Людей, наши корреспонденты працуюць каля метро Пушкинская. Давайте зазернем, что там адбываецца цяпер. Што ж, спадарства, гэта быў не зусім стрым, это быў пералік таго, што відэапералік таго, што адбываецца адбывалася сёння у нашай краіне, а таксама в іншых краінах, частках свету, дзе падтрымліваюць мірны, падкрэслена, мірны пратэст беларусаў. Безумоўна, спадарства, што і да метро Пушкінскай, і ў іншыя месцы сталіцы, і ў іншыя беларускія гарады сёння мы будзем пераносіцца, бо наш жывы эфір распачаўся і няспынна мы будзем працаваць цягам доўгіх гадзінаў ажно. Колькі трэба? Колькі трэба, так, сапраўды. Пакуль адбываюцца падзеі на вуліцах беларускіх гарадоў, мы знаходзімся ў эфіры, толькі змяняемся тут у гэтай студыі. Паспрабуем цяпер паглядзець, што адбываецца ў Гомелі, дзе знаходзіцца наша калега Ларыса Шчыракова, і ўжо цяпер ёсць карцінка, спадзяемся. Так разумею, Ларыса з намі на сувязі. Калі так, то Ларыса, вітаем. Дзе ты знаходзішся і што адбываецца цяпер? Што ж, мы чакаем у любы момант або Ларысу, або карцінку з Гомеля за стрымам. Я толькі караценька дам апдейт па апошніх сённяшніх падзеях. І мне паведамляюць, што мы гатовы паказаць стрым з Гомеля, то, спадарства, давайте яго і пакажам. Никаким. Если даже они прибегнут к каким-то невероятным фальсификациям, все равно история никогда не смирится с тем, что произошло, и правда истории восторжествует. Это мое глубокое убеждение, мое просто человеческое просьба человека, который в Беловежской пушке подписал. Просто легкие тэхнічныя праблемы у нас, але я ўпэўнены, мы іх бліжэйшы час вырашым, вернемся або ў Гомель, або ў Пушкінскую, на вуліцу Пушкінскую у сталіцы. Па ўсёй краіне праходзяць акцыі салідарнасці, жанчыны зноў становяцца ў ланцугі падтрымку мірнага развязання гэтых вельмі цяжкіх падзеяў. Але перадусім, канешне, самая галоўная падзея сённяшняга дня тое, што вельмі важныя беларускія прадпрыемствы абвесцілі страйкі. Страйкі па ўсёй краіне, і вось такая маланка, гэта страйкуе МАЗ, страйкуе
БелАЗ, вядомае прадпрыемства не толькі ў Беларусі, але і далёка за межамі нашай краіны. Так, прычым страйкуюць не толькі ў Менску, як паведамляюць калегі, на пратэст выйшлі прадстаўнікі гродна-жылбудаўніцтва, яны патрабавалі ад кіраўніцтва тлумачэнняў, чаму мірных людзей збіваюць на вуліцах горада. У адказ кіраўніцтва сказала, што гэта правакацыя. Супрацоўнікі, натуральна, не паверылі, але спадарства мне ўжо паведамляюць, што праблема вырашаная. Мы гатовыя вярнуцца ў Гомель да нашай Ларысы Шчараковай. Ларыса Шчаракова спрабуе размаўляць у Гомлі з людзьмі. Гэта вуліца Савецкая, цэнтр горада. Мы бачым парк Грамыкі, у якім таксама збіраюцца людзі, і святар, які выйшаў і заклікае спыніць гвалт. Фотаздымак гэтага святара абляцеў сёння сацыяльныя сеткі. Паколькі спадарства мы даем трансляцыю праз Facebook, праз сацыяльныя сеткі, мы не маем гуку з Гомля, але, напэўна, там вельмі шумна і гучна, бо бачым вельмі шмат людзей. Картинки, так, десяткі жанчын, дзяўчын з кветкамі ў руках, як і учора, мірна ідуць па вуліцах цудоўнага горада Гомеля. Спусцім мы хутка зможам. Горад над Сожам, каля цырку учора збіраліся людзі. Гэта таксама вельмі блізка каля цырку. Зрэшты, вось вуліца Савецкая, парк Грамыкі, адразу за ім знаходзіцца вуліца Пушкінская, таксама Пушкіна. Яна называецца ў Гомлі, і там таксама гомельскі тэлецэнтр, адкуль таксама ідуць навіны пра збор ураджаю вельмі часта, і сёння ізноў накрывае хваля зыходзячых з БТ. У нас вельмі шмат вядоўцаў зыходзіць з БТ, і пад Белтэлерадыёкампаніяй у Менску таксама сёння людзі пратэстуюць. Як мне падказваюць, вось вы толькі што бачылі, як наша Ларыса размаўляла са святаром, который страціў працу сваёй грамадзянскай пазіцыі, і, я так разумею, мы можам паказаць кароткую размову з ім. Меня вот в этой ситуации страшной, кошмарной, которая сейчас происходит в нашей стране, не радует тот момент, как люди чувствуют единство, и незнакомые даже между собой люди улыбаются друг другу, помогают, там, приносят еду, там, цветы вчера девушкам дарили, и всячески поддерживают. В Минске, конечно, ужас, и когда люди открывают подъезды, готовят средства для оказания первой помощи. И за это получают пулями в окно и гранатами светошумовыми на балкон. Вчера было сообщение, или позавчера, когда ребенок спал, ему в комнату, в спальню залетела эта шашка, упала где-то там рядом. И когда таранят танками автомобили, в которых дети находятся, даже если не дети, если просто там белорусы ездят, когда ОМОН дубинами лупит, ну, это видно на кадрах, бегут мимо припаркованных машин и просто их калечат и занимаются вандализмом. Очевидно, у государства есть некий карт-бланш на насилие над народом и считают нас рабами тоже или крепостными. Это не должно так быть. Христос не пришел устанавливать какую-то вертикаль власти. Христос пришел для того, чтобы быть с людьми, освободить и рассказать нам о свободе, что мы друг к другу должны относиться с уважением, несмотря ни на какие политические взгляды. Люди просили одного: проведите честные выборы и честно посчитайте и покажите нам. Если, как говорили представители объединения «Честные люди», если победит Лукашенко, и мы это увидим, мы согласимся с этим. Но сейчас видно по тем протоколам, которые появляются в сети, их множество. Протоколы, подписанные комиссиям, которым аплодировали уже в ночи избиратели на этих участках, где показаны честные реальные цифры. И также видим реакцию на несправедливые протоколы.
И также есть масса протоколов, но их десятки, пока нам известны, не подписаны членами комиссии. Также есть аудиозаписи совещаний, где учат членов комиссии, как нужно заученные цифры называть. Также есть записи из Витебска, когда комиссия нарисовала в кавычках неправильные цифры, и победила Тихановская, пришел глава там какого-то района, там я уже не знаю, пришел какой-то начальник, и их в очень серьезном формате заставлял переписать этот протокол. Это все сейчас есть. Это не 2010 год, когда информации очень мало. Сейчас люди это все видят, и люди выходят за свою свободу. Гэта быў Гомель, вуліца Савецкая, піянерскі сквер каля помніка Грамыкі спадарства. А таксама вельмі шмат пытанняў ад вас, як можна дапамагчы людзям, якія церпяць цяпер ад пераследу, а таксама як можна дапамагчы незалежным журналістам. Мы стварылі адмысловы гузік, кнопку на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu, гузік help, туды можна заходзіць, яна гэтая бачная кнопка, націскаеце, і ўся інфармацыя будзе бачная. І гэтая дапамога будзе пераказвацца і на выплату штрафаў, і на дапамогу і журналістаў, і актывістаў, і пацярпелых людзей. Іх большасць. Кожны з нас проста беларус цяпер, незалежна ад таго, чым мы займаемся. Так, пацярпелых журналістаў лік ідзе на дзесяткі, на нашых калегаў, не толькі з Белсату, ідзе натуральнае паляванне, інакш гэта не назваць. Тым часам я мушу адскачыць, так сказаць, да апошні вельмі важны. Навіны супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта, як ён сябе называе, Александр Лукашэнкі, Артём Праскаловіч толькі што напісаў заяву аб сыходзе. Прычыну не патлумачу, але я думаю, здагадацца мы можам. Таксама ізноў жа сёння галоўныя падзеі гэта страйкі на вялікіх прадпрыемствах. МТЗ выйшаў абмеркаваць сітуацыю ў краіне, Белкарт бастуе, таксама горадня Азот выходзіць на мазе, людзі крычаць выбары, ну і безумоўна ў жодзені падзеі, якія адразу гэтыя страйкі ўзмацняюць, гэта Белац, які страйкуе. І гэта самае галоўнае, што сёння адбываецца. Ну і, канешне, тысячы беларусаў выходзяць на вуліцы на абсалютна мірныя акцыі. Прычым не толькі прадпрыемствы. У Менску лекары навукова-практычнага цэнтру кардыялогія кажуць, што калі працягнуцца акцыі гвалту з боку сілавікоў, то яны прыпыняць усе планавыя аперацыі. Болей за тое, сёння о 16-й гадзіне беларуская станцыя медычнай дапамогі пачынае забастоўку. Яны патэлефанавалі ў прыватную клініку, адну з прыватных клінікаў з папярэджаннем. Таксама спадарства, што датычыць белтэлерадыёкампаніі, то сыходзяць адтуль адзін за другім супрацоўнікі. Напярэдадні стала вядома, што Зорка Перлін так сышоў, ягонае шоу «Макаёнка 9», так, вядомае. Адметна, што ён сышоў пасля таго, як яго паставілі правесці ранішнія навіны з усімі гэтымі расповедамі пра баевікоў, наркаманаў і гэтак далей. Таксама адзін з тэлевядучых, які веў навіны, дзе ў той час, калі збівалі людзей на вуліцах і забівалі, ён распавядаў пра зборкі ўраджаяў, таксама сышоў. Сёння стала вядома, што прапагандыст Зміцер Семченка, які казаў неаднаразова, што фейкі незалежныя журналісты падаюць, ён таксама не выйшаў на працу, таксама страйкуе, але яму заяву на звальненне чамусьці не падпісваюць. Думаю, што яшчэ спатрэбіцца. Асобы творчыя падтрымліваюць мірныя пратэсты. Спадарства, вашай увазе зварот вядомага гурта «Навібэнд». Привет, мы Ксюша и Артем, группа «Навибэнд». Вот уже 4 дня в нашей любимой стране происходит ужас. Ужас, за которым наблюдает вся планета. Ужас войны. Есть погибшие, сотни раненых, тысячи задержанных. Мы умоляем вас, остановите это насилие. Прекратите. Мы решили записать это видео, потому что нами движет любовь. Всем народам Беларуси, даже после 4 дней кошмарного и ничем не оправданного насилия, все равно движет любовь. И эту любовь не украдет у нас никто. А что движет вами? У ненависти нет будущего, а у любви есть. Мы всегда дарим любовь своим слушателям. Мы дарили любовь всей Европе, представляя на международной арене нашу с вами страну.
наши традиции и нашу мову. Мы дарили любовь и вам на ваших праздниках. Разве мы не заслуживаем любви от вас? Сегодня у меня день рождения. И все, о чем я прошу, прекратите жестокость и насилие над простыми людьми. Мы уверены, среди вас много светлых, настоящих, мужественных людей с честью и достоинством. Вероятно, многие из вас боятся наказания за неповиновение, но народ Беларуси никогда не даст вас в обиду. А расплата за войну не с боевиками, не с террористами, а с мирными, светлыми и ни в чем не повинными людьми будет намного хуже. Мы... Некие помехи напрыканцы звароту з'явіліся. Сапраўды цяжка уявіць, што як бы рушыць гэтымі людзьмі, которые збіваюць безабаронных нават не пратэстоўцаў, а просто мінакоў на наших беларускіх вуліцах. Людзі ў чорным, якія нападаюць на людзей, якія нападаюць на дзяцей, нападаюць на аўты, стаяць на вуліцы і просто дубінкамі разбіваюць шыбы ў аўтамабілях. Сёння таксама стала вядома пра тое, што сілавікі ўварваліся ў офіс Яндекс таксі. Пытанне, навошта яны гэта робяць, пакуль адказу няма. Вы, спадарства, нам паведамляеце, што сёння ладзіцца акцыя, чарговы пікет о 19 гадзіне ў Таронта. Беларусы Канады ладзяць сваю акцыю падтрымання. Зрэшты, калі мы ішлі на працу, то тут пад нашым будынкам побач месціцца таксама будынак Еўракамісіі, Еўрапарламенту. Беларусы распачалі бестэрміновую галадоўку з патрабаваннем прызнаць Святлану Ціханаўскую прэзідэнтам і не прызнаваць Александра Лукашэнкі абраным прэзідэнтам. Савецкая Беларусія сёння ўжо павіншавала кіраўніка з пераабраннем. Можете поправить, дадаць, што толькі што сілавікі сышлі з Яндекс таксоўкі, ну, напэўна, знайшлі, што хацелі, або не знайшлі. Цяжка патлумачыць гэтае дзеянне. Спадарства, на месцы смерці пратэстоўца, імя которого нам невядомае, толькі МУС паведаміў, што ён быў неаднойчы асуджаны і лесні забойца, аднак пры гэтым не паведамляе яго на імя. Нягледзячы на спробы сілавікаў прыбраць такі народны мемарыял, з'яўляюцца кветкі. Прыходзілі нават дыпламаты, которые працуюць у нашай краіне. І, спадарства, давайце паглядзім, як гэта выглядала сёння ў Менску на месцы смерці пратэстоўца. Добрый день, с вами у напростном эфире телеканал Белсат. Мы ведем свою трансляцию з Менску. Проспект Пушкина, станция метро Пушкинская. Зараз тут прадстаўнікі амбасадаў еўрапейскіх краінаў завіталі, каб ускласці кветкі на месцы брутальных падзей апошніх дзён. Кветкі, каб аддаць даніну памяці загінулым і параненым падчас апошніх падзей, падчас пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Бачым, што зараз ускладаюць кветкі амбасадар Нідерландаў. Бачым тут амбасадара Польшы, амбасадара Францыі, амбасадараў амаль усіх еўрапейскіх краін і не толькі еўрапейскіх. Нагадаю, што менавіта тут, на Пушкінскай плошчы, быў забіты першы з пратэстоўцаў. Пасля была пацверджана смерць яшчэ аднаго пратэстоўца ў Гомлі. Спасибо!
Постоянный представитель Соединенных Штатов Америки. Если не амбассадор, а только представитель Соединенных Штатов Америки, Укслава Каскама в Швеции. На наступную раніцу після гэтых кровавых падзеяў тут побач з выхадам з метро пачаў расці народны мемарыял. Людзі штохвіліну неслі кветкі, але кожную ноч супрацоўнікі сілавых структураў займаліся ягоным знішчэннем. Гэта не спыняе людзей. З кожным днём акцыі салідарнасці тут усё мацней. Зараз мы бачым, што вельмі шмат людзей вакол. Ланцуг солідарнасці працягнуўся да самай станцыі метро Спартыўная, і гэта далёка не адзіная такая акцыя. Сёння у кожным раёне хіба што адбываюцца такія ланцугі солідарнасці. Бачым зараз, што прадстаўнікі дыпмісій пакідаюць месца, дзе была першая ахвяра, ідуць далей уздоўж ланцуга салідарнасці пад воплескі беларусаў. Прадстаўнікі еўрапейскіх дэлегацый, еўрапейскіх дыпмісій, не толькі еўрапейскіх, пакідаюць месца акцыі салідарнасці каля метро Пушкінская. Зараз мы бачым, што тут дакладна некалькі сотняў чалавек. Магчыма, менавіта нават у гэтым раёне каля 1000. Людзі прыйшлі з кветкамі. Людзі прыйшлі ў знак салідарнасці з пацярпелымі і каб выказаць свой супраціў гвалту, сказаць сваё рашучае не таму беззаконню, якое апошнія дні адбываецца ў нашай краіне. Нагадаю, што па выніку 4 дзён акцыі пратэсту забіта 2 чалавекі, дзесяткі паранены. Прыходзіць інфармацыя, што шмат хто знаходзіцца ў цяжкім стане. Больш за 6000 затрыманы. Неабыякавыя беларусы распачалі збор ахвяраванняў, збор сродкаў на дапамогу затрыманым і пацярпелым падчас акцыяў пратэсту. На нашым сайце belsat.eu вы таксама можаце знайсці інфармацыю пра тое, якім чынам можна дапамагчы апошнія дні. Сачыце на сайце падарожніку, в сацыяльных сетках. Закликаю подписываться на телеграм-канал Белсат, на сетки Facebook, ВКонтакте, Одноклассники. Мы адзіныя і нас не стрымаць. Так написано на адным з
букетаў кветак, якія склалі тут на месцы народнага мемарыялу. Вітаю вас. Тут сёння былі амбасадары еўрапейскіх краін, США, Японіі. Што для вас значыць вось тое, што гэта акт солідарнасці? Весь мир видит, что здесь происходит, и мы рады, что за нас все переживают, с нами все солидарны. Они нас очень поддержали. А як вы думаеце, чым гэта ўсё скончыцца? Победой, конечно. Ці магчымы нейкі зварот да сітуацыі, якая была да 9? Не, уже немагчыма. Немагчыма. Дзякуй вялікі. Вы бачыце і чуеце, колькі аўтамабілістаў падтрымліваюць гэты ланцуг салідарнасці. Ось такі пранікненны спеў купалінка ад адной з удзельніц сённяшняй акцыі. Быць беларусам гонар, кажа адзін з плакатаў, якія тут прынеслі. Скажыце, вось сённяшні візіт амбасадараў, прадстаўнікоў дыпмісіяў, што ён для вас значыць, што ён значыць для Беларусі, на ваш погляд? На мой погляд, гэта значыць, што увогуле весь свет зараз ведае, што адбываецца тут у маёй краіне. Мне сорамна, што гэтыя людзі ва ўладзе. О нас, о Беларуси очень мало кто знает. Эта информация не заставляется достоверной. Но мы надеемся, когда все выйдут из тюрем, все ребята, которые покалечены, он будет ему не только трибунал, его четвертовать, наверное, народ будет. Дякую вам. Вось такія меркаванні можна пачуць тут у ланцугу салідарнасці. Вельмі шмат людзей. Гэта хіба адна з асноўных кропак сёння гэтых негвалтоўных мірных акцыяў. Тетя Наташа что же сходила у себя. Зараз, спадарства, ў гэтай хвілі, як паведамляюць нашы карэспандэнты, на месцы народнага мемарыялу каля 1000 чалавек, 1000 неабыякавых менчыкоў прыйшлі туды. А некаторыя сыходзяць з працы, працягваюць сыходзіць з працы супрацоўнікі дзяржаўных медыяў. Так,
корреспондент БТ «Беларусь-1» Александр Лучонок звольнился и написал в своем инстаграме наступное. Вся информация, которая транслируется по телебачению, докладно выверенная. Есть конкретная тактика планирования, стратегии уздзейнічаць на ваши розумы. Основная мета – осторожно, да ненавязливо казаць людям, что наша краіна не находится у застоі. Калі ў нейкай сферы ці галіне правал для зглажвання вуглоў, удар на себе прымае мясцовая вертыкальна, пісаў спадарства корреспондент «Беларусь-1» Александр Лучонок. Не толькі ён сышоў таксама спадар Горбач, журналист Дзяржаўнага інфармацыйнага агентства Белта. Павел Горбач, прабачце, Павел Горбач сышоў з Дзяржаўнага інфармацыйнага агентства Белта. Вы, спадарства, працягваеце пісаць смс-паведамленні з прозвішчамі, бо некаторыя бацькі не могуць знайсці сваіх дзяцей ужо 4-й дзень. Нагадваем, што спіс праваабарончага цэнтру «Вясна» ўвесь час папаўняецца, і там таксама напісаныя месцы. Калі вы у Google просто упішыце праваабарончы цэнтр «Вясна», то гэты спіс можна таксама знайсці. І вось вы даслалі нам. Мы знайшлі ў спісе, мы не будзем называць прозвішчы, гэта Ілля Олегович, Максим Александрович і Артём Владимирович. Вось у нашых смс-паведамленнях гэтыя ўсе асобы знаходзяцца на ахрэсце. Прынамсі, так у спісе «Вясны» адзначана. Менск, цэнтр правапарушэнняў на ахрэсціна. Але вось Дмітрый Миколаевич, яшчэ вы пыталіся, яго ў гэтым спісе мы не знайшлі. Няма такой асобы. Спадарства, праваабарончы цэнтр «Вясна» або «Вясна 96», там две вялікія табліцы в Excel. Адна па рэгіёнах, другая па Менску. Прычым яны ўвесь час дакладняюцца, там з'яўляюцца нейкія каментары адносна затрыманых. А гэта, спадарства, што ў гэтыя хвіліны адбываецца ў нашай сталіцы? Калегі з Радыё Свабода паказваюць нам. Бачым шмат людзей, якія выйшлі з кветкамі, з балёнікамі і паказваюць, што гэты пратэст з'яўляецца абсалютна мірным. Гэта варта падкрэсліваць. Бачым, што гэта Баранавіча, так? Радыё Свабода дае карцінку з тых падзеяў, якія адбываліся цягам сённяшняга дня, бо па ўсёй Беларусі мы можам назіраць вось гэтыя акцыі, якія прыцягваюць людзей розных прафесіяў. Людзі пакідалі свае працоўныя месцы, бо страйкі таксама, варта падкрэсліць, ахапілі асноўныя беларускія прадпрыемствы. МАЗ, БелАЗ, горадня Азот. Працаўнікі выйшлі на страйкі. Працаўнікі патрабуюць вярнуць скрадзеныя галасы, і пакуль што ніякія размовы не пераконваюць людзей у тым, што іхныя галасы не скралі. Людзі патрабуюць новых справядлівых выбараў. Далучыўся толькі што Белкарт з горадні. Стаіць вялікі натоўп каля ўваходнай на прадпрыемства. Так, людзі намагаюцца размаўляць са сваім кіраўніцтвам, але з таго, што мы ведаем, кіраўніцтва ў некалькіх выпадках, прынамсі на Гродна-Прамжилбуде, распавядала, што нічога ў краіне не адбываецца, гэта все правакацыі, і сілавікі проста ахоўваюць парадак. Аднак людзі ўжо ўсё бачаць. Ужо з'явіўся ў краіне інтэрнэт, відаць, больш як на 2 дні блакады не хапіла. Бо гэта таксама каштуе, і каштуе нямала. А ўжо цяпер давайце паглядзім, як выглядаў сёння страйк на МАЗе. ГАИ бандиты переодетые! ОМОН переодетый в ГАИ! О чем говорит? Скоро ездит тоже ОМОН! Убивает людей! Механически подтянулся. Мы боимся выйти на улицу, сколько можно. Завтра в 12 ответ. Здесь 12. Все, хорошо, серьезно. Завтра в 12. Если не будет никаких ответов, в понедельник еще лучше. Нас будет еще лучше. Что понимаете? Понимаете, что с Беларуси я не шучу. Вы не думаете, что почему я боюсь? Я уже не боюсь.
Что же наговорил? Наболело просто. Он рядом, я бы тоже сказала. Я бы сказала, бы, ты меня не услышишь. Это пока только сегодня чуть-чуть пришли. Это так. Завтра к 12, серьезно. Поддержка, блядь. На вас До 12 не работает. Наоборот. Живе Беларусь! Акрамя прадпрыемстваў далучаецца універсітэт. Далучусь так, што універсітэт з майго роднага горада, з горадні, выкладчыкі ды супрацоўнікі універсітэту імя Янкі Купалы выступілі з асуджэннем фальсіфікацыяў ды гвалту і пачалі выходзіць з дзяржаўных прафсаюзаў. Нагадаю, што ў гэтым універсітэце на працягу многіх гадоў практычна праводзілася чыстка незгодных выкладчыкаў, незгодных з палітыкай дзяржавы. Таксама выходзяць медыкі, працаўнікі хуткай дапамогі, горадня Азот і МТЗ, трактарны завод. Ёсць таксама у нас карцінка з трактарнага заводу, як адбываўся страйк. Давайте паглядзім. Таксама мы паведамлялі пра горадню Азот, дзяржаўныя СМІ, пра дзяржаўныя тэлеграм-каналы кажуць, што ніякага страйку няма. Супрацоўнікі горадня Азот тлумачаць, што бальшыня тэхналагічных цэхоў проста не можа спыніць працу за непрерывнага працэсу вытворчасці. Інакш адбудзецца тэхналагічная катастрофа, аднак праходзяць на горадня Азоце сходы рабочых і неключавы персанал абвяшчае гатовасць да страйку. Таксама горадня Жылбуд далучыўся да страйку і ўжо цяпер маем відэо і можем яго паказаць. Смотрите, стоят здесь наши директора, начальники. И вот посмотрите картина, с чего у нас получилось. Никто не стесняйтесь. Сейчас поднять руку за Леонида Лукашенко. Показывайте, поднимайте руки, не стесняйтесь. Никто не ущемляет ничего. А кто проголосовал за Тихановскую? Вот вам ответ. Сапраўды, адказ людзей уражвае і ўсё адразу ясна, хто за каго галасаваў і хто ў каго скрадаў голас. Не першы раз пытаюцца на такіх сходах працаўнікоў, хто за каго галасоў. Называецца два прозвішчы толькі і, в прынцыпе, менавіта. Усё зразумела. Зрэшты, аказалася ўпершыню, што чыноўнікі, начальнікі умеюць размаўляць з людзьмі. Усе гэтыя гады да людзей ніхто неяк не прыходзіў, не выслухоўваў іх і не размаўляў, за каго яны галасавалі, бо галасаваць можна было толькі за аднаго чалавека. Так, калі перад табой стаіць натоўп сотень працаўнікоў тваіх, то адразу нейкія такія лёгкія здольнасці размоў з'яўляюцца. Наколькі я ведаю, у нас ёсць яшчэ адно відэа з Барысава, дзе даволі зрэдку праходзіць якое заўгодна палітычнае жыццё абуджаецца.
Дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў заклікае да новых выбараў у Беларусі. Майк Пампео заклікаў правесці выбары ў прысутнасці міжнародных назіральнікаў. Акрамя такіх далёкіх краінаў адгукнуўся першы прэзідэнт незалежнай Украіны. Леонид Кравчук, калі коротка, заклікаў, цытата, «Прэзідэнт Лукашенко, спыніце кровапраліцце». Першы прэзідэнт Украіны нагадаў, што ў нас у Беларусі пахаваны ягоны бацька, які абараняў сваю зямлю ад нацыстаў у часы Другой сусветнай вайны. Ён падкрэсліў, што не проста абураецца, а падкрэсліў, што, цытата, «Я нават не абураюся, а проста прашу ды умаляю». Дзяржсакратара Злучаных Штатаў Майка Пампео можам паслухаць цяпер. Нам давядзецца працаваць з гэтым. Мы былі неверагодна занепакоеныя гэтымі выбарамі і глыбока расчараваныя, што яны не былі больш свабоднымі і справядлівымі, чым папярэднія. Мы ўжо бачылі такія паводзіны раней. Цяпер мы бачылі гвалт і ягоныя наступствы. З мірнымі дэманстрантамі абыходзіліся так, як яны не заслугоўваюць. Мы яшчэ не вызначыліся, якой будзе адпаведная рэакцыя, але будзем працаваць з нашымі еўрапейскімі сябрамі, свабодалюбівымі сябрамі тут, якія гэтаксама занепакоеныя падзеямі. Мы хочам добрай будучыні для беларускага народу і будзем чыніць адпаведныя дзеянні. Спадарства, ёсць смс-паведамлення. Вы пытаецеся, што ў Вайберы з'явіўся нейкі аўдыёзапіс, які распаўсюджваецца сярод людзей, і што мы пра гэта можам сказаць. Які вы аўдыёзапіс маеце на ўвазе? Калі тое, што нібыта з заўтрашняга дня ўсіх будуць праслухоўваць, вось такая інфармацыя таксама з'яўлялася, то тут мы можам падкрэсліць, што ўсіх праслухаць 9 мільёнаў ці 10 мільёнаў беларусаў немагчыма. Трэба яшчэ столькі ж супрацоўнікаў, которые будуць сядзець і слухаць гэта ўсё. Не хопіць ніякіх супрацоўнікаў, каб слухаць усе гэтыя аўдыё запісы ці праглядаць вашыя нейкія паведамленні ці яшчэ штосьці. Пагэтаму гэта абсалютнае запужванне, застрашванне, чым, уласна кажучы, і займаюцца ўлады ўвесь час. Калі ж вы маеце на ўвазе штосьці іншае, то калі ласка дашліце гэты аўдыёзапіс ў наш бот у Тэлеграме або ў нас на сайце таксама ёсць форма падзяліцца навінаю. З задавальненнем пракаментую, калі гэта штосьці іншае. Ствараем навіны разам, пагэтаму, калі ласка, інфармуйце, пішыце, мы да ўсяго прыглядаемся, спраўджваем, тэлефануем да кантактаў, якія вы падаеце, і даведваемся, ці гэта інфармацыя праўдзівая ці не, бо у інфармацыйным хаосе можна, конечно, цяпер вельмі памыліцца. Ты казаў пра здольнасць некаторых кіраўнікоў, прадпрыемстваў размаўляць з людзьмі, а вось, аказваецца, і праваахоўнікі адкрываюцца такія здольнасці. Толькі што з'явілася паведамленне пра тое, што кіраўнік УВД Гарадзенскай вобласці Вадзім Сіняўскі папрасіў прабачэння ў працаўнікаў Хімвалакно. Далей цытата. «Мне сорамна за дзеянні некаторых нашых супрацоўнікаў, але ў нас не было іншага выбару. Мы разбярэмся, я вам абяцаю. Мы такія ж людзі, як і ўсе астатнія, мы такія ж беларусы, як і вы па крыві. Я вас не б'ю. Прабачце маіх супрацоўнікаў, калі яны зрабілі вам болюча. У горадні, у маім родным горадзе, спадарства, праваахоўнікі зрабілі болюча, прынамсі, 4-6 сотням чалавек. Это мінімальныя лічбы тых, хто трапілі за краты. У самым горадзе ўжо няма месцаў на тое, каб змяшчаць людзей. Так што не толькі ў супрацоўнікаў Хімвалакна трэба будзе прасіць прабачэння, але і ў сотень іншых гарадзенцаў. У маім родным горадзе Гомлі, у сваю чаргу, хлопец, які ехаў да сваёй дзяўчыны, затрымалі, не вярнуўся і ўжо ніколі не вернецца жывым, бо хлопцу стала дрэнна і ён памёр, а маці не паказалі нават цела. Яму было 25 год. Можа быць сорамна, можа быць не сорамна, але ёсць рэчы, якія ўжо нельга вярнуць і адвярнуць. А з намі цяпер на сувязі наш карэспандэнт Арцём Лява, які быў сёння таксама на акцыі хуткай дапамогі, супрацоўнікаў хуткай дапамогі. Арцём, вітаем. Як выглядала акцыя, што адбывалася? З будынка, тут вялікая такая больница ў Мінску, ёсць больница з хуткай медычнай дапамогі, і амаль весь персанал, які мог в гэты час, выйшаў на вуліцу Кіжылатава і распянуўся тут на сотні метров даволі шчыльна. І люди вышли в белых халатах, сваёй адзенні больничным і з кветкамі.
аўтаматары масава сігналілі ў знак падтрымкі. Ну, як патлумачылі медыкі, яны выйшлі на знак пратэста супраць просто каласальнага гвалту, вот, ну, вялікі поток збітых людзей. Просто люди, медыкі нават не спраўляюцца, ледзь не плачуць, вот, хто займаецца менавіта лікаваннем вот этих травмаў. Просто, ну, как бы беспрецедентная колькасць збітых прывозяць. І што іх зусім абурыла, это вот реаниматолога их, который там працуе, таксама привезли збитым. Ось. Збивали, по его словах, там пакеты ему на голову надбивали. И, карацей, вось гэта все справокавало вот такой стихийный протест. И он был некалькі, ну, хвілін 20 доўжыўся. И теперь медики вернулись на свое працоўнае место. Ось. Зразумела, ці праваахоўнікі неяк рэагавалі, ці яны былі ўвогуле на месцы? Ніяк не рэагавалі, ніякіх праваахоўнікаў увогуле не было. Вось. Так што, ось так. Прыйшоў спакойна пратэст, а медыкам сапраўды трэба працаваць увесь час, бо працы цяпер у іх хапае, а іх яшчэ выхопліваюць, выкрадаюць, збіваюць і пераследуюць. Таксама... Дзякуй вялікі, Артём, за твою інфармацыю. Гэта быў Артём Лява з Менску. Таксама у мяне ўзнікае пытанне ў гэтым усім пратэсце. Беларускі пратэст вельмі спецыфічны. Спачатку гэта была вуліца і актыўнае супрацьстаянне, але перамагчы узброеных людзей мірным дэманстрантам фактычна немагчыма. І вось гэты мірны страйк. Ціск, просто ціснуць і ціснуць. І цяпер улады пачынаюць размаўляць. Гэта працуе. Пытанне, наколькі гэтай размовы хопіць і ці з'явіцца лідар таксама вось гэтых пратэстаў, бо пакуль што такім лідарам з'яўляецца беларускі народ. І вельмі часта можна прачытаць, што гэта народны пратэст і народ з'яўляецца такім лідарам, але... Так, ніхто не чакае прыезду Святланы Ціхановскай, ніхто пра яе ўжо проста не згадае. Все ведаюць не той, што Святлана перамагла, а той, што Лукашенко безнадзейна прайграў. Прынамсі, пра гэта кажуць вынікі больш як 100 ўжо выбарчых камісіяў. Яны папублікавалі выніковыя бюлетэні, і там, калі не перамога Святланы Ціхановскай, то мінімальная перамога Александра Лукашенко, там няма пра што казаць, няма і блізка 80%, которые заявляе ЦВК. Абсалютна. Цэнтр выбаркам, зрэшты, яшчэ нічога не абвесціў афіцыйна, хаця 4 дні прайшло. Савецкая Беларусія ўжо павіншавала кіраўніка былога хіба з выйгрышам. А мы цяпер, гаспадарства, зазірнем у горадню і паглядзім, як там выглядала сітуацыя. Сёння ў горадзе адбываецца нешта неверагоднае. Прадпрыемствы фактычна спыняюць сваю працу. Магу адзначыць, што спыніла сваю працу на дадзены момант прадпрыемства Гродна-Дзяржбуд. Я быў на сустрэчы супрацоўнікаў з кіраўніцтвам. Яны сказалі, што яны будуць знаходзіцца на працоўных месцах, але не будуць працаваць. Такім чынам яны патрабуюць вызвалення усіх, хто знаходзіцца зараз у ізалятары, вызвалення палітвязняў, таксама сумленных выбараў правядзення патрабуюць і просяць спыніць гвалт міліцыянтаў. Далучыліся да пратэстаў Хімвалакно, прадпрыемства Гродна-Азот, таксама далучаюцца медыкі. Па ўсяму гораду знаходзяцца латкі салідарнасці, жанчыны стаяць з кветкамі, людзі прывозяць ім ежу, ваду, машыны сігналяць, адзін аднаго вітаюць. Нейкае такое свята проста атрымліваецца ў нас сёння. Настрой у людзей вельмі пазітыўны, людзі гатовыя да пераменаў, гэта ўсё бачна. Мне вельмі спадабалася сёння сітуацыя на тым жа прадпрыемстве Гродна-Дзяржбуд, калі працоўны мужчына, звычайны будаўнік, запытаўся сабраўшыся, хто галасаваў за Александра Лукашенку. Падняла толькі 3 чалавека рукі. Гэта было кіраўніцтва. Все астатнія паднялі рукі за Ціхановскую. Вось, калі ласка, знакаміты гэты мем пра 3% і пра 97%. Асноўнае патрабаванне наступнае. Першае, прыпыненне гвалту з боку міліцыянтаў у дачыненні да мірных дэманстрантаў. Другое, вызваленне ўсіх затрыманых. І трэцяе, правядзенне сумленных выбараў. Пералік галасоў сумленна. Кіраўнік гарадзенскага гарвыканкама Мечыслав Гой
цэлы дзень сёння носіцца па ўсіх прадпрыемствах і спрабуе збіць пратэсную хвалю. Аднак абяцае, што будуць выплачаны заробкі, што разгледзяць іх прапановы і гэтак далей. Пускаюць пыл у вочы такім чынам, што кажуць, які у нас прыгожы горад, якое у нас мірнае неба над галавой, але людзі на гэта не вядуцца, людзі адмаўляюцца падпарадкоўвацца, калі іх просяць разысцісь. Людзі чакаюць, што іх патрабаванні будуць выкананыя. Гарадзінцы спадарства сапраўды вельмі добра ведаюць, што іх прыгожы горад, я магу это пацвердзіць сам з горадні. Цяжка не пагадзіцца з высокім чыноўнікам, што у нас цудоўны горад. Яшчэ б толькі бандіты ў форме перасталі збіваць мірных людзей, было б все проста ідэальна. І на вайсковай тэхніцы пераязджаць аўты, у якіх церпяць дзеці. Вось, каб гэтага ўсяго не адбывалася, то было б увогуле цудоўна. Маем відэа з хімвалакна, які таксама страйкуе. Давайте паглядзім. Дорогие товарищи, я проголосовал за президента Лукашенко. Я лично проголосовал. Какое мнение вы от меня еще хотите услышать? Кто проголосовал за Лукашенко? Поднимите руку. А сейчас кто проголосовал за Тихановскую? Я сейчас объясню, почему это происходит. Забрали голоса! Дайте мне теперь сказать на эту тему. Я хочу сказать, то, что каждый голосовал по своему, и за кого голосовал, он отдавал свой голос, да? А теперь, когда произошла это... Нет, я хочу сказать то, что произошло применение силы. И я сейчас хочу сказать, что все теперь поменяли свое мнение. Поэтому неправда, все меняют. Вось такія выказванні з хімвалакна так не пераконвае. Вы пишете смс-паведамленне. Белорусы креативный народ. Сегодня 18:00 на участке 29 Советского района Минска встречались избиратели. Встречаются избиратели, они купили цветы, свечи и венки, на которых написали: «Здесь похоронены наши голоса». Венки и цветы будут возложены на ступеньках избирательного участка. Зрэшты, таксама вучні некаторыя вяртаюць свае медалі, узнагароды ў школы і звяртаюцца таксама з такімі не надта прыемнымі зваротамі да настаўнікаў, якія удзельнічалі ў фальсіфікацыях. Таксама прапаноўваеце зрабіць такі флэшмоб спадарства, каб усе тыя людзі, якія пацярпелі ад чарнушнікаў, прайшліся калонамі па вуліцах беларускіх гарадоў і паказалі, як выглядаюць дзеянні гэтых людзей у чорным. Прынамсі 6 тысяч, паводле афіцыйных паведамленняў Міністэрства ўнутраных спраў, затрыманых было за апошнія 3 дні. 6 тысяч беларусаў. Тым часам мы працягваем спраўджваць інфармацыю пра магчымыя страйкі на прадпрыемствах у Беларусі. З намі на сувязі наша адважная Діяна Радкевіч. Яна працуе цяпер на Белазе. На Белазе ў Жодзіне і туды пераносімся. Діяна, ты нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, што адбываецца на прадпрыемстве цяпер? Так, прывітанне, трошкі дрэнна чую, паўтарыце, калі ласка, пытанне. Распавядзі, што адбываецца на прадпрыемстве. Ці звесткі пра страйк праўдзівыя? Пакуль што на мерапрыемстве нічога не адбываецца, таму што ўвогуле страйк, так, людзі выйшлі да Белазу, то бок прадстаўнікі Белазу выйшлі, але на тэрыторыі Белазу. Праўда, што каля сабраліся таксама каля прыкладна 200 чалавек жодзінцаў, якія прыйшлі падтрымаць супрацоўнікаў. Спачатку да іх выйшлі ідэолагі, каб там паразмаўляць з супрацоўнікамі, а гэта, у прынцыпе, нічога не дало. Хутчэй гэта былі заклікі скончыць пратэст, але пазней да супрацоўнікаў Белазу выйшаў мэр гораду, так, і у выніку дамовіліся яшчэ раз сустрэцца о 8 гадзіне каля гандлёвага цэнтру Хрым. А якія былі патрабаванні? Якія былі патрабаванні рабочых? Діяна, чаго патрабавалі рабочыя? Так, чую.
Работники патрабавалі таго, каб адбыліся новыя выбары, таксама каб так, выбачаюся. Діана? Хіба маем Діана, ці все добра? Скажи, калі ласка. Выбачаюся, чуеце мяне? Так, цяпер чуем. Якія былі патрабаванні рабочых? Так, добра, то... Алло? Діана, мы тебе чуем. Нейкія праблемы з сувяззю ўсё ж такі. Безумоўна, у жодзіне гэта была вельмі важная навіна. На Белазе страйкуюць працаўнікі, і відэо можна было таксама пабачыць у сеціве, калі калоны працаўнікоў ідуць праз тэрыторыю завода. Гэта, канешне, уражвае. МТЗ, таксама МАЗ, горадня Азот, медыкі беларускія, горадня Жылбуд і іншыя прадпрыемствы, цэлы шэраг людзі страйкуюць. Пералічваць, я толькі удакладню пра БелАЗ. Заўтра страйку. Заўтра страйку не будзе, таму што заўтра, 14 жніўня, на прадпрыемстве БелАЗ абвешчаны выходны, паведамляе Радыё Свабода, каб у рабочых, маўляў, не было спакусы, ды магчымасці ў выходны-то арганізоўваць страйк. То бок робяць усё, каб паказаць, што ўсё спакойна. З'яўлялася нават інфармацыя, што тое, што кіроўцы гудзяць, прадстаўніца Мусчамаданова заявіла, што гэта планавае гудзенне. Гудок, месяц гудка неякага. Ну што ж, калі у нас месяц гудка, то гаспадарства што застаецца, акрамя таго, як гудзець? А вось ваше смс-паведамленне з пытаннем, дзе Лукашенка і дзе сілавікі, чаму нікога няма? Ну, акурат сілавікоў вельмі добра бачна на вуліцах беларускіх гарадоў. У чорных сілавікі занятыя тым, што збіваюць мірных беларусаў. А вось дзе Александр Лукашенко, гэта сапраўды пытанне, бо нават сёння на нарадзе, дзе уставалі адзін за другім розныя высокія прадстаўнікі дзяржслужачыя і свае справаздачы складалі, кадраванне было такое камерай... Это было вельмі цікавае фото. Камерай, каб не было бачна, што там кіраўніка няма ў крэсле. Нібыта все всталі і са справаздачай звярталіся. Праўда, пасля гэта тэлеграм-канал Пу-1 удакладніў і апублікаваў відэа, не ці сённяшняе, ці ўчорашняе, з Александром Лукашенком, дзе ён распавядае, што вось-вось падключыць атамную электрастанцыю да энергасістэмы. Уже ніхто не верыць у тое, што Александр Лукашенко, калі нават з'яўляецца нейкім відэо, што гэта відэо актуальнае, бо вельмі часта невядома, дзе яно запісанае, калі яно запісанае, у якіх умовах. Не хапае толькі, каб газету трымаў з датай Александра Лукашенко. Вось савецкую Беларусію мы прапануем яму ўзяць у рукі і трымаць. З віншаваннем для яго. Тым часам, што актуальна ад экспрэса, тое відэа, которое можам паказаць цяпер, відэа са страйку на МТЗ вашай увазе. Уходи! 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 Спадарства, смс-паведамлення ад вас. Вы пішыце, што наконт таго, дзе Лукашенко. Лукашенко альбо ў Маскве, альбо яшчэ кудысьці з'ехаў. І таксама яшчэ адно смс-паведамленне, што супрацоўнікі КДБ хіба займаюцца тым, што цяпер вывозяць матэрыяльныя каштоўнасці золата з Нацыянальнага банка. Іл-62 з грузам у паветры ляціць у Турцыю і ОАЭ. Такая інфармацыя. Ну, это все, конечно, не спраўджана. Магчыма, Александр Лукашенко сапраўды ў Менску. І сапраўды просто дрэннае фото у прафесійнага фотографа атрымалася, яго не было бачна там за высокімі чыноўнікамі. Вельмі высокае крэсла, і пагэтаму можа і не бачна кіраўніка краіны. Калі вы штосьці ведаеце пра месцазнаходжанне кіраўніка дзяржавы, пішыце, калі ласка, нам. Калі вы супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта яшчэ не звольніліся, то, гаспадарства, пішыце нам смс. Мы з задавальненнем ведаю, на жаль, пратэст, як нам паведамляюць, перастае. Відэо ёсць нейкая бойка на Нямізе ў Менску. Вашай увазе.
ДАІ таксама далучылася да людзей у чорным, альбо можа гэта людзі ў чорныя? Не сёння, не першы дзень мы бачылі. У чорным перапрануліся ў форму ДАІ, невядома. Мы бачылі відэа, калі супрацоўнікі ДАІ прыстаўлялі да галавы пісталеты матацыклістам і вельмі жорстка іх збівалі. Так што паводзіны супрацоўнікаў ДАІ ў сталіцы ўжо не першы дзень, на вялікі жаль, выклікаюць вялікія пытанні. Галіна Бакунчык, наша карэспандэнтка, працуе ў сталіцы на Прытыцкага. Галя, калі ласка, табе слова, што адбываецца ў гэтыя хвіліны? Вітаю вас. Я зараз знаходжуся так на вуліцы Прытыцкага ў Менску. Тут, я так разумею, уже некалькі гадзін доўжыцца акцыя салідарнасці, і тут сабралася вельмі вялікая колькасць людзей, якія акаляюць гэтую плошчу з усіх чатырох бакоў. Тут вялікае перакрыжаванне, і з кожнага з гэтых чатырох дарог тут стаяць людзі на кожным вуглу. Станцыя метро, да яе падходзяць такія металічныя агароджы, і на гэтых агароджах яны цалкам усе запоўненыя клеткамі, прывязаныя клеткі да гэтых агароджаў і чырвона-белыя стужкі. Людзі, якія стаяць уздоўж дарог, яны махаюць кветкамі і таксама трымаюць у руках кветкі. І людзі стаяць не толькі уздоўж этой агароджы, але на бліжэйшых узгорках, якія падходзяць з некаторых бакоў, маюць у руках балонікі белага колеру, шмат чырвона-белых сцягоў і чырвоныя балонікі. І вось так яны стаяць ужо некалькі гадзін, бо я літаральна назіраю гэта ўсё ужо некаторы час, але паведамленні пра тое, што тут збіраюцца людзі, літаральна ад раніцы былі. Калі чудна нашым слухачам, то напэўна можна таксама пачуць, якая рэакцыя машын, якія прыязджаюць міма. Тут сплашны такі поток гудкоў, і адпаведна ім вітаюць людзі, якія прысутныя. Я хочу сказаць, што не толькі гэтае месца напоўнена людзьмі. Сёння ад самай раніцы і днём вельмі шмат людзей выйшло ў самых розных месцах, і вот я пакуль даязджала сюды да гэтага месца, таксама бачыла вельмі много такіх кропак, і яны, можа, не такія масавыя о 5 гадзіне вечара, бо людзі яшчэ не ўсе вярнуліся з працы, але ўжо яны стаяць таксама з кветкамі ў самых розных месцах, у спальных мікрараёнах, што самае цікавае, што людзі, якія, звычайна цэнтр, такі цэнтр, дзе стыкаюцца ўсе нейкія актыўныя грамадскія сілы, это звычайная справа, але ў мікрараёнах там спальныя месцы, тым не менш, там таксама вельмі шмат людзей. Вось такая сітуацыя зараз на гэтую хвіліну. Галіна, мы толькі што бачылі трывожнае відэа, як супрацоўнікі ДАІ збівалі, цяжка сказаць, выглядае на тое, што выпадковых кіроўцаў ці нават мінакоў. Ці ты назіраеш такія прыклады гвалту з боку сілавікоў? У гэтую секунду не назіраю, але такое даводзілася бачыць вельмі шмат раз. Калі спыняюць машыны, спыняюць кіроўцаў і таксама іх выцягваюць, вельмі прымяняючы грубую сілу. Прычым яна не матываваная, нават невядома, у чым людзей хочуць вінаваціць, за што іх затрымліваюць. Спыняюць на вуліцах маладых людзей, правяраюць іхнія сумкі, і нават не правяраючы сумкі бяруць і захопліваюць і затрымліваюць. Невядома, што гэты чалавек ім адказаў, што ім не спадабалася. Это абсалютна нематываваная агрэсія. І яшчэ хочу дадаць, не дадала, што прысутныя тут людзі на плошчы Прытыцкага казалі, што некаторы час тут прыязджалі амбасадары краінаў Еўразвязу і таксама складалі кветкі на знак памяці загінулых. Вядома, афіцыйная версія, што адзін загінулы, але людзі кажуць, што вельмі шмат загінулых, і у тым ліку там у месцах зняволення, і тых людзей, якія былі на месцы былі забітыя. Расказваюць самыя неверагодныя, самыя жахлівыя гісторыі, якія не можна ні праверыць, ні спраўдзіць, ні адмовіць, але яны выглядаюць вельмі жахліва. Калі гэта сапраўды так,
што аднойчы мы пра гэта будзем ведаць, што насамрэч адбываецца. Галя, вось таксама сёння стала вядома, калі прадпрыемствы пачалі адно за другім абвяшчаць пра страйк, што ёсць пэўная рэакцыя, а між іншага гэта тое, што людзей паволі вельмі больш усё ж такі затрымліваюць, але часткова пачынаюць выпускаць у Жодзіне і у Менску. Ці таксама штосьці табе давялося пачуць, можа паразмаўляць з тымі, хто выйшаў, што адбывалася з імі? Ведаеце, сёння выйшла з турмы на Акрэсціна моя сяброўка блізкая, з якой мы шмат гадоў знаёмыя і сябруем. Яна рассказывала мне абсолютно выспешныя рэчы. Вот літаральна па дарозе сюды яшчэ выязджала і яна патэлефанавала мне. Яна прыйшла з бацькамі да цэнтральнага раздзелу міліцыі 2 дні таму, 10 числа, каб адшукаць непаўнагадовых дзяцей, іхніх дзяцей, якія затрымалі. І замест гэтага, каб даць інфармацыю, ўсіх гэтых жанчын забралі адначасна ў аўтазак, і ўсе яны апынуліся на Акрэсціна. Там, дарэчы, знаходзіцца і наша карэспандэнтка Алена Шчарбінская. Яны знаходзіліся в адной камеры. Так вось моя калежанка, яна распавядала, што там адбываецца просто пекла. Яны кажуць, што там просто пекла. Людзі знаходзяцца, і, дарэчы, вчора таксама размаўляла з акторам Паўлам Харланчуком, які таксама выйшаў ноччу з Акрэсціна. Яны казалі слова ў слова адны і тыя ж рэчы, што там адбываецца. У камеры на 4-6 чалавек знаходзіцца па 80-100 чалавек. Я запытала, як такое магчыма. Яны казалі, што людзі сядзелі пад рукамыйнікамі, пад ложкамі, сядзелі на кортачках, каб толькі змясціцца ў гэтым памяшканні. Там вельмі высокая тэмпература, і ім за суткі даюць булку хлеба, альбо нейкія місачкі з ежай на 40 чалавек 15 лыжак. Это при той ситуации, якая у нас існує з коронавірусом. Пакуль яны потрапляюць у камеры, яны стаять каля суток на вулиці. Павел Харланчук казаў, што яны стаялі от 4 гадзіне ночі до 19 гадзіны вечера наступного дня. Моя коллежанка Олеся казала, что их распранали догола, примушали приседать. Девчину одну завели распранутую и поставили разом с мужчинами, які так само были распрануты. Мужчину примушают пробегать амаль что согнутыми, там, летние не на руках, не на ногах, летние на четвереньках, и абсолютно распранутыми на очах ва ўсіх, і пры гэтым іх яшчэ збівалі дубінкамі. Страшна паверыць в такія рэчы, але тыя людзі казалі, якім я давяраю, якія дакладна не маглі сказаць неправду. То есть адбываецца нейкая... Моя мама, якой 86 гадоў, калі яна гэта бачыць в інтэрнэце і паказвае моя дачка, яе ўнучка, яна кажа, яна плача, яна кажа, я прайшла вайну, я такога не бачыла ніколі. Немцы ставіліся да нас шмат больш гуманна, яны ніколі не крыўдзілі мясцовае насельніцтва, яны толькі эсэсаўцы маглі прыязджаць і караць, а сваіх людзей немцы так не здзекаваліся, яна просто плача, яна ў шоку, яна кажа, я такога не ведала, што дажыву да такой сітуацыі. Сапраўды адбываюцца нейкія надзвычайныя падзеі, надзвычайныя рэчы, чаго хоча дасягнуць гэты рэжым. Ну, пытанне ідзе пра тое на забойства, на знішчэнне. Страх, прыніжэнне гэта само сабой, але не кожны вытрывае такія стрэсы і эмацыйныя, і фізічныя, якія прымяняюцца. Жанчыны гэтыя кажуць, што яны маліліся ноччу, калі чулі, як дзіка крычалі мужчыны, якіх збівалі. Яны крычалі «мамачка». Калі мужчыны крычаць «мама», то страшна ўявіць, што там адбывалася. І калі прыйшоў адзін з вызваленых, это уже таксама знаёмыя людзі казалі, калі мужчына прыйшоў вот з этой Акрэсціна, і яго пыталі, што там было, он просто плакаў.
просто плакаў. Адбываюцца проста жахлівыя рэчы. Сапраўды, Галіна, вельмі цяжкі час для ўсёй нашай краіны, таму толькі заклікаеце быць асцярожнай, берагчы сябе. Дзякуй вялікі. Гэта была Галіна Абакунчык. Як гэта ўсё назваць, апошнімі як ўражаннямі. не канцлагер у цэнтры Еўропы. Па-іншаму назваць гэта нельга, бо ўсё тое, што распавядала цяпер Галя Абакунчык, можна было да гэтай пары чытаць у кнігах успамінаў пра сталінскі тэрор. На жаль, ейныя расповеды пацвярджаюцца расповедамі. Наш калега Станіслава Вашкевіч быў кінуты ў камеру з 13 іншымі асобамі. Камера была на 2 ці там на 3 месцы. Ён таксама распавядаў, што ім на дзень давалі буханку хлеба, іх праводзілі праз так званы палачны калідор. Калі ты бежыш па калідоры, і цябе збіваюць супрацоўнікі праваахоўных нібыта органаў гаспадарства. Што цяпер адбываецца на Немізе? Там працягваюцца, так разумею, сутычкі. Давайте паглядзім проста цяпер. Стрі. Тихушки, пан. Ибан. Просто пиздец. Что вы делаете, блядь? Еще один подбежал. Стри. Разойдитесь, проезжей части. Разойдитесь. Табельная зброя, на шчасце, пакуль не выкарыстоўвалася, але зноў супрацоўнікі даі гаспадарства. Трэці дзень запар мы бачым, як яны настаўляюць на... Стандартная формула, настаўляюць пісталет і захопліваюць людзей у аўтах, разбіваюць аўты. На штрафстаянках знаходзіцца ўжо шмат аўтаў, вось менавіта знішчаныя гэтымі, не ведаю, ці можна назваць людзьмі. Сілавікамі. Наш чытач, который теперь находится под изолятором на Акрэсціна, паведамляе, што бацькі затрыманых або тых, хто думае, што там знаходзяцца іхныя людзі, бо тысячы людзей не ведаюць, дзе іхныя блізкія, дагэтуль паведамляе наш карэспондэнт, што бацькі блізкія ля брамаў брамаў Акрэсціна кажуць, што гатовыя браць будынак штурмам. Мясцовыя, тут цытата, мясцовыя кажуць, што не памятаюць такіх стогнаў, якія чуваць за сцену турмы, яны не падобныя на чалавечыя. Гэта чарговае, на жаль. Пацвярджэнне катаванняў, інакш не назваць, таго, што адбываецца за сценамі беларускіх турмаў цяпер. Мы маем гаспадарства відэа таго, што адбываецца цяпер у глыбокім. На жаль, больш падрабязнай інфармацыі я не маю, але давайте проста паглядзім самыя. Гаспадарства, вы пішаце смс-паведамленні, мы тут шукаем прозвішчы тых людзей, пра якіх вы пытаеце, што яны зніклі, вы не ведаеце, дзе яны знаходзяцца ў базе праваабарончага цэнтру вясны. На жаль, Станіслава Уладзіміровича, пра якога вы пытаеце, мы не маем. На жаль, не маем. Падобнае было прозвішча, але не зусім. Не гэта, якое вы пыталі, пагэтаму трэба працягваць шукаць у гэтай сітуацыі. Вельмі шмат смс-паведамленняў, вы кажаце, што вельмі цяжка паверыць, што Александр Лукашенко яшчэ ў Беларусі, што хутчэй яго там ужо няма. Гаспадарства толькі што даў апдейт абаронца Віктора Бабрыкі, нагадаю, вылучэнец на кандидата ў прэзідэнта, который быў кінуты за кратамі. Яго беларускія параабаронцы прызналі палітвязнем. Ужо 6 дзён
ягоныя абаронцы не бачылі свайго кліента і сёння іх зноў не пусцілі у СІЗА КДБ, не пусцілі, цытата, па тэхнічным прычынам. Прыдумляюць розныя прычыны, калі грамадства накалілася проста да мяжы, але ўсё ж такі не саступаюць, і вось гэтыя сілавыя метады, яны ўсцяж працуюць і гвалт распаўсюджваецца. Таксама вы паведамляеце пра тое, што адбываецца на вуліцах вашых гарадоў, гэта вельмі важна для нас таксама, бо не ўсюды ёсць нашыя калегі, пагэтаму давайце ствараць эфір разам, пішыце, калі ласка, што адбываецца цяпер у вашых гарадах, асабліва калі гэта невялікія мясцовасці, то хай пра гэта таксама ведаюць. Вось мы атрымалі толькі што паведамленне, што ў горадні зноў жа выйшлі супрацоўнікі прадпрыемства Конте, вядомага, наколькі памятаю, сваімі райстопамі. Людзі і тут пратэстуюць, і страйкуюць, і патрабуюць спынення гвалту перадусім. Паўсюль нават не вядзецца ўжо пра выбары. Это другим пунктам ідзе. Перадусім спынення гвалту, каб тых, хто называе себе праваахоўнікамі, тых, хто даваў прысягу абараніць народ, выконвалі яе. Зрэшты, напярэдадні было вельмі шмат відэаматэрыялаў, калі людзі розных сілавых структураў выкідваюць сваю форму, выкідваюць свае пагоны, адмаўляюцца ад гэтага. Шмат, гэта, ведаеш, я бачу каля дзесятка. Каля дзесятка, можа, паўтара. Ці гэта шмат у параўнанні з тым, колькі гэтых людзей і таго, што яны робяць, я не ведаю. Ёсць такія выпадкі, гэта факт. Прынамсі, і гэтыя адзінкі, а таксама шмат гледачоў, напэўна, з намі з розных краінаў. Вы жадаеце поспеху беларусам. Безумоўна, гэты поспех будзе патрэбны. Пішыце таксама, што чуткі ідуць пра расійскі спецназ. Безумоўна, такіх чутак вельмі шмат. Расійскі спецназ, спадарства, я магу сказаць, бо акурат в нашых эфірах я з Віталіем Бабінам, калі вялі, мы два выпадкі непацверджанай натуральнай інфармацыі. Спадарня Васіліна, калі я не памыляюся, прабачце, спадарства, чарговы эфір, магчыма, дакладней скора. Сэнс у тым, што ўдзельніца пратэстаў у Менску пацвердзіла нам у тэлефоннай размове, што бачыла людзей з расійскімі сцягамі на экіпіроўцы. Таксама было відэа в тэлеграм-канале «Нехта», на жаль, вельмі дрэннай якасці, дзе мінакі казалі, каментуючы праход шэрагу спецназаўцаў, сілавікоў, што яны нібыта з Расіі. Аднак таксама ёсць сведчанне пра тое, што нібыта, ізноў жа нібыта, гучаў расійскі акцэнт. Але тут вельмі шмат з'яўляецца рознай інфармацыі, але вось такога афіцыйнага пацверджання гэтаму ўсяму няма. Хаця б відэа добрай якасці. Пагэтаму таксама будзьце асцярожныя з распаўсюдам вось гэтай масы інфармацыі. Памятайце, што розныя бакі могуць быць таксама зацікаўленыя ў распаўсюдзе гэтага ўсяго. Вы пытаецесь таксама, што у вас ёсць аўдыёверсія таго, што адбываецца, куды гэта даслаць. Бот у тэлеграме або праз форму на нашай старонцы дашлі навіну спадарства. Два шляхі, калі казаць пра нас. Калі казаць пра афіцыйную рэакцыю, то мы чулі ад, у нас, нагадваю, ёсць яшчэ палата прадстаўнікоў ды Савет Рэспублікі, да вось сённяшняга моманту ад усіх яе дэпутатаў мы чулі толькі адно, што яны заўважылі правакацыі на вуліцах сталіцы. Але сёння з заклікам да спыніць агрэсію выступіла міс Беларусь ды дэпутатка Марыя Васілевіч. У сваім тэлеграме яна напісала цытата: «Тых, хто праяўляюць жорсткасць ды гвалт да безабаронных, і тыя, хто правакуюць закалоты, спыніце агрэсію, паглядзіце адзін аднаму ў вочы, паглядзіце навокал», сказала дэпутатка палаты прадстаўнікоў і міс Беларусь Марыя Васілевіч. Тым часам мы маем відэа салідарнасці ад вайскоўцаў. Лучшие! Лучшие! Вось перарвалі, я толькі працягну, што Марыя Васілевіч, дэпутатка палаты прадстаўнікоў ды міс Беларусь, жанчына, которую неаднойчы бачылі у атачэнні Александра Лукашенка, у гэтай хвіліне не выходзіць на сувязь, паведамляюць нашыя калегі з Тутбай.
Таксама спадарства пішаце вы, што заўтра плануецца каталічны крестны ход ка Кресціна. Дапаўнительную інфармацыю вышлю. Спадарыня Галіна, дзякуем за гэтую інфармацыю. Сёння таксама прадстаўнікі розных канфесіяў. Гэта таксама было цудоўна назіраць, як яднаюцца Беларусі розных рэлігійных канфесіяў, аб'ядналіся ў супольнай малітве і сабраліся ўсе разам, бо ўсе жадаюць толькі аднаго – гэта мир. З'яўляецца таксама інфармацыя, што вылятаюць альбо прызямляюцца нейкія расійскія самалёты, так, у Балбасава, у Беларусі, альбо вы пішаце, што з Масквы з інтэрвалам 1 час вылецелі в Мінск 4 самалёта Ту-134АК. Лукашенко хоче удраць з 30 мільёнамі долараў і гэтак далей. 30 мільёнаў долараў трохі дробна спадарства. Так, спадарства неяк малавата 30 мільёнаў, як на Александра Лукашенко. Ну і сапраўды, калі чытаем гэтыя навіны, то, калі ласка, калі вы нешта ведаеце канкрэтна з крыніцай, то, калі ласка, пішыце, але не нейкія чуткі, каб іх не распаўсюджваць. Тым часам ад нашых карэспандэнтаў у Менску кажуць пра першае затрыманне ў цэнтр горада зноў высланыя ўзмоцненыя наряды праваахоўнікаў. На станцыі метро Пушкінская процьма народу, паведамляе наш карэспандэнт, не в стане падлічыць нават прыкладна колькасць, прашу прабачэння, пратэстоўцаў. Таксама перакрыты праспект Незалежнасці каля метро Акадэмія навукі. Мне паведамляюць, што ёсць што мы маем што паказаць спадарства з Пінску. Таксама, так разумею, нейкая акцыя салідарнасці. Вы пытаеце, спадарства, дзе наша армія, якая павінна абараняць народ, сапраўды, навошта тады служаць там, як вы кажаце, нашыя дзеці ў гэтай арміі, калі яна абараняе зусім не народ? Ну, вайскоўцы былі заўважаны. Вядома, што не толькі нашы шэраг карэспандэнтаў паведамляў пра ўдзел курсантаў з нейкіх вайсковых вучэнняў у разгонах пратэстаў, кажуць, што некаторыя десантныя нават часткі удзельнічалі ў разгоне мірных пратэстаў у Менску. Таксама вы пішаце пра тое, што на канале Нехта Лайф з'явілася відэа 15:45. Мы бачылі гэтае відэа, спадзяемся, што не толькі мы, а шмат хто з нашых гледачоў, як амапаўцы б'е адзін амапавец спачатку па аўта сталага чалавека. Мужчына, ну, вядома, выходзіць з абурэннем, бо нічога не рабіў, проста ехаў па вуліцы. Запытацца, навошта ён гэта зрабіў, выскокваюць іншыя амапаўцы, ну і скручваюць гэтага сталага чалавека, і па сутнасці чалавек знікае, яго выкрадаюць. Вось такая сітуацыя. Зноў яго, нагадую, можна шукаць у спісе праваабаронцаў «Вясна 96» або праваабарончы цэнтр «Вясна» спадарства. Набірайце ў любым пашукавіку. Две табліцы Excel у праваабаронцаў ёсць на сайце. Табліца прысвечаная затрыманым у рэгіёнах і табліца прысвечаная затрыманым у Менску. Вы нам дасылаеце таксама, каб мы з просьбай знайсці чалавека, калі у вас няма сеціва, мы, канешне, гэта зробім, але збольшага ведаю, што больш-менш інтэрнэт у Беларусі ўжо пачынае працаваць. Пагэтаму, калі ласка, шукайце на сайце праваабарончы цэнтр «Вясна». Калі гэта ўпісваеш, то адразу гэты сайт лёгка знаходзіцца. Вы гаворыце наконт лідара, што лідар у Беларусі ёсць, за ім пайшоў народ на выбары. Даже вы з 2004 года не ходили из-за шайки гипнотизеров. Литки, Сашки и Бульдога украли страну. Сапраўды, Святлана Тихановская здолела абудзіць беларусаў. Гэта велічэзнае дасягненне, і тут нават няма пра што размаўляць. Таксама вы говорите, что у города предприятие «Гродногаз», которое грозит рабочим увольнениями за то, что если выйдешь на митинг. Ну, коли усё гэтае прадпрыемства выйдзе на страйк, то хіба не будзе каму займацца гэтым газам. Працягнем тэму страйка у Беларусі. Прадпрыемства «Інтэграл» пакуль не страйкуем, аднак была сустрэча пасля абеду на прадпрыемстве
працоўнага калектыва з кіраўніцтвам, і людзі высунулі 4 патрабаванні. Першае, правесці новыя выбары з міжнароднымі назіральнікамі, которых не запрасілі, хаця МЗС кажа, што запрасіла нібыта, але ніхто з міжнародных назіральнікаў запрашэння не атрымаў. Патрабаванне нумар 2, адпусціць усіх затрыманых апошнімі днямі, спыніць, трэцяе патрабаванне, спыніць кровапраліцце, і 4-е патрабаванне, што працаўнікі інтэграл хочуць падаць заявку на мірную новую афіцыйную сустрэчу на вялікі мітынг, дзе, я так разумею, абмеркавалі бы праблемы, которые хвалююць кожнага беларуса. Галоўнае пытанне, калі кіраўнік гаворыць пра тое, цэнтр выбаркаму ступна таксама заяўляе пра гэта Савецкая Беларусія, віншуе Александра Лукашэнку з перамогай. ЦВК яшчэ няма дакладных канчатковых лічбаў. А ўжо віншуюць, то чаго тады баіцца 80% пераможца? І навошта уся гэтая страляніна, запалохванне, збіццё, катаванне, канцлагер, які ёсць у сталіцы? Сапраўды, вельмі дзіўная сітуацыя, калі 80% насельніцтва выбарнікаў галасавала, то дзе ж маршу падтрымання любімага всім народам амаль што лідара. Тым часам мы маем сварыцца сведчанне аднаго з лекараў пра тое, што адбываецца апошнімі днямі ў нашай краіне. В вашай увазе. Эта чаша терпения, она лопнула, когда вчера арестовали нашего коллегу, врача-анестезиолога. Это была последней каплей. С 9 числа мы работаем здесь, мы работаем круглосуточно и видим несправедливость, которая происходит. Людей избивают потому что они на улице просто находился, даже не участников акции. Мы видим людей, которые привозят, избитых людей, просто расфаршированных, да? Это издевательство над нацией, издевательство над народом. Фельдшера, которые врачи приезжают с окрестин, с РОВД, они рассказывают, что происходит, у них руки трясутся, они со слезами на глазах не могут вынести эти эмоции. Не можем. Я не могу больше работать. Я врач-реаниматолог, я считал, что я крепкий человек. Я здесь сижу уже с воскресенья с утра, 24 часа домой и опять сюда возвращаюсь. Меня просто эмоции захлестывают в этой несправедливости и то, что творится в этой стране. К сожалению, в моей любимой Беларуси. Выдатна ведаю, што врачі, лекары, которые працуюць больш чым палову дня праводзяць на працы, яны вельмі моцныя людзі, калі нават такія асобы не вытрымліваюць. Ганна Галёта ўжо цяпер з Менску. Ганна, дзе ты знаходзішся і што цяпер адбываецца ў гэтым месцы? Я зараз нахожусь каля станцыі метро Пушкінскай. Прыйшло вельмі шмат людзей. Нашмат болей, чым было учора. Паўсюль чырвона-белыя сцягі, гудуць машыны. Карацей, людзей, я так думаю, што 2000... І вось знікае сувязь 2000 чалавек, точно наказалі, значна болей людзей, паведамляе наша корэспандэнтка, чымся учора. Працягваюць сыходзіць журналісты з дзяржаўных СМІ, вядучы на тэлеканале Беларусь-2, вядучы Ілля Канонаў, ён вёў праграмы «Капейка ў капейку» і «Уключайся». Вельмі кароткае паведамленне, ён пакінуў мною прынятае рашэнне сысці з белтэлерадыёкампаніі. Шчыра сказаць, часамі не ведаю ўсіх гэтых зорак і прозвішчаў, бо неяк апошнімі гадамі, можна сказаць, што пераглядаў толькі асобныя нейкія рэчы на гэтых тэлеканалах, а ўжо цяпер пружаны. Ведаю, што мы зноў вярнулі сувязь з нашай корэспандэнткай Ганнай Галёта. Ганна, ці ты нас чуеш? Распавядзі, каразка, што адбываецца на метро Пушкінскай, чаго патрабуюць гэтыя людзі, которые выйшлі, ці яны ўвогуле чагосьці патрабуюць? Так, гэтыя людзі патрабуюць выбараў без фальсіфікацыяў, усе з чырвона-белымі сцягамі. Ужо ёсць надпісы «Лукашенко сыходзь» і ўсё ў гэтым духе. Ці ёсць побач нейкія праваахоўнікі, ці яны спакойна рэагуюць на гэты пратэст?
Пакуль праваахоўнікаў я не бачыла ніякіх, то бок амаль зараз усё праходзіць спакойна. Вось, ёсць праблемы з сувяззю усіх, у тых, хто прыйшоў, я ведаю, таму што людзі кажуць, падыходзяць, што з сувяззю праблемы. Вось, і пакуль амапаўцаў тут не бачна. Сапраўды праблемы з сувяззю Аўтазакаў ёсць. я маю на ўвазе. Праблемы з сувяззю сапраўды ёсць. Увесь час мы спрабуем злучацца з нашымі калегамі, але сувязь нармальна не працуе. Відавочна, што магчымае кропкавае таксама адключэнне, пагэтаму трэба пра гэта ўсё памятаць. Вось кадры з акцыяў, якія адбываюцца па ўсёй краіне. Вы, спадарства, таксама дасылаеце смс-паведамленні, салідарнасць з Польшчы, з Украіны. Вы пішаце свае словы падтрымання для беларусаў. Таксама Салігорск гудзіт, праходзіць женская акцыя, піша наш глядач. Не толькі беларускія СМІ, натуральна, сочаць за тым, што адбываецца ў нашай сталіцы. Як паведамляе тэлеканал «Расійскі дождж», у горад зноў, у сталіцу зноў пад'язджае чарговая новая тэхніка для разгону пратэстаў. Таксама вы пішаце смс-паведамленне, што пагібшых ад произвола ОМОНа і таму падобных неабходимо пахараніць на видном месте. Пример Рига, музей акупацыі. Сапраўды, спадарства, вось такія музеі акупацыі, музеі рэпрэсіяў, яны існуюць у вольных дэмакратычных краінах, дзе можна прыйсці і ўзгадаць тых, хто пацярпеў ад самых розных рэжымаў. І гэта жахлівыя рэчы, калі даведваешся праўду пра той ці іншы рэжым і бачыш гэта на ўласныя вочы. Што ж да загінуўшага непасрэдна падчас акцыі, падчас супрацьстаяння каля універмагу Ріга ў Менску, мы не ведаем ні ягонага імя, нічога практычна пра яго, толькі паводле афіцыйнага паведамлення МУС ён быў нібыта асуджаны, быў асуджаны ледзь не за забойства, але яны не называюць нават прозвішча. Шчыра сказаць, я б нават не казаў тут, што гэты чалавек мог быць асуджаны ці ўвогуле мог быць падазраваным у чымсьці, бо тое, што падае МУС і тое, што падае дзяржаўная прапаганда, гэта ганебна абсалютна. Кіраўнік ужо назваў гэтых людзей, которые выходзяць на акцыі, наркаманамі, злачынцамі, беспрацоўнымі. Это стандартныя абразы. Пагэтаму я б казаў пра гэтага чалавека, як пра чалавека з вялікай літары, які аддаў сваё жыццё за незалежнасць Беларусі і не ўзгадваў нават таго, што кажа прапаганда. Тым не менш, працягнуў пра афіцыйнае паведамленне. Вядома, што затрыманы гулец футбольнага клуба «Батэ» Антось Сарока, ён быў удзельнікам пратэсту, яму далі 7 сотняў арышту, і у працяг гэтага ў краіне ўводзіцца, так разумею, такі лёгкая версія надзвычайнага становішча, бо з 14 па 17 жніўня адмененыя ўсе футбольныя матчы ў краіне. СМС-поведомление США, Евросоюз. Мы мирный народ Беларуси, молим вас о помощи против нас, безоружных, ОМОНа, родной страны и России. Власть удерживают незаконно, людей убивают, калечат, издеваются. Мы этого не заслужили, мы не хотим войны, нам больше не на кого надеяться. Умоляю вас, не оставьте нас. Белгаспадарства, на якім ад заўтра абвешчаны выходны, удакладніў сваю пазіцыю. Ад панядзелку рабочыя распачынаюць, так разумею, бестэрміновы страйк, калі іхныя патрабаванні будуць праігнараваны. А іхныя патрабаванні даволі проста, іх толькі 4. І зачытаю спадарства. Іхныя патрабаванні: адстаўка дзейнага прэзідэнта і ўраду, спыненне пераследу і гвалту з боку міліцыі, вызваленне палітвязняў і ўсіх затрыманых падчас мірных мітынгаў і новыя сумленныя выбары з удзелам альтэрнатыўных кандыдатаў. Гэта патрабаванні рабочых Белазу, ключавого прадпрыемства беларускай прамысловасці. І смс-паведамленне таксама Жодзіна. Вы пытаецеся распавесці пра збітых ці забітых у Жодзіна. Спадарства, збітыя людзі ёсць па ўсёй краіне. Што датычыць забітых, то вельмі шмат рознай інфармацыі з'яўляецца, але мы можам падаваць толькі тое, што пацверджана, і тое, што спраўджана. Міністэрства ўнутраных справаў, прынамсі, заяўляла пра аднаго загінулага, але потым дадаўся чалавек з Гомеля. Вось, але шмат пытанняў, што з чалавекам, якога збіў аўтазак у першую ноч пратэстаў.
вось мы нічога не ведаем, мы не ведаем прозвішчаў таксама, як гэта выглядае, і тыя, хто працуюць у медустановах, гавораць таксама пра моцныя збіцці, пра цяжкі стан людзей. А цяпер давайте паглядзім, як сёння пратэставала Белдзяржфілармонія. І гэта мы пакажам гаспадарства літаральна праз менш як праз хвіліну. Людзі творчасці мастацтва таксама падключаюцца да пратэстаў. Мы недавно паказвалі зварот гурта Наві Бэнд, і хутка на вашых экранах гаспадарства зварот і адначасова пратэст супраць сілавых дзеянняў так званых праваахоўнікаў у нашай краіне ад працаўнікоў Белдзяржфілармоніі. Белгосфілармонія супраць гвалту над людзьмі, супраць гэтай улады. Мы за мір, мы за мірныя перамены, і ўся філармонія, усе артысты моляцца, каб на нашай краіне быў мір і спакой. Мы хотим довести до нашего правительства, что мы не согласны с произошедшими выборами. Мой личный голос был не принят на предварительном, и был мой бюллетень помечен точкой в графе Лукашенко. Я против этого, я хочу, чтобы мои дети жили в свободной стране. У меня есть маленький сын, я не хочу ему оставлять страну, в которой просто так тебя могут на улице побить палкой. Ни за что, только за то, что ты вышел. Мне будет стыдно перед ним, если я ничего не сделаю. Филармонические коллективы вышли. Все, которые сегодня должны присутствовать на работе, чтобы выразить свой протест насилию. Тая фраза, якую казаў пастор Шлак, по-моему, у 17 імгненнях весны. Спачатку прыйшлі за яўрэямі, я маўчаў. Потым прыйшлі за камуністы. Я так сам маўчаў, я не габрэй і не камуніст. А калі прыйшлі за мной, уже не было каму казаць. Мы не хотим оказаться в ситуации, калі кроме как по нам, больше ни по ком не будет лупить дубинками. Мы вышли ранее. Вы, гаспадарства, пішаце нам пра тое, што ў Беларусі няма праваахоўнікаў, у лепшым выпадку можна называць міліцыянтамі, але ніяк не праваахоўнікамі. Я заўсёды падкрэсліваю, напрыклад, што гэта так званыя праваахоўнікі, тыя, хто збівае і забівае беларусаў. Безумоўна, тут няма ніякіх сумневаў. Ёсць і сумленныя, таксама, якія служаць беларусам, і можа такіх меншасць, але выглядае на тое, што значна менш, на жаль. Я просто, ведаеце, гаспадарства, іншых праваахоўнікаў у нас для вас няма, так што пакуль кажам так. Тым часам мы паведамлялі пра тое, што на Акрэсці на блізкія былі гатовыя штурмаваць практычна турму, і вось бачу паведамленне пра тое, што выйшаў хтосьці з адміністрацыі, так разумею, і пачаў зачытваць спісы затрыманых на Акрэсці. На жаль, гэта пачуюць толькі тых, хто туды прыйшоў, хто і так, напэўна, ведае, што ягоныя блізкія там або яшчэ ў якім-небудзь месцы ў Менску. Шмат людзей не могуць знайсці сваіх блізкіх ужо некалькі дзён. Вось тут ёсць яшчэ адно прозвішча. Сева спраўдзіць зараз у базе для гаспадарства. Вы пішаце тым часам у нас яшчэ пра тое, што
на аэродроме Балбасова. Это уже не первое СМС-поведомление такое. Аршанскі район приземляются вайсковыя расійскія самолеты от многих крыніцаў, але таксама калі гэта магчыма і калі гэта не дадае рызыкі для вашай бяспекі, то будьце, калі ласка, уважлівыя і асцярожныя, але будзем удзячныя за нейкія фота, здымкі, відэо, матэрыялы, калі гэта магчыма, на нашыя каналы. А ўжо цяпер з намі на сувязі Галіна Абакунчык са сталіцы, якая мае госця з намі на сувязі, як нам падказваюць, асоба гэта назіральнік на выбарах, і мы вітаем. Хто з намі цяпер на сувязі? Галя ці ўжо наш госць? Так, я вас слухаю. Галя, ведаем, што ёсць назіральнік, то, калі ласка, можна адразу аддаць слухаўку і перадаць слова. Да, я зараз стою тут на площади, до меня подходят люди и делятся своими уражениями. И вот один из этих людей, працовник школы, і ён кажа, што ну, сам сачыў, як адбываліся выбары, і сам бачыў, як неправільна лічылі галасы. Ён кажа, што яму зараз трэба шукаць новае месца працы. Галіна, то ці можаш ты даць яму слова, каб ён распавёў гэта ў жывым эфіры ў нас? Руслан. Ён кажа, што ён Руслан, больш яго запытваць не будзем, прозвішча ці якая школа, але гісторыю ён сваю раскажа. Калі ласка. Алло. Руслан, добрый день. Калі ласка, распавядзіце, сведкам чаго вы з'яўляетесь? Вот у меня участок на Грушевской избирательной, то есть там частные сектора, всего 1500 людей, вот, все друг друга знают, и получается в день выборов, ну, мы так целый день сидели там с ленточками, ну, насчитали человек 80, точнее, процентов избирателей. Вот, то есть там сидел парень из экзит-пула, то есть он в конце дня, ну, сказал, вот за Тихановскую у вас 67%. Ну, потом вот в 8 часов, когда 8:40 где-то они начали вывешивать результаты официальные, то есть, представьте, нас собирается в частных секторах там 70 человек, нам говорят, у вас за Светлану Тихановскую у вас всего 60 проголосовало. То есть вот абсурдность ситуации всей, что пришло больше человек узнать, сколько за нашего кандидата, нежели всего вывесили голосов. Вот, то есть, ну так. Руслан кажа, што ён за свае погляды ўжо не аднойчы цярпеў у гэтай школе і ўжо яму прапаноўваюць. Руслан, ці я правильно кажу, што вам прапаноўваюць шукаць месца? Сказали, что я на крючке уже, что как бы после отпуска ищи новую работу, вот, ну что меня не пугает, потому что, ну, если сейчас молчать, то это большее преступление, нежели там какие-то эти гроши, за которые рабы работают и так далее. Дякую вялікі. Ну і вот так людзі дзеляцца сваімі ўражаннямі ад тых падзей, якія адбываліся і падчас выбараў, якія адбываюцца і цяпер. І вот незважаючы на тыя рэпрэсіі, якія адбываюцца, на запалохванні, якія адбываюцца вот на працах, якія адбываюцца там у месцах зняволення, все роўна людзі выходзяць. Як казалі тыя, што ўжо вызваліліся, што многіх вызваляюць, многіх прыводзяць ізноў, каб прапусціць праз гэтую сістэму і запалохаць. Але, відаць, прага свабоды, яна ўжо людзі выходзяць штодня, яны дамаўляюцца ў розных месцах горада, яны знаходзяць тактыку, як змагацца з гэтым пераследам, з гвалтам. Людзі дамаўляюцца, якія пад'езды можна адчыніць, дапамагаюць адзін другому і такім чынам салідарызуюцца. І вот гэта хіба вельмі магутны фактор на тое, што на нейкую надзею, скажем так, на нейкую надзею. Дякуем, Галя. Галина Абакунчик, и вы пишете нам: город Вилейка, все боятся, центр вечером перекрывают, возмущаются и боятся. Мужчины на заработках в Минске, молодечные, а женщины в основном пенсионерки, только абы не было войны и лицемерят. Кобрин. У гэтай хвилины в центре женщины стоят вдоль дороги с цветами и шариками в белой одежде, проезжающие авто сигналят, гул сильнейший, пишете вы. Дякуем за гэтую информацию.
інфармацыю, асабліва з невялікіх гарадоў, калі ласка, пішыце. Власна, з невялікіх гарадоў атрымліваем паведамленне, што людзі выходзяць на вуліцы в десятках гарадоў у кожным рэгіёне нашай краіны. Там часам у Мінску староста міліцыя зноў перакрыла падыходы да плошчы Незалежнасці і взяты пад ахову Дому Раду і ЦВК. Пра гэта паведамляюць корэспанденты ТАСС. Таксама вы пытаетеся, а где Качанова Наталья Ивановна и где ваши дети? Как поживают внуки? Вы поддерживаете своего крутого шефа? Вы еще с ним до последнего дыхания? Мудрая вы наша. Родной Полоцк ждет вас посмотреть в ваши глаза и на запачканные кровью руки. Гэтыя ж пытанні, зрэшты, задаюцца падобнага кшталту з Украины и з Литвы, дзе краіны, якія змагаліся за сваю незалежнасць, і таксама наши гледачы пытаюцца праваахоўнікаў, гэтак званых сілавікоў, што яны будуць рабіць потым, калі сітуацыя зменіцца, як яны будуць себе паводзіць і што ў гэтай сітуацыі можна будзе рабіць. Мне цікава, як будзе выглядаць выпуск навінаў. Ось наступны на дзяржаўным тэлебачанні, бо вось зноў паведамленне з'явілася, што з НТВ Беларусь звольніўся журналіст Кірыл Несцяровіч, ён вёў праграму ЧП Бай пра надзвычайнае здарэнне. А з намі на сувязі наш з горадні Алексей Кайрыс. Алексей, распавядзі нам, што адбываецца ў горадзе на днём нам. Вітаю, шановні глядачі, вітаю колеги. Зараз літаральна пару хвілін тому скончилася сустрэча супрацоўнікаў гарадзенскага азоту з кіраўніцтвам. Супрацоўнікі патрабавалі першае сумленных выбараў, сумленнага пераліку галасоў, другое спынення гвалту міліцейскага ў дачыненні да грамадзянаў Беларусі, і трэцяе яны патрабавалі вызваліць усіх арыштаваных. Кіраўніцтва спрабавала, як выказаўся адзін з супрацоўнікаў гарадзенскага азоту, загаварыць ім зубы, запрашала пастаянна ў актавую залю, аднак супрацоўнікі адмовіліся перахадзіць у актавую залю і прызначылі сустрэчу кіраўніцтву на заўтра каля галоўнага будынку адміністрацыі на 10 раніцы. Абяцаюць, што людзей будзе нашмат болей. Але я так разумею, пра поўны страйк казаць яшчэ рана, бо все ж таки азот это вельмі істотнае, магутнае хімічнае прадпрыемства, якое не можа проста взяць і спыніць працу. Я зараз размаўляў таксама з адным супрацоўнікам, і ён сказаў, што пэўныя цэхі яны могуць спыніць. Пэўныя цэхі могуць спыніцца, але цалкам азот не можа спыняць сваёй дзейнасці. Таму толькі спадзяванні на пэўную колькасць цэхаў ёсць. Можаш нагадаць нам патрабаванні, чаго патрабуюць рабочыя? Сумленнага празрыстага пераліку галасоў, вызвалення ўсіх арыштаваных з турмаў і таксама спынення міліцейскага гвалту ў дачыненні да беларусаў, которые мирно выходзяць на вуліцы штовечара і пратэставаць. Якія аргументы можна было пачуць з боку адміністрацыі, кіраўніцтва, таго, хто размаўляў з рабочымі? Адміністрацыя нічога такого толком не казала. Адміністрацыя увогуле паспрабавала спачатку сказаць, што тут не сабраліся супрацоўнікі, гэта ўсё нейкія людзі з вуліцы, на што супрацоўнікі паднялі свае пасведчанні, паднялі свае прапускі. Другое, што мы вам плацім добры заробак. Трэцяе, што выбары праведзены былі сумленна і гэтак далей. То бок нічога канкрэтнага. Як заўсёды, традыцыйна спрабавалі вось гэтым збіць на настроі людзей такімі слабымі вельмі аргументамі, непераканаўчымі. Вельмі цяжка, як бачна, пераконваць людзей, калі хлусня распаўсюджвалася столькі гадоў. Алексей Кайрыс, дзякуй за гэты каментар з горадні. Таксама вы пытаецеся, чаму мы не гаворым пра Берасце, што ў нас там няма карэспандэнта. Ўсё ж такі трэба памятаць, што нашы два карэспандэнты, якія працавалі ў Берасці, былі таксама затрыманыя, і гэта, ведаеце, не так лёгка ў сённяшніх умовах браць і злучацца з кожным месцам, дзе б нам хацелася. Нам бы хацелася, гаспадарства, злучацца з кожнага горада і паведамляць пра кожны горад. Але нашыя карэспандэнты гэтымі днямі і збівалі іх, і затрымлівалі, і застрашвалі. І таксама гэта выглядае жахліва, па гэтаму ўсё, што маем, стараемся максімальна, безумоўна,
паведамляць. Так, дарагія гледачы, двое наших корэспандэнтаў былі затрыманы. Мы распавядалі пра у берасці. Мы распавядалі пра умовы ўтрымання ў беларускіх турмах, ізалятарах. Вось наши калегі, той, што яны перажылі збіцці і здзекі, інакш гэта не назваць. І наш корэспандэнт працягвае даваць падрабязнасці з таго, што адбываецца пад Акрэсціна. Выпускаюць людзей даволі вялікімі колькасцямі, але выпускаюць тых, хто прызнае віну і дае паказанні, што нібыта выйшаў на вуліцы на заклік штабу Ціханаўскай. Увага, што бацькі ля Акрэсціна кажуць, што гэтае сведчанне, маўляў, я выйшаў там па закліку штабу Ціханаўскай, яны запісваюцца на відэа. То бок, я так разумею, тым, хто яшчэ застанецца да вечара працаваць на дзяржаўным тэлебачанні, будзе відэаматэрыял, які яны пакажуць. Ну, тады адразу з'явіцца, можа, чарга на Белсат людзей, хаця не ведаю, як Ой, тут. не ведаю. Трэба будзе вялікі конкурс рабіць. Вы пишите нам з Быхова. Это районный город Могилевской области. Люди вышли к магазину «Соседи с цветами» в знак поддержки стоп-насилия от силовиков и к населению мирному. В две стороны недалеко от этого магазина дежурит ГАИ и останавливают всех водителей, которые используют звуковой сигнал в поддержку митингующих. И вы, спадарства, еще пытались про прозвище Алексея Георгиевича. На жаль, у спісе вясны гэтага зніклага няма. І яшчэ одна наша глядачка з Польшчы піша нам, што паслухала вось гэты запіс, з'явіўся гукавы запіс таго, як збіваюць людзей на Акрэсціна. Гэта толькі гук, гэта запіс жахлівы, які нагадвае той, які спадарыня чула ў музеі Аўшвіц. Гэта тыя ж самыя крыкі. Сапраўды, гэта тое, што ўражвае, і нельга гэта перадаць ніякімі эмоцыямі. Жахліва, што ў 2020 годзе мы кажам пра мы робім такія параўнанні, і гэта нават, на жаль, па вялікай колькасці сведчанняў, это нават не ёсць ніякое перабольшання тое, што адбываецца ў беларускіх турмах і ізалятарах утрымання. Маем ад Беларускай асацыяцыі журналістаў трохі інфармацыі пра затрыманых нашых калегаў, не толькі Белсату, дзесяткі літаральна журналістаў незалежных СМІ былі затрыманыя. На гэты момант 23 наших калегі застаюцца хутчэй за ўсё, яны затрыманыя. За ўвесь час ад дня выбараў былі затрыманыя 68 журналістаў па ўсёй краіне. Пацверджаных фактаў гвалту, збіцця і траўмавання наших калегаў 29. Мы бачылі, што былі выпадкі, калі праваахоўнікі адмыслова стралялі па групе журналістаў, которые мелі на сабе жилеткі з напісам «Прэса», «Бэйджы». І это былі відавочна журналісты, але яны стралялі па ім гумовымі кулямі, і журналісты нашай Нівы прастралілі гумовай кулі нагу. Па гэтаму гаспадарства вось у такіх умовах працуюць цяпер незалежныя журналісты. Наша просьба, безумоўна, памятаць пра гэта і шанаваць іх працу, бо усе людзі, але умовы вось такія. Спадарства ўжо цяпер уручча, там ёсць наша журналістка. Давайте перанясемся. І, калі ласка, адразу табе слова, што адбываецца ў гэтыя хвіліны ва ўруччы? Прывітанне, калегі. На самой справе адбываецца штосьці неверагоднае. Напэўна, мікрараён Уручча такога яшчэ не бачыў, таму што тут ланцуг, які расцянуўся на некалькі проста дзесятак метраў. Я не памылюся, калі скажу, што тут больш за некалькі соцень чалавек, бо яны стаяць вось практычна ад пачатку, як пачынаецца вуліца Астрашыцкая, і ўздоўж праспекта ўжо ў бок станцыі метро Барысаўскі тракт, нават туды далей за мост, дзе пачынаецца мінская кальцавая дарога. Людзі абсалютна рознага веку, мужчыны, жанчыны, дзяўчаты, хлапцы, кветкамі, з паветранымі шарамі, белымі, чырвонымі. Машыны, зараз якраз пачынаецца гадзіна пік, людзі вяртаюцца дадому, але машыны наўмысна едуць вельмі марудна, падтрымліваюць людзей у ланцужку. Міліцыі пакуль не бачна, акрамя трох, так бы мовіць, патрульных, якія таксама ходзяць уздоўж ланцуга, нічога не кажуць, проста як бы спакойна ходзяць, глядзяць на гэтых людзей, што сёння прыйшлі выказаць
сваю салідарнасць за гэтыя дні пратэстаў, а таксама выступіць супраць гвалту. Дзякуем, Хрысціна. Хрысціна Чарняўская, Уручча, і тое, што цяпер там адбываецца, сотні людзей у ланцугу салідарнасці. У Кобрыні таксама пішаце вы, жанчыны у белай вопратцы з кветкамі становяцца ў ланцуг, а ваша салідарнасць даходзіць да нас з самых розных краінаў. Расія, Казахстан, Нямецчына. Вы пішаце свае словы падтрымання для Беларусі і ўсіх нас, беларусаў. Страйк мастакоў? Цяпер падказваюць, ёсць страйк мастакоў. Давайте паглядзім, што там адбывалася. Спыніць гвалт можна толькі забастоўкай. І мы таксама стаім з белымі лістамі, мы не малюем, мы бастуем супраць гвалту. І мы бастуем супраць няпраўды, бо мастацтва гэта адлюстраванне праўды. Усе мы вельмі розныя мастакі, усіх розныя стылі. Адзінае, што нас усіх яднае, гэта тое, што мастацтва праўдзівае. Мы павінны маляваць праўдзіва. А у нас на трыеннале мастацтва нават былі знятыя працы, якія адлюстроўвалі сітуацыю ў краіне і былі палітычна праўдзівыя. І таму мы пратэстуем, таму што мастак не можа застацца ў баку. Мы не можам маляваць прыгожыя рэчкі, там кветкі, калі навокал робіцца тое, што робіцца. Гэта страшно. Мне очень не нравится экономическая составляющая, мне очень не нравится, как давят права людей. Здесь вообще нету никаких прав. Если ты вышел на мирную демонстрацию, если ты вышел мирно отстаивать свои права, то тебя будут бить. Мне это не нравится. Не хочу, чтобы в такой стране росли мои дети. Я не хочу уезжать отсюда, я хочу жить здесь. Я хозяин этой страны. Она мне досталась от моих родителей, от моих дедов. И я хочу, чтобы здесь было хорошо. Я хочу отстаивать свои права здесь и как можно дальше отстраниться от нашего величайшего лучезарного президента, потому что он врет. Я не могу. Как так можно? Когда уже все известно, всем все понятно, он все равно продолжает врать. Такого лидера не может быть вообще априори. Это кошмар. Мы патрабуем спынення гвалту на вуліцах беларускіх гарадоў і не толькі гарадоў, мястэчкаў таксама. Мы патрабуем справядлівых выбараў, ці прынамсі пераліку галасоў справядлівага. Мы просто патрабуем праўды. Надакучыла, што нам хлусіць просто ў вочы і не чырванеюць пры гэтым. Вышла вот так вот, встала и буду стоять. Будут разгонять, буду стоять. Никуда не двинусь, потому что у меня нет сил бежать. Я и мой коллега, мы авторы памятника князю Гедемину и памятного знака в Куропатах. У меня в Руче творится просто, тотальный кошмар. Нам страшно выходить на улицы, но это должно закончиться. Я скульптор, член Союза художников. Я 20 лет занимаюсь скульптурой. Моя работа одна из памятник Гвишане в военной академии, курсанту военному, который спасал людей. Он не бил своих людей, он не бил своих граждан. Следующая моя работа – это воид, который стоит на площади. Это символ свободы, обретения магдебургского права. Это то, что мы стали гражданами. Еще один мой памятник в Слуцке, Анастасия Слуцкая. Она защищала свой город от татар. Она не била своих граждан. Она не убивала своих людей. Еще один памятник, который я делал в Гродно Давиду Городенскому. Он тоже бился с Тевтонским орденом. Он бился с врагами, но он не убивал своих граждан. Он не мучил их, не пытал в застенках. Еще мой памятник совместно с Ольгой Нечай, действительно Куропатом и Гадемину. Понимаете, я скульптор. Я не преступник, я не иждивенец, я не маргинал, и я не тунеядец. Я работаю каждый день и по многу. И я не буржуй, который награбил и набрал очень много денег. Я такой же, как все. Я бы хотел обратиться к людям, которые работают в органах. Остановитесь, пожалуйста. Я хочу показать, что белорусы – это мирный народ. А с белыми ленточками мы всегда показываем, что мы не хотим кровопролития и хотим честности и мира. Гэта мастакі, якія таксама страйкуюць, а ў Берасці пішаце вы ўсё пакуль мірна, вы звязваліся са сваёй сястрой, пішаце нам так, пытаецесь, што адбываецца ў Магілёве. У Магілёве таксама, наколькі мы бачылі і сёння гаварылі пра гэта, людзі выходзілі на мирные акции солидарности. Задаетесь питанием, я не понимаю, почему молчит министр обороны, пусть прокомментирует события, много неподтвержденной информации и присутствие военных РФ, и вообще
вообще, где он человек, который отвечает за целостность государства. Сапраўды вельмі шмат Вельмі добрае пытанняў. пытанне. Дзе міністры, Гаспадар дзе Раўкоў. гэтыя сілавікі і дзе Александр Лукашенко, які пакінуў на збіццё, знішчэнне свой уласны народ невядома кім. Александр Лукашенко нібыта за чыноўнікамі на тым фота, што мы паказвалі, дзе яго не бачна. А гаспадарства раней казалі мы пра тое, што не могуць ужо 6-й дзень адвакаты Віктара Бабрыка сустрэцца са сваім кліентам. Ён знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Затое сёння, прабачце, учора позна былі затрыманы, але сёння толькі што стала вядома, невядомымі традыцыйна былі затрыманы актывіст штабу Віктара Бабрыка Юрый Воскресенскі і разам з ім ягоны 18-гадовы сын Артур. Таксама затрыманы, арыштаваны, знік, калі карацей, коаардынатар штабу Віктара Бабрыка Сергей Михасенко. Прынамсі 6 асобаў за штабу за апошнія пару дзён былі затрыманы і да канца ніхто не ведае, дзе яны і што з імі. Ну тут таксама пытанне, хто адкажа, пытаецесь вы, за гэтае знікненне грамадзянаў, якія проста вярталіся з працы. Добрае пытанне, пакуль яно, на жаль, без адказу. У Бобруйску ёсць смс-паведамленне ад гледачоў. Очень много собралось людей и милиции тоже. Как зараблю відэо, вы абяцаеце нам дашлеце. Будзем удзячныя. Супер, будзем вельмі удзячныя. Гаспадарства, мы толькі што распавядалі, што пратэст у Менску быў, застаецца пакуль што мірны, аднак на Пушкінскай, дзе, як паведамляла наша корэспандэнтка, там было 2000 прыкладна чалавек, туды ўжо прыехалі аўтазакі, вышыхтаваліся ў шэраг. Людзі крычаць ганьба, паведамляюць нашыя калегі. Безумоўна, тут таксама вы пішаце смс-паведамленне, што АМАП у дзень не чапае, рыхтуецца да вечара. Магчыма, што і так адбываецца. Яшчэ было прозвішча адно, вы пыталіся, мы зараз гэта прозвішча спраўдзім таксама у нашай базе, а дакладней базе праваабарончага цэнтру «Вясны». Ці ёсць Максім Юр'евіч, ці гэта магчыма знайсці гэтае прозвішча, але не бачым гэтага прозвішча, не бачым. Пакуль што гаспадарства няма прозвішча ў базе праваабарончага цэнтру «Вясны». Нагадаем, прынамсі 6000 чалавек былі затрыманы, як паведамляе МУС, за апошнія некалькі дзён, што мінулі пасля выбараў прэзідэнта Беларусі. У базе праваабаронцаў на гэты момант штосьці каля 1500 чалавек. Нагадаем, не толькі мы можам вам дапамагчы, калі вы пішаце нам па СМС, але вядома, што ў Беларусі ўжо збольшага шмат дзе працуе інтэрнэт. Гаспадарства, пішаце проста ў пошуку ў Google «Праваабарончы цэнтр Вясна» або «Вясна 96». Там у іх две табліцы ў Excel. Табліца адная па рэгіёнах і адная табліца выключна па горадзе Менску. СМС-паведамленне Жодзіна ў горадзе о 20-й гадзіне каля крамы «Грын» будзе праводзіцца сустрэча з мэрам горада. Кіраўнік горада будзе размаўляць з людзьмі. Жодзіна, 20-я гадзіна. Мы таксама будзем спрабаваць сачыць за гэтай сустрэчай. На пытанне, дзе Ярмошына, адказаць не можам. Там будуць белазаўцы на гэтай сустрэчы, як паведамляла раней наша Діяна Радкевіч, яны дамагліся сустрэчы на пазнейшы час. Цяпер, гаспадарства, будзе ў нас відэо з жаночых акцыяў салідарнасці. Сева пакуль робіць перапынак, да мяне праз момант павінен далучыцца наш калега Ігор Кулей. Але я яшчэ, гаспадарства, вярнуся літаральна на чарговай нашай змене вядоўцаў. Я хочу мира, я хочу спокойствия, и я не хочу, чтобы мои дети лежали на асфальте. Просто уже хватит обманывать, понимаете? Уже настолько все, Я лично, допустим, не аполитичная. Мне, как бы говорится, что это Тихановская, ну просто хватит уже лгать, пускай спустится с небес. Я бачу, што прагаласавалі за другого прэзідэнта, але ж дзействуючая ўлада рашыла аб'явіць сябе далей, а народ супраць, и народ будет супраць, влада должна это понять. Я считаю очень несправедливым то, что сейчас происходит в нашей стране. Я думаю, что мы должны мирно протестовать за свободные, честные выборы, за то, чтобы власти не калечили наших людей, наших отцов, наших сыновей.
Вчера забрали моего друга. Я болею за Беларусь. То, что происходит, это геноцид народа. Люди, которые выходят бить мирных протестующих, это каратели. Я хочу мира, я хочу спокойствия. И я не хочу, чтобы мои дети лежали на асфальте. Просто уже хватит обманывать, понимаете? Уже настолько все, во. Я лично, допустим, не аполитичная. Мне, как бы говорится, что это Тихановская. Ну просто хватит уже лгать, хватит лгать. Пускай спустится с небес. Я бачу, что проголосовали за другого президента, але ж действующая улада решила объявить себе далей, а народ супрать, и народ будет супрать, улада должна это понять. Я считаю очень несправедливым то, что сейчас происходит в нашей стране. Я думаю, что мы должны мирно протестовать за свободные и честные выборы, за то, чтобы власти не калечили наших людей, наших отцов, наших сыновей. Вчера забрали моего друга. Я болею за Беларусь. То, что происходит, это геноцид народа. Люди, которые выходят бить мирных протестующих, это каратели. Ігор Кулей з'явіўся ў гэтай студыі. Мы працягваем нашу працу. Вітаем Ігора. Вітаю, Сергей, вітаю, шановныя гледачы. Так, калегі мусяць час ад часу выходзіць адсюль, таму што немагчыма весці вельмі працяглы эфір, хаця ты, Сергей, я бачу, 4 гадзіны застанешся. Так, я застануся на 4 гадзіны, і сёння мы яшчэ будзем сустракацца. Яшчэ будзем сустракацца, мы для вас будзем працаваць роўна столькі, колькі будуць працягвацца падзеі актыўныя ў Беларусі. Мы скончым толькі тады, калі вам так сапраўды ўжо не будзе чаго паказваць. СМС-паведамленне ад нашых гледачоў з розных краінаў. Вы салідарныя з намі, з Расіі, з Украіны, з Казахстану. Вельмі прыемна, што вы за гэтым сочыце, за падзеямі ў Беларусі, бо гэта галоўныя падзеі не толькі для беларусаў, але і для ўсяго свету. Хіба цяпер вельмі важныя гэтыя навіны. Пытаецесь, дзе цяпер знаходзіцца Лукашенко? Можа, Ігор, ведаеш? Ніхто хіба што не ведае дакладна, дзе знаходзіцца Александр Лукашенко. Сёння ягоная прэс-служба апублікавала фотаздымак, што ён на нейкай нарадзе. Стаяць чыноўнікі, але вось той чыноўнік, які стаіць, чамусьці засланіў крэсла, у якім меўся сядзець Александр Лукашенко. Яго не бачна. Карацей, ці ад нас адмыслова хочуць схаваць, што яго няма, ці проста так выйшла. Я вось ужо пачынаю верыць у нейкую канспіралогію. Магія, канспіралогія. Будзем шукаць усе разам Александра Лукашенко, а ўжо цяпер Бабруйск і тое, што адбывалася сёння. Вось, спадарства, гэта быў Бабруйск, СМС-паведамленне з Пінску. В Пінске ў памятніка партизанам Сабеда стоит 100 или 1,5 наших девушек в белом. Пенсионеры осуждают, остальные поддерживают. Уходи, прекрати геноцид. Живе Беларусь. Поляшук з лесу піша до нас. Я не ведаю, ці ты, Сергей, быў сведкам, калі мы паставілі гэты нумар СМС да таго, каб нам прысылалі СМС-кі, мы фізічна проста перасталі мець магчымасць прачытаць іх усе. Сёння была 1000 СМС-паведамленняў, калі я прыйшоў на працу. Нашы гледачы ўвесь час пишут гэтыя СМС-паведамленні. За што вам вялікі дзякуй. Нумар, каб
Бо гэта вельмі важна. І інфармацыю мы маем аператыўную з самых розных месцаў таксама. Так, калі вы зараз знаходзіцеся недзе ў нейкіх, не ведаю, раённых цэнтрах ці ў гарадах, якія не ахопліваюць нашыя карэспандэнты, вы таксама можаце стацца нашым карэспандэнтам на хвіліну, паведаміўшы нам інфармацыю пэўную пра тое, што адбываецца ў вашым горадзе. Мы будзем сачыць, абавязкова будзем інфармаваць рэшту Беларусі пра тое, што адбываецца нават у самай малой вёсцы. Так, і дзякуючы гэтаму дзесяткі тысячаў людзей цяпер з намі у наўпроставым эфіры, і ўжо цяпер гатовае відэа з чарговага беларускага гораду Мазыр, хіба, так? Мазыр, дакладна, Мазыр. Давайте перенесемся на Гомельшчыну і пабачым, што адбываецца там. І ўжо цяпер Маша Арцыбашева, наша журналістка са сталіцы, палац чыгуначнікаў. Маша, што там адбываецца на месцы? Ой, тут так гучно, што мне прыйшлося шукаць хоць нейкі кут, дзе схавацца, каб вас пачуць. Добры дзень, па-першае. Па-другое, на палацы культуры чыгуначнікаў зараз адбываецца акцыя. Акцыя ўжо цягнецца, як мне сказалі, прыкладна дакладна з 4 дня. Кажу, што людзі пачалі ўжо ад раніцы сюды падыходзіць з кветкамі. Стаяць уздоўж дарогі, тут і чыгуначнікі, супрацоўнікі нашай беларускай чыгункі. Тут простыя людзі, жыхары гэтага раёну, гэтага кварталу. Яны скандуюць «Жыве Беларусь», яны скандуюць «Верым, можам, пераможам». Яны ўсе просяць спыніць гэты гвалт, які зараз адбываецца у нашай краіне. Яны просяць, каб просто нам далі спакойна дыхаць і спакойна жыць. Маша, а ці ёсць таксама сілавікі на месцы, ці шмат гэтых сілавікоў, і як яны сябе паводзяць? Таксама, можа, нейкія такія не надта прыемныя сітуацыі ты назірала цягам дня? Тут менавіта на гэтым месцы сілавікі яшчэ не пад'язджалі. Распавядалі мне таксама жанчыны пра тое, што учора пад'ехалі некалькі аўтазакаў, яны стаялі, але нікога не адчапалі, адзінае, што прасілі разысціся. Дзякуй, Маша. На дадзены момант тут спакойна. Дзякуй, Маша. Марыя Арцыбашева, якая працуе ў цэнтры сталіцы і сочыць за тым, што там адбываецца. Вы, спадарства, пішаце смс-паведамленні, і такая інфармацыя з'яўляецца цяпер шквалам у сеціве пра загінулых. Але мы не можам падаваць тых такіх паведамленняў, якія не пацверджаныя, што хтосьці камусьці перадаў, што бачыў некалькі забітых і гэтак далей. Так, усё ж такі мы журналісты, якія пераправяраюць інфармацыю перад тым, як даць яе ў эфір, альбо калі яна верагодная, то мы пазначаем, што яна не правераная, але ёсць вялікая верагоднасць. Таксама вось як адно з такіх паведамленняў цяпер, што ходзяць чуткі, так, што нехта наўмысна правакуе народ з войскам, арміяй, каб ваенны і маральны стан быў у краіне каля нуля, і адсюль 80% адключэння інтэрнэту і расійскі спецназ. Вельмі добрая нагода, каб весці войскі АДКБ. Гэтыя чуткі таксама з'яўляюцца ўсё часцей і часцей. Так, увесь час мусіруюцца гэтыя чуткі пра тое, што ў Беларусь прыехала нейкая падмога ад Расіі, паказваюцца нават таямнічыя барты. Вось сёння прыляцеў раніцай у Менск-2 расійскі Ту-134. Гэта самалёт, які можа весці толькі 70 чалавек. Таму вельмі малаверагодна, што менавіта такая малалічэбная падмога была патрэбна Александру Лукашэнку. Таксама апошняя навіна. Вось цяпер наш журналіст Яўген Меркес, гомельскі калега, быў затрыманы, і ўжо вядома, 15 сутак ён атрымаў. Вось гэта апошняя інфармацыя. Вось як працуюць нашыя журналісты, і вось чаму часам вельмі складана здабываць інфармацыю. Менавіта таму пішыце нам, таксама паведамляйце, што адбываецца ў вас, таму што, як бачыце, нашы журналісты вельмі лёгкімі цэлямі становяцца для сілавікоў, іх затрымліваюць.
добра, калі іх адпускаюць, але, на жаль, не заўсёды яны аказваюцца на свабодзе хутка. І вось Яўген паўмесяца цяпер будзе не з намі працаваць. Калі сітуацыя можа зменіцца раней, то тады Яўген выйдзе, як і іншыя затрыманыя, чаго, зрэшты, патрабуюць тыя людзі, якія сёння страйкуюць. Беларусы сёння, нагадваем, вельмі актыўна на асноўных прадпрыемствах. МТЗ, МАЗ, БелАЗ, Горадня, Азот і шэраг іншых страйкуюць. І галоўнае, медыкі, безумоўна, галоўнае патрабаванне гэта выпусціць тых, каго затрымліваюць, і спыніць гвалт, спыніць гэта ўсё. Так, вельмі было вось сёння, пакуль я ехаў сюды, па дарозе таксама з'явілася шэраг відэо, як працоўныя калектывы патрабуюць, выходзяць на вуліцы перад прадпрыемствамі, у іх ёсць нейкія пэўныя патрабаванні, да іх выходзіць дырэкцыя, і дырэкцыя напужаная, яна не разумее, што адбываецца. Трэба размаўляць з людзьмі. Хіба што яны не разумелі маштаб вось гэтага працэсаў, якія адбываліся для іх не навідавоку. Вы дзякуеце нашаму тэлеканалу. Глядач з Украіны кажа, што 4-й дзень запар глядзіць Белсат і ўжо скора вывучыце беларускую мову. Цудоўна, усе мы размаўляем па-беларуску. Спадзяемся, што і ў Беларусі больш людзей будзе таксама карыстацца цяпер гэтай мовай. Вось нацыянальная беларуская ў гэтыя дні надзвычай актуальна таксама, бо гэта ўсё, што не звязана з Александром Лукашенком. Гэта таксама дзіўна. Шэраг экспертаў, з якімі мы размаўлялі цягам вось гэтых дзён, цягам апошняга тыдня і нават цягам гэтай кампаніі, яны казалі, што для іх таксама было нечаканасцю, што столькі, напрыклад, выходзіць людзей на пікеты з чырвона-белымі сцягамі. Гэта не было настолькі зразумела перад пачаткам кампаніі, таму што ўсё ж такі гэтыя альтэрнатыўныя кандыдаты аб'ядноўвалі не толькі вось гэтую пранацыянальную частку апазіцыі, але вельмі розных людзей, і ніхто не чакаў, што чырвона-белы сцяг стане ўсё ж такі сімвалам гэтага пратэсту. Дзятлаўскі раён падтрымлівае Ліду. Едзем да вас на вечаровую прагулку «Жыве Беларусь». А вось гэта мы бачылі Горадня, Азот на відэо, і на гэтых кадрах, калі запыталіся адміністрацыя, за каго людзі галасавалі, то толькі хіба яны за Александра Лукашенко, а ўсе ўсталі і сказалі, што галасавалі за Святлану Ціхановскую. Такая ж сітуацыя была аналагічная на гарадзенскім будаўнічым прадпрыемстве, дзе таксама выйшлі рабочыя, яны папрасілі не хавацца, прызнацца тых, хто галасаваў за Лукашэнку, гэта не сорамна, і падняло хіба там 5-7 чалавек, у тым ліку, канешне, кіраўніцтва. Прыемныя словы з Украіны і вельмі важныя словы. Вы пішаце: беларусы не рабы, беларусы героя, слава Беларусі, героям слава, Украіна з вамі. Гэта сапраўды вялікія значныя словы. Любоў Лунёва з намі на сувязі. Як нам падказваюць каля стэлы Менск горад герой. Люба, вітаем. Што цяпер адбываецца ў гэтым месцы сталіцы? Люба, ці нас чуваць, калі ласка? Я вас чую, але вельмі кепска. Я зараз знаходжуся на перакрыжаванні каля стэлы праспекта Пераможцаў і праспекта Машэрава. Акурат у гэтай гадзіны даўненька у нас не было столькі спецтэхнікі. Вось я налічыла там людей, натуральна, няма кому, у кого можа быць жаданне трапіць у такую паску. Людзі ўжо, бадай, уже другі дзень імкнуцца нейкім чынам абыходзіць гэта месца. Стаяць я налічыла 8 аўтазакаў, 14 аўтобусаў. Я ўжо не кажу пра колькасць мінібусаў, якія любяць спыніцца на светлафоры і таго там мінака, які проста стаіць, чакае зялёнае святло, закінуць у гэты мінібус. Асабліва, калі гэта яшчэ мужчына, і якому яшчэ няма, напрыклад, 70 гадоў. Дык вось, на гэтым месцы стаяць узмацненне, відаць, яны думаюць, што людзі будуць прарывацца, пайсці на гэтую стэлу, але тут паўстае проста лагічнае пытанне, а навошта, калі сёння весь горад гудзе. Я выехала, праехалася вуліцай Куйбышева, праехалася па цэнтральных вуліцах, ужо ад Першамайскай пачынаюць усё перакрываць. Перакрыжаванне праспекта Незалежнасці і вуліца Казлова ўжо перакрыты. Стаяць кардоны каля цырка, там ужо стаяць нават браневікі. Гэта ўвогуле некае вайсковае становішча, але людзі, машыны сігналяць,
людзі з кветкамі, жанчыны з кветкамі сёння паўсюль. Яны бачны з сумачкі, з заплечніка, раварысткі едуць з гэтымі кветкамі, з белымі стужкамі паўсюль. Гэта такая прыкмета сённяшняга горада. І горад гудзіць, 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 людзі сігналяць, адзін аднаму хлопаюць, пляскаюць у далоні, людзі з кветкамі, са стужкамі, нейкая такая эйфарыя. Але тым часам я сама заўважыла, як некалькі уазікаў, а таксама з транзітнымі нумарамі вайсковыя, а таксама аўта БМВ з другой рэгіён, гэта Віцебская вобласць, гэта людзі на вайсковай тэхнікі, адзін толькі быў там, аўта была цывільная, людзі у цывільнай вопратцы, у масках, у кожнага пісталет і аўтамат. І гэта, канешне, ніякія там ужо не гумовыя кулі. І вось гэтыя людзі, яны дыслацыруюцца у раёне вуліцы Інтэрнацыянальнай, акурат за французскай амбасадай. Там стаіць шлагбаум, і гэтае месца такое зроблена хутчэй для тых, у каго там офісы, і яна такая пешаходная цяпер зона. І вось тут ёсць, канешне, пытанне, хто гэтыя людзі, чаму яны там канцэнтруюцца сёння. Гэта пачалося, вось, калі была акцыя «Малітва», і калі стаялі людзі менавіта на праспекце Пераможцаў, вось такая сітуацыя, і яна, канешне, напружвае, таму што калі ты бачыш, што ёсць людзі з такімі выразамі твару і узброеныя полным боекамплектам, то неяк, канешне, крыху так не па сабе. Вось. А так, у горадзе вось гэтая трывога, яна цяпер перарасла ў такую некую эйфарію, такую солідарнасць, кіроўцы, людзі адзін аднаму паказваюць у кожнага на лабавым шкле там сцяжок, людзі самі шыюць, разабралі ўсе чырвона-белыя сцягі, якія так зручна з машыны паказваюць. І ёсць толькі калі маленькія, людзі самі шыюць, ні адзін мужчына сказаў, што яны з жонкай взяли две полоски, там у них было белой тканины, и кажа, ай, у меня жонка так поправилась, так вось вы порезали яе чырвоную сукенку, и вось одну полову сукенки отдали суседке, одну сабе, зрабілі чырвона-белы сцяг. Так что гэта уже такая прыкмета, что все ж таки все тут некоторые назиральники, эксперты казали, что вот она такая белая гэтая стужка, а люди просто сами пачалі рабіць гэтыя налепки с погони, пачалі сами шить сцяги. Так что гэта, конечно, такая атмосфера, якой я не памятаю, каб раней была. Пакуль будем назирать за тым, что адбываецца, але як бы там ни казали, ніхто нічога там не дрогнуў. Я бачу, што амапаўцы і гэтая група А1, якая падпарадкоўваецца, гэта КДБ, яны зараз у вельмі ўзмоцненым рэжыме знаходзяцца на праспекце Машэрава, таксама на праспекце Пераможцаў, і чаго яны чакаюць, невядома. Ну, але калі нешта ім недзе ў іншай кропкі горада не спадабаецца, яны же хутка могуць туды накіравацца. За одни сутки яны официально поведомляют, что затрымали 700 человек, але мы не ведаем докладной лічбы, потому что сёння уже никто не давярае тым лічбам, якія яны распавядаюць. Падчас малітвы до мяне падыходзілі людзі, якія казалі, што шукаюць сваіх блізкіх ужо 3 сутак і не могуць знайсці абсалютна ніякіх звесткаў. Да нават не могуць знайсці, дзе знаходзяцца журналісты. Шукаюць журналістаў з Польшчы, шукаюць журналістаў з Расійскай Федэрацыі і не могуць знайсці, ніхто не дае ніякіх звестак. Калі амбасада не можа знайсці, што ўжо казаць пра звычайных людзей. І, канешне, бацькі, яны плачуць, і мы гэта бачылі падчас малітвы, проста плачуць людзі, таму што ўжо адчай 3 суткі, і што, ці жывы, ці не жывы, і іх можна зразумець, і вось у такой сітуацыі ўсё гэта адбываецца. І пратэст,
і нейкая радасць ад таго, што людзі аб'ядналіся. Вось чакаем, што усе асноўныя падзеі ў гэтым горадзе цяпер пачынаюцца, як толькі заходзіць сонца. Будзем чакаць, засталося не так шмат часу. Дзякуем, Люба. Любоў Лунёва, якая працуе ў цэнтры беларускай сталіцы, і будзем, безумоўна, яшчэ злучацца і назіраць за тым, што будзе, калі сонца зойдзе. У Кобрыне, ў цэнтры горада, на пересечении улиц Ленина и Советская вышли около 200 женщин с цветами против насилия, пишите вы. Наша журналістка са сталіцы таксама удакладняе у папярэднім злучэнні тэлефонамі, наказала, што бачыла аўтазакі, але удакладняе, што ўсё ж такі гэта вайскоўцы на Пушкінскай у сталіцы. До речі, адносна Кобрына, ёсць ужо відэа, я ведаю, што неўзабаве, пэўна, падрыхтуем і пакажам вам, што там адбывалася. Ўсё ж такі горад не маленькі, наколькі я памятаю, 60 тысячаў асобаў там жыве, і файна, што там таксама выходзіць, тым больш, што ў першы дзень адтуль менавіта прыйшла інфармацыя, што АМАП там апусціў шчыты, і было гэтае відэа, калі адзін з пратэстоўцаў падышоў і абняў аднаго з амапаўцаў. Праз хвіліну літаральна з'явіцца гэтае відэо, як нам абяцаюць, а наш глядач з Масквы піша: «Масква не спіць 5 начей, трохі размаўляць можам ужо і па-беларуску». Глядзіце Белсат і будзем размаўляць па-беларуску усе. Беларусы, братья, мы вами гордимся, не слушайте наш лживый МИД РФ, им не удастся рассорить братьев, живе Беларусь. До речі, про що має на увазі наш глядач, кажучи, не слухайте МИД РФ, тому що Москва обвестила об знешнім умяшальніцтве ва ўнутраныя справы Беларусі. Цікава, ці не сама Москва ўмяшалася, зараз прачытаем. Давайте. Марыя Захарова, афіцыйная прадстаўнічка Міністэрства замежных справаў Расіі, цытата, а на відео Кобрин. А вот на видео, как раз вы бачите Кобрин. Мария Захарова, официальный представитель МИД Российской Федерации. Мы обеспокоены поступающей информацией о связанных с нарушениями общественного порядка инцидентах на улице ряда белорусских городов, которые имели место после состоявшихся президентских выборов. По словам дипломата, на этом фоне мы отмечаем беспрецедентное давление, которое оказывается отдельными зарубежными партнерами на белорусские власти. Отслеживаются отчетливые попытки внешнего вмешательства в дела суверенного государства с целью расколоть общество и дестабилизировать ситуацию, сказала Захарова. По ее словах, Москва подтверждает заинтересованность в устойчивости внутриполитической ситуации в Беларуси и рассчитывает, что в скором времени обстановка в стране нормализуется и вернется в спокойное русло. А самае галоўнае, гэта тыя людзі, якія пацярпелі, якія пачынаюць выходзіць і патрабуюць нашай салідарнасці і дапамогі. Ёсць адмысловыя рэсурсы, якія збіраюць сродкі. Гэта ўжо сабраныя абсалютна рэкордныя сумы. Можна знайсці на Фейсбуку. А таксама каля $1,5 мільёна ўжо сабралі. Я лічу, што хіба там уже нават больш. Апошні раз я бачу $1,5 мільёна. І таксама belsat.eu. Гэта старонка нашага тэлеканалу. Вы бачыце, што можна на ёй знайсці Help Беларусь. Такую кнопку мы стварылі адмыслова. Там ідзе таксама збор сродкаў. Трэба зайсці на старонку Belsat.eu, націснуць на баннер Help Беларусь, ахвяраваць з дапамогай PayPal або банкаўскага пераліку. Гэтыя сродкі пойдуць на дапамогу рэпрэсаваным у фонд «Зона салідарнасці». Таксама можна назіраць, як выдаюцца гэтыя сродкі, і таксама на сплату штрафаў, у тым ліку незалежных журналістаў, на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Вось вы бачыце ўсё гэта на экран. І дакладна бачыце лічбу, таксама $118 тысячаў. Гэта тая лічба, на якую аштрафавалі нашых журналістаў за працу у Беларусі з 2007 года. Гэта вялікія сумы, якія непад'ёмныя для многіх, і зноў жа вось тыя ўмовы, у якіх працуюць журналісты. 13 гадоў. Дакладна. СМС-паведамленні з гонарам адзываецеся вы, шаноўныя гледачы з розных краінаў, пра беларусаў. Сапраўды, беларусы народ, і пра гэта крычаць на ўвесь свет сёння. Дакладна. І ўвесь свет таксама адгукаецца, і мы бачылі ўжо і заявы з Літвы напярэдадні, а сёння мы ўжо бачылі і заявы са Злучаных Штатаў. Майк Пампео заклікаў да Беларусь хіба да правядзення новых выбараў. Дакладна, з міжнароднымі назіральнікамі заклікае дзяржсакратар, а мы перанясемся ў Жодзіна пад муры, адкуль выходзяць людзі.
Да везде по всему городу. Все вот ребята все приезжали. У нас в основном всех так хватает. Где попало по городу. Кого на Комаровке, кого... Кто на работу шел, кто... Коля, пошли. Ну-ка с нами подберите. На машине. На машине. Едете сейчас на Сухоградску. Тут столько. Я стою в компании. Лучше освещайте. Если вдруг кого-нибудь будут там, Да, берите. Моего сына задержали с понедельника на вторник, где-то часов в 8 вечера. Я отправил его в магазин за продуктами. Сегодня я приехал в надежде того, что я убежусь, что он на самом деле здесь. И так как вроде бы 3 суток прошло, то более 3 суток они не имеют права задерживать человека до выяснения личности, если он ничего такого правонарушения никакого не нарушал. Не кричим, а то я сейчас тоже там буду. Я приехала и услышала, что сегодня выпускают большое количество людей из Жодина, минчан, ну, наверное, преимущественно минчан. Я просто приехала отвезти людей домой. Все бесплатно, это однозначно. То есть, наверное, сейчас здесь порядка 20 человек. Я знаю, что уже с утра часть отпустили небольшую, люди отвезли. Кто-то подходит, может быть, в Минск ездит, говорят, давайте отвезу. Ну, как бы сейчас непонятно что, потому что сказали отпустят, сколько отпустят, когда, мы не понимаем просто. Все ждем партию. Очень много людей, которые помогают. И их много, и мы им очень благодарны, потому что общее горе нас сближает. И живи Беларусь! Прыемна глядзець гэтыя кадры. І, дарэчы, Сергей мне адразу ўзгадалася, у 2006 годзе я таксама пасля плошчы апынуўся ў турме ў Жодзіна. І памятаю, як мы выходзілі, апошняя порцыя тых, каго ўзялі, хто па 15 сотняў атрымаў. І нас таксама сустракалі тады валанцёры, прыехаў аўтобус, за які заплацілі пэўныя эпэшнікі. І вось усю гэтую групу нас вывезлі ў Менск. І было настолькі прыемна, што хтосьці ўначы там, а 4-й прыйшоў, каб нас сустрэць, каб нас падтрымаць. Так што вось гэтая салідарнасць, гэта не новая з'ява. Яна заўсёды была і жыла ўнутры беларусаў. Але памятаем, што гэтая салідарнасць вельмі важная, бо людзі, якія выходзяць, яны патрабуюць не толькі вось матэрыяльнай дапамогі, не толькі яны там галодныя, без вады, сядзелі ў жахлівых жудасных умовах, былі катаваныя многія, але гэта людзі таксама з, у стане эмацыйным вельмі Так, калі ты выходзіш і разумееш, што нікога няма, ніхто цябе не чакае, гэта, канешне, проста псіхалагічна нават цяжка. Такое адчуванне, што ты робіш штосьці неправільна. Ужо цяпер у Жодзіна наша журналістка Дзіяна Радкевіч. Дзіяна, вітаем. Што цяпер адбываецца ў горадзе? Меліся быць акцыі далей, ці назіраюцца, ці штосьці вядома? Вітаю. Цяпер ужо мы не каля СІЗА нумар 8, там быў такі момант, што сабралося шмат людзей, людзі пачалі збірацца 8 раніцы, таму што ім паведамілі, што пачынаюць выпускаць даволі масава людзей з СІЗА. Што мы там пабачылі, гэта прыкладна 200 чалавек, якія чакаюць сваіх родных і блізкіх, якія чакаюць, пакуль яны выйдуць. Яны да канца, нават некаторыя да канца не ведаюць, ці тут увогуле іх блізкія, але ў іх ёсць вось такая надзея, яны чакаюць, сядзяць з пледамі, без пледаў на траве. Я так разумею, што гэта адбываецца дагэтуль. Не ведаю толькі вось колькасці людзей, якая там зараз знаходзіцца. Таксама зарганізавалі каля СІЗА такі, як бы, наземны такі буфет, дзе ён складаўся з розных рэчаў. Гэта і нейкія бутерброды, і проста нейкія перадачкі людзей, якія не змаглі перадаць сваім
родным. Таксама вельмі шмат вады прывезлі просто валанцёры. Таксама былі і медычныя такія нейкія препараты, там і таблеткі ляжалі, нейкія ватныя дыскі. І гэтым усім займаліся валанцёры. Усе гэта добравольцы, якія сваімі сіламі ўсё там зарганізавалі, просто ў гэты дзень ўсё рассарціравалі. Діяна, яшчэ вельмі важнае пытанне. А 20-й гадзіне мае адбыцца акцыя, дзе таксама мае з'явіцца кіраўнік горада. Ці штосьці вядома пра гэтае мерапрыемства? Ці адбудзецца гэтая размова з жыхарамі? Ведаю, што пра гэту ўвогуле дамаўляліся работнікі Белазу, пра гэтую размову. Яна мусіць адбыцца так 20-й каля гандлёвага цэнтру Грын. Мы за гэтым сочым, пакуль што, яшчэ рана казаць, зараз так, палова 7-й, яшчэ вакол гандлёвага цэнтра пакуль што нікога не бачна. Ці гэта сапраўды адбудзецца, мы пабачым а 8-й і таму ведаць. Будзем чакаць. Гандлёвы цэнтр Грын, 20-я гадзіна. Плануецца, прынамсі планавалася размова з кіраўніком горада, з людзьмі. Діяна Радкевіч, наша журналістка на месцы. Мітынг салідарнасці быў таксама ў Бярозе і ў Пружанах, пішуць гледачы. І таксама ёсць відэа, хіба што з Бярозы, дакладна я бачу, з Пружанаў. Бачу, што таксама дасылаюць, можа яшчэ паспеем вам паказаць. І мы, Сергей, размаўлялі пра міжнародную падтрымку. І вось апошняя навіна. Все краіны, якія еўразвязу, якія мяжуюць з Беларусю, плюс Эстонія, это значыцца Польша, Латвія, Літва, прэзідэнты гэтых краінаў выступілі з супольнай заявай. Мы, прэзідэнты Літвы, Польшы, Латвіі, Эстоніі, як суседзі Беларусі, сябры НАТО і еўразвязу, хочам, каб Беларусь была стабільнай, дэмакратычнай, незалежнай і квітнеючай краінай. Таму мы заклікаем улады Беларусі да наступнага. Зачитаю по-российску, потому что аккурат по-российску это пришло. Деэскалация ситуации, немедленное прекращение применения силы против своего народа. Призываем прекратить насилие, призываем к уважению основных свобод прав человека, гражданина, включая свободу слова, массовой информации, собраний, безопасность журналистства. В срочном порядке освободить всех задержанных участников акций протеста, прекратить дальнейшее преследование. Незамедлительно начать диалог с белорусским народом, услышать голос своих граждан и дать им возможность свободно высказываться. І яны кажуць, што калі беларускія ўлады выпаўняць гэтыя патрабаванні, то дзверы для супрацоўніцтва з міжнароднай супольнасцю будуць заставацца адкрытымі. Хай слухаюць улады і думаюць, што з гэтым рабіць, а вы пішаце, што БТ, дзяржаўная прапаганда, вельмі моцна прамывае мазгі. Калі спадарства там яшчэ хтосьці застанецца, бо там масава сыходзяць супрацоўнікі. Вы пішаце, што многія людзі думаюць, што вінаватыя ва ўсім пратэстуючыя, пратэстоўцы. Я, піша глядач, показаў відэо з інтэрнета, и только тогда она поверила, что власти творят беззаконие. Люди, которые митингуют, вы герои. У Бобруйску столько людей много, я не могу вам скинуть видео, все пытаюсь и никак. Про нашу интернет-сторонку хіба. Так, у нас есть на интернет-сторонце специальная позиция, где можно дослать, ці нават прыкладанне ў тэлефоне, калі вы адчыняеце, там адразу чытаць, глядзець ці даслаць. Націскаеце даслаць, загружаеце, і до нас это прыйдзе. Таксама, спадарства, мы гатовыя паказаць відэо са слоніма, які не застаўся у Баку. Вось пабачылі, да, гэта відэо, калі ласка, дзе жанчыны, пераважна ў белай вопратцы, ідуць з кветкамі ў руках, паказваючы, што пратэсты мирные. СМС-поведомление из Украины. Я и мой муж и ребенок родом из Минска. Сейчас мы в Украине. Нам страшно туда возвращаться. Мы приехали отдыхать в Одессу. Планировали вернуться домой в Минск, но нам страшно. У нас заканчиваются деньги, нечем платить за квартиру. Помогите, пожалуйста, нам. Я читаю так само комментарии под нашей YouTube-трансляцией. Так мы и бачым гэты дыялог, які адбываецца. Мяне ўразіў адзін з каментароў. Людзі, падумайце,
што будзе, што станецца ў той дзень, калі на вуліцы выйдуць усе людзі, якія падтрымліваюць Александра Лукашэнку і пачнецца, маўляў, вайна. Як дагэтуль я не бачыў ніводнага чалавека, які б выйшаў і падтрымліваў Александра Лукашэнку. Магу згадаць аднаго з партрэтам у горадні на пікеце Святланы Ціхановскай. Ён прастаяў некалькі гадзінаў з гэтым партрэтам. Ніхто да яго не дакрануўся, нічога яму не сказаў. Нават не абражалі яго. Тыя, хто падтрымлівае Александра Лукашэнку, пакуль хіба бегаюць у чорным па вуліцы і збіваюць беларусаў. А вось што да гэтай просьбы пра дапамогу з Украіны беларусаў, то на партале BuyHelp яны пра гэта кажуць. Можна запоўніць такую адмысловую форму, напісаць пра сваю праблему, і мяркую, што калі ёсць гэтая праблема, то можна разлічваць на такую дапамогу, бо сродкі сапраўды сцякаюцца. Калі ласка, BuyHelp, і гэту дапамогу можна будзе знайсці. А ўжо цяпер відэо з-пад амбасады ў Киеве, калі ласка. Гэта не гарыць амбасада, спакойна, ўсё нармальна. Гэта людзі проста запалілі фаеры. Паглядзіце, як прыгожа бел-чырвона. Белы сцяг малюецца дымам. Харкаў з намі, гледачы пішуць нам, таксама Чарнігаў з беларускім народам жадае нам перамогі. Таксама падкажыце, калі ласка, ці ёсць рахунак, куды магчыма перавесці грошы для журналістаў. Дзякую вам за вашу працу. Мы спадарства паказвалі літаральна некалькі хвілінаў таму. Старонка belsat.eu, наша інтэрнэт-старонка. Там ёсць кнопка, гузік, Help. Беларусь Help. Беларусь Help. Вось мы паказваем ізноў. Гэта Help Беларусь. Так, калі ласка, як падтрымаць Белсат і Беларусь, не толькі гэта падтрымаць наш канал, зайсці на старонку belsat.eu, націснуць на баннер Help Беларусь, ахвяраваць з дапамогай PayPal або банкаўскага пераводу. Фонд «Зона салідарнасці». Гэтыя сродкі ідуць на падтрыманне незалежных журналістаў, а таксама тых, хто патрабуе дапамогі. Калі ласка, гэта можна вельмі проста зрабіць. Ну вось таксама сёння чуў, вы ў эфіры пэўна узгадывалі тое, што адбываецца таксама у Беларусі з кампаніямі айцішнымі. Вось гэта не зусім зразумелая сітуацыя з Яндексам, з Уберам, калі людзі ўзброены заблакавалі іх офісы. І хацеў вось сказаць таксама, што Wargaming, кампанія, якая распрацоўвае вось гэту сусветна вядомую гульню танчыкі, яна таксама распрацоўвае план рэлакацыі супрацоўнікаў. Гэта паведамляе DevBuy, гэта, ну, па сутнасці, галоўнае выданне, якое займаецца ў нас IT-навінамі, то бок ім можна давяраць, гэта інфармацыя правераная. Гледачы з Польшчы пішуць, можа, Лукашенко ўжо сышоў, трэба святкаваць перамогу. Усё ж такі падаецца, што яшчэ да перамогі крышку трэба пачакаць. Калі будзем пэўныя, тады будзем шампанскае адкрываць. Ну, вось таксама ёсць меркаванне аналітыкаў, якое я сёння прачытаў, што пэўна пік нейкіх такіх пратэстаў ці нейкага супрацьстаяння можа прыйсціся на выходныя, на суботу-нядзелю, калі будзе менавіта вырашацца лёс таго, што будзе адбывацца далей. Дарэчы, наколькі я ведаю, дагэтуль афіцыйна не абвешчаная перамога Александра Лукашэнкі. Перамога не абвешчаная, але у газеце. Савецкая Беларусь, СБ Беларусь сегодня павіншавала ўжо кіраўніка з перамогай, а гэта Якуба Коласа, так? Так, у гэтай хвіліны ЦУМ, бачым, як людзі ідуць. Ну, неверагодна, што выходзяць, і вельмі важна таксама, што няма ніякіх сілавых разгонаў. Гэта вельмі цешыць, што гэты гвалт на нейкі час, прынамсі, спыніўся, і будзем спадзявацца, што так і будзе далей. І бачым, што людзей сапраўды вельмі шмат. Гэта абсалютна мірныя пратэсты, акцыі салідарнасці, на якія выходзяць людзі ў розных гарадах, як у сталіцы, гэтак і ў абласных цэнтрах, і ў малых мясцовасцях таксама, што таксама уражвае. На шчасце, чарнушнікі ўжо не актыўнічаюць. Ну, але таксама, як казала наша карэспандэнтка Любоў Лунёва, што невядома, што здарыцца з заходам сонца, бо яны актыўныя, калі сонца сядае. Так, адразу аналогія прыходзіць з іншымі стварэннямі, вампірамі, якія выходзяць па начох. Ну, не самае, можа, лепшае параўнанне, але
СМС-поведомление. Скажите, пожалуйста, может, что известно, собирается ли Полоцк, стекловолокно в солидарность с рабочими страна выходить на забастовку? Принамсі, такой информации не было, але заклики да солидарности были для многих предприемстваў, и сёння гэта МТЗ, Городня, Азот, Белаз, вось, Керамін, хіба таксама, так? Так, Керамін, я чую, хімвалакно, вельмі шмат прадпрыемстваў адначасова, просто нават цяжка ўсе ўзгадаць, таму што ёсць і невялікія таксама. РНПЦ кардыялогіі ў Менску сёння таксама выйшлі. Філармонію ты ўзгадаў з гэтай узрушальнай проста кампазіцыі, яны выканалі, магутны Божа, гэта было... Городня, Азот і вось супрацоўнікі ідуць у цэнтр горада, давайте паглядзім. Сейчас. Сейчас. Вось з'явілася зараз на канале нехта патрабаванне супрацоўнікаў Менскага трактарнага заводу. Яны высунулі свайму кіраўніцтву патрабаванні. І вось зачытаю першыя два пункты, нават тры я бачу тут. Гэта усе ўнутраныя войскі, АМАП, іншыя сілавыя структуры павінны вярнуцца у свае часткі, каб людзі не баяліся хадзіць па вуліцах, а таксама усе, хто застанецца на вуліцах, павінны прытрымлівацца закона. 2. Правесці сумленныя і празрыстыя выбары ў Беларусі. І 3. Вызваліць усіх затрыманых, тых, хто знаходзіцца ў турмах, а таксама аказаць ім патрэбную медычную і псіхалагічную дапамогу. Хочу сказаць, што гэта палітычныя па сутнасці патрабаванні правесці сумленныя выбары, і тое, што пабудавалася грамадзянская супольнасць, тое, што ў людзей ёсць разуменне таго канкрэтна, чаго яны хочуць, гэта таксама вельмі важна, таму што гэта пункт, выходны пункт для нейкіх перамоваў ці для таго, каб можна было пра штосьці ўвогуле размаўляць. Таксама вы, спадарства, пытаецеся нас, чаму мы не паказваем пацярпелых, якія знаходзяцца ў шпіталях. Усё ж такі трэба памятаць, што многія з гэтых людзей у цяжкім стане. І Белца такі працуе ў умовах адсутнасці акрэдытацыі. Гэта не так лёгка патрапіць у гэтыя месцы. Плюс многія родныя вельмі часта не ведаюць нават блізкія, дзе знаходзяцца гэтыя асобы. Ці яны зняволеныя за кратамі, ці яны ў шпіталях, чаго не паведамляецца. Вось па гэтаму, безумоўна, як толькі нешта будзе з'яўляцца, так адразу мы будзем пра гэта казаць. Дарэчы, Міністэрства ўнутраных справаў мы нават казалі, што гэта адзіная слушная і добрая ініцыятыва была апошніх дзён, калі яны сказалі, што вы можете пазваніць па нумары 102, як я разумею, і вам адкажуць па прозвішчу, ці ваш сваяк там знаходзіцца, то бок у аварыйных службах, у міліцыі. Але, як аказалася, высветліць дагэтуль невядома, кажуць, інфармацыі такой не маем. У некаторых гарадах кажуць, што маюць, і вельмі хутка называюць, у некаторых дагэтуль яны гэтых спісаў не маюць. Так што, сапраўды, вельмі цяжка. Ну і таксама, як у СМС-паведамленнях, спадарства, вы пішыце нам свае некаторыя пытанні, дзе дапамажыце знайсці блізкіх, родных. Мы спраўджваем у спісах праваабарончага цэнтру «Вясна». Ось сёння мы знайшлі траіх хлопцаў, якія на Хрэсціна аказаліся. Гданьск піша нам: цяпер жыве Беларусь і дзякуюць за працу. Сергей, дарэчы, ёсць у нас таксама заява Марыі Захаравай, расійская афіцыйная пазіцыя адносна таго, што адбываецца ў Беларусі. Мы пра гэта ўжо казалі, зачытвалі вам, а зараз ёсць магчымасць і пачуць гэта ўласныя вушы. Давайте паслухаем.
Внимательно следим за событиями, которые происходят в последние дни в Беларуси. Мы обеспокоены поступающей информацией о связанных с нарушениями общественного порядка инцидентах на улицах рядах белорусских городов, которые имели место после состоявшихся президентских выборов. На этом фоне мы отмечаем беспрецедентное давление, которое оказывается отдельными зарубежными партнерами на белорусские власти. Прослеживаются отчетливые попытки внешнего вмешательства в дела суверенного государства с целью расколоть общество и дестабилизировать ситуацию. Вось гэта афіцыйная пазіцыя расійскага боку. Цікава, што яна даволі моцна дысануе з тым, што было перад выбарамі. Расія зусім па-іншаму все ж такі размаўляла, асабліва з улікам таго, як Александр Лукашенко пабудаваў сваю перадвыбарчую кампанію. У Расію ляцелі вось гэтыя памідоры згнілыя наконт таго, што яна спрабуе дэстабілізаваць сітуацыю ў Беларусі. А зараз, бачыце, Расія стала на абарону Александра Лукашэнкі. Таксама вы просіце пра факты цярпення герояў, што знаходзяцца з траўмамі ў шпіталях, і распавядаць пра іх. Безумоўна, спадарства, гэта не тое, што мы нешта хаваем ці не хочам паказваць, гэта ўсё будзе, напэўна, у нашых эфірах. Памятайце, што мы працуем увесь час, і як толькі штосьці атрымліваем, відэаматэрыялы адразу гэта паказваем. І, дарэчы, немало такіх герояў у нашых эфірах ужо было. Мы паказвалі вельмі шмат людзей, якія пацярпелі ў выніку дзеянняў людзей у форме. І, дарэчы, пачалі мы пра гэта распавядаць ад самага пачатку перадвыбарчай кампаніі на нашай праграме, Сергей, якую мы з табой рабілі. Белсадзум была вялізная колькасць герояў, якія былі збітыя, якія таксама траплялі на сотні. Так што мы працягнем абавязкова гэтую практыку, і людзі будуць распавядаць свае гісторыі. Вялікая колькасць людзей у Салігорску. Прапануем паглядзець, як гэта адбывалася. Гэта Салігорск, спадарства, і таксама салідарнасць, калі вы маеце сведчанне, што ў вашым горадзе, дзе нашыя карэспандэнты не маюць доступу, таксама штосьці адбываецца, нейкія акцыі салідарнасці, заклікі, то, калі ласка, пішыце на наш кантакт. Дарэчы, нашыя карэспандэнты паведамляюць, што ў горадні працаўнікі Гродна Азот ідуць шэсцем у цэнтр. Тут таксама пішуць нашы гледачы з просьбай пошуку Сергея Пятровича. Зараз Ігар, спадарства, спраўдзіць, ці гэтае прозвішча прысутнічае ў базе, бо гэтых прозвішчаў сапраўды вельмі шмат. На сёння інфармацыя афіцыйная з'яўлялася ад Міністэрства ўнутраных справаў, што каля 7000 вось цягам гэтых дзён беларусаў, не толькі беларусаў, замежнікаў таксама, сілавікі затрымалі, выкралі, збілі. Самыя розныя сведчанні з'яўляюцца ў сеціве. Калі запрацаваў інтэрнэт, то цэлая хваля гэтых усялякіх сведчанняў можна было пабачыць. Гэта горадня, наколькі мы можам бачыць на кадрах. І цяпер, спадарства, таксама... Гэта вось тыя людзі, якія ідуць у цэнтр, супрацоўнікі Гродна Азот. Я не магу згадаць, на маёй памяці у Беларусі не хадзілі супрацоўнікі нейкіх прадпрыемстваў з мітынгамі на цэнтральнай плошчы. Толькі, можа, 1 траўня і 9 ў дзень перамогу хадзілі. Не ведаю, больш не бачу ніколі. Таксама пішыце словы салідарнасці. Львоў з намі, жыве Беларусь. Таксама дзякуеце наш за працу. Спадарня нарадзілася на Беларусі, але амаль усё жыццё жыве ў Польшчы. Дзякуеце за сваю нашу супольную радзіму, безумоўна, і прывітанне перадаеце з Берліна. Таксама вось гэта прозвішча Сергея Пятровича. Пішыце, што ён быў у Менску. Мы ўвесь час шукаем гэтае прозвішча ў базе праваабарончага цэнтру «Вясна».
Украіна усім сэрцам з беларускім народам, пішаце вы, што асабліва таксама прыемна чуць ад суседзяў. З'явілася інфармацыя, што заўтра Роберт Бедронь, старшыня дэлегацыі да спраў Беларусі Еўрапейскага парламенту, накіруецца да Менску. Гэта добрая інфармацыя, таму што гэта па сутнасці асоба, якая можа весці перамовы ад імя вось гэтай парламенцкай камісіі па сувязях з Беларусю. Ён ужо быў у Менску. Сёння, калі я ішоў на працу, то Роберта Бедроня пабачыў у нас унізе каля будынку прадстаўніцтва Еўрапарламенту, Еўракамісіі, дзе беларусы галадуюць, бо там адбываецца акцыя. Літаральна у нас каля нашага офісу унізе беларусы разбілі намёты з вялікімі банерамі. З сённяшняй раніцы абвесцілі галадоўку і патрабуюць прызнаць Святлану Ціхановскую прэзідэнтам. Роберт Бедронь прыехаў пасля абеду на гэтую акцыю, размаўляў з журналістамі, іх было вельмі шмат. Дарэчы, Сергей хацеў сказаць, вось калі наш глядач чакае на Сергея Петровича, на жаль, яго няма ў базе. Няма гэтай асобы зніклай у спісе, на жаль. І бачым это хіба што Салігорск, калі я добра памятаю, то это ў Салігорскі адбываецца. Паглядзіце, колькі людзей выйшла, ланцуг у адзін бок не бачна канца, і калі павяртаецца камера ў іншы бок, таксама не бачна. Пішуць нам польскія гледачы, што сябры з Менску паведамляюць, што нібыта Белсат не працуе. Магчыма, зноў з інтэрнэтам пачаліся праблемы, бо Белсат увесь час працуе, праз спадарожнік мы ў эфіры, напэўна, але вось з інтэрнэтам тут ніколі няма упэўненасці, як гэта будзе выглядаць у чарговы дзень. Адзін з нашых гледачоў даслаў відэа, я зараз праглядаю яго, і таксама усмешка на твары, таму што на полі, паглядзі, калі ласка, Сергей, у Беларусі хтосьці цюкі з сенам, вось якія збіраюцца ці саломай, памаляваў яны белыя звычайныя, яны памалявалі чырвоныя палоскі. Бел-чырвона-белыя цюкі. І ўсё поле ляжыць у бел-чырвона-белых цюках. Цяпер трэба альбо іх адмываць, альбо здымаць гэтую плёнку, альбо збіраць і хаваць кудысьці. Можа, і не прыйдзецца. Хай ляжаць і хай упрыгожваюць нашу Беларусь. Харкаў з намі, смс-паведамлення з падзякамі і таксама са зразуменнем беларускай мовы. Вы, господарство, пишете еще нам: «Здравствуйте, друзья, что-нибудь вам известно о прошедших консультациях между Россией, Европой и Китаем о судьбе Лукашенко? С уважением, Александр со Швеции», пишет. Я не чуў про такие консультации, тому не могу нічога на эту тему сказать. Так само не чуя нічога про такие консультации. Напэўна, была размова Владимира Путина з Эммануэлем Макронам, французскім прэзідэнтам, але падрабязнасцяў пакуль таксама няма. А цяпер Менск, Каменная Горка, Зміцер Міцкевіч. Зміцер, табе слова. Зміцер, ці чуеш нас? Так, чую. Прывітанне, добрый вечар. Я зараз на Каменнай Горцы, і я вам скажу так, вось пакуль до сённяшняга дня тут такога руху не было. То бок адназначна, тут просто нейкая неверагодная колькасць людзей, прям, я не ведаю, некалькі тысячаў ужо, дакладна. То бок, прытым людзі з усіх бакоў дарогі, самая галоўная рыса, вельмі шмат жанчын, вельмі, то бок іх абсалютная большасць, і гэта вось реально сёння запропановывали на вот такую дефиницию «жаночая революция», и я вам скажу, это реально пасуе. Женщины просто вышахтывались вздолж дороги с белыми стужками, с белыми кветками, чтобы, вот вся эта атмосфера, якую уже показывали в іншых частках города, чтобы яна тут просто реально в неким огромном масштабе. И насамрэч люди не только вздолж дороги, яны вось з усіх, не толькі ўздоўж вуліцы Прытыцкага, але і на іншых, вось на вуліцах, якія перасекаюць Прытыцкага, на Нёманскай, Лабанка, якія вось ідуць у абодва бакі для станцыі метро Каменная Горка. То бок, на самой справе людзей вельмі шмат, і атмасфера такая суперпазітыўная, і людзі пастаянна вось падыходзяць. То бок сёння ўвечары
тут однозначно будзе шмат народу. Пад'ехала некалькі аўтобусаў з АМАПам, аўтобусы грамадзянскія, то бок не ваенныя, і адзін бусік таксама з АМАПам. Пакуль гэта все просто стаіць, і яны з іх не вылазяць. А, так, пробачце, трошки вас дезінфармаваў, бусік не адзін, а бусікаў з АМАПам нават 4. Вось. І, то бок, значыць, тут прыблізна каля роты АМАПу подвезлі. Але гэтага адназначна будзе мала для таго, каб тут штосьці рабіць, таму што рэальна людзей вельмі шмат. Дзякуем, Зміцер. Будзем сачыць за сітуацыяй у Каменнай Горцы таксама. Вось гэтыя відэакадры, тое, што адбывалася днём у гэтым раёне. Глядач з Круглага, гэта Магілёўшчына. Там каля 7 тысяч насельніцтва, каля 150 чалавек на акцыі салідарнасці. Гэта ўжо важна і вялікі крок. Увесь час гледачы з Украіны, з Харкова, Васьковічы, Жытоміршчыны таксама пішуць нам свае добрыя словы салідарнасці. Украіна вельмі шмат нам піша. Дзякую, што глядзіце нас і заўзееце за беларусаў. Таксама давайте, спадарства, цяпер паглядзім вось гэтае відэо, якое сёння з'явілася ў дзень, калі сталы чалавек ехаў на аўце і стаяў амапавец, які біў дубінкай па аўтах. Ну и давайте поглядим, что тут сказать. Мама, по лобовухе. Тут остановился, смотри. Бандиты самые настоящие, смотри. Офигеть, прям по лобовухе, ты представляешь? И в машину пошел, да? Спрятался. Вот это я понимаю. Решение вопроса. Сигналишь, на тебе по лобовухе. Палкой, да, побьет? И еще один за ним бегут. Говорит, ты мне стекло разбил, да? Я тебя сейчас всю мозг выбью. Офигеть. Втроем, да, на дедушку шапочки. Даже в пятером на бедного дедушку. Ай-яй-яй-яй, вот это я понимаю. Вот так вот людей провоцировать, да? Все, дедушка сел и пошел домой. Дедушке теперь в милицию надо позвонить. Тут бандиты. Офигеть. Получил дедушка, да? О! Дедушку в автобус. А машину потом куда-нибудь. Даже, Сергей, есть такая прымаўка, я не памятаю, хіба што яна кітайская. Калі ты не шануеш старасць, то ты памрэш маладым, таму што няма чаго дажываць да той старасці, якую ты не шануеш. Не шануюць ні старых, ні малых, як вось гэтая 5гадовая дзяўчынка ў горадні, якая патрабавала медычнай дапамогі. Свер'ё, прабач, просто уже вырвалася. И Лида. С утра женщины проводят акцию солидарности на центральных улицах города. Круглосуточно смотрим Белсад. Нам редактор подказывае, что вельмі абмежаваная хуткасць інтэрнэту. Магчыма, поэтому праблемы з тым, каб глядзець у Беларусі наш стрым, але спадзяемся, што ўсё ж такі інфармацыя даходзіць. Калі не праз інтэрнэт, то праз падарожнік абавязкова. Вось даволі сенсацыйная навіна, якую абсалютна неспадзяваная. Журналисты Белта, Советской Беларуси, ну ТСБ сёння, ОНТ и іншых дзяржаўных СМИ падрыхтавалі зварот да міністра, я так разумею, міністра інфармацыі. Так, ж СБ ўжо павіншавала Александра Лукашенко. Але вось які зварот. Спыніць падаўленне мірных пратэстаў, спыніць затрыманне і збіцці журналістаў, не блакаваць інтэрнэт. Пра выпусціць усіх зняволеных няма ні слова. Не, тут няма. Вы пытаетесь, як нам даслаць відэо на нашай інтэрнэт-старонцы? Ёсць спецыяльная пазіцыя, дзе можна даслаць нам нешта.
нешта, хіба што ўнізе нашай старонкі, я яшчэ пераправеру, але я вас заклікаю карыстацца мабільнымі прыкладаннямі, спампуйце, калі ласка, яно ёсць і у Apple, наколькі я разумею, Apple Store, і у Google Play, вось у гэтых крамах, дзе можна проста пампаваць прыкладанні, там ёсць Белсат, вы можаце спампаваць сабе гэта на мабілу, і адтуль ужо, калі вы яго адкрываеце, там 3 кнопкі: чытаць, глядзець, даслаць. І дасылайце і відэо, і аўдыо, калі ласка, туды, бо мы працуем у наўпроставым эфіры, не можам фізічна прымаць відэафайлы яшчэ дадаткова таксама. Новополацк склаў кветкі і на площади в знак смерти человека в Минске. Возле торгового центра Пролеска стоит 2 автобуса с ОМОНом, пишете вы. Што яшчэ вельмі матывуе, Сергей, вось вялікая колькасць з'яўляецца таких элементаў народнай творчасці. Вось гэты ўвесь пратэст, тое, што адбываецца апошнімі днямі, абрастае народнай творчасцю. І наконт сённяшніх вось вобшукаў і з'яўленні сілавікоў з узброеных сілавікоў у офісе Яндекса ўжо жартуюць людзі і пішуць, што міліцыі проста сказалі: пашукайце ў Яндексе, калі чагосьці не ведаеце. Ну вось яны прыехалі і пачалі там шукаць. Галоўнае пытанне, дзе шукаць Александра Лукашэнку, пытаюцца нашы гледачы. Мы таксама шукаем адказ на гэтае пытанне. Нічога не ведаем. Ён ніхто не ведае. Адзіны фотаздымак, які апублікавалі нібыта з ім, на ім Александра Лукашэнкі не бачна. Як у анекдоце, вы бачыце Александра Лукашэнку? Не, а ён ёсць. Дакладна. І вось хочаш смс зачытаць? Так, смс-паведамленне нас, вы пішаце, што вас таксама у 2013-2014 білі на Майдане, больш не б'юць, жыве Беларусь, бо ўдалося адстаяць сваю свабоду хіба. Дакладна, тым больш, што там сапраўды, калі ўжо на кагосьці спрабавалі пабіць, то людзі, гэта іх проста раз'юшвала яшчэ больш, і людзі проста нават адбівалі сваіх. Дарэчы, у Смаргоне цікавае відэа, таксама, думаю, неўзабаве вам пакажам, да пратэстоўцаў выйшаў жаўнер у форме і сказаў, што я даваў прысягу народу. Нарэшце узгадваюць многія сапраўдныя сілавікі, которые давалі прысягу народу, а не Александру Лукашэнку выключна, каб ахоўваць ягоную ўладу. Вы таксама пытаеце спадарства, якую канкрэтную дапамогу беларусам абяцаў ці прапанаваў прэзідэнт Варшавы Рафал Часкоўскі, ці Ігар штосьці ведаем якуюсь такую інфармацыю, бо я не маю. Хіба што было, я знайду. Я памятаю, мы нават давалі гэта ў папярэдніх нашых эфірах, але, канешне, ўсяго не будзеш памятаць, таму што аб'ём інфармацыі, проста поток інфармацыі неверагодны. Пытаецесь таксама спадарства, чаму армія не ўмешваецца ў абарону людзей. Тут таксама пытанне, чаму маўчаць міністры, і увогуле высокія чыноўнікі увогуле не рэагуюць. Нават у Башкірыі нас глядзяць цяпер з Уфы. СМС-паведамлення вельмі перажываюць за Беларусь, і гэта таксама словы салідарнасці, якія, канешне, вельмі і вельмі важныя. Вось я знайшоў, дарэчы, інфармацыю наконт таго, што прэзідэнт горада Варшавы, ну, мэр па-нашаму, абяцае беларусам. Ён піша, што калі вельмі шмат будзе прыязджаць беларусаў, ну, зразумела, з вядомых прычынаў, калі прыходзіцца пакінуць сваю краіну з-за пераследу, то у Варшаве будзе запушчаная спецыяльная дапамога в дзеяннях, якія скіраваныя наўпрост на беларусаў. Яны будуць мець магчымасць скарыстацца адаптацыйнымі праграмамі, якія будуць рэалізоўвацца бюро міжнароднай супрацы. Я так разумею, гэта будзе і мова, у тым ліку і нейкая сацыяльная адаптацыя, магчыма, пошук нейкай працы таксама гэтым людзям будзе прадастаўлены. Тут таксама ўзнікае пытанне наконт магчымых санкцыяў, так? Бо гучаць таксама заклікі пра санкцыі ад некаторых людзей, і тут эксперты разважаюць пра тое, што санкцыі павінны быць, але гэтыя санкцыі павінны быць кропкавыя, і размова павінна ісці таксама пра банкаўскія рахункі, якія знаходзяцца сілавікоў альбо беларускіх чыноўнікаў вось гэтай кіруючай вярхушкі на захадзе, і блакаванне гэтых рахункаў. А для
А вось для беларусаў, звычайных беларусаў, гэта перадусім адукацыйныя праграмы, візавыя праграмы, падтрыманне, тое, што і патрэбна. Дарэчы, што цікава, вось далей дачытаў, у Варшаве знаходзіцца беларускі дом, якому ўжо прадстаўленая дапамога, таму што Рафал Шасковскі кажа, што гэтая арганізацыя спрычыняецца вось да таго, каб дапамагаць дэмакратызацыі Беларусі, ім зрабілі меншую аплату, я так разумею, за проста памяшканне, у якім яны знаходзяцца. Таксама дапамога. Давайте зробім музычную паузу. Джей Морс, які таксама спявае «Солідарна». Вместо тепла, зелень стекла, вместо огня, дым. Из сетки календаря выкручен день. Красное солнце сгорает дотла, день догорает с ним. На пылающий город падает тень. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах ведь пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Я так разумею, гэта быў фронтмен групы Джей Морс, Владзімір Пугач. Спевы на вуліцах беларускіх гарадоў, спевы салідарнасці. Украіна, Днепрапетроўск таксама з намі. А ўжо цяпер Серабранка, Артём Лява, наш калега на сувязі. Артём, што адбываецца ў гэтыя хвіліны ў Серабранцы? Ну, тут уже адбываецца некалькі гадзінаў такі святочны пратэст, можна сказаць. Люди целыми семьями вышли на правый бок проспекта Рокоссовского от магазина Полесья до Серебранского рынка. Это прикладно больше за километр. Вот, просто дети с малыми, с собачками вот, прогуливаются по пешеходных походниках. И часто прогуливается, а основная часто стоит с кветками, с баллонниками червоно-белыми. Кіроўцы массово сигналят, и нават водители троллейбусов, автобусов. Вот. Ну, атмосфера такая святочная, сапраўды. Вот, нібыта нейкім в одном порыве жыхары вот этого старого микрорайона, побудованного яшчэ в 70-х годах. Тут пераважна живут, ну, альбо интеллигенция такая дробная, ну, наставники, альбо рабочие. Вот. И, шчыра кажучы, прыемна уражвае атмасфера тут. Дзякуем, Артём. Артём Лява, які знаходзіцца цяпер у Серабранцы, раён сталіцы. Вы пыталіся ў нас... Пра Яўгена. Пра Яўгена. Пра Яўгена, што яго судзілі, ён быў на Акрэсціна, і пазней вы нічога не ведаеце. Мы знайшлі яго ў базе праваабаронцаў. Напісана, што няма з ім сувязі, і больш нічога не напісана. У базе ёсць, але дзе ён знаходзіцца, такой інфармацыі, на жаль, у базе пакуль няма. На жаль, так. Таксама словы падтрымання ўсё больш і больш я пачаў агучваць, і, напэўна, па гэтаму нашы гледачы нам выказваюць іх. Вось, дарэчы, што я бачу? Бачу, што ва ўсіх раённых цэнтрах таксама выходзяць вельмі шмат людзей. Не Свіш, бачу Светлагорск, і паўсюдна людзі з белымі балонікамі, з кветкамі. Абсалютна мірныя пратэсты ідуць па вуліцах сваіх гарадоў, і гэта проста ўражвае. Нью-Йорк прачынаецца, таксама далучаецца да беларусаў. Ганарымся вамі, пішыце «Жыве Беларусь», а ўжо цяпер мы гатовыя паказаць відэо аднаго з тых вайскоўцаў, які выйшаў да людзей і стаў на іх бок. Как приятно, что нас
стране есть такие солдаты. Я присягу дал народу. Спасибо. Как приятно, что на стране есть такие солдаты. Я присягу дал народу. Спасибо. Спадарства, вы пишете про тое, што зрабіце інфаграфіку па ахвярам пацярпелых і таксама затрыманым, каб людзі бачылі беззаконне ў лічбах з Львову. Тут лічбы ўвесь час змяняюцца, гэта адзін момант, а таксама гэтая інфаграфіка на сённяшні момант афіцыйна, калі мы гаворым пра лічбу, то это каля 7000 затрыманых цягам гэтых дзён. Так гэта выглядае. Што датычыць загінулых, то вядома, афіцыйна Міністэрства ўнутраных спраў пацвердзіла одну смерць. Ведаем, што ў Гомлі хлопец 25гадовы таксама памёр пасля затрымання. Нібыта сілавікі цвердзяць, што яны не спрычыніліся тут беспасярэдня да ягонай смерці, пагэтаму не называюць афіцыйна. Таксама, што датычыць прозвішча, вось з'явілася прозвішча першага загінулага, нібыта ізноў жа, але пакуль мы правяраем гэтае прозвішча. Ужо дакладна гэта інфармацыя ёсць. Свабода, радыё Свабода яго знайшла. Яна падае прозвішча загінулага 34гадовага мужчыну, звалі Александр Тарайкоўскі. Ён загінуў на Пушкінскай падчас разгону. Сям'я шукала яго 2 сутак, і тут ёсць сведчанне пра тое, што муж загінуў, піша радыё Свабода. Жонка даведалася ад журналіста ўвечары 12 жніўня. 34гадовы Тарайкоўскі загінуў на Пушкінскай позна ўвечары. Паводле афіцыйнай версіі, у ягоных руках узарвалася выбуховая прылада. Сваякі ў гэта не вераць. Па словах жонкі, 10 жніўня каля 8 гадзіны вечара яны вярнуліся з дачкой з прагулкі. Ён быў вельмі абураны тым, што людзей затрымліваюць і страляюць, цытуе жонка. Даведаўся, што там збіраюцца людзі, і сказаў, што пойдзе ў сваю кватэру ў тым раёне. Пра ім нічога не было. Шорты, белая майка, тэлефон. Пашпарт ягоны застаўся ў мяне. Каля 22:30 Александр пазваніў жонцы і сказаў, што ўжо вяртаецца да хаты. З гэтага моманту сям'я не мела аніякіх звестак. Шукалі яго ў шпіталях і базах затрыманых. У версію, што муж загінуў ад выбуховай прылады, жанчына не верыць. Яна кажа, нічога не было пры ім, нічога, гэтага ён не ўмее. Пайшоў у майцы, шортах і з тэлефонам. Не мог ён нічога такога зрабіць. Таксама жанчына кажа, што з Александрам яны афіцыйна не распісаныя, маюць 3гадовую дачку, але ў яго ёсць і бацька, і сястра. Яна здзіўляецца, чаму Міністэрства ўнутраных справаў нічога ёй не паведаміла, таму што ў яго ў кішэні быў тэлефон, можна было паглядзець нумары, пазваніць проста па гэтых нумарах і даведацца. І калі 13 жніўня пасля званка журналістаў звярнуліся яны ў следчы камітэт, ім сказалі, што Александр лічыцца неапазнаным. Вось, калі ласка, гэта радыё Свабода і афіцыйна названае прозвішча загінулага, які афіцыйна пацверджаны. Дарэчы, Сергей, яшчэ адна важная інфармацыя, прабач, што перапыню, таму што Міністэрства ўнутраных справаў паведамляла, што гэты мужчына сядзеў за забойства іншага чалавека. Вось жонка кажа, за што. Александр быў асуджаны на 7 гадоў за нанясенне цяжкіх цялесных пашкоджанняў, якія пацягнулі за сабой смерць. Жанчына кажа, што адседзеў ён увесь тэрмін, неўзабаве судзімасць мусілі з яго зняць. Ён заступіўся за маці, яе збіў сужыцель, а ён заступіўся. І вось так, мы асабліва не гаварылі ніколі пра гэта. Акцыя медыкаў у Магілёве на экранах гледачоў цяпер у гэтыя хвіліны. Тут яшчэ, спадарства, узнікае пытанне, калі чалавек гіне, напрыклад, як у Гомлі гэтая сітуацыя з маладым хлопцам, чаму маці нават не паказалі цела сына. Вельмі шмат пытанняў наконт гэтага ўсяго. Наш глядач код 1, гэта хіба Злучаныя Штаты, альбо Канада, кажа, што пералічыў нам сродкі на рахунак. Дзякуем за дапамогу. Усе гэтыя сродкі будуць выкарыстаныя на дапамогу рэпрэсаваным журналістам альбо проста людзям, якія выходзяць на вуліцу альбо нават нічога не робяць і цярпяць ад пераследаў.
І вось таксама апошняя інфармацыя. Беларусь галаўнога мозга тэлеграм-канал апублікаваў заяву Гродна-Прамстрой, які адмовіўся, супрацоўнікі гэтага заводу адмовіліся працягваць працу, пакуль не будуць выкананыя іх патрабаванні. Патрабаванні тыя ж самыя 5 пунктаў: не затрымліваць грамадзянаў, якія не парушалі грамадскі парадак, спыніць адстаўка дзеючай улады і ўраду, сумленныя празрыстыя абвешчанні вынікаў выбараў, таксама доступ усіх прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі, журналістаў да гэтых выбараў, незалежна ад наяўнасці акрэдытацыі. Паглядзі, якія адукаваныя людзі працуюць у Гродна-Прамстрой. А вось расійская прапаганда актыўна ўзялася за беларускія пратэсты. Нам пішуць гледачы, што там гістэрыя адбываецца па дыскрэдытацыі гэтых пратэстаў. Горш не можа быць ужо прапаганды. І гэта, кажуць нам гледачы, азначае, што вы на верным шляху, калі такая прапаганда льецца з расійскіх каналаў. Гледачы з Грэцыі выказваюць сваю салідарнасць. У Салігорску праходзіць акцыя жанчын. На ўдзіўленне нет ні аднаго ОМОНовца, ні аднаго міліцыянера. Пішыце вы. З Ружан ёсць прывітанне, але ўсе маўчаць і ўсе баяцца, піша глядач. І таксама інфармацыя ад нашых карэспандэнтаў, якія, вось вы бачыце, дарэчы, гэтае патрабаванне Гродна-Прамстрой вельмі можна нават хіба што разабраць, што там напісана. Наш карэспандэнт з Пушкінскай паведамляе, што машыны, якія праязджаюць па вуліцы, вельмі едуць павольна і сігналяць людзям, якія сабраліся. Таксама салідарнасць Іванова-Франкоўск з намі. Усе сочаць за лёсам Беларусі, не толькі самыя беларусы, але і нашы блізкія і далёкія суседзі. Вось мы шмат паведамляем добрай інфармацыі. Напрыклад, наш карэспандэнт выйшаў на волю. Руслан Кулевіч атрымаў 7 сотняў, а выйшаў, яго выпусцілі пасля 2. Дарэчы, это хіба з'явілася, магчыма, таксама пасля заявы міністра ўнутраных спраў. Ён казаў, мая прынцыповая пазіцыя, каб журналістаў не білі, але адзін журналіст выйшаў, а ў Магілёве затрымалі фотографа Александра Ліціна. Ён фатаграфаваў ланцуг супраць гвалту ля гандлёвага цэнтру ГІПа, дзе ён зараз невядома. Так што адных выпускаюць, іншых затрымліваюць. Так, Еўген Меркіс, наш калега з Гомля, 15 сутак літаральна сёння атрымаў, а міністр унутраных справаў Караеў казаў, каб не чапаць журналістаў. Это вось той прыклад, калі іх не чапаюць. А таксама дзяржаўныя каналы, дзе ўсё менш застаецца прапагандыстаў, усё ж такі таксама вось гэтую тэму мусуюць, нарэшце за яе ўзяліся і кажуць пра тое, што тут украінскі след, што гэта Украіна робіць пратэсты ў Беларусі. Так, канешне, і Расія пра гэта таксама казалі, што там падключыліся. Мне цікава было нават назіраць за тым, як, напрыклад, рэагуе за беларускімі пратэстамі Владзімир Салаўёў, адзін з самых такіх адыёзных хіба што расійскіх прапагандыстаў. У ягоным шоу ён спачатку падтрымліваў Лукашенка, пасля затрымання вагнераўцаў ён крычаў, што Расія гэтага не забудзе, і Александр Лукашенко ўжо нам не сябар. А пазней, калі пазіцыя Расіі памянялася, Владзімир Путін павіншаваў Александра Лукашенка з выбарамі і з перамогай, Владзімир Салаўёў пачаў спяваць ужо іншую песню пра сяброўства. Можна спяваць розныя песні, залежыць, як скажуць, так і спяваем. Таксама вы дзякуеце, гаспадарства, за падтрыманне. Вось сегодня утром в прямом эфире вы зачитывали СМС с благодарностью Х-70 участка Фрунзенского района Менску и представителю ВЮНУ Вячеславу Семеновичу за честный подсчет и протокол. УИК это слышала и очень благодарна за теплые слова. Поддержка коллег тоже колоссальная. Мы просто не могли поступить иначе. Мы народ Беларуси, мы честны перед собой народом, и мы победим. Сапраўды, можно было назирать цудоўныя кадры у тых камісіях, которые подлечили шчыра гэтыя галасы, а их десятки. Им люди просто аплодировали, так. Приходили с кветками, есть видеосведчанні, мы их показывали так само, коли комиссии вывешивали
больш-менш адпавядаючыя рэчаіснасці вось гэтыя пратаколы, таму што неверагодна, калі вывешваецца пратакол, што за Ціхановскую умоўна прагаласавала 50 чалавек, а пад школай стаіць 250, якія ўсе ведаюць, што аддалі голас на яе. Пішуць нам гледачы з Канады, з Тэхасу, таксама з Волгаграду. Усе мы разам цяпер, усе мы беларусы цяпер. А цяпер крышачку таксама сумнай інфармацыі. Я заклікаю вас заходзіць на нашу старонку belsat.eu, дзе мае калегі з Сергеем проста круглыя суткі працуюць, не спяць па зменах і пішуць ўсё тое, што адбываецца ў Беларусі, апісваецца. Мне наша калега з гэтага аддзелу сказала, што яны ў офісе разабралі канапу такім чынам, каб маглі спаць 3 чалавекі, яны спяць на падлозе, на гэтых падушках, каб увесь час падаваць самую аператыўную інфармацыю. Так, некаторыя па некалькі гадзінаў у дзень, а гэта адбываецца ўжо некалькі дзён, але вось артыкулы, якія напісалі, вы казалі, што мы пра катаванні і сведчанні збітых не падаем. Калі ласка, зайдзіце на belsat.eu, прачытайце. Цытата: «Мяне пабілі і звязвалі мае рукі ззаду. Пасля гэтага 3 спецназаўцы адвялі мяне за вугал і сказалі: мы табе зараз засунем у майткі гранату, дастанем чеку, ты падарвешся, а мы скажам, што ты падарваўся праз нявызначанае выбуховае прыстасаванне. Яны сапраўды засунулі мне ў майткі баявую гранату і адбеглі. Потым вярнуліся, зноў пабілі, павялі назад. У мяне адкалоліся кавалкі ад зубоў, таму што імі мне даводзілася насіць свой заплечнік. Калі заплечнік падаў, яны мяне білі, а я яго падымаў, яны працягвалі біць. Б'юць пастаянна, нон-стопам», кажа сведка. Мы пагаварылі з 2 маладымі людзьмі, якія сутыкнуліся з гвалтам сілавікоў апошнія дні. Пачытайце, калі ласка, калі гэта адчыняецца на нашай старонцы belsat.eu. Так, фотаздымкі жахлівыя, калі глядзіш на гэтыя катаванні. Вы пишете: «Живу на Кулибина 9, это напротив изолятора на Окрестина, на въезде во двор стоит ГАИ, пропускают только жильцов, проверяют по паспорту». Не ведаю, что как пересовываться по мирной Беларуси, треба носить паспорт. Так, блокпосты. Становішча нема, а блокпосты уже есть. И некие адмысловые дозволы раптам таксама патрэбныя. До рэчы, таксама заклікаю заходзіць на наш тэлеграм-канал Белсат. Там з'яўляецца аператыўная інфармацыя. Прызнаюся шчыра, апошнія дні атрымліваю большасць інфармацыі менавіта адтуль, таму што калегі працуюць настолькі аператыўна і настолькі прафесійна, што па сутнасці нават журналісту больш ведаць не трэба. І там дастаткова інфармацыі, яна з'яўляецца вельмі часта аператыўнай. Гэта самае галоўнае, што адбываецца. Падкажыце, калі ласка, як зараз выглядае сітуацыя ў малых гарадах па 10-20 тысяч. Гэта залежыць, безумоўна, ад гарадоў. Дзесьці, як мы атрымліваем інфармацыю ад вас, нашых гледачоў, людзі баяцца, дзесьці ўсё ж такі, можа, не шмат, але выходзяць на акцыі салідарнасці, некалькі дзясяткаў, дзесьці некалькі сотняў чалавек. Бачым вось новыя здымкі са сталіцы таксама. Безумоўна, сталіца тут самая актыўная. Але і горадні нельга сказаць, што сёння менавіта сталіца самая актыўная, таму што з скрайкаў горадні, з Гродна, Азот, гэтая калона. Зараз вось я бачу відэа пад фарным касцёлам у горадні на цэнтральнай плошчы. Мора людзей, просто мора. Таксама трэба памятаць, што сапраўды не толькі Менск, але да Менску далучылася і Жодзіна сёння, або Белас. І Берасці сёння пратэставала. Я бачыў здымкі і з Цума, і з перасячэння бульвару Шаўчэнка з Машэрава. Я бачыў сёння і гарады такія, як Слонім, Смаргонь, Салігорск. Паўсюдна проста адбываецца. Мы пра Магілёў казалі, дзе, на жаль, вось адбылося гэтае затрыманне зараз фотографа. То можам паглядзець Пінск і пратэст чыгуначнікаў. Давайце пабачым.
Вось так выглядае салідарнасць. Хіба што ўлады крышачку недаацанілі таго, што будзе адбывацца ў Беларусі, калі намаляваць сабе 80% падтрымання. Я думаю, што проста нават не трэба зараз нічога лічыць. Бачна, што ніякіх 80% проста не існуе. Таксама адзін з нашых гледачоў нагадвае, што тыя, хто кіруюць нейкімі арганізацыямі, гэта не тыя, хто мае ўладу, а яны маюць абавязкі перад сваімі грамадзянамі, і пра гэта трэба нагадваць. Горад Ліда выйшаў на вуліцы, пішуць нашыя гледачы. Горад Ліда сапраўды так прыемна не тое, што здзіўляе, але захапляе ўжо некалькі дзён. Ліда з першага дня пачала вось з гэтымі таксама выхадамі на вуліцу, то бок там людзі таксама не згодныя з тым, што ў іх скралі галасы, а вось з'явіўся яшчэ адзін адкрыты зварот, калектыў Нацыянальнага акадэмічнага тэатру імя Янкі Купалы з трывогай сочыць за тым, што адбываецца ў нашай краіне. Яны ўжо рабілі хіба што зварот, відэа запісвалі, а сёння яны далучыліся да агульнанацыянальнай забастоўкі. Зараз паглядзім гэты відэазварот спадарства. Могу зачытаць. Калектыў Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы з трывогай сочыць за тым, што адбываецца ў нашай краіне пасля прэзідэнцкіх выбараў. Вельмі смуткуем па загінулых і вялізнай колькасці пацярпелых у вулічных пратэстах. Лічым, што асноўная адказнасць за тое, што адбываецца, ляжыць на дзейнай уладзе. Мы патрабуем ад усіх сілавых структур неадкладна спыніць гвалт адносна мірных грамадзян, якія маюць законнае канстытуцыйнае права на свабоду збораў і выказванне сваіх меркаванняў. Зараз неабходны выключна мірны дыялог, весці барацьбу супраць уласнага народу, гэта шлях у нікуды. У дадзены момант зняць напружанне дапамог бы просты крок, адкрыты і празрысты пералік галасоў з удзелам незалежных назіральнікаў, прадстаўнікоў усіх кандыдатаў у прэзідэнты і грамадскасці. Мы заклікаем улады выпусціць усіх затрыманых падчас гэтай выбарчай кампаніі, уся віна якіх заключаецца ў тым, што яны выказваюць альтэрнатыўнае меркаванне. Мы прыпыняем паказ спектакляў да вырашэння існуючай сітуацыі і ініцыюем працэдуру абвяшчэння забастоўкі. Таксама розныя куткі ўкраіны з намі, гэта і Марыуполь, Донбас, і таксама Львоў, дзякуючы за працу з Нью-Йорка. А цяпер можам таксама паглядзець новыя здымкі з горадня, калі ласка, можам гэта паказаць. Падзякі за працу тым часам з Польшы, з Расіі увесь час ідуць нам смс-паведамленні. Гэта горадня, свежыя відэаздымкі мы бачым таксама. Вы пішаце з такой надзеяй, што ўсё гэта пройдзе і мы будзем жыць толькі лепш у вашых смс-паведамленнях. Сапраўды, трэба проста перажыць гэта ўсё і будзе лепш. Так, вось мы бачым горадню. Тое, што казаў, агромная колькасць людзей, якая з Гродна Азоту прыйшла ў цэнтр гораду і стала на плошчы ля фарнага касцёла. Тысячы людзей па ўсёй краіне, і гэта тое, што мы назіраем з нейкім захапленнем абсалютна. Сёння бастуюць прадпрыемствы, вялізныя і малыя, самыя розныя. І не толькі прадпрыемствы. Вось мы бачым тэатр Купалаўскі далучыўся. Гэта не прадпрыемства. Супрацоўнікі культуры далучаюцца да пратэста, плюс медыкі, якія таксама вельмі масава выйшлі. І хіба адзін з самых такіх відэа, дзе было бачна, што іх шмат, гэта РНПЦ кардыалогіі ў Менску. Калектыў выйшаў проста на сходкі перад будынкам і таксама пратэставаў. Вы пішаце, спадарства, што на платформе Instagram дзяўчына шукае сваю маці. Яна медык-валанцёр, з'ехала 11 жніўня аказваць першую медычную дапамогу пацярпелым, і да сих пор з ёй няма сувязі. Вольга Валер'яўна яе завуць. Мы спраўдзім зараз у базах Вольгу Валер'яўну, і, магчыма, штосьці высветліцца ў гэтай справе. Горад Ваўкавыск у нас малы горад, ідуць людзі, каля 200 чалавек, усе ў белым, ім сігналяць, і зараз, на жаль, у іх бок паехаў аўтазак. Вось, так што
так гэта адбываецца у Ваўкавыску, гэта гарадзеншчына. Таксама яшчэ смс-паведамленне горад Бярозаўка, Лідскі раён, выйшла учора чалавек 200, але і насельніцтва каля 10 тысяч усё прайшло мірна. Вось адказ пра тыя невялікія гарады, што пыталіся нашы гледачы. Бярозаўка вядомая кропка. На жаль, не маем Ольгі Валерыеўны ў гэтай базе, то бок нічога не можам паведаміць нашаму гледачу. Адносна Бярозаўкі вядомая кропка на мапе Беларусі. Шклозавод Нёман знаходзіцца менавіта там, гэта побач з Лідай. І сапраўды там ёсць вельмі шмат настроеных, так бы сказаць, на перамены людзей. Мы гэта адчулі летась, калі ездзілі туды і здымалі праект «Наш Белсад едзе», размаўлялі з людзьмі з Бярозаўкі, у тым ліку ім прывітанне. Сапраўды, вось гэтыя невялікія раённыя цэнтры, яны захапляюць. Бо гэта ёсць сапраўдная Беларусь, куды прыязджаеш і абсалютна камфортна сябе адчуваеш. Але таксама хочу сказаць цябе, што вось калі мы ездзілі з гэтым праектам па Беларусі «Белсад едзе», таксама сціскалася сэрца ад гэтых малых мясцовасцяў, у які стан вось гэты год малой радзімы, так увесь час падкрэслівалі, але да якога стану былі даведзеныя гэтая малая радзіма, калі вёскі цэлыя закапаныя ў зямлю проста не існуюць. Так ты здымаў, Сергей, людзі проста, не было вёскі. Ты прыехаў у вёску, якой праводзіў дзяцінства, хіба так, я добра памятаю, а яе няма. Дакладна так, што хату можна было толькі распазнаць па вялізным вязе, які стаяў каля хаты. Тое, што вёска ў нас укладаецца, развіваецца, Александр Лукашенко пра гэта кажа дзесяцігоддзе, трэцяе ўжо дзесяцігоддзе, але на самой справе людзі, якія там жывуць, я думаю, ведаюць сітуацыю, мы з табой таксама яе бачым. Уласна, з намі на сувязі з Менску Алесь Карніенка, наш калега. Алесь, ці нас чуеш, калі чуеш, што дзе знаходзішся і што цяпер адбываецца навокал? Прывітанне, Сергей. Знаходжуся наўпрост насупраць стэлы на плошчы Перамогі. Я б сказаў, што некаторыя людзі, я зараз сябрам созвоніваўся, ён кажа, так, кожны вечар, але для мяне, чалавека, які практычна сёння апынуўся першы раз за год у Менску, гэта шок. Я б сказаў, што Лукашенко можа цяпер новы бренд Беларусі нам прапаноўваць. Раней была чистота и порядок, а сейчас пустота и порядок. Хотя порядком гэта наўрад ці назовешь. Пусто, страшно, трошки нагадывает зомби-апокалипсис. Я просто наивно еще сподевался поспеть там поменять план, каб мець добрый мобильный интернет, але все не працуе. Я, напэўна, быў апошнім, хто выйшаў з гэтага метро на Кастрычніцкай. Такая пустота, я просто ішоў адзін, і вакол толькі гэтыя страшныя касманаўты у чорным, якія нагадваюць эсэсаўцаў. І вось, прайшоўся туды-сюды. Калі глядзець ад цырку, хто арыентуецца ў Менску, па праспекце, калі падымацца ўверх на Кастрычніцкую, просто так пешкі не пройдзеш, зроблены блокпасты такія са шчытоў, стаіць чалавек па 10 міліцыянтаў, якія не пускаюць, трэба яшчэ неяк распавесці. Мяне не запыталі, калі я выходзіў з боку Кастрычніцкай, але тыя, хто хацеў у бок Кастрычніцкай ісці, іх запытвалі, чаго яны туды ідуць. Бачу шмат кветак, яшчэ ўся ж тыя малыя кубкі людзей, якія ходзяць тут паміж Кастрычніцкай і плошчай Перамогі, яны шмат хто, з тых малой колькасці людзей, шмат хто ўся ж несе белыя кветкі ў руках, шмат белых кветак і белых балонікаў бачу по периметры, уздоўж ходнікаў, уздоўж шашы вакол плошчы Перамогі. Перад самым вечным агнём бачу некалькі балонікаў прымацаваных на падземным выхадзе на эту пляцоўку каля вечнага агня. І шмат міліцыі такой. Стаяць машыны, спыняюць нават некаторыя машыны
час ад часу, напэўна, запытваюсь, куды яны едуць і навошта. Машын мала таксама, хаця рух, падаецца, не перакрыты, але ну, я так разумею, кіроўцы самі пасля таго, што адбывалася ў апошнія дні, спрабуюць не ездзіць такімі небяспечнымі вуліцамі. Алеся, калі вось так суб'ектыўна ўспрыняць тое, што адбываецца ў Менску? Спрабуюць сканцэнтравацца, напэўна, ў іншых месцах, я пакуль яшчэ не ведаю дзе. Ну, скажем, яшчэ вельмі гэта як бы вялікі кантраст з тым, што я бачыў цягам усяго дня. Я так гадзін з 11 до 16 хадзіў паміж уруччам і плошчай Перамогі. Ну, конечно, гудзеў увесь Менск, сотні людзей каля кожнай станцыі метро з белымі кветкамі, з белымі стужкамі, з чырвона-белымі сцягамі, з воклічамі «Жыве Беларусь», шмат машыны практычна, ну, кожная другая, напэўна, гудзела. Гэта неверагодна, гэта натхняльна. Слёзы наварочваліся некалькі разоў на вочы. Дзякуем, Алесь. Ну, што яшчэ сказаць? Дзякуем, Алесь, за гэтую інфармацыю. Алесь Карненка, які цяпер знаходзіцца ў цэнтры сталіцы. Так, і, уласна, адказаў на пытанне, якое я хацеў яму задаць, менавіта суб'ектыўна пра атмасферу. Вось як ён адчувае гэта ўсё, таму што ён напісваў спачатку тое, што бачыць, а хацелася яшчэ эмоцыю пачуць. Таксама спадарства, вы пытаецесь, гэта галоўнае пытанне, дзе Александр Лукашенко, бо няма такой інфармацыі. Вось сапраўды пытанне вельмі важнае, на якое мы таксама шукаем адказу сёння. Дарэчы, гэта не першы раз, калі Александр Лукашенко знікае пасля выбараў. Калі я не памыляюся, то ў 2006 годзе яго тыдзень ці нават больш не было пасля выбараў, пасля чаго ён з'явіўся і ўжо прыняў віншаванне ўсе. Дарэчы, Сергей бачыў Наваградак, таксама вся цэнтральная плошча стаіць, людзі стаяць. Таксама узгадваю, як мінулым летам там быў, нават уяўляю маштаб, колькі людзей вось тут сабралося. Наша глядачка, я так падглядаю нашу трансляцыю на Ютубе, таксама там напісала, што глядзела і пайшла пратэставаць. Па гэтаму, магчыма, людзей зрабілася крышку менш у нас на Ютубе, але ведаем, што нас глядзяць у Дубаі, у Даніі, у Брытаніі, у Злучаных Штатах, у Расіі, ва Ўкраіне, у самых розных месцах. Сергей, Францыя, Нямецчына, Галандыя, Бельгія, я бачыў там столькі еўрапейскіх краінаў, і яшчэ адзін горад, Масты, таксама выйшлі. У Ліду з Даніі ляціць прывітанне з пажаданнямі найлепшай перамогі, безумоўна. Тут глядзяць у нас у Брытаніі таксама Белсат і дзякуюць нашым журналістам. Гэтая падзяка, безумоўна, патрэбная, асабліва тым, хто працуе на месцы цяпер. Так, вось, дарэчы, Алесь Карненка толькі што ўзгадваў пра праблемы з інтэрнэтам, і нашыя карэспандэнты так паведамляюць, піша наш тэлеграм-канал, што сапраўды сетка аператара МТС мае праблемы з мабільным інтэрнэтам. Калі вы маеце мабільны інтэрнэт аператара МТС, можаце нам таксама паведаміць, можаце смс-паведамленне, можаце ў трансляцыі, мы пра гэта скажам, і гэта інфармацыя будзе больш праверана. Паведамляюць таксама пра пачатак затрыманняў у сталіцы, дзе канкрэтна пакуль невядома, але думаю, што неўзабаве мы даведаемся. Будзем паведамляць. Так, дарэчы, у Лошыцы, вось таксама бачу у Менску вельмі шмат людзей выйшла. Неўзабаве будзе, пэўна, і відэа. І яшчэ адна інфармацыя ў Салігорску, дзе стаяць медыкі на пратэсце ланцугом. Прыйшлі проста два мужчыны, у іх у руках кветкі, і яны раздаюць па кветцы супрацоўнікам медычнай сферы. Так, сапраўды, вось у многіх месцах мужчыны прыносяць кветкі, таксама нейкія там пачастункі людзі прыносяць і раздаюць тым, хто выйшаў на гэтыя мірныя акцыі. А затрыманні, я даведаўся, дзе пачаліся, на праспекце Незалежнасці ў Менску. Пачаліся затрыманні, вось, калі ласка, і АМАП, але хіба што гэта машыне кагосьці спынілі яны і затрымліваюць менавіта ДАІ з дапамогай АМАПу. Спадарства, крышачку адсвежаныя здымкі пратэсту чыгуначнікаў. Зараз давайце паглядзім разам. Давай, БЧ! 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 БЧ!
грамадства вось такія акцыі адбываюцца ў нашай краіне, вы пытаецесь, як можна дапамагаць. Help, у нас ёсць Help Беларусь на нашай інтэрнэт-старонцы. Дакладна, будзем паўтараць, не стомімся паўтараць, гэта заходзьце на нашу старонку Белсат.eu, там ёсць закладка, яна свеціцца чырвоным, вы пабачыце з правага боку на старонцы Беларусь Help, вы можете націснуць, і все гэтыя сродкі пойдуць на дапамогу не толькі журналістам, але і на дапамогу тым, хто яе патрабуе ў Беларусі. Смаргонь таксама выйшла. У Вілейцы задержанным не берут передачу в ИВС, вы поведомляете цяпер. І таксама вы перадаеце прывітанне і падзякі медыкам, бо гэта сапраўды вельмі важна цяпер. Асабліва пасля эпідэмію, якую Беларусь яшчэ да канца не перажыла, і яшчэ 3 кропкі, у якіх адбываецца зараз масавы пратэст у Беларусі. Гэта Полацак, там людзі ідуць, скандуюць «Жыве Беларусь», гэта Менск, дом культуры чыгуначнікаў, там таксама збіраюцца людзі. Ну і горадня, далей вось гэты натоўп, ён перайшоў ад фарнага касцёла да выканкаму мясцовага, стаіць проста больш за 1000 людзей, дакладна бачу на відэо, можа неўзабаве пакажам, і скандуюць «Зыходзь». Шмат людзей у касках, у працоўнай форме, я так разумею, гэта ўсё рабочае. Ужо праз момант будзем пераносіцца на Пушкінскую у сталіцы, дзе таксама разгортваюцца падзеі, і людзі, не глядзячы на перашкоды, не глядзячы на затрыманні, на гвалт, збіраюцца, бо Пушкінская – гэта месца, якое зрабілася таксама сімвалам. Так, менавіта там загінуў вось пакуль што адзіны чалавек. Мы вельмі спадзяваліся, што гэта інфармацыя будзе неяк ці то фейк, ці яна не пацвердзіцца, але, на жаль, вось ужо знайшлі нават сваякоў, якія пацвердзілі, што гэтая асоба загінула. Так што давайте зазірнем, калі ўжо гатовая Пушкінская, то можам туды перанесціся. Пойдем вот так, потом по лестнице. Походить? Не знаю, да? Вітаю вас, шановні глядачі, у ефірі Белсат. Ми зараз знаходимося на площі Прытыцкага ў Менску. Тое, што вы зараз бачыце, гэта акцыя пратэсту салідарнасці, якая адбываецца тут уже 4-й дзень. Акцыя пратэсту з незгоды вынікамі выбараў, салідарнасці з затрыманымі, збітымі і загінулымі людзьмі. Гэта адбываецца не толькі тут, на плошчы Прытыцка. Тут адна з самых буйных такіх акцый, але яны ідуць па ўсяму гораду, у кожным раёне Менска. На кожнай невялічкай вуліцы нават застаюцца людзі, яны выходзяць дзесяткамі, сотнямі, тысячамі. Пасля таго, як з 8 на 9, з 9 на 10, з дня на ноч выбараў была раздушаная акцыя пратэсту у цэнтры горада, калі ОМОНаўцы блакавалі тое месца, цэнтральныя часткі, усе людзі перамясціліся ў свае раёны, у тыя месцы, дзе яны жывуць. І выходзяць кожны дзень. Гэтая акцыя, якая сёння тут ёсць, яна трывае ад самага ранку. Я думаю, вы добра бачыце, што людзі трымаюць сардэчкі, трымаюць вітанні ў знак салідарнасці. Бясконца гучаць машыны, людзей у руках ружы, кветкі. І вот гэта доўжыцца цягам усяго дня. Бел-чырвона-белыя шарыкі і бел-чырвона-белыя сцягі, а таксама сцягі з гербам пагоня. Час ад часу людзі выходзяць нават на дарогу, яны спыняюцца аўтамабілі, але кіроўцы вітаюць тых людзей, якія спыняюць гэтыя аўтамабілі, яны выходзяць, робяць знакі вітальныя, пасля людзі вяртаюцца і прыязджаюць далей. Сапраўды гэта мірная акцыя, акцыя салідарнасці, акцыя пратэсту. Пратэсту чаго, якога жадання? Я просто зараз раю перапытаць, раю сама сабе і нашим гледачам паслухаць, што скажуць самі людзі. Дзень добры, маладыя людзі, дазволіце пытанне? Ну так, давайте. Вы чаму тут? Акцыя якая? Салідарнасці, пратэсту, чаго вы хочаце, супраць чаго пратэстуеце, калі гэта так? Мы протестуем супраць вынікаў выбараў сфальсіфікаваных. Ну вось яшчэ вось для гэтага.
Ось. Супраць гвалту. Супраць гвалту, конечно. Тому що те, що зараз відбувається, ось як збивають людей на вулицях, як жорстка мапа обходиться з народом, це вельми жорстко, занадто жорстко. Тому ні, ми супроць гэтага. Дякую вялікі. Лозунги «Уходи», «Живе Беларусь», «Свободы», «Верым, можем, пераможем». Яны тут так само і цягам усяго дня. Як я вже казала, гэтыя лозунги аказаліся не лозунгамі палітычныя «Живе Беларусь», якое падарыў беларусам Янка Купала, гэта сапраўды народныя лозунги. Яны гучаць паўсюдна. Тут няма ніводнага зелёна-чырвона-зелёнага сцяга, ніводнага, але безліч бел-чырвона-белых сцягоў. Таксама будзем размаўляць далей з людзьмі, што думаюць яны пра тое, што адбываецца ў краіне. Добрый дзень, маладыя людзі. Дазволіце пытанне, так? Вы хочаце, чаму вы выйшлі, чаго жадаеце, за што? Ну, хотелось бы немножко перемена, то 26 лет, это большой срок. Ну, даже мне новое поколение, так сказать. Хотелось бы что-то новое увидеть. И против... Даже, Извини, даже сейчас урожай собирают. Что там происходит? Но в то же время мы закупаем половину зерна с Европы, половину яблок с Польши, а у нас ничего не происходит. И против насилия людей. Это ненормально. Дякую вялікі. Што вы скажаце? Чаго вы хочаце? Вы сюда чаму прыйшлі? Поддержать всех тоже. Ці хацелі б вы нейкіх зменаў? Якіх зменаў менавіта? Чтобы наша страна стала лучше. Дзякую вам вялікі, дзякуй. Ідзем далей. Бачым, маладыя людзі трымаюць бел-чырвона-белы сцяг, паразмаўляем з імі. Добрый дзень, маладыя людзі, дазвольце пытанне. Добра, мы зараз у прамым эфіры, тэлеканал Белсат. Вы скажыце, ваш удзел што азначае? Означає перш на Пушкінську понеділок. Солідарність з тими людьми, які зараз зняволены, напэўна, так, зняволены, які пастраждалі ад гэтай жудасной улады. Чаго хочаце? Каб адпусцілі ўсіх палітзняволеных, каб прызналі Тыхановскую прэзідэнтам і ўсё, в прынцыпе, гэта ўсе нашы патрабаванні. Дзякую вам вялікі, дзякую. Я хочу дадаць да слоў маладога чалавека, які сказаў, што супраць зняволеных. Тут не так проста на гэтай плошчы людзі сабраліся. Напрыклад, сёння сюда прыязджалі амбасадары краінаў еўразвязу для таго, каб ускласці кветкі на месцы гібелі чалавека. Яны расказваюць розныя гісторыі, наколькі яны праўдзівыя, невядома, але людзі сцвярджаюць, што іх было больш. Тым не менш, адзін факт прызнаны, і гэты чалавек загінуў менавіта тут, на кветкі. Людзі ідуць, каб ушанаваць памяць гэтага чалавека. Больш за тое, усе гэтыя дні 3-го... Чым будем працягваць гаворку? Я пасля раскажу, але зараз хочу, каб мы паразмаўлялі з людзьмі. Што скажуць самі людзі? Добрый дзень. Дазвольце, калі ласка, вам пытанне. Вы скажыце, чаму сюда прыйшлі? Вы чаго патрабуеце, ці супраць чаго пратэстуеце? Скажыце, калі ласка. Мы за справедливые выборы, чтобы пересчитали и выбрали того президента, которого выбрал народ. Только мы сюда за соблюдение закона. Что вы думаете? Вот этих вот, то, что нам показывают, без всяких побоев. Зачем это надо, насилие? Это неприятно народу, это больно, это страшно. Мы мирно вышли, мы хотим мирных, настоящих выборов. И вообще, наверное, даже без участия Лукашенко. Он нам не нужен. Мы проголосуем, но без него. Не надо он нам. Дякую вам вялікі, дякую. Адносна мирных пратэстаў. Што думаюць людзі пра тое, што адбываецца? Добрый дзень, дазволіце вам пытанне? Ну, да. Усе людзі кажуць, вельмі многія,
ну, было стойкость проявлена в нашу. То есть мы ничего плохого не делаем, мы ничего не разбиваем, мы никого не осуждаем в плане, даже если кто-то не согласен с нашим мнением, ну, то есть это лично их мнение. Мы просто хотим, чтобы нас услышали. И все. Провели повторные выборы. Мы больше ничего не хотим. Нам не важно, кто выиграет, абсолютно не важно, кто. Мы хотим просто правды и справедливости. Дякую вам велике, дякую. Ідемо далі, розмовляємо далі з людьми. Тут ми бачимо, є так само молоді люди, які вітають. Добрий день. Скажіть, коли ласка, ви що думаєте про ті події, які зараз відбуваються в Україні? Що ви ведаєте про затриманих? Як їх шмат? Що там відбувається? Ну, на конт того, що каля вже 8 тисяч, да, на даний момент, ось то, що я з телеграм-каналу довідався. Події, звісно, вельми з одного боку соромно, що таке здарилося. У нас голос, але беларусы ў гэтым годзе, я бачу, што сабраліся разам і выйшлі адстойваць свой голас. Канешне, вельмі жудасна, што праз кроў, але зараз мы бачым, што толькі мірныя пратэсты вось адбываюцца, і я не ведаю, што яшчэ трэба зрабіць, каб улада ўбачыла, што мы мірныя людзі, мы за мір, мы за мирные смены, за мирную передачу. Я то же самое считаю, что я счастлива, что нас так много. Я счастлива, что мы наконец-то можем сказать, что мы чувствуем, чего мы действительно хотим. Мы хотим, чтобы нас услышали. Каждый голос имеет значение. Мы народ, мы белорусы, мы должны объединиться и сказать действительно, чего мы хотим. Мы хотим идти в будущее, мы хотим развиваться. У нас новое поколение, и мы имеем право на будущее, которое мы хотим, а не кто-то нам там рассказывает. Дякую велике, дякую. Ми поволі наближаємося до того. Ми мусимо йти туди. Ми поволі наближаємося до того місця, де трагедія, де загинули, де зараз знаходяться кветки. Уздовж дороги, як я вже казала, люди от вітають один другого. Кіровці і присутні на акції. Я думаю, що тут навіть слово не потрібне. Тут зрозуміла вот эта єдність і солідарність людська. Веры можем, пераможем. Такі плакат ёсць. Вельмі шмат надпісаў на асфальце. І зараз мы падходзім до таго месца, каб пабачыць тое месца трагедыі, якое адбылося тут колькі дзён там. Я нагадаю, што 10 жніўня, на наступны дзень пасля выбараў, тут былі вельмі жорсткія сутычкі. Дакладней, это былі напады супрацоўнікаў спецслужбаў на мірных пратэстоўцаў. Вот тут мірныя пратэстоўцы, якія толькі што самі пра гэта казалі. Тут адбыліся вельмі многія затрыманні, вельмі многія былі збітыя і нават загінуў чалавек. Ну, вот мы зараз можам прачытаць, нашы гледачы, напэўна, не зможуць прачытаць, то я прачытаю тут, што напісана у нас под ногами. Верните матерям сыновей, веры можем, пераможем, уходи. Нет насилию, позор насилию. Вот и вот кветки и цацки и шарики – это знак солидарности и протеста супраць гвалту. Далей читаю надписи людей. Поразмаўляем з людьми, перш чым пойдзем далей. Добрый день, скажите, калі ласка, вы
Добрый вечер, шановное господарство. У студии з'явилися Всеволод Шлыков и Виталий Сивчик, прошу прощения, только что мы прибегли так с пылу, с жару. Просто стрим має поки наші технічні проблеми, переживає, але хутко, я впевнений, ми вернемося. Зараз коротенький апдейт, бо не тільки в Мінську люди виходять на мирные акции протеста. Повідомляють наші колеги, що у Гомелі каля 3000 чоловік удзельнічають в акції протесту. Вони зібралися на площі каля будинку цирку и пришли маршем до площади Ленина. Теперь повернулись по проспекту Победы до цирку и вышахтовались у живый ланцуг. Але уже зараз подсказывают, что маем стрим, маем сигнал из Минску. Господарство, будем спробовать все ж таки вернуться на улицы столицы. Я тем часом заглядаю у СМС-поведомления, пишут нам: пожалуйста, поблагодарите людей, выходящих на протест от меня, а не моя надежда на справедливость. Меня эта власть лишила инвалидности за то, что отстаивал свое право на достойную жизнь. Ну что ж, мы, сапраўды, вельмі удзячныя усім тым людям, якія не боятся, якія адважна абараняюць свае правы, у тым ліку прапісаныя ў Канстытуцыі, і працягваюць змагацца за сваю краіну. Власна, працягваюць змагацца, далучаюцца да пратэстаў у форме забастоўкі ды страйку не толькі прадпрыемствы. Стала вядома, што мінскі купалаўскі тэатр прыпыняе паказ спектакляў і, цытата, ініцыюе працэдуру абвяшчэння забастоўкі. Людзі прамысловасці, людзі культуры, медыкі, таксама студэнты, усе вось гэтыя катэгорыі сёння былі заўважаны ў страйках па ўсёй краіне. Таксама чытаю яшчэ одно паведамленне. Обращаюсь к матерям силовиков. Мама – это самый дорогой и близкий человек. Ваши сыновья обязательно вас услышат. Вразумите их от насилия и жестокости. Ведь не для того вы их растили с любовью, чтобы чужие дяди сделали из них убийц и насильников нашего народа. Они непременно вас услышат. Хочу зацитовать спявачку, вядомую беларускую Інну Афанасьеву. Яна звяртаецца да силовиков. Цитую: «Дорогие наши офицеры, люди у погонах, да и милиция спецназа МАП. Я не ведаю, якія подобрать словы от жаху, от апошніх падзеяў. Это огромный боль на сердце кожнага з нас. Калі ласка, не бейте, ды не забивайте людей, бо тыя крыкі ды стогны закрэсціна, яны застануцца ў душы кожнага беларуса». Гэта частка цытаты вядомай беларускай спявачкі Інны Афанасьевай. І сапраўды, на жаль, гаспадарства неаднойчы паведамлялася пра тое, што за сценаў акрэсціна у белый дзень доносятся стогны и крики тых, которых там відавочна катуюць. Таксама чытаю, што адбываецца ў Беларусі. Прыходзіць паведамленне: лунінец выйшаў. Людзі ляскаюць у ладкі і крычаць «Жыве Беларусь», а машыны сігналяць. Вось у Лунінцы таксама з таго, што бачна тут вось на выявах, сотні чалавек стаяць у чарзе такой салідарнасці ў цэнтры гораду. Далучыліся супрацоўнікі беларускай чыгункі. Яны выйшлі да палацу культуры чыгуначнікаў у Мінску. Як паведамляе выданне «Наша Ніва», сёння машыністы чыгункі ўвечары збіраюцца далучыць свае гукавыя сігналы да агульнай какафоніі. І спадарства літаральна на 30 секундаў перанесемся ў маю каханую горадню родную. Людзі выйшлі да будынку выканкаму. Вашай увазе. Тысячы людзей у горадні, між тым адкрываю зноў скрынку смс-паведамленняў. Вельмі шмат іх прыходзіць, таму гаспадарства, калі ласка, не крыўдуйце, калі мы проста не паспяваем фізічна ўсе зачытваць у эфіры. Вось што нам пішуць. У Бабруйску сабралася каля 1800 чалавек. Прыйду дадому і адпраўлю відэа. Ну вось, сапраўды, таксама гаспадарства бачу, што пытаюцца, як можна дапамагчы Белсату, як можна нас падтрымаць, а таксама некую кантактную сувязь з намі наводзіць. Ну, падтрымаць, конечно, не нас тут з Вітаўтам, а перадусім тых калегаў, которые рызыкуюць, но без перабольшання жыццём і сваім здароўем. На нашай старонцы belsat.eu гаспадарства мы паставілі адмысловы такі баннер з кнопкай
дапамагчы Беларусі. Спадзяюся, хутка мы пакажам, як гэта все выглядае, адмысловая графіка. Там адразу вы можете пабачыць, колькі штрафаў нашыя калегі заплацілі за пэўны час нашай працы. Фонд «Зона солідарнасці» заклікае дапамагчы нашим калегам зрабіць гэта вельмі проста. Вось нарэшце вы бачыце на сваіх экранах. Заходзіце на старонку belsat.eu, націскаеце на баннер з кнопкою «Help Belarus», ахвяруеце з дапамогою PayPal або, в прынцыпе, любога амаль банкаўскага пераводу. Яшчэ на смс, якое я б хацеў вельмі зачытаць. Добрый вечер. Я маці сына, які служаць у МУС. Іх павязлі ў Менск. Я вельмі хвалююся. Іх учили избивать людей. Мы своих сыновей служить отправили, а не мирных людей бить. Я переживаю за своего сына, які служить у МВД и коли примушают бить людей. Вось так, спадарства, роднае, сапраўды, у кожнага міліцыянта ёсць родзічы, ёсць бацькі, напэўна, нейкія блізкія людзі. Спадарства, трэба да іх даносіць інфармацыю, трэба ўсё ж такі да іх звяртацца, каб яны не выконвалі злачынныя загады, каб яны былі з народам, каб яны былі з людзьмі, былі верныя канстытуцыі і прысязе. Спадарства, мы паведамлялі пра пратэсты працоўных, паведамлялі пра пратэсты людзей культуры, але вось маем інфармацыю, што больш за 1000 супрацоўнікаў навуковых установаў ды выкладчыкаў падпісалі зварот да ўладаў з заклікам спыніць гвалту, дачыненні да дэманстрантаў ды вызваліць затрыманых паводле палітычных матываў. На старонцы philology.by адразу спіс з подпісамі 1010 навукоўцаў, якія далучыліся, спадарства, да гэтага звароту. Когда прибежал ОМОН, то есть сразу подача, ну, то есть он хотел ударить моего ребенка, он его выхватил эту дубинку, чтобы его не били, вот. Но набежало еще двое, пятером, они, короче, начали метелить этими дубинками моего ребенка, погрузили его в автозэк. В автозэке, ну, то есть 2 раза обработали, ну, то есть его перцевым баллончиком, вот. И там же в автозэке 2 удара по голове. Тонированные 2 микроавтобуса, вот это, из них выскочили люди и просто начали забирать тех, кто находился на пешеходном переходе. Навстречу им ехали 2 велосипедиста, у них были белые браслеты, их туда закинули. Откуда мы все это знаем? С ними была девушка. Вот, и девушку в очень грубой форме откинули, обозвали. И их, вот парней забрали. Да, парней забрали. С тех пор у нас нет никакой информации, где, что и как. Сказали лежать, я лег, и меня стали бить. Я не сопротивлялся, ничего не делал. Потом увезли автозак, автозаки тоже били. Появитесь здесь ночью. Что здесь творится? Там идут настоящие пытки. Здесь такие крики стоят. Я взрослый мужчина, который, ну, и в горячих точках когда-то побывал, в серьезных войсках служил. Я такого не слышал. Просто тупо не слышал. Да. Я всю ночь здесь пробыл. Здесь творятся пытки. 100%. Сказал человек про катование, вот так само зачитываю СМС. В Окрестино держат беременных женщин. Я немногие из тех, который вышел первый оттуда. Спадарства не раз уже казали, так само, что Окрестино это такие символ, менавіта изолятор символ, где трымаюць палітычных менавіта вязняў, такая беларуская Бастылія. Але памятаем, что Бастылія уласцівая была разбураная. Так, ну не абавязкова разбураць адміністрацыйныя будынкі, все ж таки у Новай Беларусі яны таксама спатрэбяцца, памятаем, на жаль. Што ж да вызвалення з Окрестіна,
Спадарства шмат хто са сваякоў, которые там чакалі сваіх блізкіх, паведамлялі, што прынамсі ў дзень людзей адпускалі толькі пасля таго, як яны на камеру распавядуць пра тое, што нібыта яны выйшлі на пратэст, который каардынавалі людзі са штабу нібыта Святланы Ціхановскай, і прынамсі гаворка пра дзесяткі такіх відэазапісаў, і толькі пасля гэтага шэраг людзей выпускалі з Крэсціна. Так, сапраўды, вось таксама, дарэчы, чытаю паведамленне, вельмі шмат спадарства вы пішаце, і варта яшчэ раз пра гэта нагадаць. Белсат.ЭУ і белтв.инфо на Белтелекоме и Лайфе не открываются, пишете вы нам. Через VPN они работают. Зараз я яшчэ раз нагадаю, што ў Беларусі 3 дні быў адключаны інтэрнэт, потым яго ўсё ж такі ўключылі. Эксперты казалі, што занадта дорага трымаць выключаным інтэрнэт, бо это паралізуе эканамічныя моманты. $60 мільёнаў на дзень. Прыкладна гэта каштуе. Тым не менш, спадарства, на выпадак, калі ўсё ж такі інтэрнэт зноў адключаць, варта проста упісаць у браузер вось такія лічбы, якія пададзеныя тут у мяне на паперцы. Іх упісаць, там у вас з'явіцца тэчка з назвамі розных аперацыйных сістэмаў. Найбольш распаўсюджаная аперацыйная сістэма ў Беларусі гэта Windows. Вы на яе клікаеце, спампоўваеце файлы, які там з'явіцца, усталёўваеце, і інтэрнэт будзе ў вас працаваць нават тады, калі ён тэарэтычна заблакаваны ва ўсёй краіне. Вось гэтыя лічбы: 135.181.47.40. На выпадак блакавання інтэрнэта або нейкіх праблемаў. Спадарства, вы неаднойчы даслалі нам паведамленні пра транспартныя самалёты, што нібыта то прылятаюць у Менск, то вылятаюць з Менску. Все это было пакуль не пацверджана, але вось маем один пацверджаны такі выпадак цікавага палёту. Распавяду пра яго. Самалёт паветраных сілаў Беларусі паляцеў на военное лётнішча под Москвой, ды вярнуўся. Гаворка пра Ил-76МД, который полетел на военное лётнішча Кубинка у Падмаскоўі, пасля падскачыў у Новосибірск і пасля гэтага вярнуўся ў Менск. Пра гэта кажуць дадзеныя сервіса слежкі паветраных судоў Flightradar. Паводле інфармацыі партала, самалёт з бартавым нумарам EW005DE каля 6 раніцы вылецеў з беларускай сталіцы, прызямліўся ў Кубінцы і зноў паляцеў у Новосибірск. Што ён вёз, каго, невядома, але вядома, што з намі на сувязі наша адважная Любоў Лунёва. Люба, ці ты нас добра чуеш, дзе ты знаходзішся адразу, што з табой адбываецца, што ты бачыш каля сябе? Я знаходжуся на месцы вось легендарнага такога пабоішча, якое адбылося тут пазаўчора. Як вы памятаеце, сабралася шмат народу, і яны пабудавалі тут барыкады, і быў тут вельмі брутальны разгон. Тут ужылі і слезатечны газ, а таксама і гэтыя гумовыя кулі, светашумавыя гранаты. Тут так дзяўблі асфальт і брукаванку, што дагэтуль яшчэ тут застаюцца гэтыя плямы прапаленыя. Тут сабралася сёння вельмі шмат народу. Я ўжо налічыла нават так, проста навскідку бачна, што тут людзей уже больш за 1000. Такія лакальныя групы, яны з'яўляюцца сёння ва ўсіх месцах, дзе толькі могуць людзі сабрацца. А трэба сказаць, што сабрацца сёння не так проста, бо ўжо 2 гадзіны таму пачалі перакрываць вуліцы. Ад Першамайскай, напрыклад, ўжо ўсё зачынена да праспекта Пераможцаў, да праспекта Машэрава і далей. Ужо выезд, як мы едзем на Дразды, ўжо ўсё, туды ўжо не патрапіць. Толькі некімі шляхамі там у аб'езд. Каля цырка немагчыма праехаць ні ў які бок, таму што там все, што бліжэй да адміністрацыі Лукашэнкі, гэта все адчэплена. Але ёсць такі яшчэ момант. Заўважна вельмі шмат тэхнікі, якая проста пачынае некая канцэнтрацыя. Напрыклад, такія навідавоку месцы, гэта праспект Машэрава. Зноў жа там, дзе вы памятаеце, было першае такое легендарнае пабоішча, калі можна так сказаць, гэта месца праспекта Машэрава ад Пераможцаў да вуліцы Заслаўскай. А тут вы чуеце, якая рэакцыя ў людзей. І самая такая прыкмета ўжо к вечару,
вельмі шмат становіцца не проста белых там балёнікаў, кветак, а вельмі шмат сцягоў і нават даволі вялікія такія бел-чырвона-белыя сцягі. Людзі паказваюць з машын не толькі Вікторыю, але таксама і кветкі, і сцягі, такая эйфарыя тут пануе. Все крычаць тут перамога, перамога. Усе сметніцы, якія тут ёсць на вуліцы, куды не глянь, паўсюль напісана 3%. На слупах нехта расклеіў улёткі. Некія там куплеты і ёсць і ў рыфму, ёсць і проза. Ну, самі ведаем пра каго. Мы бачым, што ўжо цяпер людзі патрабуюць, каб міліцыя давала некую справаздачу сваім дзеянням і патрабуюць, каб спыніўся вось гэты гвалт. А тым часам тут пад'ехалі людзі сюды і распавялі, што вельмі шмат машын зараз знаходзяцца каля Жодзінскага СІЗА, выпускаюць людзей. Чым гэта ніхто не можа патлумачыць, і ніхто там з кіраўніцтва гэтага СІЗА людзям не патлумачыў, але іх выпускаюць нават на некаторых ужо пачалі судзіць, сказалі, ідзіце, потым вас дасудзім. Ну і сваякі ўжо радасныя, і нават калі там няма свайго кагосьці, то людзі проста мясцовыя з Барысава прыязджаюць з Мінска, проста забраць чалавека, які выйшаў з тэлефонаў, які разражаны, які не можа сваякам патэлефанаваць. І, дарэчы, людзі скардзяцца, што прападаюць іх рэчы, там, тыя, якія каштоўныя, не могуць забраць там, калі добрыя гадзіннікі былі. Дзякуй вялікі за твой расповед, Люба. Дзякуй табе велізарна. Гэта была наша Любоў Лунёва з Менску. На жаль, сувязь у нас з нашымі карэспандэнтамі все яшчэ пакідае жадаць лепшага, але будзем звязвацца, спрабаваць надалей. Читаю таксама, что вы нам пишете, шановные телеглядачи. У Вилейца сейчас проходит акция. Люди стоят цепочкой, проезжающие машины сигналят. Еще одно поведомление. Очень интересно. А ОМОН это точно белорусы или наемные россияне? У нас в Несвеже был хапун 11 августа. Есть видео. Спадарства, калі вы сапраўды маеце матэрыялы, якімі хочаце з намі падзяліцца, вы можете хіба найхутчэй зрабіць гэта праз тэлеграм Белсату. Цераз наш бот. Так, цераз наш бот. Можна проста ў пошук напісаць Белсат ТВ, там будзе больш падрабязная інфармацыя ў тэлеграме менавіта. Альбо, я сам скажу адразу гэты адрас, гэта смоўш, альбо сабака, як кажуць, далей лацінкай, Белсат бот, адным словам. У гэтай хвіліны распачалося, не інакш як народнае вече не назваць, у Жодзіна. Раней супрацоўнікі Белазу, беларускага прамысловага гіганту, дамовіліся з кіраўніцтвам прадпрыемства, што паразмаўляюць яны з імі уласна на цэнтральнай плошчы горада. І ў гэтай хвіліны там ідзе такая цікавая размова. Маем там сваіх карэспандэнтаў, хутка, спадзяюся, зможам з імі злучыцца. Паведамляюць спадарства, што зноў выходзяць медыкі гэтым разам. І гэта, уласна, спадарства Жодзіна. Гэта спадарства, так выглядае цэнтральная плошча гэтага цудоўнага горада проста ў гэтай хвіліны. Жодзіна, сядзіба Белазу, гонару беларускай аўтапрамысловасці. Фірма вядомая ва ўсім свеце. І сёння менавіта працаўнікі гэтай фірмы выйшлі на вуліцы. А тут мы бачым людзей у белых халатах, то бок медыкаў. Ну і сапраўды, а хто будзе лячыць беларусаў, калі міліцыя усіх медыкаў альбо пахапае, альбо калі міліцыя будзе вось так далей працягваць біць людзей? Вядома, гэта выклікае абурэнне ў медыцынскіх работнікаў. Што ж да афіцыйнай рэакцыі з боку міліцыі, не магу не зачытаць проста гэта, бо мы ведаем, каля дзесятка, трохі болей, прынамсі з таго, што бачна у сацыяльных сетках супрацоўнікаў органаў унутраных спраў, яны сышлі на знак пратэсту таго, што адбываецца ў нашай краіне, аднак ёсць афіцыйны зварот ад афіцэрскага сходу ўнутраных войскаў МУС. І гучыць там наступнае. Цытата. Заклікаем і надалей праяўляць свае найлепшыя якасці. У звароце кажуць, што сітуацыя ў краіне характарызуецца шматлікімі рызыкамі, выклікамі ды пагрозамі нацыянальнай бяспекі. А, цытата, дэструктыўныя сілы намагаюцца здзейсніць у Беларусі каляровую рэвалюцыю. У такіх умовах найважнейшую ролю пішуць у звароце афіцэрскага сходу ўнутраных войскаў МУС граюць, уласна, афіцэрскія кадры, которые маюць неабходны ўзровень ведаў
ды навыкаў. І збольшага афіцэрскі сход унутраных войскаў МУС ганарыцца, кажа, упрост, што ганарыцца працаю сваіх калегаў. Ну што ж, я думаю, што таксама ганарыліся працу сваіх калегаў, напрыклад, Гімлер, калі там звяртаўся да афіцэраў СС. Міністэрства гаспадарства падказвае, што ўжо зараз на сувязі з намі старая сталіца Вялікага княства Літоўскага, Вільня. Ганна Русінава з намі на сувязі. Ганна, прывітанне. Я тебе покажу. Сама влезешь. Уже считать, да? Сама влезешь. Добрый день, шановное спадарство. Зараз мы знаходзімся ў Вільні каля беларускай амбасады, дзе ў гэтыя хвіліны ладзіцца акцыя салідарнасці. Сюды прыйшлі людзі беларусы, літоўцы, украінцы, а таксама іншыя нацыянальнасці неабыякавыя да сітуацыі ў Беларусі, бо мы ведаем, зараз прыйшлі людзі, каб падтрымаць тых, хто змагаецца за свабоду ў Беларусі, таксама выказаць сваю нязгоду з вынікамі выбараў. Таксама хочам падысці, чаму вы вырашылі прыйсці на гэту акцыю? Потому что я за свободную Беларусь, потому что я за свободных соседей, потому что я против насилия, потому что мне не безразлично, что делается за стенами нашей страны. Я люблю свободу сам и хочу, чтобы свободу имели все. Дякую, Саша. Чому ви прийшли на эту акцию? Я верю в любовь, я верю в свободу. Не хочу, чтобы люди умирали. Хочу, чтобы люди жили, творили, смеялись и рождали детей, и чтобы все были счастливы. Дякую за ваш позитивний відгук. Так само, чому ви вирішили прийти підтримати сюди Білорусь? Потому что бояковым нельзя заставаться, потому что то, что проходит зараз в Украине, это такий шок для всех, для тех, кто тут, для тих, хто там, гэта я не знаю, у десятки раз горш адчуваць, і таму тыя людзі, которые рызыкуюць і ідуць пад гэтыя пулі, пад гэты націск, рызыкуюць сваім жыццём, яны ідуць і не баяцца, а мы тут жывём в гэтай цёплай, прыемнай, прыветлівай краіне, мы павінны выказваць сваю салідарнасць. Я вельмі удзячна усім літоўцам, якія разам з беларусамі, якія паказваюць сваю неабыякавасць, сваю закаханасць у нашу страну. Гэта цудоўна. Дякую. Так, як мы бачым, сюды прыходзіць вельмі шмат літоўцаў таксама. Калі можна паглядзець на шыльдах рэкламных, павесілі удзельнікі акцыі таксама фотаздымкі ахвяраў, людзей, якія ўдзельнічаюць у гэтых пратэстах у Беларусі, якія ахвяруюць сваім жыццём, буквальным сэнсе. Прытанне, а чаму вы вырашылі прыйсці паўдзельнічаць? Мне хочется прыцягнуць увагу таксама медыа і астатніх краінаў, а таксама літоўцы, якія не ўсе яшчэ ведаюць пра тое, што адбываецца літаральна 100 кіламетраў ад Вільні. Нам тут прасцей, мы можам святкаваць перамогу ў выбарах, мы можам святкаваць свабоду наше жыцця тут у Вільні. На вялікі жаль, у Беларусі гэта ўсё зусім па-іншаму. Яны не могуць вось так уключыць музыку, спяваць і выйсці са сцягамі і святкаваць той факт, што мы перамаглі. Таму мы проста далучаемся да іх сваімі малітвамі, сваімі нейкімі прыветамі з Вільні. Ну, падтрымаюць можам чым. Толькі, там, я не ведаю, грашыма, фандрайзінгі, ну, вось увагай прыйсці тут пастаяць. Дякую. Так, як мы ведаем, зараз у Вільні ладзяцца акцыі салідарнасці кожны дзень. Яны бестэрміновыя, і людзі сюды прыходзяць адразу пасля працы о 5 гадзіне і стаяць тут до 11. Людзі праязджаюць машыны, сігналяць у падтрымку беларусаў. Вось на акцыі сёння таксама гучалі такія воклічы, як давайте
прызнаем Святлану Ціхановскую нашай прэзідэнткай, сапраўднай беларускай. Таксама заклікалі прадстаўнікоў амбасады далучыцца да удзельнікаў акцыі, каб яны таксама выйшлі і падтрымалі усіх нас зараз. Скажите, чему вы решили прийти на акцию? Я прошу прощения, я буду говорить по-русски, потому что немного нервничаю. Мы все сюда вышли ради нашего народа, ради всех тех, кто выходит на улицу, ради мира, свободы над головой. Мы не имеем права сидеть дома, мы должны поддержать каждого. Дякую. Так само, як ведаю, кожен день приходите сюди, каб скласти так само кветки і знижки. Так, это правда абсолютная, потому что, еще раз повторюсь, я не могу сидеть дома, пока каждый белорус выходит на улицу. Дякую за ваше міркування. Ось так само, як ми бачимо, шмат людей є, що тут. Чому ви вирішили долучитися до акції? Ну, потому что не устраивает эта ситуация. Невозможно видеть, как людей просто нагло избивают и к ним относятся как к скоту. И это абсолютно неприемлемо. Мы не скот, мы люди, мы народ, и мы имеем право быть людьми. Вот и все. Это просто акция в честь человеческого достоинства. Вот и все. Дякую. Добрый день. Чому ви вирішили прийти підтримати удільників акції? Ну а чего не подтримать? Это наша страна, это наша краина. И стоять в стороне невозможно, понимаете? Когда бьют мирных людей, мирных граждан, бьют свои же, невозможно стоять в стороне. Так, у вас так само є, я бачу плакат події у Білорусі, в Мінську. Ну да, вот такой кошмар творился в Минске. Не знаю, все хотим, чтобы этого больше не повторилось. Я один из тех, который тоже стоял в очереди, даже не дали проголосовать. И у нас забрали голоса, то мы за весь народ белорусский, за правду. Дякую за ваше міркування. Так, сьогодні відбувається акція підтримки білорусів, які змагаються за свободу у Білорусі. Ось, і кожен день сюди приходять люди неабиякові, литовці, білоруси, які просто хочуть виказати слово підтримки, показати, що усі разом і всі зможуть перемогти гэтушнюю ситуацію. Добрий день. Добрый день. Чому ви вирішили прийти на акцію? Потому что я из Украины, и мы поддерживаем белорусов в борьбе за справедливость и против насилия. И это очень важно. И то, что сейчас происходит, самоорганизованный протест, это просто чудо какое-то. И мне кажется, что у нас есть надежда на изменения. Хоть мы и на черепахах, но все равно надежда на изменения есть. Дякую, сподіваємося, що все буде добре. З вами була студія з Вільні. Це акції, які ладяться кожен день. От приїжджають машини, сигналять у підтримку білорусів, гучить музика, так само три черепахи різні. Як ми бачимо, люди сюди приходять, щоб разом побути. Дзякуй, Ганна. На сувязі была Ганна Русінова з Вільні. Спадарства заглядаю да скрынкі смс-паведамленняў і чытаю. Добрый дзень, дзякуй за вашу працу. Ці можаце праверыць інфармацыю? Ходзяць чуткі, што Юрый Жыгамонт, вядоўца падарожжаў дылетанта, знаходзіцца на Акрэсціна. Мы спраўдзілі прозвішча спадара Юрыя у базе, якая ёсць у праваабарончага цэнтру «Вясна». Значыць, там няма Юрыя Жыгамонта. Это, на вялікі жаль, нічого не азначае, спадарства. Нагадаю, 6 тысячаў мінімум чалавек былі затрыманы за перыяд акцыяў пратэсту ад прэзідэнцкіх выбараў. Праваабаронцы маюць інфармацыю прыкладна пра 1500 толькі чалавек. Эта база ўвесь час абнаўляецца, але велізарная колькасць людзей все яшчэ, на жаль, нават невядома, дзе знаходзіцца. Ну так, сапраўды, абсалютна цяжка дабіцца сілавікоў. Уласна на ваших экранах, спадарства. Можете, конечно, дасылаць нам запыты, калі мы ў эфіры, мы паспрабуем іх знайсці ў базе «Вясны», калі у вас не працуе інтэрнэт. У любым выпадку заўсёды можна тэлефанаваць па гэтых нумарах, што вы бачыце на сваіх экранах. Гэта тэлефоны праваабарончага цэнтру «Вясна» або праз тэлеграм _собачка «Вясна СОС». Таксама яшчэ прасцей, гэта проста вбіць в Google, ці там якім пашукавіком вы карыстаецеся, вбійце туды праваабарончы цэнтр «Вясна» або «Вясна 96». У іх на старонцы две вялікія табліцы ў Excel. Одна табліца прысвечаная сталіцы, другая табліца прысвечаная рэгіёнам нашай краіны.
Тэлефоны былі ўласна на вашых экранах. Думаю, мы іх яшчэ раз покажем. А пакуль мы паслухаем Станіслава, нашего коллегу дорогого Станіслава Івашкевіча, который працуе цяпер у віры падзею, знаходіцца ў сталіцы. Станіслав, ці ты нас чуеш, дзе ты, і распавядзі, што бачыш, што адбываецца вакол цябе? Я вас чую добра, вітаю. Я знаходжуся на Уруччы. Я сюды ехаў ад плошчы Куба-Коласа, і на кожнай станцыі метро Адыя Куба-Коласа стаіць ланцуг салідарнасці да Уруччы. На Уруччы бадай што больш за ўсё людзей. Тут, я б сказаў, 1002. Каб уявіць сабе, я прайшоў гэты ланцуг прыблізна за 15 хвілінаў ад аднаго краю да другога, і траціна з гэтага, значит, ланцуг стаіць па абодва бакі вуліцы, а траціна з гэтага стаяць яшчэ ў цэнтры вуліцы. Значит, пераважная большасць гэта маладыя дзяўчаты, але ось як вечарэе ўсё больш падцягваецца маладых хлопцаў і людзей самага рознага веку. Ну, але гэта пераважна моладзь. Ім сігналяць машыны, аўтобусы рэйсавыя, цяжкавікі. Праехала хвілін 15 таму колонна аўтазакаў, іх асвісталі. Адзін з амапаўцаў паказаў адтуль непрыстойны знак. Ну і людей, атмосфера такая святочная, на тротуарах написано «Живе Беларусь», сумленных выбораў, мы супраць гвалту, стаяць шмат бутэлечак з вадой, нанесеных волонцёрамі, дзяўчаты трымаюць у руках балёнікі, кветкі. Ну і з кожнай паўгадзіны народу відавочна больше. Станіслав, скажы, калі ласка, ці сёння пратэст, ці гэты ланцуг салідарнасці, ці сёння ён праходзіць спакойна? Ці бачыў ты нейкія затрыманні, спробы разагнаць гэты ланцуг, як мы бачылі учора? Сёння я тут ва Уруччы не бачу ніводнага супрацоўніка сілавых органаў. То бок гэты ланцуг, ён такі покрысе становится митингом, потому что это ланцуги, до их додаются новые шереги, на некоторых местах стоят вельмі густо. Пакуль спробаў затрымання не было, і та колонна аўтазакаў, што праехала міма і у накірунку цэнтра, гэта пакуль што за апошнія хвілін 40 адзіная прыкмета сілавікоў, што я бачу. Выдатна, спадзяюся, так будзе надалей. Дзякуй вялікі, Станіслав. З намі на сувязі быў Станіслав Івашкевіч, наш калега з Менску, шпацыраваўся ўздоўж ланцуга салідарнасці. Днямі Станіслава вызвалілі, ён быў жорстка затрыманы, збіты. Нагадаю, што мы ўжо распавядалі гэтую гісторыю, але не магу не паўтарыць, што ён знаходзіўся ў камеры разлічанай там на 2 ці на 3 чалавекі, радам з 13 іншымі. Ім кідалі літаральна буханку хлеба на дзень на ўсіх і прапускалі праз такі калідор з палкамі, іх збівалі сілавікі. То бок сапраўдныя такія апісанні, як з канцлагера, без перабольшвання спадарства. А ўжо зараз маем жывы эфір ад нашых калегаў з Радыё Свабода з Жодзіна. Мы плачем все, понимаете? Мы матери. Такого избиения я за 30 лет своей работы не видела. Если у вас есть сердце... Назначайте время, я приду в то время... Я не администратор, я только оказываю им помощь. А вы должны прийти и посмотреть на это. Подскажите, пожалуйста. Давайте спросим у нашего мэра, знал ли он, что в Жодино орудуют банды, без номеров машины выскакивают, избивают и забирают людей. Вы видели это? Все видели это? Спросим у мэра, а он об этом знал? Это вопрос не мэру, это вопрос к прокурору. Нет, давайте у мэра спросим, он знал об этом или нет? Подождите. Поэтому не знал. Отвечая на вопрос об орудовании каких-то банд на каких-то машинах, я информации не имею. Про банды. Задавайте конкретный, четкий вопрос и получите четкий ответ на него. Или что?
один вопрос. Сегодня выступая Сегодня я плакала. Мне было стыдно. Мне было стыдно за вашу речь. Когда вы сказали, что... Сегодня, выступая перед работниками БелАЗа, вы сказали о том, что вы что пришли якобы захватить административное здание горисполкома в воскресенье после выборов. Но это же ложь. Люди пришли, безоружные, пришли к зданию исполкома. Вы сказали, что вы находились в здании. А почему вы не вышли к народу? Вы же мэр города. Может быть, если бы вы первый день вышли к мэру, к городу, к народу, может быть, не было бы вот этих избиений, исчезновения наших детей, которых избивают, которые плачут. Вы же все это знали. Почему вы, как мэр города, позволили это? Почему вы прокурору не запретили это, МВД? Где вы были? Вы почему нас обзывают тунеядцами, кукловодами, наркоманами, пьяницами? Почему я боюсь выйти в магазин вечером? Почему, если бы вы, ваша ошибка в том, что вы не вышли к народу? Понимаете? Дайте я вас обниму. Уважаемый, отвечая на заданный вопрос, я скажу. Я прекрасно помню, что я говорил и что я... Было сказано, что была возможность захвата административного здания. Вот так было сказано, а не захват административного здания. Давайте не передергивать слова. Все, что касается остального, я сказал уже на БелАЗе. Все это записано, все это вы прочитаете и послушайте 20 раз еще. Давайте, еще раз говорю, давайте задавать конкретные вопросы, которые интересуют людей. И я буду отвечать на конкретные вопросы. Скажите, а сколько процентов Жодина проголосовало за действующего президента? Официальные результаты по городу Жодина будут объявлены после оглашения результатов Центральной избирательной комиссии. Это будет, подождите, это будет 18 числа. Поэтому до тех пор, пока не озвучены официальные цифры, озвучивать какие-то цифры, это все будет предварительные. Я уже сказал, я ответил только что на этот вопрос. Задавайте кто-то конкретный вопрос. Я еще раз говорю, я офицер запаса внутренних дел и погранвойск. Я работал до 2014 года в нашем Жодинском отделе. Вы готовы убрать ОМОН? Я приду со своим удостоверением и запишусь в добровольную дружину. Вы готовы это сделать? Вы можете это сделать! Молодец! Молодец! Вот мой военный билет! Подождите, мне можно отвечать на вопрос? Или... Да, пожалуйста. Только правда. На сегодняшний день на территории города Жодина ОМОНа нет. Это я официально заявляю. ОМОНа на территории города нету. Подождите. Вы хотите... Дайте я продолжу, чтобы следующие вопросы снять, которые будут заданы.
Вы готовы создать добровольную дружину? Давайте я вам на эту тему задам конкретный полный вопрос. Задайте, чтобы я мог ответить. Да, давайте микрофон. Разрешите. Друзья, мы все знаем, да, что армия вводится в города только в военном случае, правильно? Военное положение. Мы знаем, что люди в щитках, в касках избивают нас, женщин, детей, и мы не можем дать отпор. Это правильно? Если хоть один мужчина на вот эти преступные действия ответит или побьет его, он получит от 5 до 7 лет. Мы же понимаем это. Мы в нашем городе беззащитные. Наш мэр нам говорит, что это защита для людей. Для каких людей? Для каких людей? Так вот, у меня вопрос. Почему армия стоит здесь, когда нет военного положения? И почему? Мы знаем, кто это в щитках. Это не ОМОН. Это ряженые наша милиция и еще там остальные. Какого ляда они здесь нужны? Объясните. Спроси, он готов привести Да, и весь народ, все жители города Жодина просят привести к ответственности того толстенького красавчика в щитках за то, что избил на бане парня. Любой мужчина здесь мог бы раздать ему лещей, если бы этот парень не прикрывался псевдозаконами. Он будет отвечать по закону. И когда вы уберете армию и эту милицию с наших улиц, отвечайте полным ответом. Вот, пожалуйста, сейчас. Вот вам видео. Его определили, знакомые. Подождите, вы мне уже это 15 раз показываете, это видео. И... Подождите, давайте я отвечу на вопрос, чтобы вы... Говорите громче. Какая ваша реакция тогда на это? 15 раз вам На территории города Жодина находятся внутренние войска для охраны объекта, который... Я сказал, ОМОНа нету. Подождите, пусть скажет. Говорите. Я всегда говорю, задавайте конкретные вопросы, получите ответы конкретные. На территории города находятся дополнительно внутренние войска для обеспечения охраны объекта изолятора временного содержания, который сегодня открыт на базе нашей тюрьмы и где сегодня содержатся правонарушители. Подождите, я... Я отвечаю на конкретно поставленные вопросы. Что касается изолятора временного содержания, сегодня из этого изолятора освобождено больше 500 человек. Подождите, дослушайте до конца, вы тогда поймете, что я хотел сказать. По мере освобождения этого изолятора, до тех пор, когда будет необходимость и будет обеспечено своими силами, отсюда будут выводиться внутренние войска. И еще раз говорю, поэтому сегодня идет освобождение максимальное количество и работают 24 часа для того, чтобы разобрать все дела. Еще раз говорю, как только будет освобожден вот этот изолятор временного содержания, постепенно внутренние войска будут покидать город Жодина. На сегодняшний день они занимаются только охраной этого объекта. Скажите, пожалуйста, тише, почему в изоляторе временного содержания не кормили и не давали спать детям 2 суток? А может быть и 3. Да что, вы мне задаете вопросы, на которые я не знаю. Вот. Пожалуйста, ответьте. Это дети. Я так понимаю, интересно про детей всем.
Я работаю в городе Жодино прокурором не так давно. Я хотел приехать в красивый и чистый город, который сильно отличается от других белорусских городов. По поводу детей. Ни одного ребенка не содержалось на протяжении суток, 2 суток в каких-либо изоляторах. Это невозможно. 18 лет это тоже дети. Это дети, которых нужно кормить и давать воду хотя бы пить. А им этого не давали. Позвольте, я задам вам вопрос и прокурору, и мэру города. Иди сюда, Саша. Давайте поменяем. У меня вопрос такой. Это неправда, что вы объявите в городскую комиссию, окружную комиссию результаты только 18-го. Они известны уже сегодня. Но самое главное, дайте нам слово, а прокурор пусть это проверит, чтобы не были сожжены бюллетени, по которым мы голосовали. Все сожгли, женщина, все сожгли. Нет, они не должны были этого делать по закону. Поэтому, товарищ прокурор, товарищ мэр, этого не должно было быть. Поэтому, пожалуйста, ответьте нам на вопрос. И тогда мы будем знать, мы можем создать комиссию по перепроверке участков, обратившись к прокурору. Дорогие друзья, озвучены предварительные результаты выборов. Дмитрий Васильевич сказал абсолютно правильно. Официальные результаты не озвучивались. Поверьте, все будет сделано в соответствии с действующим законодательством. Тише, попрошу. Как это вы не знаете? Уважаемые друзья, вы только что говорили о фальсификации, все это крутится вокруг этой, так сказать, темы. Но вы забыли один момент. К чему Светлана призывала и оппозиция, вот тут люди, так сказать, это представители этой, так сказать, оппозиции, голосовать с 15 и дальше. Но у нас проголосовало примерно 40, в том числе и я. То есть 40 от общего числа. От общего. А нас проголосовало то 5 миллионов, а там 6,5. 40%. Это люди, которые пришли и проголосовали за действующего президента. Большинство из них. А здесь, вот посмотрите сюда. Это позорно. Позор, что вы таким враньем занимаетесь. Искажением фактов. Подожди. Это вот видите, как вот воспринимать. Я сам был голосовал. Я был и голосовал, и видел, когда полурны была уже. И вы не умеете даже слушать. А вот эта эйфория, которая охватила, она пройдет. Не дай бог, ты не сменишь ее. Я хорошо знаю экономику, а тут собрались люди, политиканы, вот, которые приехали, и те, кто просто поддался вот этой эйфории. Вот видите, как отбирают трубки. Задавайте мне вопросы. Вот, позор, вот такого митинга, позор. На митинге должен выступить мэр вначале, потом задают действенные вопросы. Вопросы по существу. Вопрос в чем? Мы переливаем с пустого в порожнее. К мэру никаких вопросов нет. Спасибо большое! Так, внимание! Уважаемый Дмитрий Васильевич, вопросы следующего порядка. Почему наши школьники совершенно были вот в такой ситуации, в положении, когда на моих глазах, на глазах моего мужа, многих жителей города, они просто отдыхали. Вот начиная с 9, 10, 11, 12, они шли по одному, 2 человека, и вдруг как собаки, как немецкие овчарки, как шакалы, сзади, со спины, на них набрасывались, как будто фас,
команда была «Кость». И эти безумные, вот именно они, накуренные, прокуренные, я не удивлюсь, если они принимали транквилизаторы какие-то, потому что столько агрессии у человека нормального не может быть. И они наших внуков хватали. Почему, скажите, почему власти города, Дмитрий Васильевич, нет ощущений? Подождите. Почему? Подождите. Так. Подождите, почему в первый день 10-го, после 9-го до 10 числа ОМОНовцы говорили нам: встаньте, пенсионеры, нас прогоняли, нас изгоняли. Мы говорили, мы сидим, мы читаем. Зима не наступила, сейчас лето. Мы не можем путешествовать. Мы просто оздоравливаемся так вот. Мы тихонько общаемся. В целях вашей безопасности. В целях... Почему? Конкретно школьники, когда меня задержали, и вместе с моими учениками задержали и сказали: на землю! Руки за спину! Они сказали! Руки за спину! Они сказали! Я вместе с учениками моими была. Почему? Почему вы не защитили нас? Вы обещаете потом, мы вам не верим. Ни вам, ни вам. Мы не овечки, мы существа здравомыслящие. Мы созданы по образу и Божьему подобию. И мы понимаем, что да, будет Божий кара, суд и над вами тоже. Но очень хотелось бы увидеть сегодня, вот, чтобы они были убийцы. Убийцы, развратники, которые меняют фавориток очень быстро, часто. А мы народ, любящий нашу страну, созидающий, не разрушающий. Мы ничего, мы враги. Те люди, которые лицом вниз, и мне говорили, да. Поэтому мы настоящие патриоты. Мы, знаете, не вы. Это мы. Я не Мы не я слышал эмоции. Какие эмоции? Там были школьники, ничего не повинны. Они пошли. В чем они виноваты? Что? Там инвалиды, там избиты. А если бы ваши детей избили? Они избиты. Можно мне ответить? Вы знали об этом? Скажите, вы знали об этом, о чем говорит эта женщина? Знали Я об не знаю, этом? о чем она говорит. Да, я Подождите. Вы задали вопрос, можно я отвечу? Вы, я так понимаю, грамотный человек. Если произведены какие-то незаконные действия, вы написали заявление, кто это сделал? Можно мне ответить на вопрос? Вы хотите жить в правовом государстве? Вы хотите в правовом государстве жить или по понятиям? Расскажите. Прокурору можете написать. Вот девушка, пускай расскажет про... Девушка, независимый наблюдатель. Девушка была независимым наблюдателем Жодина. Пришла подавать в прокуратуру жалобу. Пускай расскажет, как это было. На моем участке 10, который находился в 22-м детском саду. Мы насчитали с моей партнершей по независимым подсчетам 947 человек. В бюллетне было 1400 человек. Где эти люди? Где эти люди, которые влезли в окна? Как они оставили свои голоса? Объясните. Я и моя напарница пришли вчера и позавчера. Мы писали жалобы в РУВД, в ГУВД. Мы ждем ответа. Где факты того, что эти люди реально были, их голоса посчитали? Мы вчера виделись с вами. Мы отдали вам наши заявки, наши жалобы. Мы очень надеемся, что мы увидим протоколы по нашему участку и что выборы, которые состоялись по официальным данным, будут все-таки пересмотрены. Спасибо. Я была наблюдателем на 8-м участке, 4-я школа. Вот.
Да. И я считаю, что все насилие, которое происходит сейчас, происходит из-за того, что выборы были сфальсифицированы. Это то, что думает народ, а не то, что думают депутаты. Не знаю, как называется. Да. О, Боже. И сфальсифицированы они были председателями комиссиями и всеми членами комиссий. Нам даже не показали протокол. И на следующий день выгнали, сказали, что и не покажут вообще. Председатель моей комиссии Евсеенко Ольга Николаевна. Подождите, у меня вопрос к вам. Вопрос по поводу фальсификации выборов. Наш мэр говорит, что ее не было. Тогда ответьте, каким образом получилось так, что на предварительном голосовании вывесили протокол с явкой 45%, на 12-м участке Институт земледелия, а в день выборов пришло еще 65 избирателей. 110%! 110% явка! Как такое может быть? Он забрался! Протоколов было... Я вам отвечу. Путем Протоколов не было! Намолочено 60 центнеров с гектара. Ответьте, пожалуйста. Я не знаю, в чем вопрос. Вы подали жалобу на зафиксированную? Так, те, кто независимые наблюдатели, которые подавали жалобу на комиссию, были задержаны. Пропадали просто независимые наблюдатели. Как такое может быть? Я не назову фамилию, потому что я их лично не знаю. Потому что это вранье. Нет, это не вранье. В 8-й школе арестовали наблюдателя и шьют ему уголовную статью. Фамилия его Алексеев Алексей. Дмитрий Васильевич, тут вопросов очень много к вам. И мы сейчас на все вы не можете ответить. От вас мы ждем только одного. Гарантируйте нам лично сейчас устно собираться каждый вечер в 7 часов. Наше конституционное право. Гарантируйте здесь и сейчас. Мы ничего не делаем. Обещайте нам каждый день до начала результатов выборов, до их обещания, собираться вечером здесь, 7 часов, и чтобы никто нас не задерживал. Вашу личную гарантию хотим услышать. Можно мне ответить на вопрос? Уважаемые, я понимаю, что у вас данная инструкция определенная. Подождите. Я могу ответить на вопрос. Я могу ответить на вопрос, уважаемые. Завтра, можно я отвечу? Завтра я буду общаться с жителями города Жодино. Статьи Конституции Республики Беларусь. Подождите, не дайте я закончу ответ свой. Завтра я буду общаться с жителями города Жодино в прямом эфире телеканала «Сфера». При этом будет телефонная линия прямая. И я буду общаться столько, сколько это нужно. Собираться можно? Каждый вечер решать вопросы. Вы ее подпишете или нет? Прокурору дайте слово. Вот выходи. Гарантируйте, что задерживать. Вы видите вопросы, сколько можно? Пускай ответит. Прокомментирует. Я
сейчас должен ответить на вопрос, наверное, а потом вы, наверное, зададите. Дорогие друзья, нам всем нравится порядок. Частью этого порядка является действующее в Беларуси законодательство о массовых собраниях. Кто-нибудь из вас подал официально заявку на проведение массового мероприятия? Попробуйте и подайте ее, и получите установленный ответ. Вы же не сказали, что получите разрешение. Люди! Ребята, я житель города Минска. Пожалуйста, я специально приехал сегодня, сейчас к вам, чтобы... Я попрошу вас, пожалуйста, сделайте 2 шага назад, чтобы все хорошо всех видели и слышали. Меня зовут Антон Корсека. Только у меня есть несколько знакомых в этом городе, но мне очень хорошо знакома ситуация. Я сегодня полдня с утра провел на Окрестино. Смотрите, выслушайте, пожалуйста, меня. Дайте мне 5 минут, не перебивайте. Послушайте. 2 минуты, хорошо. Суть. Да. Сейчас, безусловно, мы все знаем, это доказано, что победила Тихановская. Ребята, время идет. Но эти люди, которые стоят перед нами, они не могут на это повлиять. Стоп. Сейчас то, что может сделать ваш мэр сейчас, он может решить локальную проблему в вашем городе. Подождите. Без согласования этих вещей он сделать не может. Но он может сделать первый шаг, который убедит вас в том, что он с народом. Давайте у него спросим. Смотрите, предложение. Я вчера на Окрестино, вчера вечером было тоже около 500 человек. Когда я приехал туда, чтобы помочь организовать просто какие-то нормальные взаимодействия и процессы, осталось человек 50, потому что ОМОН все разогнал. Теперь... проезжает, их начинают ОМОН просто нас все лупить. За что? Поэтому... А ты говоришь, было 500 человек, и ты целый остался. Нет, как, блин? Просто держитесь. Поэтому с утра мы начали переговоры с оцеплением в Минске. И сегодня... Если ко мне вопросов нет... Нет, он должен быть. Мэр ждет. Вопрос. Давайте мэр организует сегодня, вырулит ситуацию с тюрьмой. Организует туалеты людям, которые ждут своих детей. Пусть... Ребята. Секунду. 30. Дайте мне договорить. Ребята. Да, вопрос конкретный. Пусть мэр пообещает, что сегодня всем обеспечит питание, автобусы заключенным в определенные... людей, которых выбрасывают, чтобы их доставили на их дома. Чтобы сейчас... Послушайте, это в его силах. Он может... У меня конкретный вопрос к вам. Как вы относитесь к рейдерскому захвату власти и почему вы в нем участвуете? Конкретный вопрос!
Я не знаю вообще, о чем идет речь в данный момент. Вот, если у кого-то будет фантазия, еще раз говорю, я не знаю, о чем идет речь, поэтому я на вопросы, которые я не понимаю, я отвечать не собираюсь. Еще раз, уважаемые жители города Жодино, я пришел на встречу к жителям города Жодино. Задавайте вопросы, которые касаются... Конкретный вопрос был только что задан. Я ответил на него. Это на вопросы, на которые я не понимаю, я отвечать не собираюсь. О чем речь? Мы здесь стояли до вас. Мы здесь были. Как вы должность занимаете, если вы не знаете, что такое рейдерский захват власти, расскажите мне? Как вы занимаете должность? Какое у вас образование, если вы ничего не знаете? Кто вас сюда поставил? Следующий вопрос. Ответьте, кто вас сюда поставил? Без ответа. Без ответа. Дальше. У меня есть вопрос. Уважаемый мэр, вы сказали, что в течение сегодняшних суток, вчерашних, позавчерашних, в нашем городе не было ни одной смерти. Мы хотим... Это официальные данные. Мы хотим знать, что с судьбой парня, который был избит у бани, возле бани, нашими силовиками, я не знаю, милиции. Что с ним произошло? Где он? Если вы только что подошли, я уже на этот вопрос отвечал. Вначале повторю, если надо, я повторю. Ни фамилии, ни обращения в здравоохранение никаких не поступало. Данный человек, еще раз, сейчас проводится проверка по данному видео, потому что ни заявлений, никаких других фактов нету, поэтому есть только голое видео. Сегодня, по предварительным данным, данный человек подозревался в совершении преступления. При задержании этот человек оказал сопротивление. Подождите! Это предварительные данные. Еще раз говорю, я официально говорю, если этот человек слышит меня, напишите заявление. Если вы опасаетесь ГУВД, напишите в исполком и передайте мне это заявление. Я это заявление от начала до конца буду контролировать, рассмотреть. Я ответил на ваш вопрос. Товарищ мэр, у нас такой вопрос тут у народа. Силовики, которые, как вы говорите, охраняют СИЗО, какое отношение? Почему они в Жодино избивают народ? Какое отношение охраняющие силовики СИЗО имеют к задержаниям в городе? Почему так происходит? Почему они избивают молодежь? Почему они захватывают людей, идущих с работы? Люди, которые идут с работы, они должны прятаться в подвалах. Почему так происходит? Вы говорите, силовики в Жодино и войска введены для защиты СИЗО. Так пускай они возле СИЗО и стоят. Почему по городу стоят МАЗы с военными, с оружием? И сейчас поступила информация, что на магистральном... Поступила информация, что сейчас силовики переодеваются возле магистрального. То есть, я так понимаю, сейчас на расходе будут опять людей цеплять, избивать, завозить в отделы. Ну, а люди, которые дают сопротивление, их судят, блин. Почему не судят этого карателя в погонах, который избивал, блин, молодого парня? Жирную тварь эту, а? Ответить надо человеку. Человек? Я вопросы не задаю. Вопрос. Спросим у мэра. Мэр знал о задержаниях отдельных людей? Знал или нет? Пускай ответит, да или нет. Он знал, что в городе задерживают или нет? Скажите, пожалуйста, всем, вот люди все видели, тут пришли, все видели. Вы знаете о том, что были задержания отдельных людей, не групп, мирных людей, мирных. Вы знали о том, что их задерживают? Почему люди... Он знал или нет? Мы ждем ответа. Мне можно
Можно ответить на вопрос? О всем, что происходит на территории города, каждое утро мне ложится сводка. Поэтому, когда кого-то задерживают, по какой статье, и... Да подожди, дай ответить. Да или нет? Ответьте, пожалуйста. Знали или не знали? Все, не надо в ответ уйти. Люди выходят из магазина с макаронами и уезжают в СИЗО. Почему? Конкретный вопрос. Конкретно отвечайте. Можете дать ответить или нет? Еще раз говорю, каждое утро мне ложится сводка о том, что происходит в городе, где описано, кто за что задержан. Это ответ на вопрос или нет? Нет, вы знали или нет о задержании людей отдельных, велосипедистов, школьников? Вы мне назовите фамилию человека, я могу сказать. Еще раз говорю. Имели факт место быть или нет? Да, нет? Да или нет? Сводка о задержании на сегодняшний день. Вы знали или нет? Сделайте пару шагов назад. Ждем ответа, да или нет? Вы знали или нет? Я уже ответил на этот вопрос. Ответьте, да или нет? Еще раз говорю, я ответил на этот вопрос, что в сводке каждое утро лежит о задержаниях за предыдущий день. Поэтому кто туда попал и по каким статьям, я туда пишу. Вы знали? Дальше. Вы знали? Дальше. Вы знали? Еще раз, я на этот вопрос ответил. Он знал об этом, о всем! Знал! А теперь подумайте, люди, подумайте, если наш мэр знал о том, что происходит в городе и ничего не делал, нужен ли нам такой мэр вообще? Нужен ли нам человек, который всего молчаливого согласия происходящие преступления в городе? А теперь спросим у мэра, если народ города, который здесь собрался, попросит вас уйти, вы уйдете или нет? Сдадите галстук свой, потому что вы по всем вашим словам вы полностью не соответствуете занимаемой должности. Человек, которого поставили защищать граждан и жителей города, он сидел и сводки читал просто. А в это время непонятные люди на автобусах без номеров наших школьников мордой в асфальт ложили. Избивали машины, били стекла. И он это знал и ничего не делал. Нужен ли нам такой мэр вообще в городе? Люди, скажите. Ребят, дорогие жители! Мэр ушел! Шановні глядачі, керівник Гарвиконкому Владимир Заболоцький тільки що зійшов з зустрічі з жихарами города Жодина. І зараз... Мэр ушел! Расходим! Скажите, что вы думаете на концу встречи с керівником города? А ничего не думаю, серьезно. Я хотел... Што ж, мушу прызнаць пэўныя рытарычныя здольнасці спадара Дмітрия Васильевича Заблоцкага, старшыню гарадского выканкамавага камітэту нашай краіне. Нема мэраў, у нас толькі старшыні выканкамаў прызначаныя. Мэр гэта пасада, якую абіраюць самыя жыхары. У Беларусі не выбіраюць жыхары ўладу ані цэнтральную, ані
мясцовую нават фармальна не выбіраюць кіраўнікоў. Гэтага чалавека прызначыў Лукашенко асабіста паводле вертыкалі. Спадарства, мы напэўна яшчэ вернемся ў Жодзіна, але пакуль што мы вернемся, мы распавядзем пра парачку добрых навінаў. Спадарства, нашыя калегі Віталь Дубік ды Алена Дубовік нарасце выйшлі на волю. Мы не ведалі ўвогуле, што з Аленай адбываецца на працягу некалькіх дзён. Не ведала яе сям'я, не ведал ніхто в рэдакцыі. Мы яе доўга шукалі. На шчасце, цяпер яны вызваленыя, мы будзем з імі звязвацца як мага хутчэй. Вызвалены таксама журналіст самого папулярнага гарадзенскага парталу Гродно.Лайф Руслан Кулевич. Яго моцна збілі разам з ягонай жонкай. Нават яны проста хадзілі па вуліцы. На шчасце, Руслан таксама на волі. Руслан, Алена, Віталь, мы вас вельмі, хотел бы сказать, віншуем, на жаль, того мы дошли. Ну что ж, вітаем на Цешимся, свободе, вітаем на волі. А ўжо зараз на сувязі з намі Галіна Бакунчык з Менску. Галіна, прывітанне. Вітаю вас, шановні глядачі, ще раз. І знову ми у ефірі, гэтым разом таксама з вулиці Притицького, але вже зовсім з іншого місця, станція метро Кам'яна Горка. Це літерально некілька кілометрів, некілька станцій у метро від того місця, де ми були. І як бачимо, тут, у гэтым місці, так само люди, як я вже казала, у різних районах города, у різних краях знаходяцца ланцугі солідарнасці, вот эта акцыя солідарнасці і пратэсту, і ён, гэты ланцуг, доўжыўся усе гэтыя кіламетры, пакуль мы сюды даязджалі. Зараз мы тут бачым, што на гэтым вялікім перакрыжаванні на кожным з гэтых рагоў вуліц стаіць вялікая колькасць людзей. Тут агулам можна гаварыць пра тысячы людзей, можа тысяча, можа больш, але ніяк не менш. І ўжо досыць цёмна, і таму людзі запалілі ўжо агеньчыкі. Нават па гэтых агеньчыках можна бачыць, хоць далёка не кожны трымае іх у руках, але нават па гэтых агеньчыках можна бачыць, колькі тут стаіць людзей. Тут таксама месца пражывання, як называюць спальны раён, тут таксама людзі рознага веку. І зараз мы таксама з імі паразмаўляем пра іхнія настроі, чаму яны тут зараз ёсць. Добрый дзень. Калі ласка, дазволіце пытанне. Чаму вы сёння тут? Ваше патрабаванне ці пратэсты, ці жаданне што? Ну, дело в том, что за последние 25 лет наблюдалось, как уничтожалась независимая пресса, независимые профсоюзы, независимые государственные организации. То есть, в принципе, не давали нормально функционировать, как в любом цивилизованном европейском государстве. Это все делали власти. Сёння, что, як вы расцениваете сегодняшний день, да, и чего вы хотите? И вот на сегодняшний день хотелось бы, конечно, честных выборов, хотелось бы конкретных требований, чтобы были они сформулированы у каких-то лидеров мнений в Беларуси, чтобы были освобождены, конечно же, политзаключенные, чтобы соблюдались гражданские права, в общем-то. Это хочется всего того, проснуться в свободной Беларуси, в репродуктивном возрасте на самом деле, а не так ждать, и наконец-то, когда топчет твой голос, растаптывают, и, собственно, когда все люди, там, вечером вчера было невероятно, с 10 до 23, во всех домах свет, люди выходят на балкон, световое шоу устраивают. Это мнение всех и желание. Так вот, наконец-то, пусть уйдет этот человек. Дякую великий, дякую. Идем далее. Кажут, что, бачите, кожный день, які на минулой станции так само вітають кіроўцы, вітають люди, один другого, молодые люди. Вы скажите, чего вы хотите, что означает ваша служечка? Мы за справедливость и за честные выборы. Ты вы первый раз пришли тени? Нет, мы ходим каждый день. И боитесь? Если честно, уже нет. Мы хотим перемен. А было страшно? Первый раз, да, было страшно. Но мы были в окружении людей. Я их первый раз видел, но я им доверял. Не знаю. Я люблю людей теперь. Не знаю. Беларусь, давай! Дякую. Идем далее. Вітаем вас. Скажите, калі ласка, вы чего хочете, ці чего потребуете, ці супраць чего протестуете? Я супраць гэтых, калі ласка, на русской мове. Як зручно? Я против этих 26 лет, которые были
Беларуси. Я против того, что творилось и творится, по сути, сейчас. Я за то, чтобы была президентом Светлана Тихановская. Я признаю ее, это мой президент. Я против того, что силовики применяют силу против народа. Я не боюсь. Мне кажется, мой бы дед не простил бы мне то, что я сдала сейчас, а он не сдался в 42-м. Дякую вам велике, дякую. Ідемо далі, ми так само бачимо, що тут люди, як я вже казала, і сім'ї, і люди різних годів. Я так розумію, що це пара така, да? Може сімейна, може там сябри, да? Ви, ваші потребування. Що ви думаєте про те, що відбувається у нашій країні? От зараз тут на цьому місці і минулі дні. Люди просто высказываются, они высказывают свое мнение тем, что они недовольны, что произошло, им хочется справедливости, как справедливого мира, справедливых выборов. Вот, и они просто хотят сейчас выразить свое мнение. А что, хіба несправедливі вибори? Значить, ці ви вірите у вибори, виники, да? І що ви думаєте про затримання? Уже несколько тисяч людей знаходяться у зневоленні. Ну, выборы были нечестные, а про задержание касательно, нельзя такими словами говорить. Очень плохие слова только ведут. Поэтому все плохо, максимально плохо. Исправить как все это, не знаю. Потому что вроде стали, скажем так, меньше народу стало выходить на улицы, нежели когда были выборы в первый-второй день. Вот, но подключились люди, которые работают на заводах, на предприятиях, они начали бастовать, и мне кажется, это все-таки имеет большее давление на госаппарат, нежели протесты простые, потому что протесты простые можно всегда задавить силой, опять же, вы к нам силой, мы силой, вот, хотя кто там первый начал применять силу, тоже вопрос, вот, а как все это исправить? Ці вірите ви у наш народ? Конечно. Да, в последнее время очень сильно. Так, дякую велике. Ну і ще одне питання, Ласочка, вам. Добрий вечір. Скажіть, ви чому зараз ні дома, ні у сім'ї стоїте тут? Мне 60 лет, мы виноваты перед своими детьми за эти 26 лет. Надо реабилитироваться хотя бы перед внуками. Поэтому я здесь. Що ви скажете про те, що відбулося з виборами, які виники, що відбулося після їх затримання і так далі? Що про це можете сказати? Ну, у нас в школе учили говорить только правду. И один человек говорит, что он говорит правду. По-моему, он врет. А правда вот она здесь. Правда здесь. Скажіть, що б ви хотіли, от чого б ви зараз потребували, чого ви домагаєтеся, от ви особисто вийшовши сюди? Честных выборов. Только честных выборов. Ці можливо це? Як це можливо зробити? Давайте посмотрим. Конечно, можно. С таким народом, с такой молодежью. Можем, конечно. Все сможем. Дякую вам велике, дякую. Ну вот так само можем поглядеть, что люди не расходятся, хоть некоторая частка молоді переходить з місця на місце, но тим не менш люди протягують акції, і незважаючи на те, що сьогодні у городі так само були затримання. Тут за кілька метрів стоять каля десятка автозаків, супрацовниками міліції за мапом. Вони не вмішуються, але одночасно і небезпека не зробила. От бачимо перемен, співає кіровця, грає і підтримує удільників акції. І ось це довжиться кілька годин. І коли це закінчиться, так само невідомо. Ну, я можу тільки сказати, що при можливості ми ще будемо виходити у ефір, але на цю хвилину ми мусимо розвітуватися, а акції тим часом у городі протягуються. Дякую, Галина. Галина Бакунчик була на сувязі з Менську. І що ж, зараз на сувязі з нами наш колега Віталій Дубік, який вийшов після зневолення. Віталій, привітання. Так, вітаю, Сідарко. Передусім, віншуємо, що ти на свободі, всі вельми тішимося, і наші глядачі тішаться. Розповіді, коли ласка, як з тобою обиходилися силовики? Дякую за ваше віншування. Насамрэч, я выиграл лотерею, вельмі джекпот, можно так сказать, потому что самое жесткое, что со мной отбылося, это только коли нас привезли у Раус, и недзе з 8 годин вечера 10 числа до прикладно 12 годин наступного дня мы провели на землі в окно, як класично кажуть, мордою у пол, з
связанными руками, вот, нам связывали руки растяжками, не дозволяли подниматься, только там уже ближе до, не ведаю, годин 3 ночи нам дозволили стоять на коленях и сесть на корточки. Вот. Збивали только тых, кто просил некую допомогу, там, ці то таблетки, ці то доктора просил. Одного мужчину, коли он уже не вытрымал, просто сорвался у крыку с образами на милициянцев, что ну что ж вы робите, дайте мне доктора, у меня хворое сердце, его просто сбили и утягнули в камеру. Вот. А с теми, кто лежал тихо, обыходились, ну, как бы не били. Мне пошанцевало, меня никто не бил, только приняли верно жестко, там кидали на землю, такое, вот. Непосредственно там кулаками, будинками, ну. Віталій, нагадай, будь ласка, ти ж знаходився у Жодзіна в ізоляторі. Ну так, я ось вийшов літерально там 1,5 години, там, мабуть, тому ось таки ще, да. Віталь, добра, што все скончылася адносна добра, калі гэта можна так назваць, што это было адносна лёгка, а я вельмі рады, што цябе вызвалі, мы вся рэдакцыя за цябе хвалявалася. Дзякуй вялікі. Віталь Дубік быў з намі на сувязі, яго толькі што вызвалі, яму, як ён кажа, пашанцавала, яго амаль не збівалі. Тым часам спадарства Жодзіна, вяртаемся у прямы эфір, на стрім. Наш калега з Рады Свабоды толькі што ў гэтым горадзе праходзіла і працягваецца дагэтуль веча фактычна народная, на якое прыйшоў кіраўнік гарвыканкаму Забалоцкі Дмітрий Васильевич, і вось мы ўжо там. Приезжали автобусы с милицией, ОМОНом, с силовиками, и людей просто хватали с улиц. Мы не можем после 8 часов выйти в город спокойно и прогуляться. Нас хватают по дворам, нас вылавливают на улице. Я очень переживаю за людей. Сейчас тоже вот говорят, что сегодня что-то будет, а сегодня будут какие-то провокации, и сегодня приедут силовики нас хватать, разгребать. Ну, посмотрим, как все закончится. Но факт в том, что ты живешь в своем городе, и тебе страшно. Тебе страшно выходить на улицу. Тебе страшно за друзей, которые попали в Окрестино, которые сидят здесь у нас в 8 в тюрьме. Тебе страшно за все. Мы организовали с девочками, кстати, такую группу, скажем, в Телеграм, и выступаем за мир, за мирное решение вопросов, за то, чтобы нас не хватали на улицах. Мы подходим с цветами, общаемся с силовиками. Вчера мы делали тоже круг почета по городу, призывая людей не бояться выходить на свои улицы, просто гулять в поддержку именно народу. Да, нас не трогали, нас сопровождали, все было хорошо. Дякую вам вялікі. На гэтым мы будзем завяршаць трансляцыю. Нагадаю, гэта было ўключэнне Радыё Свабоды з Жодзіна, дзе праходзіла сустрэча мясцовых жыхароў з кіраўніком горада Дмітрыем Заблоцкім. Вельмі эмацыйная была сустрэча. Людзей найперш турбавалі пытанні бяспекі і выбараў. Калі ласка, заставайцеся з намі. Што ж, яшчэ раз дзякую калегам з Рады Свабоды, якія былі ў Жодзіне, дзе сабраліся тысячы жыхароў гораду, перадусім таксама работнікі Белазу, гонару беларускай прамысловасці, каб сустрэцца з кіраўніком гораду і задаць яму пытанні. По-моему, беспрецедентный абсолютно выпадок у гісторыі Беларусі. Тут трэба прызнаць і смеласць спадара Заблоцкага, кіраўніка выканкаму, который все-таки упарта стаяў на сваім, што трэба дасылаць у прызначаны законам час звароты і чакаць прызначаны законам час адказ. Але цікава, што ён казаў, што вынікі не мог нават пракаментаваць вынікі выбараў, таму што, маўляў, яны яшчэ папярэднія. Усё нібыта папярэдняе, і таксама пытанне наконт таго, што там быў, ён кажа, што каб сабраць сход, трэба падаваць заяўку, але сёння спакойна сабраў сход. Прыехаў на Белаз, былі там разгневаныя рабочыя Белазу. Яны запатрабавалі ад яго вельмі моцна, каб ён даў ім слова, што ён сёння будзе на плошчу. Ён прыйшоў на плошчу, і гэта ніяк не было санкцыянавана, нібыта. Але спадарства ўжо заўтра. Спадар кіраўнік выканкаму кажа, што гатовы адказваць на пытанні толькі на тэлефоннай лініі ці на мясцовым там тэлеканале. Тым часам наш калега толькі што распавядаў, як выглядала лёгкая версія затрымання, што адбываецца за сценамі беларускіх турмаў і ізалятараў, а спадарства вашай увазе ўражанні тых, хто або чакае на сваіх блізкіх, або выходзіць уласна з-пад Акрэсціна.
Ну, вы понимаете, нас просто били дубинками, не так, ни одной рукой. Это большие, крупные люди, которые подпрыгивали, с двух рук били, то есть били от души. Резиновыми палками эти? Дубинками, и они радовались этому. Понимаете, это на лицах было счастье. Они уничтожали тварей. Ну, хотя 90% людей там были просто единичными, кто просто выхватили на улице. Это не из митинга, ОМОН не выхватывает с толпы, они боятся. Им надо сделать цифру, и они выхватывают вот, единичных. Вот. Кто идет на улице, подходите к ним, спрашиваете, можно перейти улицу? Они говорят, да, переходи. Ты начинаешь переходить, и потом тебя догоняют. Меня практически точно так же. Тебя догоняют, морду укладывают в пол, в автозак и начинают бить, и все. После этого тебя бьют и кричат, что ты террорист, и вы уроды, и стреляют. Гэта былі ўражанні аднаго з затрыманых. Тым часам пакрысе з'яўляецца все новыя афіцыйныя рэакцыі. Вось літаральна учора міністр аховы здароўя гаспадар Каранік казаў, што акцыі медыкаў зрэжысіраваныя, што іх правакуюць на тое, каб выходзіць у ланцугі салідарнасці, але цяпер афіцыйны аккаунт у Telegram Міністэрства аховы здароўя Беларусі кажа, што выступае супраць хвалі, цытую, супраць хвалі гвалту, супраць паломных судьбаў лёсавай страчанага здароўя. Мы, лекары, закліканыя забараняць самае каштоўнае, што ёсць у чалавека, ягонае жыццё і здароўе. І яны звяртаюцца, цытую далей, да ўсіх суайчыннікаў спыніць спіраль гвалту на вуліцах нашых гарадоў. Спадарства, ўжо зараз таксама паказваем, бо сёння па Беларусі былі страйкі на многіх прадпрыемствах, не толькі на Белазе ў Жодзіна, але на мностве. Ўжо зараз відэа з Гефесту ў Берасці. Уходи! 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 Шчыра кажучы, сёння чытаючы і бачачы тое, што адбываецца ў Беларусі, у мяне ўжо, падаецца, не хапае памяці, каб пералічыць усе назвы прадпрыемстваў, дзе людзі выходзяць для таго, каб страйкаваць і каб пратэставаць супраць узурпацыі ўлады. А вось яшчэ адно да таго пераліку. Чыгуначнікі Беларусі, мы казалі раней, што яны гатовыя ад вечара гудзець супраць гвалту, падтрымання пратэстоўцаў, і мы паразмаўлялі з некалькімі з іх, вашай увазе, апытанне чыгуначнікаў. Потому что устало всего этого насилия, что творится в стране. Мы не за это голосовали, мы это не выбирали. Мы выходим уже не первый день, это мирный протест супраць усяго такого произвола, який зараз відбувається в нашей краине. То, что сейчас у нас происходит в стране, мне кажется, ни один человек не может остаться равнодушным, потому что, ну, действительно, это несправедливость, это жестокость, она не дает не то, что работать нормально, сидеть дома, просто слезы наворачиваются на глаза, когда мы видим новости, что происходит по вечерам, когда мы боимся выйти в магазин, выйти в кафе, и, ну, уже, мне кажется, настал предел у всех людей, неспроста. Мы не хотим никакой ни войны, никакой жестокости, просто хотим справедливости, и чтобы нас услышали. Раньше, идя по любому городу в Беларуси, можно было наблюдать уставшие лица, потухшие глаза, какую-то печаль и бессилие белорусского народа. Так вот, он просто устал от того, что из него постоянно пили кровь, и на самом деле желания людей, они просто не учитывались. И теперь люди решили потратить свою энергию в правильное русло, и наконец-то все расцвели. Просто захотелось каких-то уже перемен наконец. И, конечно же, прекратить это насилие, которое происходит в данный момент у нас в городе Минске и, в принципе, в областных городах. Так же, как и во всей стране сейчас, в принципе. И поддержать этих людей хоть как-то. Как подтримать свой народ, подтримать мирным шляхом, показать, что мы все адекватные люди, которые просто хотят правды и любят свою краину. Рисунок означает то, что Беларусь переживает очень сложные времена.
как это было раньше, здесь видно, в 1941 году. И на данный момент тоже я решила отобразить ситуацию, которая не оставит равнодушным ни одного человека. Потому что белорусская железка против того, чтобы людей били просто так. Это неправильно. Мы давали присягу тому, чтобы защищать белорусский народ, а не бить его просто так. Я пытался попасть сначала в член избирательной комиссии. Я честный человек, справедливый человек. Пытаюсь, по крайней мере, следовать таким принципам, но меня там не хотели ждать. Я пошел в наблюдатели, наблюдал за голосованием на своем участке. Я видел все это, и поэтому я здесь. Спасибо за вашу работу. Потому что я против фальсифицированных выборов, и все. Вот, и я за справедливость. Мне жалко людей, я сама такой же человек, мы все мирные люди, все очень добрые, и просто хочется поддержать людей мирно, спокойно, чтобы предотвратить это все и все решить мирным способом. На данный момент я просто уже не могу жить по-другому. Я жду, что настанут перемены. Мы будем жить в свободной стране. Гэта былі ўражанні і меркаванні працаўнікоў беларускай чыгункі. Тым часам нарэшце пачулі мы словы кіраўніка МУС Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі Юрыя Караева. Такія спрэчныя выказванні, цэлы шэраг іх. З аднаго боку, гаспадар Юрый Караев кажа, цытую, гэта ён заявіў у эфіры тэлеканала ОНТ, і ён заявіў: «Я беру адказнасць ды прыношу прабачэнне за траўмы выпадковых людзей на пратэстах, што выпадкова трапілі пад раздачу», сказаў міністр. Тут як бы нібыта гэта толькі можам вітаць, але пасля гэтага ён працягнуў, што тэхналогія каляровых рэвалюцыяў мае на ўвазе пад маскіроўку пад выпадковых людзей. Таму, маўляў, збівалі праваахоўнікі, сілавікі, таксама непаўнагадовых збівалі, пары, которые ходили просто ці сидзелі на лаўцы, так добра замаскировали себе. Гарвыканкаму казаў, калі ему задавали нормальное пытанне, он казаў: да, я понимаю, что у вас там есть какая-то установка, вам инструкции раздали, да? Так, ну відавочна, эти пары тысяч человек, которые пришли на сустрэчу з ім, все атрымалі інструкцыі. Далей працягвае гаспадар Юрый Караев, кажа, што супрацоўнікаў міліцыі хочуць выставіць злом, каб непрычаснае мірнае насельніцтва перацягнуць на свой бок. Вось мы бачым гэтае мірнае насельніцтва, перацягнутае паводле Караева нейкімі тэхнолагамі каляровых рэвалюцыяў на свой бок. Караев падкрэсліў, што ён заўсёды супраць любога гвалту па адносінах да журналістаў, але гэта не азначае, што можна падстаўляцца паміж двума бакамі. Не могу зразумець, што меў на ўвазе гаспадар міністр, улічваючы збіццё цэлага шэрагу і нашых калегаў, і калегаў з іншых СМІ. Тым часам з намі на сувязі ўласна з Жодзіна, дзе толькі што праходзіў сход, сустрэча з кіраўніком гарвыканкаму. Маем на сувязі нашу Діяну Радкевіч. Діяна, распавядзі, што ты бачыла, якія ўражанні людзей ад схода, ці гэта ввогуле апошняя такая акцыя? Повторите, пожалуйста, еще раз питання, всім привітання, дрэнна чуваць. Діяна, скажи, калі ласка, уласна, як праходзіла гэтая акцыя, што ты заўважыла такога надзвычай цікавага, і як настроеныя людзі пасля таго, як сышоў кіраўнік гарвыканкаму? Па-першае, увогуле, гэтая акцыя пачалася нават на 8 сёма, пачалося ўсё з выхаду лекараў Жодзінскай гарадской бальніцы. Таксама гэта былі фельчары хуткай дапамогі. Ўсё пачалося з гэтага. І людзі стаялі на дакалёвага цэнтра Грым ужо ад 7 гадзіны. Але мы потым накіраваліся на месца, якое все ж таки вылучыў, змяніў райвыканкам на месца сустрэчы для работнікаў Белазу. Гэта менавіта ДК «БелАЗ». Там сабралося мало работников, мы зразумелі, што большасць все ж таки зараз, на 8 прыйшло на пляцоўку каля гандлёвага цэнтру Грым. І мы паспрабавалі сказаць на пытанне. Таксама было пытанне пра
загинулого, мужчина, так, загинулого хлопця з Жодіна. Глядачі могли бачити відео збивання 5 супротивниками АМАП хлопця з Жодіна. Не доволі відоме, але мер сказав, що наведіть мені прізвище, та думаю, що вам повідомлено. Так, ну, в принципі, сходу від Так, Діяна, ми гэта бачили. Скажи, калі ласка, як люди адрэагавалі на сыход мэра? При самом сходе, на жаль, не было, мы побегли уже перекидать вам материалы. Може, на щось я ще могла повісти, бо поки що тільки бачила людей, які зверталися після того, що тут не скончилося, там ще є люди, але ось як відреагували на сход мера, я не побачила, на жаль. Але які быў вось менавіта, калі паглядзець на людзей, якія вярталіся з плошчы, які быў іх настрой? Вось ці яны выйдуць яшчэ раз, ці яны зноў будуць патрабаваць такой сустрэчы, ці таго, што запрапанаваў кіраўнік выканкаму, маўляў, тэлефоннай лініі ім хопіць? Будут. Я думаю, что по настрою людей я бачу, что встречи будут по размовах моих с людьми, которые уже были на акции. Они рассказали, что будут еще выходить, когда ничего не изменится, то будут притягивать выходы. Дзякуй вялікі. Діяна Радкевіч была на сувязі з Жодзіна, дзе акурат скончылася сустрэча са старшынём мясцовага гарвыканкаму. Тысячы людзей туды прыйшлі, у тым ліку працаўнікі біогаспадарства. Заглядаю у скрынку смс-паведамленняў. І вось рэпліка на тое, што ты, Усевалад, сказаў. Караеў мусіў сысці ў адстаўку, калі б ён хацеў выбачыцца. Тут увогуле мне такі каментар прыйшоў у галаву. Караеў там гаварыў пра гэтыя каляровыя рэвалюцыі, пужаў імі, а я так падумаў, гаспадарства, а што страшнага ў каляровай рэвалюцыі? Мне вось у галаву прыходзіць якая? Аксамітная ў Чэхаславакіі, 1989 год, памаранчавая ва ўкраіне і рэвалюцыя ружаў у Грузіі. Усе гэтыя рэвалюцыі азначаліся тым, што яны былі мірныя, яны былі без гвалту, і ў апошніх двух акурат гэта былі рэвалюцыі супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць узурпацыі ўлады, калі людзі проста мірна выходзілі на вуліцу і дабіваліся сваіх канстытуцыйных правоў. То што тут дрэннага? Праблема ў тым, што беларусы ніякай рэвалюцыі не хочуць. Ад кіраўнікоў камісіяў, ад уладаў не трэба было нічога надзвычайна. Беларусы патрабавалі нармальна, сумленна падліку галасоў, і дагэтуль, не гледзячы на 6 тысячаў затрыманых мінімум, не гледзячы на прынамсі 2 смерці пацверджаны, беларусы працягваюць пратэставаць мірна, пакуль што. Гэта не рэвалюцыя, гэта, мне падаецца, агромістая воля людзей да таго, каб улады выканалі тое, што яны мусяць зрабіць па закону. Гаспадарства, працягваеце вы пісаць нам пра тое, як падтрымаць нашых журналістаў, як падтрымаць іншых затрыманых. Нагадаем яшчэ раз, на старонцы нашай belsat.eu, заходзіце туды, вы пабачыце там ось уласна гэтую кнопку Help Belarus, клікайце туды, націскаеце на гэты баннер і можна пасля ахвяраваць з дапамогай PayPal або банкаўскага пераводу. Все гэтыя грошы пойдуць натуральна на дапамогу нашим калегам. Вы бачыце на экранах суму штрафу, которую наши коллеги были вымушаны сплаціць за часы сваёй працы. Але калі раней гэта былі проста штрафы, нейкую тэхніку адбіралі зрэдку, то тое, што перажываюць нашы адважныя калегі цяпер у Беларусі, гэта, часам проста па-за межамі некага уяўлення. І вось акурат, Усевалад, на пацверджанне тваіх словаў, што людзі проста хочуць выканання закону, ні больш, ні менш. Читаю смс-поведомление. Настроение у народа дружелюбное. Город Гродно, улица Южная. Очень много людей вышли, стоят вдоль улицы. Протяженность акции солидарности порядка 400 метров. Все позитивные, все с белыми ленточками, цветами, шариками. Водители сигналят, поддерживают людей. Цяжка назваць гэта рэвалюцыю. Это вельмі моцная прага пераменаў, которая, зноў жа, нягледзячы на весь гвалт, не ператвараецца пакуль што у рэвалюцыю. Але зноў-такі, вяртаючыся да рыторыкі Караева, каляровая рэвалюцыя акурат таму і каляровая, што яна бяскроўная і яна без гвалту. Пра гэта, чаму такі тэрмін увогуле быў выдуманы, бо гэта былі мірныя рэвалюцыі ва ўсходняй Еўропе.
калі людзі проста патрабавалі акурат выканання закону. Таксама чытаю зноў-такі СМС. А на экранах вашых господарства вы бачыце наваполацак чарговыя у кожным, я думаю, практычна ўжо горадзе нашай краіны чарговыя ланцугі салідарнасці і ланцугі супраць гвалту. Вось чытаю таксама сёння медыкі выходзілі на пратэсты, чытаю таксама СМС пра сведчанне беларускага медыка, акурат, якое было апублікаванае ў Інстаграм. До ненависти противно смотреть на ОМОН, на других работников силовых структур на площадях. Им за сутки каждого приодели в качественные шлемы, бронежилеты, каждый с дубинкой и щитом в руках. А мы, тут матюк, в самые напряженные времена ковида стирали эти костюмы, покупали сами себе маски, стерилизовывали их, респираторы и делали все одноразовым, многоразовым. Как же жизненно. Вось так, господарство, грошаў сапраўды на патрэбныя рэчы ў бюджэце ўвесь час чамусьці няма, людзі збіраюць, дапамагаюць. Ну, але экіпіраваць ОМОН для того, каб душыць мірнае насельніцтва, грошы знайшліся. Ну, мы все платим податки, все, кто платит податки в Беларуси, все, на жаль, ну, так ці інакш дапамагаюць на экіпіроўку гэтых сілавых структураў. Калі мы гадзіны так 3-4 таму вялі эфір з Сергеем Пацысоным, шмат хто пытаўся, дзе Наталья Качанова, которая апошнімі гадамі она была таким медыятарам з боку ўлады. Памятаеце, она размаўляла з прадстаўнікамі ромскай меншасці, калі былі за іхныя затрыманні ў падазрэнні з забойствам міліцыянта. Гэта спадарства на ваших экранах Барановичы, чарговы марш солідарнасці. Дык вось, вяртаючыся да спадарні Натальі Качановай, кіраўніцы адміністрацыі прэзідэнта. Было ўжо. Было і так, прошу прабачэння, было. Цяпер старшыня Савету Рэспублікі. Нібыта. Так. Дык вось, пакуль я не могу знайсці крыніцу, але прынамсі в тэлеграм-канале Пул Першага, в паў афіцыйным канале, дзе такія лёгкія інсайды з жыцця кіраўніка краіны, ёсць цытата Натальі Качановай. Яна нібыта звярнулася да беларусаў, так разумею, праз тэлеграм-канал Пул Першага, і сказала на наступнае: нам не патрэбная драка, нам не патрэбная вайна. Тут я цытую. Прэзідэнт пачуў меркаванне трудовых калектываў і паручыў разабрацца па ўсіх фактах затрыманняў, якія адбыліся ў апошнія дні, і цяпер ідзе інтэнсіўная праца ў гэтым накірунку. Ужо на пастане на вечар сённяшняга дня выпушчаныя на волю больш за 1000 чалавек пад абавязальніцтвы неўдзелу ў несанкцыянаваных мерапрыемствах, а не паўнагадовыя перададзеныя пад распіскі бацькам. Калі сапраўды Пул Першага, цытую, сапраўды спадарню Наталью Качанову і сапраўды ўлады краіны вядуць разбіральніцтва, да незалежных медыяў заклікаю звярнуцца, або да ўсіх тых, хто дасылае відэа ў тэлеграм-каналы кшталту Нехты ды іншым, ёсць процьма сведчанню таго, як праваахоўнікі літаральна парушалі закон. Не заклікалі развесціся, проста збівалі выпадковых людзей. Я думаю, кожны з задавальненнем дапаможа у гэтым всім разабрацца. Ну што ж, пра Качанову гаварылі, што такая вундерваффе, суперзброя Лукашэнкі, якая там ездзіць, паказвае нібыта чалавечы твар, калі ўжо зусім позна хапацца за розныя інструменты. І падаецца, што сапраўды позна, бо 6000 чалавек мінімум затрымана. Маем смерці, нават вось кажаш пра 2 пацверджаныя. Была яшчэ адна смерць, пра якую гаварыў праваабарончы цэнтр «Вясна», але сілавікі не пацвердзілі яе. Я кажу пра тыя, которые абсолютно дакладна пацверджаны. Не хочу спекуляваць, бо і так напружанне ў краіне высокае. Так, і пасля гэтага ўсё адно людзі працягваюць выходзіць. Страйкі, якія хапілі прадпрыемствы па ўсёй краіне, тое, што не было бачна з 91-го году. Ну, мне здаецца, што ўжо нічога тут не дапаможа, і толькі патрабаванні, якія людзі высоўваюць, а менавіта патрабаванне вольных выбараў, патрабаванне выпусціць усіх затрыманых і ўсіх палітвязняў, таксама прыбраць ОМОН з вуліцаў, толькі гэта можа неяк суцішыць беларускі народ. Ну, а абураецца беларускі народ перадусім вынікамі выбараў, которые, ну, вось Жодзіна, кіраўнік выканкаму, звяртаў увагу, што яны яшчэ не канчатковыя, але вось газета «Савецкая Беларусія», напрыклад, ужо павіншавала СБ «Беларусь сёння» ўжо павіншавала, паспела павіншаваць кіраўніка краіны з перамогу. Больш за тое, кіраўніца ЦВК, спадарня Лідзія Міхайлаўна Ярмошына, на працягу менш як гадзіны пасля абвяшчэння яшчэ папярэдніх вынікаў, яна ўжо заклікала альтэрнатыўных кандыдатаў прызнаць вынікі галасавання спадарства. І, уласна, чарговае сведчанне таго, наколькі не до конца сумленнымі, мягка кажучы, былі гэтыя выбары. Добрый день.
Я хочу обратиться к избирателям участка 65 Советского района города Минска. Я являлась членом избирательной комиссии, зовут меня Мама Дарья Николаевна. Я тот член избирательной комиссии, который не подписал итоговый протокол. Расскажу почему. Когда мы готовились к проведению выборов, во время досрочного голосования и во время основного мы все надеялись и верили, что выборы нового президента по счету голосов пройдет согласно избирательному кодексу. Оказалось, что пошло что-то не так. При подсчете голосов в основной день голосования я насчитала голосов за Тихановскую Светлану Георгиевну количеством 352 бюллетня. При проверке оказалось, что 30 бюллетней потеряно. Оказалось, что мы не досчитали до этой же стопки в этому же кандидату еще 30 бюллетней. В итоге получилось 382 бюллетня. Коллега, который считал рядом со мной, имел количество бюллетней равно 206. Арифметика нетрудная, можно сложить каждому и посчитать общее количество. Это только за два человека, которые считали, 2 члена. Когда все бюллетени были собраны, подводился общий итог, и всей комиссии и присутствующим наблюдателям озвучили итоги выборов по количеству голосов, без процентов только количество. Не помню точно, но в районе 450 голосов было отдано за Тихановскую, что, естественно, никак не сходится арифметически с цифрой 382 плюс 206 и 450. Понимаете, цифры разные. Именно это постигло меня на то, чтобы не подписывать протокол. Я надеюсь, что это видео принесет пользу. Я надеюсь, что это все делается не зря. И я надеюсь, что людей, которые проголосовали, их услышат, их голоса будут посчитаны, и это все-таки пойдет в пользу белорусского народа. Ну вось з'яўляюцца сведчанні ўсё больш і больш. Былі яны і падчас выбараў пэўныя факты, якія паказвалі, што фальсіфікацыі былі досыць паўсюдныя. І зараз вось пасля на 4-й дзень такога народнага усенароднага супраціву супраць узурпацыі ўлады з'яўляюцца сведчанні, настаўнікі таксама гавораць пра тое, што выбары былі фальсіфікаваныя. Нагадаю, што больш за 100 ўжо выбарчых камісіяў паведамілі, выслалі сапраўдныя канчатковыя бюлетэні справаздачы па выніках выбараў да ініцыятывы «Зубр». І там або перамагае Святлана Тихановская, або так, ёсць, канешне, участкі, дзе перамагае дзеючы кіраўнік краіны з тым, што даволі далёка там да 80% падтрымання. З намі на сувязі тым часам палітолог Андрэй Ягораў. Ці вы нас добра чуеце? Да, я вас чую. Добрый день, спадар Андрэй. Спадзяюся, што у вас з гэтымі неспакойнымі днямі ўсё добра. Вось мы маем першыя такія спробы, так разумею, залагодзіць канфлікт. Абяцае спадарня Кашанова, што будзе разбірацца. Абяцае, дакладней, просіць прабачэння спадар Караяў, тых, хто выпадкова трапіў пад дубінкі сілавікоў. Ці гэтага дастаткова вашым меркаваннем? Ці можа ўлада залагодзіць канфлікт і застацца ўладаю? Ну, не, зараз гэта заяву відавочна недастаткова, бо людзі хочуць перагляду вынікаў выбараў і нават большага. Яны хочуць змены рэжыму, і гэта асноўная інтэнцыя да выхаду на гэтыя пратэсты. Думаю, што гэтага пакуль яўна недастаткова, і пратэст будзе шырыцца. Спадар Андрэй, а вось усё ж такі маем ужо смерці людзей на вуліцах, маем шмат людзей пакалечаных. Ці увогуле у такой сітуацыі, калі глядзець гісторыю, дзейная ўлада можа гаварыць, можа, не пра захаванне ўлады, але ўвогуле пра тое, што пасля перамогі дэмакратыі іх не будуць чапаць, што ім дадуць нейкі імунітэт? Я думаю, что спочатку треба перемогчи, как ставить такого кшталту питання, що буде з цієї влади після. Ці хоча б домогчися паритету силаў, коли вони нічого не можуть зробити з гэтымі протестами, усталёўваецца нешта на кшталт двоеўладдзя Украіны. Але пакуль што гэта толькі тое, што
будзе. І мы ведаем гістарычныя там выпадкі, што нават калі улады забівалі, пасля гэтай сітуацыі яны і захоўвалі сваю ўладу, як бы, і там некаторы час ім там удавалося правіць. Але відавочна, што пры такіх дзеяннях улады губляюць там давер, легітымнасць, і гэта зрэдку потым прабачаецца людзьмі. Скажите, вось будучы на месцы таких кіраўнікоў выканкамаў, як у Жодзіна, ці кагосьці вышэй у вертыкалі, так, калі ёсць людзі, которые разумеюць, што далейшая эскалацыя прывядзе толькі да большай крыві і трэба неяк залагоджваць канфлікт. З кім размаўляць уладзе? Ці вы уяўляеце нейкі дыялог, паміж кім ён мог бы адбывацца? Гэта самая вялікая праблема зараз. Натуральна, што з таго боку, з боку улады на дыялог мусіць выходзіць сам Лукашенко альбо ягоныя непасрэдныя прадстаўнікі, якія фактычна там гавораць ягоныя словы, адказваюць за магчымасць выканання гэтых дамоўленасцей. Без гэтага ніяк. Але вялікае пытанне, хто можа быць перамоўнай групай з боку народу, з боку вулічных пратэстоўцаў, таму што зараз мы бачым, што нават патрабаванні да ўладаў няма каму сфармуляваць. Ёсць пратэсты, але няма яснай фармулёўкі, чаго гэтыя пратэстуючыя патрабуюць. І мы бачым розныя галасы, там пішуць, адны патрабуюць перагляду галасоў, перагліку галасоў, прызнання перамогі Ціхановскай, хтосьці патрабуе прызнаць выбары незаконнымі, прызначыць новыя выбары. І гэта хтосьці згодны з перамовай, хтосьці разлічвае на тое, што гэтыя улады будуць не згрынуты проста грамадскім пратэстам. І гэта вялікая праблема. Але любыя далейшыя крокі, напрыклад, нават калі мы думаем пра магчымасць пераліку гэтых галасоў, яны патрабуюць гэтых перамоваў, таму што мы ж не можам даверыць пералік галасоў той самай цэнтральнай выбарчай камісіі, якая сфальсіфікавала выбары. То бок гэта мусіць быць нейкія грамадскія прадстаўнікі, якія дамовіліся пра удзел у гэтым пераліку і фармат гэтага пераліку, які быў бы транспарэнтным. Хаця б для гэтага трэба высоўваць такую групу. Тое самае, калі мы кажам пра прызначэнне новых выбараў, гэта мы павінны папярэднічаць перамовы пра фармат гэтых выбараў, як яны мусіць адбыцца, што, напрыклад, цэнтральная выбарчая камісія павінна быць змененая, туды павінны быць уведзеныя прадстаўнікі грамадскасці, прызначаны новы старшыня, сама працэдура павінна быць змененая. Спадар Андрэй, літаральна апошняе пытанне. Ці адчуваеце, ці быў хоць нейкі, на ваше меркаванне, сігнал з боку самой верхушкі, з боку спадара Лукашенка, такі сігнал, што ён гатовы на падобныя перамовы? Пакуль што не. Такога сігналу няма. З верхушкі я яго не бачу. Але бачу тое, што да пратэсту далучаецца шмат новых структураў, там некаторыя прадпрыемствы, то бок пратэст якасна расце, змяняе сваю форму з аднаго боку, і мы бачым, што частка дзяржслужбоўцаў ўжо хістаецца, пакуль што гэта не цэнтральныя ўлады, не сам Лукашенко, але на мясцовым узроўні ў некаторых выпадках мы бачым такі адыход. Мы бачым, што некаторыя там людзі з дзяржаўнага тэлебачання звальняюцца і гэтак далей. Калі гэтыя пратэсты будуць нарастаць і трываць, то мы пабачым, я думаю, і крок з боку цэнтральных улад. Дзякуй вялікі, спадарства. З намі на тэлефоннай сувязі быў палітолог Андрэй Ягораў. Сапраўды цэлы шэраг супрацоўнікаў дзяржаўных СМІ толькі сёння сышоў. Некаторыя з пратэстамі, некаторыя без тлумачэння прычынаў і перасталі супрацоўнічаць для дзяржаўных СМІ. Вось я тут таксама зазіраю ў скрынку СМС-паведамленняў і чытаю, што пішуць нам нашы тэлегледачы. Относно, например, этого комментария Качановой. Президент услышит народ тогда, когда уйдет в отставку, и все правительство с ним. Только так. А депутаты будут напущены. И сейчас уже не важно, кто выиграл. Рубеж перешли.
Я на Могилі почав протестувати ще раніше до виборів, тому я активний учасник велопробігу. Ось, ну і у опошню п'ятницю, коли нас затримували, я просто, коли до нас і армія підбіжали, я просто вже відчув, що нелегко було тримати, і ось зараз з вечора неділі я кожен вечір виходжу сюди, ось стою, коли зі стягом, коли без, ось зараз один, потім до мене ще сябри підуть, ось, ну, я вірю, що це допоможе нам построить свободную, вольную Украину. Я ждал этого всю жизнь. Я счастлив, что сейчас это происходит. Я ни на минуту не сомневаюсь, что мы победим. Я сюда пришла со слезами, потому что когда сигналят, это как будто как провожают. Но мы не провожаем, мы провожаем одного и встречаем новую жизнь. Мы не хотим войны. Прошу, умоляю, услышьте нас. Геноцид надо прекратить. Пора это все мирным путем решать. Пора садиться за стол переговоров. С каждым днем мы верим, что наша победа близка. Что мы победим, что торжествует справедливость, свобода, равенство и братство. Что мы будем свободной страной. Мы за мирную акцию. Сегодня потрясающий день. Посмотрите, сколько людей вышло. Поддержать политзаключенных, которых избивают, которых задерживают ни за что. Просто, наверное, что-то надо было сделать для того, чтобы вот выйти. Невозможно сидеть дома, да. невозможно. Уже хоть и в отпуске невозможно было. Стоишь, слезы на глазах, так борется свой народ. Кто-то кофе, кто-то воду. Просто помогают все друг другу. Обожаю Беларусь, люблю ее. Хочу, чтобы все было хорошо. Эмоции. Люди прекрасно понимают, что Лукашенко не набрал и не 65%, и даже не меньше голосов, максимум 30%. И то, что мы видим сейчас, что сигналит 2 из 3 машин, и сколько людей собирается и в рабочее время, и как люди выходят на забастовки, но последней каплей для меня стало лично то, что начали появляться видео с людьми задержанными, которых садили в автозаки и жестоко избивали. Людей мимо прохожих могут просто заволочь за волосы в машину и избивать в 6 человек в форме, а одного лежачего. Пытки проходят в СИЗО, и свидетельство этому тысячи. Людей выпускают босиком, их не водят в туалет, их не кормят и не дают передать лекарства законными. Ну, то есть мы пытаемся соблюдать закон и отстаивать свое право просто быть людьми. Если пойдет протестное движение, если будут забастовки, это, мне кажется, самый разумный выход всего этого. Остановится экономика, пойдут власти на сближение с народом. Гаспадарства. Ну што ж, дарэчы, Караеў там далей працягваў інтэрв'ю на ОНТ і выказаўся адносна нашых калегаў, многіх нашых калегаў збілі, затрымалі. Ён сказаў, што вот яму, конечно, там шкада, але дадаў, што а не надо подставляться. Вот так вот. Вельмі цяжка это выкаментоўваць. Спадарка Караеў разбеглася па ўсім інтэрнэце відэа, як вашы супрацоўнікі у аранжевых павязках бягуць і гумовымі кулямі страляюць па групе журналістаў, которые все былі у жилетах з напісам прэса, все былі з пасведчаннямі, і вашы супрацоўнікі, кажаце, вы цяпер, што не трэба падстаўляцца, паранілі ў нагу, прабілі нагу сваёй гумовай куляй нашай калезе з нашай Нівы. Так что тяжко комментовать ваши слова, так как это все еще было в эфире. Затое господарства по падзеях у Жодзіна сёння гонар беларускай цяжкой прамысловасці БелАЗ амаль практычна пачаў баставаць. Наша калега Діяна Радкевіч сашыла за падзеямі ў Жодзіна. Але больш менавіта наша калега Діяна была таксама пад СІЗА там, таму што туды акурат звозяць вязняў, якіх хапаюць у Менску. У Менску ўжо абсалютна няма месцаў для людзей, бо, нагадваю, прынамсі 6 000 чалавек былі затрыманыя на пратэстах па ўсёй краіне, і львіная доля менавіта ў сталіцы. Ну што ж, а ўжо зараз Діяна распавядзе, што адбывалася менавіта пад ізалятарам сёння. А мы, спадарства, мы з відаў там трохі зараз пойдзем адпачнем, і на наше месца выйдуць Сергей Пацасонны і Ігор Кулей, і бліжэйшыя прынамсі 2 гадзіны правядуць з вами. Уначы 13 жніўня з СІЗА нумар 8 у горадзе Жодзіна пачалі выпускаць зняволеных. На 3-ю гадзіну вядома пра прыкладна 400 вызваленых людзей. Цяпер каля СІЗА сабралося прыкладна 200 чалавек, якія вырашылі сустрэць сваіх блізкіх і родных.
Скажите, кого вы зараз чекаете? Соседа. Суседа? У него дома осталась беременная жена, точнее, жена, которая только что родила с грудным ребенком, поэтому мы помогаем. Чому важно вам зараз його зустріти і допомогти? Ну, потому что то, что творится в стране, это ужас. Ждем друзей, я не один. Мы приехали передачку. Возможно, вот их выпустят. Будем ждать. С утра уже ждем. Будет здорово, если выпустят. Ну, если нет, значит, будем приезжать в другой день. Акрамя родных і сяброў, каля СІЗА сабраліся людзі, якія гатовы бясплатна падвезці вызваленых дадому ці да нейкай пэўнай кропкі. Вось мы знайшлі такіх людзей, якія падвозяць вызваленых. Скажите, ласка, чаму вы гэтым займаецеся? Чаму так хочаце зрабіць? Ну, потому что я считаю, что нет своих, чужих, знакомых, незнакомых. Мы все белорусы едины, и мы должны помогать друг другу. Як вы думаете, чаму гэта важна тым, хто вось выходзіць з гэтых дзвярэй? Ну, во-первых, потому что это место находится очень далеко от их домов, и мы действительно понимаем, что у них нет никакой возможности добраться самостоятельно. У них нету ни сил, они в шоковом состоянии, многие побиты, поэтому стоять в стороне, это аморально для нас, белорусов, когда здесь такое происходит. Каля СІЗА арганізаваўся таксама такі вось наземны буфет. Тут ёсць вада, тут ёсць бутэрброды, тут ёсць шмат чаго. Давайте запытаемся у дзяўчат, якія гэтым займаюцца, чаму яны тут, для каго гэта ежа. Вось распавядзіце, для каго. Да, у нас здесь друг сидит в тюрьме, мы приехали за ним, а сейчас, пока его не выпускают и нет никакой информации, мы могли волонтерам помогаем. Вот бутерброды делаем, там, расфасовываем еду, вот. Гэта можа скарыстацца кожны жадаючы? Да, конечно, конечно. Каждый, кто подходит, кто ждет, кто выходит отсюда. Тут есть успокоительное, есть лекарства, медикаменты, вода, еда, все что угодно. Таксама тут можна знайсці паперку з назвамі тэлеграм-каналаў, дзе можна знайсці спісы затрыманых людзей. А вось валанцёры, дабравольцы дапамагаюць знайсціся родным і вызваленым. Раскажыце, чаму вы тут? Я увидела в телеграм-канале ссылку на координаторов, что можно нужны здесь люди просто помочь, хотя бы переписать тех людей, кого не могут найти, тех, кто вызволены, и просто созвонилась с координаторами и подъехала. Есть ли кто-нибудь, кто не знает о судьбе своих родных? Да, давайте. Да, слушаю. Мы былі каля СІЗА нумар 8 2 гадзіны. За гэты час на нашых вачах выйшла 3 асобы. Як доўга трымалі вас? 4 суток. 4 суток. Штосьці нейкія фізічныя пашкоджанні вам? Уже все прошло, все зажило. А што зрабілі? Ну, рукоприкладство, но это было не здесь, это было непосредственно на самом митинге. При задержании не били, избивали, в наглую ставили в автозаке. Молодые ОМОНовцы, молодые, им слышно, что им там по 20-22 максимум. На нас ноги наверх. Сколько вам заплатили, да вы чему, да вы, короче. То есть это, настолько у них подняли им корону, одели такую большую, сильную, что все, они считают, что они цари здесь. Сёння з жодзінскага СІЗА людзей выпускалі з рознай перыядычнасцю. Гэта магла быць як перыядычнасць у 5 хвілін, так і ў 40. Цяпер каля СІЗА каля 200 чалавек працягвае чакаць на выхад сваіх родных і блізкіх. Діяна Радкевіч, Белсат. Спадарства, вітаем ізноў. Сергей Пацасонны. Ігор Кулей вярнуліся ў гэтую студыю. Будзем працягваць эфір, будзем распавядаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Адбываецца нарэшце тое, на што ўсе чакаюць. Афіцыйная заява з'явілася кіраўніцы рэзідэнцыі, так? Гэта не старшыня, яна кіраўніца былая адміністрацыі прэзідэнта, а цяпер яна з'яўляецца старшынёй сенату беларуская. Як ні круці, увесь час... Наталья Качанова, яна сказала... Побач з Лукашенко. Яна сказала, што Александр Лукашенко трымае руку на пульсе і што яму вядома пра вось такія масавыя затрыманні, што сёння вызвалілі ўжо 1000 асобаў, што па кожным справе будуць разбірацца асобна. Верыш, Сергей?
Я думаю, что тут отказ у СМС от наших глядачей. Никаких переговоров с властями до тех пор пока. Первое. Не будут выпущены все, кого паковали на протестах. Второе. Власть не объявит, что будут проведены новые выборы. Третье. ОМОН не перестанет хватать мирных людей. Только после этого можно поговорить о вариантах прекращения забастовок и мирной передачи власти. Если не согласны, народ Беларуси возьмет все свое сам. Хіба тое, што адбывалася толькі што ў Жодзіна, яскравы прыклад таго, што можа адбыцца. Проста калі людзі будуць выходзіць на вуліцы сваіх гарадоў, падыходзіць вось так, выклікаць чыноўнікаў і з імі так размаўляць, то, я думаю, гэта будзе... Кіраўнік у Жодзіне выйшаў, размова была вельмі складанай, у людзей было вельмі шмат пытанняў, і ўсё ж такі людзі не поверили. Давайте поглядим фрагмент. Гэта прыйшоў Дмітрий Заблоцкі, кіраўнік гарвыканкама. Я очень долго готовился, 3 дня. Терпел, но не смог. Раз, два, три. Вот я сегодня, я бывший работник завода БелАЗ, проработал 33 года на заводе. Значит, мы вместе работали. Он начальником цеха, я начальником цеха, он сам начальника директора по качеству, я управление технического сервиса. Были у нас, знаете, были у нас очень много вопросов, очень было много вопросов, но мы их решали. Я надеюсь, что сегодня мы все вопросы решим. Но для начала я хочу сказать, для того, чтобы у нас состоялся конструктивный разговор, я прошу и предлагаю сначала проголосовать, кто голосовал за действующего президента. Поднимите руки. Кто голосовал за вновь избранного президента? Поднимите руки. Это было для чего? Для того, чтобы наш мэр понял настроение народа и поддержал это настроение народа. Это то, что мы от вас просим. Вот мы ему предлагаем требования, которые выдвигает народ. Беседа закончится или... Нет, ну, давайте потом не вручите. Я потом прочитаю. Значит, как я уже говорил, я не работник уже БелАЗа, я пенсионер. К сожалению, я не был сегодня на заводе. Но я по телевидению, и опять, к сожалению, не нашему национальному белорусскому телевидению, а Тутбаю и другим. Я понял. Подождите, я объясню, я быстро. Сейчас закончу 3 фразы и все. Я ваш. За людей, за советскую народную хорошую страну. Они... Есть Иван Павлович меня зовут. Значит, сейчас минуту. Сегодня наш мэр, участвуя в митинге на заводе... Неправда, просто... неправда, не выдумывайте. Но находясь на митинге... Давайте, не надо за меня отвечать. Подождите, я услышал такую фразу. Не доводите меня до того, чтобы я нарушил закон. А наш мэр уже нарушил закон. Первое, это в чем выразилось, это фальсификация выборов, которую он допустил. Второе, он допустил ОМОН. Третье, он
Здесь, я понимаю, собрались мирные люди. И мирные люди хотят услышать нашего мэра. Пожалуйста. Или это самое я хотел. Извините, а можно? Нет, ну подождите, может еще желающий кто-то. Я еще раз говорю, я человек скромный, и у кого есть желание высказаться, я всегда готов уступить. Подождите, давайте, человек задал вопрос. Люди, тихо! Подождите, человек только что задал вопрос, можно мне ответить ему на вопрос, чтобы потом не следующий, кто будет задавать, тоже не возвращались бы к этому вопросу. Во-первых, я не участвовал ни на каких митингах на Белазе. Меня пригласили на встречу с коллективом, где я пришел. Формат предполагался немножко другой, но он поменялся по ходу. Поэтому, организаторы захотели, поэтому сегодня было общение с коллективом, а не участие в митинге. Поэтому давайте не перевирать. Давайте конкретно, задавайте вопросы, и я буду отвечать, чтобы... Как это произошло? Ребята, давайте потише. Пошли вопросы. Я хотел задать мэру один вопрос. Вы верите вот этим людям, которые сюда пришли? Вы им верите, что они скажут или нет? У вас есть к ним вера? Вот то, что люди скажут вам, у вас есть к ним вера? Задайте конкретный вопрос. Еще раз говорю, задайте конкретный вопрос. У нас не было... Ребята, скажите, пожалуйста, вот эта дичь, которая в Жодино творилась, поднимите руки, у кого пострадали друзья, знакомые. Теперь вы верите, что в Жодино происходило какие-то сумасшедшие просто вещи? Вот вам люди не дадут соврать. Вы им верите? Я верю, еще раз говорю, я верю всем. Подождите. Я верю всем, но потом иду и проверяю факты. И большинство оказывается вранье. Цікаво, хто тут хлусить і хто каже факти, бо ўсё ж таки не атрымалася размовы. У выніку мэр уцёк ад людзей. Уцёк, так, хаця яму задавалі даволі канкрэтныя пытанні. Дарэчы, мне падалося нават якраз у момант, калі мог пачацца нейкі канкрэтны дыялог, ён якраз развярнуўся і пайшоў, таму што там ужо былі прапановы пэўныя да мэра. Вось, і, на жаль, нічога не вырашылася і з велізарнай колькасцю затрыманых, якая знаходзіцца далей у жодзінскай турме. Адна з прапановаў, зрэшты, гаспадарства была такой, каб выпусціць усіх, гэта было вядома. Таксама адна з прапановаў была, каб дазволілі людзям збірацца свабодна кожны вечар о 19-й гадзіне у Жодзіне. Так, з ім жа і размаўляць і высвятляць усе справы, але канкрэтыкі не прагучала. Відавочна, што ідзе супакойванне настрояў, зацягванне гэтага ўсяго ў часе і спадзяванне, што народ проста супакоіцца, паслухае і возьмецца за працу, але Белаз кажа, што так не будзе. Так, я хацеў яшчэ проста дадаць, мы з табой увесь час ужываем вось гэтую форму мэра і увесь час кажам, але мэр гэта выбарная пасада, калі мясцовыя жыхары выбіраюць свайго кіраўніка. Гэты чалавек ніякі не мэр, ён старшыня гарвыканкаму, яго прызначае Александр Лукашенко, і, канешне, людзі да гэтага рашэння не маюць ніякага дачынення. Ён спрабаваў, дарэчы, перавесці на стандартную для ўсіх беларускіх чыноўнікаў рэйкі вось гэтую сустрэчу. Ён кажа, давайте збярэмся заўтра ў актавым зале і там спакойна паразмаўляем. Таксама і пракурор, які быў побач з кіраўніком, размаўляў у такім жа самым стылі, як яны прывыкшыя размаўляць з людзьмі. Пагардліва, вы супакойцеся, падайце заяўку, мы яе разгледзім. Пры гэтым, калі адна з назіральніцаў сказала, у вас ляжыць нашая заяўка, мы учора з вамі размаўлялі, вось, ён праз хвіліну ўжо пра гэта не памятаю і казаў, ніводнай заяўкі ад вас я не атрымліваю. Ці у нас ужо ёсць на сувязі Алеся Чарняўская, калі так, вітаем вас. Спадарня Алеся, вы выйшлі з-за кратаў, распавядзіце, калі ласка, сваю гісторыю, што здарылася? Ну, гісторыя моя досыць простая. Увечары 10
жніўня, наступны дзень пасля выбараў са мной звязваецца Крысціна Вітушка, кажа пра тое, што яе сына затрымалі і што яна за коракаў, за той сітуацыі, якая ў Мінску, можа прыбыць у цэнтральны РУС, куды ёй сказалі, што Мірона як непаўнагадовага даставяць яе сына. Вось, дапамагчы пад'ехаць да РУСа. І так як я жыву недалёка ад цэнтральнага РУСа, то мне дастаткова нескладана гэта было зрабіць. Я прыехала, убачыла досыць шмат людзей, якія падыходзяць да РУСа, шукаюць сваіх паўналетніх дзяцей, проста ўжо дарослых дзяцей, жанчын, якія шукаюць сваіх мужоў, якія зніклі. Вось. Досыць спантанна там нарадзілася, што трэба ім набываць і ваду, потому што шмат хто з іх плакаў, быў у разгубленасці. Дапамагчы напісаць заяву аб тым, што іх родны чалавек згубіўся. Вось. І ўжо калі і прыехала і маці Мірона, Крысціна Вітушка, і пад'ехаў на хвілінку Андрэй Вітушка, вось, ужо мы разам чакалі, пакуль стане вядома, дзе Мірон. Вось. Досыць шмат пад'язджала да цэнтральнага РУСа аўтазака, ўсё было вельмі спакойна, акрамя пастаянна гудзячых машын, якія праходзілі па вуліцы Арлоўскай. І аўтазакі это было, яны досыць часта прыязджалі, на іх ніхто не звяртаў увагі, бо яны весь час высаджвалі, мы проста толькі чакалі, пакуль уже нарэшце прывядуць тых, каго затрымалі у горадзе проста. Вось. І в какой-то момент нечакана з'явіўся аўтазак, з якога выйшлі хлопцы ў чорнай вопратцы, і акуратненька, я б сказала бы вельмі акуратна, усіх, хто стаяў каля цэнтральнага ўваходу ў цэнтральны РУС, пасадзілі ў аўтазак. Прычым все было вельмі так по-сяброўску, можна сказаць, потому что нам сказали, мы вас крыху павозім, пасля высадзім, мы вас размаўлялі з людзьмі, з аўтазакамі. Было ўсё па-дэмакратычнаму. Дэмакратыя гэта прывяла да таго, што нас перасадзілі ў аўтазак і ўжо выйшлі з другі. І там ужо пачалася такая адчуванне, што прыгожыя, цёплыя адносіны кончыліся. То есть зараз будуць, уже адразу мы адчулі, што это вам не хіханькі-хаханькі, потому что і пасадзілі ўсіх вельмі шчыльна ў гэтыя такія маленькія стаканчыкі ў аўтазаку, і вельмі моцна падзяліўшы на мужчын і жанчын ўжо і пачалі і біць мужчын. Падаецца, што якраз у гэты момант уже пачалі прэсаваць. Вось. І на все мои патрабаванні, бо адна з кабетак, з якой я патрапіла ў гэты стакан, губляла прытомнасць ад таго, што ёй не хапала паветра, ад хвалявання, ад жаху, ад таго, што адбываецца. І все патрабаванні на тое, каб хаця бы прыадчынілі дзверы гэтага стакана, бо дыхаць траім чалавекам там было немажліва, скончыліся тым, што мне просто папрасілі, я не буду уже сказаць як, каб я помаўчала, і так мы даехалі ўжо да Акрэсціна. А што адбывалася, спадарняліся на Акрэсціна? Ці вось мы усе хіба сёння слухалі жахлівыя аўдыёзапісы, якія, як кажуць нашы гледачы, нагадваюць запісы з Аўшвіцу, калі людзі стогнуць, крычаць, моляць аб дапамозе. Ці вы маеце нейкія такія сведчанні? Ой, на жаль, так. Што адбывалася? Кожную ноч, пачынаючы дзесьці з паловы на другой, вельмі у вялікай колькасці пачыналі на Акрэсціна заязджаць аўтазакі. І пасля гэтага былі проста
жахлівыя рэчы, якія трываць было проста немажліва. Мы разам, так як мы былі разам з Крысцінай, у тым ліку ў адной камеры, мы просто молиліся. Мы читали «Ойче наш», читали молитвы, бо были крики «мама», были просто, я не ведаю, это не крики отчаю, это крики такого жудасного болю, які б учуваць амаль па ўсёй цэнтры изоляции правопарушальнікаў. І калі ўжо мы выйшлі, то чакаючы, пакуль за мной хтосьці прыедзе, бо нас выпусцілі толькі у ноч без грошаў, без нічога. У тым, чым мы былі, в 4:30 выпусцілі за Кресціна, то адзін з хлопцаў, які таксама выпусцілі разам з намі, ён сказаў, што ранкам, напрыклад, белую сцену, якой агарожаны цэнтр изоляцыі, проста ад крыві адмывалі вадой. Жахлівыя звесткі, таксама гаворка пра тое, што вельмі шмат жанчынаў. І таксама ёсць сведчанні, што жанчыны былі некаторыя цяжарныя. Ці гэта можаце пацвердзіць? Я не могу подтвердить наконт цяжарных жанчын, бо мы весь час знаходзіліся в одной камеры, до нас толькі прывозілі з іншых камер і наново затрыманых жанчынак до нас. Вось, як уже і Крысціна писала, то есть у нас здесь вось памяшканні, у якім мы знаходзіліся, былі двух'ярусных ложкі, 3,5 на 4,5 метры, і часам колькасць жанчын, які там былі, доходзіла до 53-54 чалавек. То есть гэта, это просто стоять. То есть там не сесці, не легче уже тым больш, это просто стоять. Жанчын, вось, як мы уже пасля размаўлялі з моим мужем, то кажа, калі інфармацыя пра хлопцаў, пра мужчын, іх прозвішчы, іх шмат, і іх можна было знайсці, то інфармацыі пра жанчын амаль няма. Ні прозвішчаў, ні імёнаў. Вось. І так нават дзіўна атрымалось, што ужо, як я выйшла, то аднаго з журналістаў Белсата, які сядзеў, быў разам са мной, оказалось, что яна давно уже згублена, и информации, где она находится, нема нигде. Вот. На моим прыкладе был час, когда до нас перевели лекаров, и яны перед тем, как их перевели до нас у помешкании, где мы находились, яны всю ночь і пэўны час прастаялі ў памяшканні, дзе зверху былі толькі краты і адкрытая прастора ўверх. А ночью ўжо пачаліся халодныя, і яны просто всю ноч вось так фактычна на голай падлозе, якая пакрыта толькі пліткай, прастаялі ў гэтай халадэчы. Пры тым, што сярод іх была дзяўчына, у якой была зламана нага. І яны весь час дабіваліся, каб ёй аказалі дапамогу, каб яе забрала хуткая, і яна толькі праз суткі атрымала гэта дзяўчыну гэту дапамогу, толькі праз суткі выклікалі хуткую і яе забралі. Вось. Таксама прыклад дзяўчыны, якая з намі была, у якой, па словах гэтых лекараў, былі парваныя мышцы, пашкоджаны звязкі, у яе вельмі моцна апухла нага, і было немажліва нават зняць штаны, якія былі на ёй, бо яе стукнулі проста пры затрыманні па назе, каб яна не збегала. Вось. І ўжо таксама адмовіліся выклікаць хуткую, і мясцовыя фельдшеры, якія глядзеў, даў ёй проста нож, каб не балела нага.
Спадарыня Алеся, сёння вось толькі што з апошніх навінаў кіраўнік міністэрства ўнутраных спраў Караеў выбачыўся за раненні выпадковых людзей на пратэстах, як ён сказаў, цытую, папавшых пад раздачу. Што б вы сказалі міністру Караеву? Это, ведаеце, мне цяжка што-то ему казаць, памятуючы гэтыя стогны і тое, што я там все бачыла. Я не ведаю, думаю, што ён ведае, што там адбываецца, потому что там просто беспредел. Прычым гвалт не толькі фізічны, але і псіхалагічны, прычым да абсалютна безабаронных людзей. Я бы ему сказала, безумоўна, каб ён сышоў. Таму што калі ты кіруеш, калі ты адказваеш за гэтыя установы, і калі ў гэтых установах адбываюцца такія рэчы, то як афіцэр ты не маеш права займаць гэтую пазіцыю. Бо так здзеквацца над людзьмі, так іх ламаць, прыніжаць і рабіць з іх нікім, і рабіць іх нікім не варты нават самай страшэннай злачынца. Спадарыня Алеся, таксама даходзяць сведчанні пра тое, што дзяўчын, жанчын распраналі голымі, таксама ставілі разам з мужчынамі, здзекваліся, прыніжалі, пагражалі згвалціць. Тут цытую таксама гэта сведчанні, казалі, што пусцім па коле міліцыянты. Ці вось гэтыя рэчы вы таксама можаце пацвердзіць? Ну, некаторые часткова так, бо это, як высветлілася, это нормальная звычайная процедура в асобным пакоі, при адчыненых дзвярах, на відэакамеру, калі ты мусіш распрануцца голым, присесці і так далей. Вось. При мне, как бы, ўжо жанчыны выходзілі в агульны калідор ужо апранутымі пад пастаянныя крікі, што як бы хутчэй, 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 і за хваляванне досыць шмат хто не паспяваў апрануцца, і яго просто ўжо выпіхівалі апранацца ў калідор. Але ў гэтым калідоры стаялі голыя мужчыны просто на каленках, і як бы тое, што, напрыклад, было ў нас, калі затрымалі сям'ю, дзяўчыну, яе матулю і бацьку. Дзяўчыне 16 гадоў. І я, напрыклад, не ўяўляю, як дзяўчынцы 16-гадовай бачаць, як на карачках стаіць яе голы бацька, а пасля стагнуты басанож пад крыкі хутка-хутка з матамі бяжыць па калідору кудысьці. Я нават не магу уявіць. Так, безумоўна, такія факты, улічваючы, як адносяцца да мужчын, я думаю, што маглі мець месца. Дзяўчыны, якія прыходзілі да той камеры, дзе мы знаходзіліся, яны мне непасрэдна і нам не распавядалі такое, але я не выключаю, што, на жаль, гэта магло мець месца. Як вы лічыце, спадарыня Алеся, ці магчымая якая-кольвіч адказнасць нашыя гледачы у жывым эфіры цяпер увесь час пішуць, што нельга такога забываць, што нельга дараваць, павінна быць адказнасць вінаватых, ці нейкія прозвішчы, пратаколы, паперы, ці нешта захоўваецца, як вы гэта бачыце? Напрыклад, калі браць маю сітуацыю і тых дзяўчын, якія выйшлі сёння на волю, мы не атрымалі ўвогуле ніякіх папер. Ніхто з нас не бачыў ні пратакола. Нам толькі на словах сказалі, за што мы асуджаны і якое у нас нібыта пакаранне. Всё.
Вось. Мы шмат, ну, калі был час і мажлівасць, мы дыскутавалі наконт таго, што можа быць. І былі тыя, якія казалі, якая адказнасць можа быць гэтым людзям. І былі тыя, якія казалі, што яны заўсёды былі супраць смяротнага пакарання, але ў гэтым выпадку мы адмаўляемся ад сваіх прынцыпаў і выказваемся за смяротнае пакаранне. Мне цяжка адказаць на это пытанне, бо я ўсё ж таки каталік, і я разумею, што якое б не было злачынства, смяротнае пакаранне яно не з'яўляецца выхадам. І, безумоўна, адказнасць павінна быць, і вельмі патрэбна прадумваць эту адказнасць, каб тыя, хто прыйдуць, а яны, на жаль, гэтыя установы будуць існаваць, і яны павінны, яны ёсць у кожнай дзяржаве, як зрабіць так, каб той, хто будзе заставацца сам-насам з чалавекам, які здзейсніў злачынства ці не здзейсніў, які проста затрыманы, каб ён адчуваў, што здзекі гэта, яны пра іх будуць усе ведаць, будуць ведаць, хто іх здзейсніў, і гэты чалавек панясе адказнасці. На жаль, у нашым выпадку усе, хто гэта рабіў, яны ўсе былі в масках альбо нават в балаклавах, ніякіх прозвішчаў, ніякіх імёнаў, нават імёнаў. Все людзі, якія перасоўваліся, яны павінны былі альбо стаяць тварам да сцяны, альбо нахіляцца вельмі нізка, трымаць голову, забаранялася пакруціць галавамі ўлева-ўправа. Таму нават разглядзець хаця б вочы, хаця б нейкія абрысы твару досыць цяжка было. Таму вылічыць канкрэтна, што так, гэты чалавек гэта зрабіў, на жаль, я на дадзены момант я бачу, што гэта будзе праблематычна. Спадарыня Алеся, маё хіба апошняе пытанне, як спыніць вось гэтае супрацьстаянне, бо хіба гэта беларусы ў гэтай чорнай вопратцы супраць свайго народу выходзяць, як пераканаць, што трэба спыніць гвалт? Такія грунтоўныя пытанні. Я думаю, што у чорнай гэтай вопратцы, на жаль, гэта беларусы. Гэта тыя ж самыя людзі, якія жывуць з намі побач. Як спыніць? Я думаю, што я мяркую, што гэта трэба рабіць з абодвух бакоў, як зверху, так і знізу. Як змяняць кіраўніцтва, як змяняць сістэму працы, тому что, то, что там отбывается бардак, то, что губляются незразумело, кто, где, у кого был суд, у кого не была разгледжена справа, колькі там людей, улічваючи некую неверагодную колькасць людей, там просто, я не ведаю, калі у мяне толькі каля 6 разоў розныя супрацоўнікі пыталіся, хто я, адкуль я, дзе мяне ўзялі, і все это кожны записываў на паперцы, і наступным разам ізноўку на нейкай паперцы это все записывалася. Это один момант. Я думаю, што павінны тыя ўсе людзі, просто сама установа павінна абнародаваць гэтых людзей і прыцягнуць іх да адказнасці. Бо складаць той цяжар на людзей звычайных, грамадзянскіх, каб яны неяк помсцілі гэтым людзям, помсцілі іх сваякам, гэта, на мой позірк, вельмі не той шлях. Ён прывядзе да яшчэ большага гвалту.
Тут самае асноўна спыніць яго, гэты гвалт. Шлях вельмі небяспечны, Так, каб калі гвалт на гвалт, і гэта будзе толькі узмацняцца, а безумоўна гэтага не патрэбна. Алеся Чарняўская, спадарыня Алеся, дзякуем за гэтую размову, і гісторыя чалавека, які прайшоў, ну тут трэба казаць літаральна, прайшоў пекла у Беларусі, у цэнтры Еўропы ў 21 стагоддзі. Вядомы блогер Пальчыс піша, што зараз адпісваюцца яму людзі, якія выходзяць з ізалятараў. Ён сам правёў ізалятары і кантактуе з такімі людзьмі, якія часта траплялі ў Беларусі ў ізалятары, вядома, не з прычынаў крымінальных, а палітычных. І ён кажа, што тое, што там адбываецца зараз на ўзроўні канцэнтрацыйных лагероў сталінскіх часоў. Мяркую, што такіх гісторыяў будзе ўсё больш і больш, бо людзі пачалі выходзіць. Так, і наш карэспандэнт, журналіст Руслан Кулевіч распавядае, што пры затрыманні амапаўцы малююць на твары некаторых затрыманых маркерам, чорным і зялёным. Гэта знакі, якія азначаюць, што ўжо ў райаддзеле пры афармленні такіх пазначаных трэба біць. Адных моцна, другіх не так моцна. Знакі, як мы памятаем, былі. Асвенцым узгадваецца, дзе таксама пазначалі людзей, так, і гетта, дзе вешалі знакі. Дарэчы, у канцлагерах пазначалі цыганаў асобна, ромаў, асобна пазначалі габрэяў, асобна пазначалі там ЛГБТ і так далей. Вешалі значкі розныя. Нам это ўжо знаёма, так. Таму, калі людзі крычаць фашысты, можа, яны не так далёка ад праўды. Дарэчы, хацеў яшчэ пра Караева, таму што ты, Сергей, узгадаў яго. Ён сёння ўвечары ньюсмейкер, проста наш міністр унутраных справаў, можа, не наш, іх міністр унутраных справаў. Бо мы гаварылі ў эфіры, што ён маўчыць, і вось ён загаварыў. Загаварыў, так, пачаў казаць, выбачыўся перад параненымі, так, але як выбачыўся? Выпадковых людзей, якія папалі пад раздачу, ён так кажа. А крышачку пазней ён сказаў, што пажаліўся, сказаў, што траўля супраць яго вядзецца. І яшчэ пра журналістаў выказаўся, што мне таксама было цікава. Ён сказаў журналістам, каб не пападаліся пад раздачу. Так, не прасоўвайцеся самі, і тады ўсё будзе добра, хоць выбачыўся перад журналістамі. Мне ўзгадваюцца часы, вось, не ведаю, 19 стагоддзя, калі сумленне афіцэра сапраўднага было сапраўды паранена, ну то бок вось ён адчуваў, што штосьці дрэннае зрабіў, ён проста браў пісталет і страляўся. Але дзеля гэтага трэба мець сумленне, а вось адзін наш глядач з Украіны піша, што мы не прачытаем гэтую смс-ку эфіры, але ён нам напісаў. Але ў нас ўсё ж такі тэлебачанне па-беларуску без цэнзуры. Я зачытаю гэтае смс-паведамленне тут па-украінску. Вы гаворыце, што Украіна патрабуе, ваша цытата, вашага бацьку. Ну, гэта не наш ніякі не бацька. Можаце сабе ўзяць, толькі назад потым не аддавайце. Забірайце сабе колькі заўгодна. Можаце разам з большасцю тых, хто ёсць. Я думаю, сёння вось у Жодзіна таксама адзін з кіраўнікоў выходзіў да народу, і народ таксама пытаўся, навошта нам такі кіраўнік. А з намі на сувязі спадарня Елізавета, якая таксама прайшла праз пекла і гатовая распавесці сваю гісторыю. Вітаем, спадарня Елізавета. Якая гэтая гісторыя, што вы готовы нам рассказать? Да, здравствуйте. История о задержании. В общем, я, моя подруга, еще 3 парней, мы подъехали к ночнику где-то в 2 часа ночи на Каменной горке. Вот, мы ехали с центра. В общем, мы только подъехали, мы остановили машину, даже не успели выйти, ничего такого. Подъезжают 3 машины милиции. Просто подбегают со всех 4 сторон, выбивают стекла ногами и дубинками. Я сидела в стекле, у парней пошла кровь. Девочка, которая сидела, она вся в порезах, у нее во рту было стекло. Это кошмар. Парней сразу же вытянули с машины, начали избивать, бить их головой об асфальт. Одного били головой в место, где в машине именно стекло, само окно, то есть в разбитое стекло. Разбили телефоны, выкинули все ключи, которые были. В общем, их забрали в неизвестном направлении. Только вот спустя 3 дня мы узнали, где они, что с ними, что они нормально. Вот. В общем, нас милиционеры, они подвезли к автозаку, хотели нас забрать, но в РОВД нигде не хватало места. Нас посадили обратно в машину, и мы участвовали в погоне. То есть им просто по рации передавали номера машин, где эти машины находятся. Я так понимаю, по видеокамерам выцепляли эти все машины, которые были на проспекте Пушкина или где-то светились в центре.
Вот. В общем, мы ездили в погоне, где-то мы были в салоне машины с девочкой на скорости 150-160 км в час, по встречке, не по встречке. Выехали за МКАД, та машина вылетела в кювет, человек вывалился просто без сознания, к нему подбежало где-то 6 милиционеров, начали его бить ногами, бить дубинками, и он просто практически еле дышал. Я не знаю, 2 вдоха в секунд 30, наверное. Только после того, как они уже поняли, что он без сознания, он вообще не шевелится, только тогда они вызвали скорую. Парней вообще без понятия были, где они, что с ними. Нас подвезли к Каменной Горке, сказали, что нигде нет мест, и нас отпустили. Но отпустили только потому, что нам повезло, что был хороший милиционер, который все понимал, потому что был там один, который говорил, что сейчас заставлю стекло это жрать, его слова, что мы все свиньи, мат, и тоже грозился, что сейчас лицом об асфальт, и нас двоих тоже лупанет. Вот, но это как бы все вкратце, просто, извините, немножко нервы. Я разумею, што такія гісторыі не хочацца нават узгадваць. Ці вы таксама бачылі ў гэтым аддзеле, куды вас дастаўлялі шмат іншых затрыманых, ці як яны выглядалі, гэтыя людзі, былі моцна збітыя, ці штосьці казалі? Когда нас подвезли к автозаку, в общем, на Каменной Горке, тогда, извиняюсь за такое выражение, была глобальная зачистка. Шли люди в формах со щитами, по дворам бегали ОМОНовцы, всех выцепляли, кто даже просто сидел на лавочке. И когда там стояла, мы вот проезжали Каменку, туда ехала автозаков, наверное, 6. Когда мы подъехали, уже был 1, то есть остальные переполненные уехали. И в этом автозаке сидел только 1 человек, мужчина, у него текла кровь с головы, и он просил вызвать скорую, просто умолял, на что ребята, ОМОН, они просто смеялись с этого и сказали, как бы, если нормальными словами, они просто сказали, что зря надеешься, что мы тебе вызовем скорую. Но к девушкам, в принципе, отношение нам повезло, было нормальное, адекватное. Когда девочке стало плохо, ей даже предложили воду, то есть девушек они особо не трогали, но над парнями это жесть. И когда у моего молодого человека пошла кровь, когда его с машины просто вытащили, и он сказал, что у него идет кровь, на него крикнули, что перестанет идти, и несколько раз ударили дубинкой по голове. И когда он уезжал, у него просто, вы знаете, глаза бегают, когда не понимаешь, где ты находишься, что с тобой. То есть у него был какой-то шок, возможно, сотрясение, я без понятия, что с ним сейчас и в каком он состоянии. То бок вы не маете з ім ніякага контакту? Нет, 3 дня вообще никакого контакта, ни в каких списках его не было. Только сегодня я узнала, что он находится в Жодино, и на данный момент я приехала сюда и просто надеюсь на то, что я узнаю хотя бы, что он в порядке. Очень много людей, все друг друга поддерживают, молодцы. Но до сих пор в 102 мне сказали, да, есть информация, что он задержан, но его местонахождение неизвестно. Спадарыня Если бы я не знала, Елизавета, что он в Жодино, то завтра уже писала бы заявление на пропажу. Спадарыня Елизавета, вось таксама родныя шукаюць сваіх блізкіх, пішуць да нас, але не ведаюць, дзе яны знаходзяцца. Тым часам Лукашенко пару дзён таму заявіў, што гэта беспрацоўныя і наркаманы бегаюць па вуліцах. Што б вы адказалі на гэтыя словы? Я скажу, что люди все работают абсолютно в разных организациях. И это не безработные, не наркоманы и не алкоголики. Это просто люди, которые хотят свободы. И я не знаю просто, что сказать. Все люди молодцы на самом деле. Они просто выходят сразу мирно, но когда такое творится, не знаю, мне кажется, самый политичный человек в этой стране, он все равно выйдет и все равно покажет, что это просто ужас. Я не знаю, у меня просто нет слов. Ці вы лічыце, што можна дамагчыся якой-кольвіч справядлівасці ў той сістэме, якую мы маем, і да каго можна звяртацца? Конечно, этого можно добиться. Никакого насилия. Я знаю, что среди милиционеров есть куча нормальных парней, адекватных. Просто, вот как сегодня, выходили все с цветами, просто стоят, хлопают в ладоши, показывают, что они недовольны. Не надо никакого насилия в этом плане. Это можно добиться, и все страны следят за нами, и все готовы помогать.
Просто люди хотят свободы, они не хотят кровопролития. Что б вы сказали міністру Караеву, який каже, что не треба попадаться под раздачу? Я бы сказала ему, что не надо делать этой раздачи. Если человек выходит на проспект и просто стоит с розочкой или дарит цветы милиционеру, это не значит, что он хочет на него напасть или он представляет какую-то опасность. Этот человек выходит мирно, и этой раздачи просто в нашей стране не должно быть. Як мяркуеце, які вынік можна чакаць? Нашы гледачы пішуць, што гвалт супраць уласнага народу – гэта фініш Александра Лукашэнкі. Ці спадзяецеся, што такі фініш магчымы? Да, мои родственники, мои друзья, они все надеются на то, что это скоро подойдет к концу. И мы верим в то, что Александр Лукашенко у нас править больше не будет. Не будет этой диктатуры, которая происходит сейчас. И я смогу нормально выйти на улицу, идти на работу, не бояться, что меня задержат просто где-то во дворе, сходить в магазин. И банально я не буду сидеть дома и искать своего молодого человека и своих друзей в списках, только задержанные, которые все обзванивают скорые, морги, и надеяться на то, что я там их не услышу. Ну, извините, просто как-то слов даже не нахожу, чтобы тут еще сказать. Это очень страшно на самом деле. И я никому не пожелаю оказаться в такой ситуации, в которой оказываются сейчас многие в Беларуси. Дзякуй вам за гэтую размову. Спадзяемся, што ваш любімы чалавек выйдзе на свабоду. Елізавета з Менску, якая таксама са сваёй гісторыяй і прайшла праз... Гісторыя жахлівая, просто Парнікаў. немагчыма слухаць гэта без слёз спакойна, калі не ведаеш, куды знікаюць людзі, калі шклом па твары, калі цябе прыніжаюць, над табой здзекуюцца, і робяць гэта людзі, якія маюць абараняць закон, а не парушаць яго. Гэта страх. Сергей, ты сёння ўжо узгадываў, што Александр Лукашенко можа пачаць вывозіць з Беларусі. Так, была смс-ка золата-валютныя рэзервы з Беларусі. І вось расійскія тэлеграм-каналы слушна заўважылі, што сёння з Менску ў Турцыю, куды ўжо раней ляцеў адзін з прыватных былых бартоў дзяржаўных беларускіх, паляцеў грузавы самалёт Ил-62, які належыць беларускай авіякампаніі Rada Airlines. Ён раней фігураваў у расследаванні журналістаў OCCRP і Бирн, дарэчы, тут памылка пішуць Рубістар, ён Rada Airlines належыць, што ён вазіў зброю на Блізкі ўсход, і зараз у гэтых умовах, калі Александр Лукашенко не разумее, як скончацца вось гэтыя пратэсты, гэты самалёт можа вывозіць усё, што заўгодна, ад каштоўнасцяў сям'і да сапраўды золата-валютных рэзерваў Беларусі. Гэта трывожны сігнал, таму што такія рэйсы, ну, яны ўсё ж такі не проста так лётаюць. Так, другі вялікі такі самалёт, штосьці вывозіць, альбо ну штосьці адбываецца. І гэта не маленькі, гэта не пасажырскі борт, каб вы разумелі. Ил-62 – это аграменная машына, у якую можна запіхнуць, ну, нават, я не памятаю, ці лёгкіх танкаў туды два не заехала б, можа, по объеме. Вы пишете, спадарство, интересно было бы узнать у министра оценку действий его подопечных при силовиках, задержания и сопутствующих этим задержания, избиения людей, которые не оказывают сопротивления при задержании, минимум превышения полномочий. Министр отказывае, но не трэба попадацца под раздачу, и это хіба увесь отказ. Так само вы пишете, это не имеет прощения, эта тварь должна иметь такие удары по всему телу. Это не человек, это зверь бешеный. Паводзіце на себе дакладна менавіта як зверы нейкія. Просто вы абразкі зараз гэтыя бачылі таксама на экране. Гэта просто нечто невероятное и то, что не помешается у головы. Еще один СМС. 25 лет сплошное вранье. Лукашенко не наш президент. Светлана, вся страна, вся Беларусь с тобой. Верым, можем, пераможем. Живе Беларусь. А уже теперь с нами на связи наш коллега Станислав Ивашкевич, який так само пройшов пекло, який так само был за кратами. Стась, вітаем. И какая твоя история?
Вітаю ще раз. Повторите питання. Якая твоя гісторыя, бо так ужо склалася ў нашым эфіры, мы сёння распавядаем вось гэтыя гісторыі людзей з-за кратаў. Значит, моя гісторыя, яна значна лайтовей, чым бальшыня людзей, таму што мяне затрымалі на самым пачатку яшчэ пры закрыцці выбарчых участкаў. І таму нас выводзілі один раз збіваць, нас трымалі ў камеры на 3 месцы 13 чалавек. З намі былі людзі параненыя на пратэстах, нас не кармілі, быў за 2 сутак один бохам хлеба на всю камеру. До рэчы, цікавы момант, які паказвае, наколькі быў салідарны дух у камеры, што не еўшы суткі гэты бохан пашчыкалі на кавалкі, і апошні кавалак хлеба, хаця все былі галодныя, так і застаўся до канца ляжаць, так ніхто не з'еў. І там, калі нас увогуле прыводзілі, нас прасілі на вы, калі ласка, павярнуцца да сценкі, і тады яшчэ яўна не было такіх загадаў, прынамсі да гэтых цыпаўцаў не дайшлі загады чыніць тое, што яны чынілі пазней. Таму было збіццё, былі нязручнасці, было хамства з боку супрацоўнікаў, але ўсё тое, што пачалося пазней, я не заспеў. І добра, што ў тваім выпадку гэта адбылося ўсё больш спакойна. Станіслаў Івашкевіч, наш калега з Менску, а ўжо праз момант спадарства таксама паслухаем сведчанне чалавека, які прайшоў жодзінскія краты. Акурат сёння ў Жодзіна вялікая акцыя адбылася. Стаў Белаз, выйшаў кіраўнік горада, які спрабаваў размаўляць з людзьмі. Галоўнае было пытанне, як можна збіваць дзяцей непаўнагадовых і ўвогуле так падыходзіць да сваіх грамадзянаў. Самае цікавае, што ён сёння сказаў разам з пракурорам гораду Жодзіна, што ніякіх непаўнагадовых асобаў у нас няма, нікога такога. Вы кажаце безглуздзіцу, звярнуўся ён да адной з жанчынаў, якая это запыталася, але Наталя Качанова пазней сказала, што ўсе непаўнагадовыя вось зараз выпушчаны, але яна это сказала, што зараз мы іх выпусцілі, таму што Александр Лукашенко разабраўся. То бок хтосьці яўна хлусіць. Хацеў яшчэ, Сергей, звярнуць увагу, вось у нехты блогера з'явіліся сведчанні таксама людзей, якія выходзяць з закрэсціна ўсе сінія, і з'явілася медкарта аднаго з іх. Канешне, не будзе паведамляцца, хто гэта, але, на жаль, тут у медкарце напісана, што ў чалавека траўматычнае пашкоджанне прамой кішкі. Чалавека, хутчэй за ўсё, згвалцілі нейкім цвёрдым прадметам. Вось падумайце, што адбываецца зараз у турмах. Пішацца, што праляжаць у калюжыне уласнай крыві ці праспаць цэлую ноч стоячы, гэта не самае дрэннае, што там адбываецца зараз. Не кажучы пра псіхалагічны ціск, таксама давайце паслухаем чалавека, які выйшаў у Жодзіне за кратаў. Ну, вы понимаете, нас просто били дубинками, не так, ни одной рукой. Это большие, крупные люди, которые подпрыгивали, с 2 рук били, то есть били от души. Резиновыми палками эти? Дубинками, и они радовались этому. Понимаете, это на лицах было счастье. Они уничтожали тварей. Ну, хотя 90% людей там были просто единичными, кто просто выхватили на улице. Это не из митинга, а ОМОН не выхватывает с толпы, они боятся. Им надо сделать цифру, и они выхватывают вот, единичный ход. Кто идет на улице, подходите к ним, спрашиваете, можно перейти улицу? Они говорят, да, переходи. Ты начинаешь переходить, и потом тебя догоняют. Меня практически точно так же. Тебя догоняют, морду кладут в пол, в автозак, и начинают бить, и все. После этого тебя бьют и кричат, что ты террорист, и вы уроды, и стреляют. І можна казаць усё, што заўгодна. У Навагрудку ўвечары адбылася акцыя салідарнасці. Пішаце вы з вязнямі пад лозунгамі «Перамен, сыходзь, верым, можам, пераможам», на якую выйшла больш за 500 жанчын, дзяўчат і дзяцей. Вось так па ўсёй Беларусі выходзіць. Так, дарэчы, вось зусім нядаўна размаўляў з адным з міліцыянтаў, які паклаў рапарт на стол аб звальненні, якога спрабавалі судзіць за тое, што ён апублікаваў у Інстаграм вось гэты фотаздымак з пакладзенымі пагонамі, сваім пасведчаным міліцэйскім. І тое, што ён прызнаўся, што ён адышоў з гэтых органаў, таму што не хацеў выконваць гэтыя загады злачынныя. І што вы думаеце, яго паспрабавалі абвінаваціць у арганізацыі масавых беспарадкаў, менавіта тым, што ён размясціў гэты фотаздымак. На шчасце,
суддзя трапілася такая, што яна яго апраўдала, і ён спакойна мог сёння выйсці. Мы з ім паразмаўлялі, і ён сказаў, што ў той жа самы дзень, калі ён здаў пагоны, разам за ім праз некалькі гадзінаў некалькі ягоных калегаў таксама паклалі рапорты на стол. І вось, што мяне цешыць, у Берасці таксама сёння яшчэ адзін міліцыянт склаў пагоні, старшы лейтенант, меркуючы па зорачках, паклаў таксама рапорт і зышоў са службы. Адзін за другім далучаюцца да гэтага спісу сумленныя беларусы. Са Швецыі наш глядач спадар Марцін Завіла піша па-ўкраінску, ведаючы, што мы зразумеем, безумоўна разумеем, і дзякуем за вашу салідарнасць. Пішыце, што страшно даже представить, какие пытки испытывает Сергей Тихановский и Виктор Бабарика. Страшно представить, перед каким выбором поставили Светлану. 26 лет у власти был нелюдь. Белорусы, вы герои, Франция с вами, молимся за вас, наши глядачи с Франции. Сергей, публікуецца ўсё больш відэа з розных частак Беларусі, і я усцешаны, таму што тут Бабруйск, тут Петрыкаў, гэта гарады, дзе звычайна нічога не адбывалася, Ганцавічы, у якіх вось гэты быў жудасны момант, калі журналіста прыціскалі нагой і іх затрымалі, адзін з іх адседзеў 15 сотняў. І Вінец, паглядзі, калі ласка, дзе толькі сёння ўвечары не выходзяць людзі. І ўсе гэтыя акцыі, падкрэслю, мірныя, а як вы самі пішаце у нас у жывой трансляцыі на Ютубе, гэтыя беспарадкі толькі ў галаве у аднаго чалавека, у самога Александра Лукашэнкі, які напусціў чорную зграю на беларусаў. Гарадскі пасёлак Смілавічы. Я просто буду пералічаць месцы, я бачу, колькі іх буду пералічваць гэтыя месцы. Гарадскі пасёлак Смілавічы, пасёлак Сонечны, Хацёжына, аграгарадок невялічкі, пасёлак Нарач, Мядзінскі. Дадаюць і Вянец, Воложынскі раён, прайшла акцыя таксама. Пасёлак Прывольны, Мачулішчы, Гомель, ну вось яшчэ раз Ганцавіч, Асіповічы. Я думаю, што калі мапу сёння паказаць пратэстаў па ўсёй Беларусі, вось гэтых выхадаў мірных акцыяў, засвяцілася б уся краіна так, як яна свеціцца, калі людзі ўключаюць ліхтарыкі на сваіх тэлефонах і выходзяць на гэтыя акцыі. Узгадваецца песня, якая з'явілася гэтымі днямі. Нас мала, но мы ёсць. Але мне падаецца, што цяпер гэта ўжо не актуальна. Нашмат і мы ёсць, нас усё больш. Давайте паглядзім таксама матэрыял. Людзі выходзяць за Хрэсціна, наколькі я разумею, у гэтым матэрыяле. І таксама гэта не будуць лёгкія кадры. Когда прибежал ОМОН, то есть сразу подача, ну, то есть он хотел ударить моего ребенка, он его выхватил, эту дубинку, чтобы его не били, вот. Но набежало еще двое, пятером, они, короче, начали метелить с этими дубинками моего ребенка, погрузили его в автозэк. В автозэке, ну, то есть 2 раза обработали, ну, то есть его перцевым баллончиком, вот. И там же в автозэке 2 удара по голове. Тонированные 2 микроавтобуса, вот это, из них выскочили люди и просто начали забирать тех, кто находился на пешеходном переходе. Навстречу им ехали 2 велосипедиста, у них были белые браслеты, их туда закинули. Откуда мы все это знаем? С ними была девушка. Вот, и девушку в очень грубой форме откинули, обозвали. И их, вот парней забрали. Да, парней забрали. С тех пор у нас нет никакой информации, где, что и как. Сказали лежать, я лег, и меня стали бить. Я не сопротивлялся, ничего не делал. Потом увезли автозак, автозаки тоже били. Появитесь здесь ночью. Что здесь творится? Там идут настоящие пытки. Здесь такие крики стоят. Я взрослый мужчина, который, ну, и в горячих точках когда-то побывал, в серьезных войсках служил. Я такого не слышал.
просто тупо не слышно. Да, я всю ночь здесь пробыл, здесь творятся пытки, 100%. Муры Акрэсціна, вы пытаецеся, што з Сергеем Ціханаўскім. Апошняя інфармацыя, которая з'яўлялася пра Сергея, тое, што ён у карцеры, так, і ніякія звароты не дапамагалі адтуль выйсці. Вы пытаецесь таксама, як да нас тэлефанавацца, калі ласка, гэты нумар тэлефона, который ёсць толькі для СМС. Калі вы напішыце вашу просьбу ці пытанне, то мы адрэагуем, безумоўна, агучым гэта ў эфіры. Нават калі вы хочаце звязацца, распавесці нейкую гісторыю шырэй, нейкі кантэкст у вас ёсць, напішыце, пра што менавіта вы хочаце распавесці, мы з вами звяжемся пазней, нашы журналісты запішуць, альбо нават мы з Сергеем пасля эфіру. Так што, спадарства, абавязкова не забывайцеся, што мы працуем у жывым эфіры і аператыўна рэагуем на ўсё, што вы пішаце да нас. А цяпер Зміцер Міцкевіч ужо на сувязі, наколькі мы ведаем. Зміцер сёння аб'ехаў увесь горад на аўтамабілі і гатовы нам распавесці свае ўражанні і параўнанні ад розных частак нашай сталіцы. Зміцер, табе слова. Да, добрый вечер еще раз. Насамрэч у меня атрымалася паглядзець вось на тое, як выглядае весь гэты пратэст вздоўж вуліцы Прытыцкага. То бок, ведаеце што, я нават гэта пратэстам, шчыра кажучы, назваць не магу. Таму што акцыя вось абсалютна пазітыўная. То бок людзі вот реально як на нейкім рок-канцэрце, я б сказаў. Таму што насамрэч такія, скажем так, вось ўражанні, все гэтая атмасфера такая выключна станоўчая. І што ж цікава, яшчэ вельмі цікава падкрэсліць дзве рэчы. Па-першае, вось менавіта на самой Каменнай горцы сабралася вельмі шмат народу, упершыню такая колькасць людзей, то бок я вось раней столькі людзей тут не бачыў. Па-другое, важнае адрозненне, змянілася тактыка працы міліцыі. То змянілася тактыка працы ОМОНа, з таго, што вось я заўважыў. Таму што калі папярэднія дні мы бачылі супольную такую суцэльную жэсць, то цяпер вось тут падагналі спачатку падагналі 4 роты ОМОНа. Не 4, а 2 роты ОМОНа фактычна. Адна з аднаго боку базуецца ў сваіх аўтобусах, з аднаго боку вуліцы Прытыцкага, другая з другога боку в адным аўтобусе і 2 аўтазаках. І пакуль яны нават не высоўваюцца практычна, толькі часам вось выходзяць там вось проста пастаяць, падыхаць свежым паветрам каля менавіта сваіх месцаў дыслакацыі. То бок іх в прынцыпе няма, то бок яны не заўважныя. У мяне такое ўражанне складваецца, што яны папросту могуць нават не ведаць, што рабіць, таму што калі раней адбываўся нейкі экшн, то бок штосьці было, гэта былі, скажем так, розныя дзеянні з боку як пратэстоўцаў, так і саміх амапаўцаў, то цяпер фактычна вось нічога не адбываецца, як бы, апакаваць в аўтазакі проста жанчын, гэта я не ведаю, гэта трэба быць зусім маральнымі уродамі, хаця в прынцыпе і так мы вельмі шмат даведаліся пра чалавечыя якасці гэтых людзей за апошнія дні. Што яшчэ хочацца сказаць? Вельмі цікавыя рэчы адбываюцца, калі побач прыязджаюць аўтамабілі, зразумела, яны сігналяць і гэтак далей, але яшчэ вось цікавую рэч людзі прыдумалі, калі прыязджаюць аўтамабілі і проста даюць всім, хто вышыхтаваўся ўздоўж вуліцы, просто пад'язджаюць і даюць 5. Вось. І такая, насамрэч, вот реально, гэта пазітыўная атмасфера. Людзі радуюцца. Я, дарэчы, зняў пра гэта відэа, то бок я праехаўся і паглядзеў, як выглядае вся гэтая сітуацыя, і яго вам адправіў. Не ведаю, паказвалі вы яго ці не, але, зноў жа, з інтэрнэтам тут не вельмі, то бок даслаць нармальны відэафайл праблема, таму прыходзіцца, скажем так, шукаць выйсце з гэтай сітуацыі. І вось, дарэчы, зараз таксама, вось цікава, пад'ехаў смеццевоз да вуліцы, і таксама смеццевоз сігналіць людзям. Вось сігналяць і хуткія дапамогі, і аўтобусы, і тралейбусы. То бок, насамрэч, такая вось такі пакуль супольны пазітыў. Яшчэ сказаў, што якраз такі ёсць такое меркаванне ў людзей, што пасля 11 гэта все можа скончыцца, таму што нібыта
будзе вырашана, скажем так, што гэта парушае як бы спакой на раёне, таму вось тады АМАП пачне людзей разганяць. Аднак зноў жа мы пакуль не ведаем, якімі метадамі гэты разгон будзе адбывацца, як ён будзе выглядаць і ці будзе ён увогуле, таму што з таго, што я пабачыў учора, то в прынцыпе пасля 11 вось вельмі рэдка вот менавіта са станцыі метро Пушкінская, са спартыўнай, просто все ОМОНовцы, якія там стаялі, яны просто всталі, пагрузіліся і просто з'ехалі на свае базы на месца сваёй пастаяннай дыслакацыі. Вось гэта вельмі было цікава, то што яны в прынцыпе нічога не рабілі і в прынцыпе нікога не пакавалі. І таксама пакуль не выглядае, што як мінімум з аднаго боку дарогі будуць кагосьці пакаваць, таму што самі аўтазакі і сам гэты ОМОН знаходзіцца вельмі далёка ад пратэстуючых людзей. То бок ім прыйдзецца альбо пад'язджаць в працэсе, альбо прыдумваць нешта яшчэ, але пакуль не выглядае, што гэта будзе менавіта такі жорсткі разгон з масавым прынімалавым. Вось так. Дзякую за гэты каментар. Зміцер Міцкевіч са сталіцы. Ёсць пільная заява. Так, Александр Лукашенко рыхтуе тэрміновы зварот да народу Беларусі. Пра гэта паведамляе Камерсант ФМ са спасылкай на ягоную прэс-сакратарку Наталью Эйсмонт. Як думаеш, Сергей, пра што будзе Александр Лукашенко звяртацца да людзей? Ну, я думаю, что народ чакае толькі аднаго ад Александра Лукашенко и Лукашенки, и тут пишут наши глядачи. Тихановская настоящий президент после 9 августа, а Лукашенко безработный тунеядец. Его срочно нужно судить. Гэтага чакае народ, але ці дачакаецца? Вось гэта таксама пытанне. Мне здаецца, у Александра Лукашенкі зараз вельмі малое поле манеўру. У яго дзве зараз опцыі. Першая сказаць, што ўсё было правамерна і далей ісці на вось гэта абвастрэнне, а другое здаць альбо амапаўцаў, якія білі, і сказаць, што гэта яны злачынцы, а ён не, або здаць настаўнікаў, якія неправільна лічылі галасы, і выйшла вялікая памылка, і ён гатовы прыслухацца да волі народу і правесці можа нешта новае. Што мала верыцца. А дарэчы, пакуль Александр Лукашенко рыхтуецца звяртацца да народу, звярнуўся прэм'ер-міністр Латвіі, таксама у тым ліку да беларускага народу і да Александра Лукашенкі. Ён лічыць немагчымым правядзенне сумеснага з Беларусю чэмпіяната свету па хакеі ў 2021 годзе. Ад нас уже адмаўляюцца нават тыя сяброўскія краіны, вось з якімі апошнім часам у нас такія добрыя былі кантакты. Владимир Макей сустракаўся з сваім візаві латышскім. Александр Лукашенко планаваў візіт у Латвію, калі б не пачатак каранавіруснай інфекцыі, гэта быў бы яго другі афіцыйны візіт у Еўразвяз за ўсю гісторыю. Сёння акцыі адбываліся ў розных гарадах, пра што сведчанні ў СМС-паведамленнях. Ваўкавыск, акцыя салідарнасці не менш за 500 дзяўчат і жанчын. Гэта сапраўды жаночы пратэст у маленькім Заслаўі. Прыгожыя акцыі адбываюцца. Я ганаруся сваімі суграмадзянамі. Пішыце вы народ, які падзялілі на актыў і пятую калону. Аб'яднала жаданне новай Беларусі, прывітанне Заслаўя ад Ігара Мельникова нам. Наш эксперт Ігор Мельнікаў, добрый вечар. Таксама дзякую, што глядзіш нас. Гісторык, які да нас заўсёды прыходзіць і распавядае нам пра каментуе нам так нават 20-е стагоддзе ў асноўным Беларусі. Адзін з нашых гледачоў з Польшчы крышачку абураецца. Шановны гаспадар, не абурайцеся, вельмі шмат смс-паведамленняў, калі штосьці прапусцілі, то я хочу сказаць, што вы хацелі перадаць нам, што тыя амапаўцы і міліцыянты, якія збіваюць людзей альбо ўдзельнічаюць у гэтым гвалце, іх трэба не толькі караць, як вы лічыце, але і нейкія праграмы для іх прапаноўваць. Можа, гэта іх пераканае. А ўжо цяпер Любоў Лунёва распавядзе, што яна бачыць у гэтыя хвіліны. Пераносімся ў сталіцу. Любоў, добры вечар. Ці чуеш нас? Хіба што не зусім нас чуе. Вось яшчэ бачу, што з'явілася тэрміновы зварот Марыі Калеснікаў, свежы зварот са штабу Віктара Бабарыкі. У Марыі Калеснікава, між іншага, заклікае
кіраўнікоў усіх гарадоў далучыцца да мірных сходаў 15 і 16 жніўня. Наколькі я разумею, штаб Віктара Бабарыкі збіраецца праводзіць, пэўна, нейкія акцыі, сходы 15 і 16. Гэта выходныя? Так, і яшчэ адзін момант, Ігор, нас тут гледачы просяць спраўдзіць гэтае прозвішча. Ігор знойдзе, а мы спрабуем ізноў звярнуцца да Любы Лунёвай. Люба, на сувязі, калі ласка, табе слова. Не, ізноў усё ж такі няма злучэння. А тут, ведаеце, спадарства, працуем у такіх умовах, калі вельмі шмат шуму таксама, і па гэтаму часта нашыя корэспандэнты, якія знаходзяцца ў цэнтры падзеяў, могуць нас не чуць. Дзякую за смс-паведамленні. Вы пішаце, што салідарныя з суайчыннікамі, якія адстойваюць сваю справядлівасць. Ці ёсць Дмітрий Владимирович? Не, на жаль, не. Просто ёсць аднафамілец з іншым імём. На жаль, так. У спісе з Дмітрия Владимировича няма, не знаходзім, але спісы ўвесь час змяняюцца і папаўняюцца. Калі вы, спадарства, глядзіце нас ад пачатку, вось папярэднія гадзіны, то гучалі розныя гісторыі, як гэта выглядае за кратамі і на Хрысціна, і ў Жодзіна. Пагэтаму гэта, спадарства, жахлівыя рэчы, і гэтыя спісы... Але не заўсёды ўсё скончваецца дрэнна, не заўсёды людзі трапляюць за краты. Вось бываюць і прыклады, калі беларусы адбіваюць сваіх, не даюць у рукі амапу ці даішнікаў, як, напрыклад, вось на гэтым відэа. Сергей, таксама хацелі, пакуль відэа нам не ўключылі, узгадаць, што часамі нам сапраўды ўдаецца праліць святло на лёс людзей, прозвішчы якіх вы высылаеце. Кожны раз нам таксама гэта вельмі прыемна, што мы вам хоць крышачку паведамляем пра вашых родных, і вы можаце даведацца. Сёння ў эфіры вы знайшлі 3 асобаў, з табой у эфіры хіба 10-го мы знайшлі таксама 2 асобы, і нейкія звесткі маглі вам падаць. Хаця падзінкавыя асобы, але гэта чалавек, блізкі, чыйсьці бацька, сын і гэтак далей. Гэта вельмі важна. А ўжо цяпер відэа. Вось такое відэо жудаснае зноў жа, таму што прыйшлося сапраўды адбіваць. Спадарства, ўжо каторы раз з'яўляецца інфармацыя. Цяпер з Барановіча вы дасылаеце, што нібыта ад заўтра будуць праслухоўвацца, запісвацца там паведамленні на ўсіх сацыяльных сетках, WhatsApp, Viber і гэтак далей. Памятайце, што ўсё ж такі немагчыма ўсё праслухаць, немагчыма ўсё пракантраляваць і ўсё запісаць. Не хопіць на такія рэчы супрацоўнікаў. Гэта тыповая тактыка застрашвання. Так, няма ў них столькі сілаў, каб праслухоўваць. Вядома, яны праслухоўваюць ключовых асобаў, напрыклад, са штабу, але не будуць яны слухаць кожнага. На жаль, Іллі Віктаравіча ў спісе няма. Таксама спадзяемся, што спіс будзе папаўняцца. Трэба, спадарства, памятаць, што цягам гэтых дзён затрыманых было каля 7000 чалавек паводле афіцыйнай інфармацыі Міністэрства ўнутраных спраў. Ну і, як абяцала Наталя Качанова, сёння вельмі шмат з каго вызвалілі. 1000, яна сказала, вызвалілі. Ну, будзем лічыць. І цікава таксама, што з астатнімі. Няўжо ўсе 7000 вось проста злачынцы, якія нападалі на супрацоўнікаў міліцыі, білі іх. Я ў гэта ніякім разам не верю. Вы таксама, спадарства, пытаецеся, як мы мяркуем, ці гэта не расійскі сцэнар. Ведаеце, гэта тэма, якая з'яўляецца апошнім часам досыць актыўнай і абмяркоўваецца ўвесь час. Ці гэта не расійскі сцэнар, вельмі цяжка сказаць тут адназначна, ці гэта расійскі сцэнар. Мяркуем, што цягам бліжэйшых дзён усё высветліцца. І вось яшчэ Белсат, тэлеграм-канал Белсату піша, што
медыкі, якія выязджаюць за Крэсціна, паведамляюць спісы людзей, да якіх іх выклікалі, падаюць прозвішчы, падаюць ініцыялы і ўзрост гэтых асобаў, паведамляюць, у якія шпіталі яны павезлі тую ці іншую асобу, каб сем'і маглі іх хутчэй знайсці. Дзякую вам вялікія тыя супрацоўнікі медычных службаў, якія уваходзяць у гэтую сітуацыю, разумеюць гэта і спрабуюць нейкім чынам дапамагчы. А ў гэтыя хвіліны з намі Мурманск, наш глядач піша. Дзякую, што вы з намі. У Жлобіне сёння адбывалася мірная акцыя, і гэта чарговы горад, які далучыўся таксама да салідарнасці разам з рэштай тых беларусаў, якія выйшлі у розных гарадах, і таксама страйкі, якія пачаліся на розных прадпрыемствах, зрэшты хіба на Кераміне таксама. У тым ліку на Кераміне, але што мяне цешыць як берасцейца, я вось усё думаў, калі ў Берасці штосьці можа адбыцца, то нават пра родны горад і не ўзгадаць нідзе. У Берасці сёння на Гефесце таксама пачаліся страйкі, то бок людзі ішлі, скандавалі «Уходзі», і ему адказ. У цэху запісанае відэа таксама крычалі «Зыходзь». Ёсць пытанне ад гледачоў, ці ад Літвы мы адчуваем некую дапамогу, Беларусь ці адчувае нейкую еўрапейскую дапамогу. Пераважна гэта заявы, размовы пакуль, так, і абяцанні салідарнасці. Так гэта выглядае. Ну, але ў Літве трэба памятаць, што ўсё ж такі знаходзіцца Святлана Ціхановская. А вось, дарэчы, відэа з Гефесту, паглядзіце, калі ласка, як гэта выглядала сёння ў Берасці. Ну, што я магу сказаць? Яшчэ адна прычына ўзгадаць пра родны горад і сказаць, што і там адбываецца тое, што сёння адбываецца па ўсёй Беларусі, нічым мы не горшыя. И господарство таксама пишите, что черные люди с желтыми повязками на обеих руках и боевым оружием очень сильно напоминают таких же черных людей, появившихся на Институтской улице в Киеве 19-20 февраля 2014 года, после чего появилась Небесная Сотня. Откуда эти люди? Гэта пытанне, ці гэта беларусы, ці расейцы, але дакладнай 100% пацверджанай інфармацыі пакуль няма. Чалавеку з Польшы, які напісаў, што шукае Максіма Андрэевіча, на жаль, яго ў спісках праваабаронцаў няма, але тым, хто знаходзіцца ў Польшы, вы можаце самыя праверыць. Гэта ў Беларусі ёсць праблема з інтэрнэтам, не заўсёды ён адчыняецца, і мы кажам гэта гледачам, якія бачаць нас праз спадарожнікавую антэну, што мы можам праверыць для іх пэўных сяброў, сваякоў, знаёмых. А тым, хто знаходзіцца за межамі Беларусі, калі вы глядзіце нас па стрыме, вы маеце магчымасць самыя адчыніць. Старонка называется spring96.org. Гэта праваабарончы цэнтр вясны, у іх шматтысячны спіс асобаў з інфармацыяй, часамі шмат інфармацыі, дзе знаходзіцца, дзе затрыманы. Вось, а часамі інфармацыі, на жаль, ніякай няма, толькі прозвішча. Перенесемся ў сталіцу. Каля метро Пушкінскай працуе наша журналістка, і адразу, калі ласка, табе слова. Добрый вечер, студия. Калі ласка, што адбываецца цяпер у раёне метро Пушкінская? Таму што пішуць, што там вялікі ланцуг да лядовага, ці гэта праўда? Амаль да лядовага, так, людзі не разыходзяцца. Наадварот, іх становіцца больш. Людзі крычаць: «Лукашенко, уходи!» Людзей вельмі шмат. Колькі так вось на ацэнку, колькі? Гэта некалькі сотняў, ці мы кажам ужо пра 1000 і больш? Не, мы кажам ужо пра 1000, канешне, пра 1000. Вось мы маем таксама кадры, на толькі што на гэтых кадрах бачылі аднаго з прэтэндэнтаў кандыдаты ў прэзідэнты Александра Рыгоравіча, але не таго Атаболіча, які не быў зарэгістраваны. Дарэчы, падпісчыкі Нехты паведамляюць, што ва ўручы ва вайсковым гарадку пачалася актыўнасць касманаўтаў, маецца на ўвазе мапаўцаў, пэўна, яны ў поўным абмундыраванні бегаюць па раёне. Ці на Пушкінскай ўсё спакойна? Так, спокойно, літаральна некалькі хвілін таму я бачыла аўтазакі, але яны праехалі міма Пушкінскай, то бок не там, дзе людзі з двух сторон, а з боку Камсамольскага возера, кажучы так, у бок
в бок Дзяржынскага туды. Дзякуем за гэты каментар. Наша журналістка на Пушкінскай. У гэтыя хвіліны мы бачым таксама спадарства здымкі каля метро Пушкінская. Вось гэтыя кадры, салідарныя кіроўцы, салідарныя людзі, кветкі на месцы ахвяры гэтых пратэстаў. З Нямецчыны нашыя гледачы дзякуюць нам за працу. І кажаце, што таксама здзіўленыя, як то столькі гадзінаў можна не спаць і ўспрымаць усю гэту цяжкую інфармацыю. Спадарства, тут не ўзнікае пытання працаваць і не працаваць. Усе мы з тобой, Сергей, яшчэ насамрэч працуем у даволі спакойных умовах. Канешне ж, таксама прыходзіцца шмат гадзінаў працаваць больш, чым мы звычайна гэта робім, але уся падзяка павінна ўсё ж такі ісці ў Беларусь да журналістаў, якія працуюць на месцы і якія сапраўды гэтымі днямі рызыкавалі часамі сваім жыццём для таго, каб даносіць да вас нашыя калегі, якіх арыштоўвалі, якіх збівалі, якія былі параненыя, гэта ўсё спадарства тое, у якіх умовах яны працуюць там, і гэта сапраўдныя героі. У студыі мы гатовыя сядзець гадзінамі. Так, дарэчы, і маем сведчанне нашага журналіста, вось якраз Руслана Кулевіча, няхай ён распавядзе пра тое, як працаваў, што з ім адбывалася. Какой-то дурдом, блин, при задержании били, при поступлении в ВВС били, издевались, потому что я журналист, блин, ну как так может с журналистами поступать, я просто не понимаю. Мы ничего противоправного не делали, я даже не успел фотоаппарат достать, чтобы сфотографировать, сразу налетели, мы в магазине были, автозапчастей. Вот. Жену, я не знаю, били или нет, но били. А тебя как задержали? Что было? Меня задержали, наверное, второй. Руки Они еще залетели в магазин, парень не успел закрыть дверь, и они вместе с парнем упали все на меня. И когда ОМОНовцы били этого парня, возможно, они не специально хотели меня ударить, а когда били парня, попали мне пару раз сюда. И потом тащили за руку просто по лестнице, потом сказали подняться. Очень много избитых людей. Спину, да, много избитых людей. Покажи. Очень много избитых людей. Я не понимаю, за что бьют и вообще просто. Что, ну... Подкинули этот... Не, ну бело-красно-белый флаг там подкинули, я не знаю, чей это. Фотоаппарат тоже вначале не отдавали, потом отдали фотоаппарат. Ну и все, сейчас что там будет дальше, я не знаю. То есть никаких объяснений, почему выпустили? Нет, сказали домой идти. Я не верил, я думал, что переводят куда-то, может, в тюрьму или еще что-то. Ну, ничего не сказали. Ну, ребята, просто говорю, что были знакомые из милиции, с ОМОНа, которые просто издевались надо мной, журналистом, серьезно. Мне пришлось... Что они при этом говорили? Смеялись, говорят, вот журналист нафоткался, корреспондент нафоткался. Ну, я просто не понимаю, за что такое отношение, просто... Это у всех было такое отношение или были те, кто как-то более лояльны? Людей помечали и черными метками, и зелеными метками. А что это означало? Это бить при задержании или еще что-то, я не знаю, ну издеваются над людьми вообще. Я кричал, я журналист, позвоните в пресс-службу УВД. Перед задержанием, перед задержанием я позвонил в пресс-службу УВД и спросил, как работать журналисту. Они сказали, Руслан, тебя все знают. Ну, я не помню дословно, Руслан, тебя знают, у тебя синяя жилетка, одевай, все, работай. Я с Игорем Белозеровым разговаривал. Вот. Позвонили, когда уже суд был. Игорь Белозеров сказал, Руслан фактически не журналист, то есть он как-то отказался, хотя он мне дает все время комментарии. Евгений Дудко, Игорь Белозеров, Ярослав Василевский, Максим Базыленков, 4 сотрудника пресс-службы, которые никогда не отказывали мне в комментарии, а сейчас резко... Ссылались на работу без аккредитации? Да, я не знаю, что они ссылались, просто судья перед вынесением приговора извинился, сказал, извините, Руслан, поймите, что такая вот ситуация, что в этом роде, да, вы потом будете на меня обижаться, злиться, просто напишите про меня в своих мемуарах. Вот, ну, да, обидно просто, блин, ну нифига, ничего такого мы не делали. Я даже не успел сфотографировать, вообще ничего, просто ничего не успел сфотографировать, взяли, налетели, но... А еще в Тазаке, когда ехали, когда заводили Руслана, они кричали, типа, ОМОНовец кричал, что я бы таких, как ты, убивал, да. что из-за таких, как ты, будет война, я бы тебя сам там убил бы. Да. Я это говорила уже, но это правда, да. И еще один парень, который тогда был в Автозаке, он тоже это подтвердит. Мне говорил хозяин магазина. То есть, ну это, не знаю, они хлопали, я слышала, смеялись, когда тебя избивали. Когда меня вели по ИВС, все били. Ну, когда я только поступил в ВВС, все, каждый старался как-то ударить.
Я ўзгадываю калісьці таксама паездку ў аўтазаку з амапаўцамі, яны казалі, зараз вывезем у вас усіх у лясок і пастраляем там. А дарэчы, і гэта было даўно, гэта было 15 гадоў таму, а кіраўнік МУС Караю, якога мы сёння вельмі часта пачалі ўзгадваць, ён нагаварыў увечары, ён кажа, я ўвогуле не крыважэрны чалавек. Як бачна на беларускіх вуліцах спадарства, цяпер нам падказваюць, пачалі масава на Хрысціна вызваляць людзей. Спадзяемся, што вашыя блізкія таксама сярод гэтых асобаў. Вы пыталіся пра спадара Аляксандра. Ён ёсць у спісах зніклых асобаў праваабарончага цэнтра вясны, але дзе ён знаходзіцца, на жаль, у гэтым спісе інфармацыі няма. Пры гэтым гэта таксама можа быць і аднафамілец. Праверце, таму што прозвішча вельмі распаўсюджанае. Толькі ў гэтым спісе 7 асобаў з такім прозвішчам. Імя, канешне, адное, але трэба было б ведаць яшчэ імя па бацьку, каб мы больш дакладна, ці можа нават год нараджэння, каб мы маглі праверыць. Хоць там дадаткова ніякай інфармацыі на гэту тэму няма. Тэлефонныя нумары вясны ёсць, але таксама вядома, што могуць быць праблемы з дазвонам, бо вельмі шмат людзей тэлефануе па гэтых нумарах. Так, і наконт вызвалення масавага зараз людзей з Акрэсціна просяць, журналісты просяць пад'язджаць туды, таму што патрэбныя людзі з машынамі на Акрэсціна, выпускаюць шмат людзей. Шмат хто ў чэргах на каленях, выходзяць у поўнай прастрацыі, шмат каго забіраюць хуткія дапамогі. Ад гісторыі, якія распавядаюць гэтыя людзі, устаюць валасы дыбам, ледзянее кроў. Абавязкова распавяду ўсё, што пачула пазней. Калі вы глядзіце нас цяпер у сталіцы, то, калі ласка, і маеце магчымасць дапамагчы гэтым людзям на Акрэсціна, зрабіце гэта. Ім дапамога вельмі патрэбная. Людзі, якія апынуліся вельмі часта з разбітымі тэлефонамі, без сродкаў, не ведаюць, што адбываецца і што будзе далей. І дзе яны ўвогуле часам знаходзяцца. Што так могуць не ведаць Акрэсціна, ўсё ж такі людзі не сутыкаюцца з гэтым на штодзень, гэта раз. А па-другое, сёння ў дзень нават чытаў пра прыклад чалавека, які не памятаў нумароў тэлефонаў, ні сваякоў, ні сяброў, нічога. Ён проста выйшаў, ён ведаў, як яго завуць і не мог нікому не датэлефанавацца. Пагэтаму, калі ёсць магчымасць дапамагчы, кідайце наш эфір. Упершыню заклікаю ўвогуле да такіх рэчаў. Так, калі у вас ёсць транспарт у першую чаргу, а дарэчы, калі у вас ёсць жаданне дапамагаць, вось на вашым экране вы бачыце... І гэтым людзям таксама. І гэтым людзям таксама, у тым ліку, вы бачыце зараз на экране, як гэта можна зрабіць праз нашу старонку belsat.eu. Там на галоўнай старонцы ёсць закладка Help Беларусь. Вы можаце націснуць на гэтую кнопку, адкрыць і ахвяраваць грошы з дапамогай PayPal альбо банкаўскага пераводу. Гэтыя грошы пойдуць на дапамогу журналістам аплочваць таксама і штрафы, і аплочваць іх. Шмат хто быў і паранены, у іх ёсць праблемы, але рэшта грошай, канешне, пойдзе таксама на дапамогу усім беларусам, якія пацярпелі падчас гэтых паслявыбарчых пратэстаў. Вы пишете, спадарство, что нельзя верить властям, они берут реванш и выжидают, пытаются нивелировать бюджетно-силовиковый щерпен, перегружены ресурсы, испугались забастовок. Нельзя идти людям на переговоры с чиновниками, так как на тех местах такие же нелюди, как и во главе. Только уходи, и временная координация для проведения честных выборов с восстановлением всех кандидатов, кроме Лукашенко. Сейчас власть боится выходных, а выходные самая большая масса. Так само вы поведомляли и пишете про это, что треба подкрэсліваць, что премии так дают силовикам за гэтыя разгоны досыць вялікія, и тут нават размова ідзе про тысячи. Хочется вось зараз про одну такую гісторыю распавесці. Я думаю, мы неўзабаве яе пакажам. На канале нехты таксама з'явілася дзяўчына, відэа, якая выйшла за Акрэсціна. Я думаю, што гэтым людзям гэтыя прэміі ў горле стануць. Дзяўчына апісвае, як яе збівалі ў 10, пагражалі, што яе згвалтуюць, ёй здымалі штаны, ставілі на калені. Вось такая рэальнасць беларускіх. Наша журналістка таксама выйшла з-за турэмных муроў, але на Дубовік. Але мы хацелі з ёй звязацца, але мы разумеем, што пасля гэтага пекла чалавек проста не трымаецца на нагах. Але мы запісалі з ёй і размову, і вось фрагмент.
Затрымалі мяне 10-го. Мы з калегай паехалі да цэнтральнага раус шукаць яшчэ аднаго свайго калегу і не паспелі нават там і пабыць і пастаяць, а ўжо пад'ехалі некалькі аўтазакаў і са словамі «пакуем». Просто нас усіх схапілі за рукі, мой тэлефон выхапілі. Ну, карацей, вельмі, конечно, яны не ласкава абыходзіліся, вазілі нас туды-сюды, ну і ў выніку прывезлі на Кресціна. Вось. Ну і тут уже пачалася такая весялуха, як сказаць, пры аглядзе здзекаваліся, піналі, лупілі, у спіну толкалі, ну, мяне. У камеры, ну, карацей, камера на 4 спальных месцы. Зараз, калі я выйшла, там было 36 чалавек. Пазаўчора там было 50, за 50 чалавек. Спаць, ну, немагчыма ўвогуле, на нарах, на адным спальным месцы па 3-4 чалавекі. Туалет, ніхто нічога не прыбірае, не кармілі, суткі не кармілі. Потым вось другія, трэція суткі далі адзін раз толькі нейкую кашу і хлеб. Гэта ўсё. Ну і надзірательніца ёсць, што вельмі цікава, мужчыны не здзекваюцца, яны могуць накрычаць, а надзірательніца такая бялёсая дзяўчына маладая, яна здзекваецца, яна проста біла ўсіх. Мяне біла каленам у жывот, біла по ногам, сёння біла дубінай па спіне. Ну, і дзяўчыны, якія сядзелі, кажуць, карацей, мы абмяняліся нумарамі, наколькі гэта было магчыма, і вырашылі, што мы будзем пісаць калектыўную скаргу на яе, таму што тое, што яна робіць, ну, гэта проста нешта за гранню. А што наконт вось гэтых крыкаў ад раніцы, то што тут адбываецца? Вельмі збітыя хлопцы. Зараз, калі мяне вызвалілі, я 3 гадзіны. Калі мяне вызвалілі, я 3 гадзіны сидзела ў двары ІВС менавіта. Там ІВС і ЦИП ёсць. Вось я сидзела 3 гадзіны ў двары ЦИП, і туды выводзілі хлопцаў, і амаль усе збітыя. І траўміраваныя ў асноўным ногі. На маіх вачах прыехала хуткая дапамога, яна забрала некалькі хлопцаў. Аднаго была черепно-мозгавая, ён амаль там чуть не бухнуўся ў обмарак. У другога былі ногі збітыя. Ну, дзяўчыны таксама паступаюць збітыя. Са мной у камеры сидзела дзяўчына-украінка, машыну, якую расстралялі, просто яна сидзела у ёй з хлопцам, і расстралялі пулямі у яе ўсе здёртыя ногі. Яшчэ адзін такі выпадак, таксама дзяўчына з бацькамі ці з некім, я не ведаю дакладна, просто на заправку прыехалі і запраўляліся, і пад'ехалі, пачалі расстрэльваць машыну. І дзяўчыны гэтыя кажуць, што машыны ніяк не аднаўляюцца, што яны ўвогуле. І яшчэ адна дзяўчына ляжыць таксама, ці то паламаная ў яе нага, ці што, але хадзіць яна не можа. Учора я глядзеў нейкі там мясцовы фельчар, і на гэтым усё. І вось яна сёння цэлы дзень так і ляжыць на падлозе. Калі мы паступалі, калідор быў заліты крывёй. З дзяўчынамі абыходзіліся больш-менш, хлопцаў дубасілі, яны крычалі. Адну ноч хлопцы крычалі «мама, мама», гэта было вельмі добра чуваць. Вось. Тое, што я бачыла асабіста, гэта калідоры з крывёй. І вось, спадарства, гэта сведчанне Алены Дубовік. У гэтыя хвіліны таксама, як нам паведамляюць, за Хрэсціна выходзяць людзі і патрабуюць дапамогі. Шмат людзей, так. Салідарнымі вельмі шмат людзей пачынаюць выпускаць. Таксама ёсць інфармацыя, што з'язджае АМАП, аўтазакі за сталіцу. Можа не АМАП. Шмат аўтазакаў і міліцэйскіх бусаў і аўтобусаў рухаюцца ў бок уручча з цэнтру, то бок з'язджаюць па сутнасці з цэнтру. Магчыма, хтосьці даў такі загад. Пры гэтым вы ўвесь час пішаце, што нельга верыць Лукашэнку, што ён проста цягне час, таксама даследуе настроі людзей і, магчыма, спрабуе паспець вывесці каштоўнасці з краіны. Гэта трывожныя навіны, тым больш, што мы ўсе зараз у чаканні. Александр Лукашенко рыхтуе тэрміновы зварот да беларусаў. Пра гэта паведамляе Камерсант ФМ, крыніца якой в принципе, можно давяряцца спасылкай, тым больш, што нас пасылаюцца на Наталью Эйсмонт, а не на нейкую там ананімную крыніцу. Можа, гэта той момант, калі Александр Лукашенко зразумеў, што не трэба тымі сінеючымі пальцамі трымацца за крэсла, як ён казаў, хаця тут ужо пальцы гэтыя сінеючыя ў крыві. Я вельмі спадзяюся, у яго гэта не той
моцны духам чалавек, як, напрыклад, Барыс Ельцын, які мог просто сказаць: я стаміўся, я зыходжу, так, і для такога кроку... І перадаць уладу Пуціну. Каму перадаў, гэта іншая справа, але каб адысці самому, каб зысці з уладу, з трону, з вось гэтага наркотыка, як кажуць улады, трэба быць моцным чалавекам, чтоб хто не думаў пра іншыя нейкія там рухі гэтага чалавека. Давайте, спадарства, паглядзім яшчэ адно сведчанне катаванняў у Беларусі. Ну, говори. А вас там много девочек было? Короче, я не знаю, кто-то приходил, ставили у стены, потом уводили. То есть, непонятно. Мы стояли все за стеной, к стене, руки назад. Если, не дай бог, что могли к земле. То есть, как собаки, как 41 год. А какого числа, скажи мне, вас задержали? Вчера. Вчера забрали и так издевались. Тут еще не сильно издеваются, а в РУВД там били конкретно в этом бусе ОМОНовцы, 10 штук меня били, дубинами били, оскорбляли, угрожали смертью, снимали штаны с меня. Сказали, по кругу пустят. Сказали, выебут так, что мама не родная не узнает. Ну все, малышечка, крошечка. Сказали, вы все типа против Лукашенко, вы быдло тупое. И нам платят не 900, а 5000. Вы все типа чмошники. Куда вы выходите? Кто вы все такие? Тупые. Меня просто животным обзывали. Ко мне так и относились, как к животному. На землю, на колени пихали. 10 лет обещали вообще. Ни за что. Кричали, что я террористка. Начали прессовывать того, что я вообще не делала. Жахлівыя сведчанні, цяжка слухаць. Кажуць, што яны дзяўчын, вось мы маем вельмі шмат сведчанняў, дзяўчын не чапаюць. Але і кадры былі, як яны пінкі даюць, як яны за валасы рвуць, а тое, што распавядае вось гэтая дзяўчына. Пагэтаму, спадарства, калі вы цяпер можаце дапамагчы людзям, якія выходзяць цяпер на Ахрэсціна, бо іх масава пачалі выпускаць, дапамажыце, зрабіце гэта абавязкова. Нават калі гэта не будзе дапамога, што вы падвязеце аўтам кудысьці гэтых людзей, ці дапаможаце заплаціць за таксоўку, проста прыйсці туды і быць салідарнымі, гэта вельмі і вельмі важна для людзей, якія вось выходзяць у такім стане, як гэтая дзяўчына. Яны проста павінны адчуваць падтрымку, што яны не выйшлі ў пустэчу, што да іх хтосьці прыйшоў увогуле паразмаўляць з людзьмі, нават часамі вельмі важна. Я ведаю гісторыі, калі дзяўчыну сажалі нават у адзіночныя камеры. Канечне, зараз гэта наўрад ці здараецца, таму што людзей вельмі шмат, і трымаюць там 2-3 сотняў чалавек сядзіць абсалютна ізаляваных. Гэта катаванне. Марія Калеснікова прапанавала ўладам гарадоў быць арганізатарамі сходаў з народам і абмяркоўваць сітуацыю, размаўляць. Марыя не казала, што плануе мітынгі. Але гэта ж і не мітынгі, гэта размова. Мы пра гэта казалі, так што гэта будзе ў суботу і ў нядзелю, хутчэй за ўсё. Яна пэўна пабачыла, як размова адбывалася ў Жодзіна. Дарэчы, я думаю, што пасля такіх мітынгаў і размоваў з мясцовымі кіраўнікамі людзі сапраўды зразумеюць, што такім кіраўнікі, як гэта сёння адбылося ў Жодзіна, не патрэбныя, таму што да дыялогу яны не падрыхтаваныя абсалютна. Яны хочуць казаць, яны спрабуюць неяк зысці ад адказаў. І ў пэўны момант так у Жодзіне адбылося. Але трэба таксама памятаць, што гэтыя людзі таксама не выпадковыя. Гэта людзі, якія працуюць у гэтай сістэме, працуюць на гэтую сістэму. І пагэтаму, калі перамены адбудуцца, то тады чакае ўсіх нас велізарная праца, бо тут усю сістэму трэба перашываць, змяняць, рэфармаваць, і гэтага будзе вельмі і вельмі шмат. Але вось гэтыя кадры з Жодзіна мы, спадарства, бачым. Сёння забаставаў Белаз, і тысячы людзей прыйшлі да кіраўніка горада задаць свае пытанні. І таксама, калі ўзнікла пытанне аднаго з жыхароў, ці нам патрэбны ўвогуле такі мэр, который гаворыць хлусню, то натоўп людзей, людзі-беларусы скандавалі жыхары Жодзіна, што не патрэбны, хай сыходзіць. І ён хуценька знік.
Так, і тое ж самае было з пракурорам, які стаяў побач з ім, і які таксама не вытрымаў гэтага націску пытанняў па сутнасці. Яны не хацелі размаўляць, яны ўвесь час чакалі, пакуль усе замаўчаць, яны прызвычаліся, што ўсе, адкрыўшы рот, слухаюць іх на нейкіх паседжаннях. Так не бывае, калі ты выходзіш да натоўпу, у цябе ў руках мікрафон, проста кажы, а не стой і чакай, пакуль усе замаўчаць. Ніхто Вы такой кажете, магчымасці даваць не что будзе. не отдаст он так просто власть, уж много чего натворил в стране. Але можа забраць і з'ехаць, уладу не аддаць. Дарэчы, нагадаю інфармацыю, якую мы казалі ўжо ў папярэдніх нашых гадзінах эфіру. Заўтра ў Менск прыедуць прадстаўнікі Еўрапарламенту, старшыня дэлегацыі Еўрапарламенту па сувязях з Беларусю Роберт Бедрань і еўрадэпутат з Літвы Петрас Аўшчравічус. Яны хочуць сустрэцца з палітвязнямі і затрыманымі на пратэстах ад 9 до 13 жніўня, паведамляе польскі Пальсат. Гэта ўжо вельмі важны такі палітычны дыпламатычны крок, бо спадарства таксама вось тут пад нашым тэлебачаннем побач будынак Еўрапарламенту, Еўракамісіі, прадстаўніцтва ў Варшаве, і там беларусы распачалі бестэрміновую галадоўку, патрабуюць прызнання Святлану Ціханаўскую прэзідэнткаю, і прыйшоў Роберт Бедрань да гэтых пратэстоўцаў, размаўляў там з журналістамі, і вось вынік таксама. Дарэчы, вельмі цікавая справа. Часамі бывае такое меркаванне, што вось гэтыя ўсе акцыі ў замежжы яны не патрэбныя. І вось мы з Сергеем праходзілі побач, пабачылі, там стаіць дзясяткі фотокамераў, дзясяткі камераў стаяць. То бок прэса прыцягнула гэтыя акцыі, прыцягнулі ўвагу. Тым больш, што яны паказваюць таксама, вось як там ляжыць дзяўчына, паказвае як бы збітую асобу. Гэта ўсё выглядае як такі сапраўдны моцны флешмоб, стаіць намёт, зачытваецца вось гэтыя сведчанні людзей, якіх збівалі. Гэта ўсё дае карцінку, якую паказваюць у замежжы, на каналах мясцовых, і палітыкі гэта бачаць, якія прымаюць пазней рашэнне адносна. Калі пад дзвярыма прадстаўніцтва вось адбываецца гэтакая акцыя, зрэшты, калі я ішоў сёння раніцай, о 10 гадзіне пачаўся гэты пратэст, чалавек паставіў намёт і заявіў журналістам пра галадоўку. Ён, па сутнасці, быў адзін, яшчэ некалькі чалавек там з'явілася, але вось гэта акцыя набірае абаротаў, і гэта вельмі і вельмі важна, безумоўна, што так адбываецца. Так, бачу здымак, вельмі цікавы, з Новай Баравой, шматпавярховы будынак і балконы, можа 20 паверхаў, можа болей. На першым паверсе вісіць чырвона-зялёны сцяг, а на 19 вышэй вісіць бел-чырвона-белыя. Усе, як бачна, ўжо краны не пад'язджаюць. У першыя дні гэта ўсё здымалася, зараз не здымаюць гэтыя сцягі, яны вісяць. Будзем глядзець, як будзе развівацца ўсё далей. Ігор зараз спраўдзіць у базе Михаіла Владимировича. Вы просіце пашукаць чалавека, магчыма, што знойдзем, а таксама спадарства. Вы пытаецеся, ці гэта не сірыйскі сцэнар, а Пуцін зараз прыйдзе з дапамогай. Ведаеце, магчыма, ўсё, але хай гэта будзе беларускі сцэнар. Хочацца верыць, што Беларусь мае свой шлях, і гвалт урэшце супраць беларусаў скончыцца. Таксама вы гаворыце пра тое, што нельга верыць уладам, ніхто і нікуды не сыдзе. Застрашванне, еще больше псов і фальшы, толькі магчыма. Ёсць у базе чалавек ці Ігор? Вось у гэтым і сэнс, што нібыта нават ёсць гэты чалавек, толькі адна літарка ў прозвішчы дадатковая чамусьці ў базе праваабаронцаў. Тое самае, вельмі рэдкае прозвішча, але тут дададзеная адна літарка. Магчыма, калі чалавек выкрыкваў свае прозвішча, то запісалі неяк выпадкова, але ён хіба што ёсць у базе праваабаронцаў. Так што можна паспрабаваць звязацца з вясной, з праваабарончым цэнтрам і даведацца, можа, хоць штосьці будзе вядома. Але калі ёсць, гэта ўжо добры знак. Так, але месцазнаходжання ў базах пакуль няма. Вось, калі ласка, захоўвайце ўсе гэтыя відэа на некалькі носьбітах. Каты павінны быць пакараныя, пішыце вы, будуць патрэбныя сведкі. Безумоўна, гэтае відэа цяпер бачыць, глядзіць з жахам увесь свет.
Так, і гэта адна таксама з функцый у тэлебачання. Мы здымаем, гэта ўсё застаецца для гісторыі, гэта пазней немагчыма. І гэта немагчыма пазней ні схаваць, ні нейкім чынам выдаліць, таму што гэта ўсё разыходзіцца. Часамі да нас, дарэчы, звяртаюцца людзі, таксама і просяць знайсці. Была гісторыя папярэднічая яшчэ выбарам, калі у акцыі салідарнасці і былі затрыманыя, і нас папрасілі, бо бачылі журналістаў, пацвердзіць з гадзінай, што гэты чалавек не мог быць затрыманы ў гэты момант аб гэтай гадзіне ў дадзеным месцы, і мы сапраўды далі такое відэа. Викентий Александрович, яшчэ, Ігор, калі ласка, спраўдзь, у базе для наших гледачоў знік у ноч з 11 на 12 у чалавека хвароба косці, магчыма, яму патрэбная дапамога, і вось вы просіце спраўдзіць Викентий Александрович. Викентий Александрович. Ёсць у базе. Бачу, ёсць. Ёсць затрыманы 10 жніўня. Зараз ёсць дадатковая. Затрыманы каля станцыі метро Пушкінская. Гэта ўсё, што напісана. Ёсць гэты чалавек у базе праваабаронцаў. Бачно, что 10-го его затрымали каля Пушкинской. Дорогие жители Беларуси, смотрим Белсат и плачем. Мы в шоке от того, что происходит. У вас живет белорус Кишинёў. Так само с нами, с нашим эфиром. Сегодня тут один глядач у нас пишет и весь час повторяет: нельга верить фальши, никто никуда не сыдзе. Устрашение еще больше псов и фальши. Повторяете это смс-поведомление каждую хвилину. Гэта вельмі важно, что нельга верить. Как по-вашему, будут ли наказаны все представители силовых структур, которые избивали людей и выполняли зверские приказы? У кожнай краіне гэта быў свой шлях. Літва разлічвалася, Польшча разлічвалася. Што датычыць Украіны, то яны спрабуюць разлічыцца. Многія збеглі ў Гэта не просты шлях. Нават у Польшы і Літве разлічваліся дзесяцігоддзямі. У той жа Польшы толькі некалькі гадоў таму пазбавілі вось гэтых вялікіх пенсіяў усіх тых, хто збіваў дэманстрантаў, а ў Польшы загінула і шмат людзей, таксама іх стралялі ў натоўп. І толькі некалькі гадоў таму пазбавілі вось гэтых высокіх пенсіяў. Тут стаяў вялікі такі, можна сказаць, хайс за гэтага ў медыях, таму што яны супраціўляліся, прайшло столькі часу, і людзі думалі, што ўжо іх ніколі не знойдуць і забылі пра гэта. Спадарства, я зараз агучу вельмі важную інфармацыю, называючы прозвішча чалавека, бо ён патрабуе дапамогі. Потапов Станислав Вячеславович. Выпустили у Гродно, городня, не помнит телефона, ни друзей, ни родных, нуждается в психологической помощи. Калі ласка, калі вы ведаеце гэтага чалавека, Потапов Станислав Вячеславович, городня, выйшаў, але не памятае ні тэлефону, ні сяброў, ні родных і патрабуе псіхалагічнай дапамогі. Невядома, што з гэтым чалавекам сталася і што з ім рабілі. Горадня, Потапов Станислав Вячеславович. Калі ласка, калі хтосьці ведае гэтага чалавека, то таксама адгукніцеся да нас. Гэта вось нейкія рэчы, што я ніколі не думаў, што ўвогуле буду агучваць калі-колевічы ў сваім эфіры. Дарэчы, хачу агучыць таксама зварот тэлеграм-каналу «Нехта». Вось вы пісалі пра тое, ці забудзецца гэта сілавікам, усё, што адбывалася. «Нехта» абвяшчае пра паўнамаштабную кампанію па зборы інфармацыі аб злачынствах сілавікоў для міжнароднага трыбунала. Яны пачынаюць збіраць усе звесткі. Калі ў вас ёсць выпіскі з медычных установаў аб збіцці, нейкія знятыя пабоі, нейкія дакументы пра суды, нейкія пратаколы з прозвішчамі міліцыянтаў, якія давалі лжывыя сведчанні супраць вас, вы можаце дасылаць гэта. Вось ёсць інструкцыя, куды, і будзе стварацца база, вялікая агульная база, наколькі я разумею, вось гэтых злачынстваў. Так што маеце магчымасць пакараць тых людзей законна, прычым пакараць тых людзей, якія незаконна дзейнічалі. Пильная информация. Вы пишете: на метро Каменная Горка ОМОН ходит в гражданке, стоит в подъездах и во дворах и уводит по 2-3 человека в неизвестном направлении. Будьте уважливы. Сапраўды, сёння такая информация з'яўлялася, что АМАП перапранаецца
у звычайную вопратку. Яны і так хадзілі, і раней хадзілі, вы гэта вельмі шмат бачылі гэтых паходаў амапаў у звычайных вопратцы, былі правакатары, у нас былі ў эфіры сведчанні маладых людзей з Берасця, якія былі на пратэстах і распавядалі, што іх спрабавалі падвесці бліжэй да амапу, каб з імі паразмаўляць, і тыя, хто паддаўся на гэтую правакацыю, іх схапілі проста імгненна. От рассказов вышедших из изоляторов людей волосы встают дыбом, скотские опричники перешли все границы человечности. Пожалуйста, сохраняйте все эти свидетельства. Это вопрос Гааги, всех под суд. Слезы и гнев. Никаких компромиссов с Лукашенко. Пишете вы до нас. Вы пишете так само, что Лукашенко просто увезет последние деньги с Банка Беларуси, как это делал в свое время Янукович, а потом будет очередным заложником в Ростове, на Рублевке или еще на каких прекрасных северо-восточных просторах. Хорошо, если не призовет помощь для дальнейшего порабощения Беларуси старшим братом. Спадарства, наколькі вядома, Лукашенко, калі і пачаў нейкі рух, то ў кірунку Турцыі, так? Так, туды можа выехаць. Ёсць некалькі краінаў так, на поўдзень, альбо, як кажуць, на ўсход, дзе ён мог бы, канешне, сябе добра пачуваць. З'явілася фотаздымак, як у Малінаўцы, там стаіць такі вялікі зубар, які падсвечаны, архітэктурная канструкцыя, хтосьці з вайскоўцаў ці, можа, міліцыянтаў, тут не магу разглядзець, павесіў форму сваю на гэтага зубра і зышоў. Вось яна вісіць. Дарэчы, каля гандлёвага цэнтра Рыга таксама зараз яшчэ ёсць людзі, бачым відэо, вось, можа, пазней яшчэ паспеем вам паказаць. І на Пушкінскай таксама вялікая, аграменная колькасць людзей. Яшчэ тут нам удакладняюць, што спадар Патапаў у Жодзіна, каб памятаць пра гэта, у Жодзіна. Не ў горадні. Не ў горадні. І таксама вялікія акцыі салідарнасці, вядомыя людзі салідарызуюцца з тым, што з гэтым мірным пратэстам у Беларусі выступаюць супраць бязмежжа, якое адбываецца ў нашай краіне. І вось, можа, малавядомыя частцы нашай аўдыторыі, але Ілля Прусікін, гэта фронтмен гурта расійскага Little Big, які меўся ў гэтым годзе паехаць і прадстаўляць Расею на Еўрабачанні. Шмат у іх папулярных відэо апошні час з'яўлялася на Ютубе. Ён таксама выказвае салідарнасць з беларусамі і заклікае Лукашэнку спыніць гвалт. Гаворыце пра тое, што наконт расейскага сцэнару згоднае, што гэта невядома, але трэба заклікаць людзей не паддавацца на правакацыі, не рэагаваць, калі штосьці будзе адбывацца, з'явяцца нейкія правакатары ў натоўпе, чыё заданне гэта сутыкаць людзей. Безумоўна, ні на якія правакацыі рэагаваць не патрэбна. Гэта мы таксама ўвесь час паўтараем у эфіры. Тут яшчэ, Ігар, гледачы вельмі просяць спраўдзіць у базах вось гэта прозвішча, спадар Руслан, то, калі ласка, паглядзі. Так, буду шукаць зараз. Гэтае прозвішча. Таксама дзякуем за салідарнасць. Пішыце, што палякі з вамі, трымайцеся. Вось гэтыя словы салідарнасці, не ведаю, ніколі такой геаграфіі СМС-паведамленняў не было, безумоўна, у нашых эфірах. Таксама, бо велічэзная колькасць. Гэта вельмі і вельмі важна. Ці ёсць Руслан у нас у базах? Зараз яшчэ правяраю. Бачым. Няма, на жаль, няма яго ў базе. Так што шукайце далей, альбо паведамляйце праваабаронцам пра тое, што вось такая асоба ёсць, яна знікла. А яшчэ можаце правяраць зараз за Крэсціна. Усе пішуць журналісты, што вельмі шмат людзей выходзіць за Крэсціна. Ім патрэбная ваша дапамога, калі вы маеце. Гэта кадры на Рызе, кажуць нам. А вось з Рыгі якраз, дзе яшчэ шмат людзей. Скончыў з Акрэсціна. Патрэбная дапамога, таму што шмат людзей адтуль выходзіць. Яны без машынаў, часамі ў іх няма тэлефонаў ці разбітыя тэлефоны. Яны не могуць пазваніць сваякам. Ну, давайте шчыра скажам, што шмат хто з нас і больш з нас не ведае на памяць зараз нумароў. Мы прызвычаіліся, што яны ў нашых тэлефонах. І таму людзі выходзяць і нават не ведаюць, як камусьці пазваніць, ну, звязацца. Вось тут наш глядач піша, што мой отец носил с собой записку с фамилией, имя и отчеством и адресом, когда боялся умереть на улице. Может, стоит носить такие записки, и когда происходит задержание, бросать эту бумажку на землю. Будем спадзявацца, што ўсё ж такі нам больше это не спатрэбіцца, хоць, конечно, вельмі цікавая прапанова.
таксама хай спыняць проста паляванне. Вось гэта кадры ў пасёлку Лебедзева, калі мясцовыя жыхары хацелі скласці скаргу, зрэшты з мясцовым дэпутатам, месца мясходжання якога невядомае цяпер. І вось чым скончылася спроба скласці гэтую скаргу. Вось так выглядаюць дзеянні гэтак званых праваахоўнікаў, людзей у чорным. І калі сёння ў Жодзіна пыталіся, так, як сябе паводзіць... Прокурор сёння казаў, вы прынеслі мне хоць одну скаргу, вось прынясіце, будзем разбірацца. Калі казалі пра дзясяткі, сотні, тысячы затрыманых, яны казалі, назавіце нам хоць одно прозвішча. Бачыце, паважаныя гледачы, што адбываецца з тымі, хто носіць скаргі. Вы бачылі, як на заднім фоне там дубінай проста білі чалавека за тое, што ён проста хацеў занесці ў цэнтр выбарка мясцовы участак, хацеў занесці скаргу. Вы пишете, пожалуйста, скажите людям, что это не победа, сейчас нужно продолжать добиваться непризнания этих выборов и проведения новых, потому что власть сейчас будет уводить ваше внимание в другую сторону, разберемся, когда победим окончательно. Спадзяемся, што усе, хто цяпер патрабуюць вызваліць людзей, так, перастаць караць людзей і правесці іншыя выбары без Лукашэнкі, людзі будуць трымацца до конца. Я думаю, што якраз такой вось вялікай небяспекі, што ўлады спрабуюць зараз перавесці кудысьці ўвагу, прынамсі яшчэ зараз не заўважна, таму што менавіта беларускі народ задае павестку сёння, яны ідуць наперадзе, а ўжо ўлады даганяюць і пэўным чынам рэагуюць на тое, што адбываецца. І вось таксама яшчэ адзін чалавек, які знік, Максім Ігорович, за гаспадарства спраўдзім, канешне ж, гэтае прозвішча, ці яно таксама ёсць у базе і ці ёсць некае месцазнаходжанне, таксама у таго, у каго працуе інтэрнэт, вы можете спадарства спраўджваць на сайце праваабарончы цэнтр «Вясна» і таксама там спрабаваць знайсці, бо база ўвесь час аднаўляецца. Максим Игоревич, на жаль, няма. Вы пишете нам, что смотрю ваш эфир с болью, но с надеждой. Сил вам, белорусы, спадар Антон з Одессы. Дякуем вам. Дзякую за гэту салідарнасць. Вельмі складана, скажу шчыра, таксама працаваць у такіх эфірах. Так, і вельмі прыемна, што такая колькасць смс-аў ад вас прыходзіць, што вы нас глядзіце. Гэта вельмі важна, таму што і ва ўсім свеце даведваюцца, і ад вас у тым ліку будуць даведвацца пра гэта. Геаграфія нашых гледачоў хіба што ахоплівае больш за палову света. Дзякуем, спадарства, што вы застаецеся з намі, і будзем спадзявацца, што толькі добрыя, лепшыя, прынамсі, навіны будуць нас чакаць. Памятайма пра тое, што ў гэтыя хвіліны пачалося вызваленне людзей на Ахрэсціна, яны патрабуюць дапамогі. Гэта самае галоўнае. Цяпер на гэтым мы пакуль з Ігорам ставім кропку. Ігор Кулей, Сергей Падсасоны. Сёння працавалі для вас, Сергей, 6 гадзінаў, нават я 4, але неўзабаве мы працягнем. Эфір працягваецца, заставайцеся з Белсатам. Кто проголосовал за Тихановскую? Вот вам...
Честный пересчет голосов. Так, коллеги, выборы состоялись. Все, которые прошли, подождите. Поднимите руки, у кого пострадали друзья, знакомые. Теперь вы верите, что в Жодино происходило какие-то сумасшедшие просто вещи? Вот вам люди не дадут соврать. Вы им верите? Я верю, еще раз говорю, я верю всем. Подождите. Я верю всем. Но потом иду и проверяю факты. И большинство оказывается вранье. Вітаю, шановне господарство. У студії знову з'явилися Всеволод Шлыкаў і Вітаўт Сіўчак. Цяжкія дні для нашай краіны, аднак яны трохі добрых навінаў пачынаюць масава выпускаць людзей з спадарства з Акрэсціна. Нагадаем, што за апошнія дні было затрымана прынамсі 6 тысячаў чалавек. Это афіцыйныя дадзены Міністэрства ўнутраных спраў. Прынамсі 200 моцна пацярпелі і трапілі ў лякарні. Людзі, которые выходзяць з Акрэсціна, з іншых ізалятараў, з іншых турмаў, так бы кідалі людзей проста нават у турмы часам, як у горадні, бо месца няма, паведамляюць жахлівыя рэчы пра тое, што з імі адбывалася за сценамі гэтых установаў. Наш з Вітаўтам эфір будзе гэткі падсумоўваючы. Мы паспрабуем сабраць у купу тое, што адбывалася на працягу гэтага дня. І спадарства, адно з такіх сведчанняў ад дзяўчыны, которая перажыла застенкі Акрэсціна, інакш не назавеш, вашай увазе. Мы стояли все за стеной, к стене, руки назад. Если, не дай бог, что могли к земле. То есть как собаки, как 41 год. А какого числа, скажи мне, вас задержали? Вчера. Вчера забрали и так издевались. Тут еще не сильно издеваются, а в РУВД там били конкретно в этом бусе ОМОНовцы, 10 штук меня били, дубинами били, оскорбляли, угрожали смертью, снимали штаны с меня. Сказали, по кругу пустят. Сказали, выебут так, что мама не родная не узнает. Все, малышечка, крошечка. Сказали, вы все против Лукашенко, вы быдло тупое. И нам платят не 900, а 5000. Вы все чмошники. Куда вы выходите? Кто вы все такие? Тупые. Меня просто животным обзывали. Ко мне так и относились, как к животному. На землю, на колени пихали. 10 лет обещали вообще. Ни за что. Кричали, что я террористка. Начали прессовывать того, что я вообще не делала. Спадарства, сёння нібыта міністр унутраных справаў Караеў казаў, што ён шкадуе, што выпадковыя людзі патрапілі пад раздачу. Аднаго шкадавання мала, тут будзе нават мала адной толькі адстаўкі. За такія рэчы трэба жорстка судзіць і справядліва, і за гэта павінна быць жорсткае пакаранне, як для выканаўцаў, гэтак і для кіраўніцтва, таму што гэта сапраўднае злачынства, гэта катаванне. Спадарства, гэта масавы выпуск людзей з Акрэсціна. Нашы калегі працуюць там таксама ў гэтыя хвіліны, паведамляюць, што людзі вельмі змучаныя, ім псіхалагічна вельмі цяжка, далёка не ўсе пагаджаюцца размаўляць, думаю, мы сможам або злучыцца, або нават паказаць нейкія больш падрабязныя кадры адтуль. Было паведамленне, што досыць шмат хуткіх дапамогаў прыязджала таксама пад муры на завулку Акрэсціна, таму што людзі выходзілі ў страшным сапраўды стане, са сведчанняў тых, хто выходзіў з засценкаў, не кармілі, не паілі вадой 2 сотняў. Гэта проста суцэльная умова, як на канцлагер. Вось сёння таксама было злучэнне, распавядаў калега, што давалі адну булачку нейкую хлеба на некалькі чалавек. Вось гэта была ўся ежа на дзень. Памятаю вось са школьных падручнікаў сусветнай гісторыі, гісторыі Беларусі, калі гаварылі пра нямецка-фашысцкую акупацыю, і тлумачылі, што вось людзям давалі ў канцлагеры па 150 грамаў хлеба на дзень, так? І гэта тое самае, абсалютна.
Ну, пакуль што, на шчасце, нам яшчэ далёка да такой машыны смерці, як у канцлагераў. А спершу, што ж тычыцца афіцыйных рэакцый, як кшталт таго, што ты казаў пра Караева. Нашы калегі, як все СМІ, атрымалі інфармацыю пра зварот Лукашэнкі. Нібыта Наталія Эйсман, прэс-сакратар, яго ўжо піша. Аднак спадарства немагчыма сказаць, ці гэта сапраўды так, таму што апынулася, што крыніца, которая паведаміла пра тое, што такі зварот рыхтуецца, гэта ўсё-такі ананімны тэлеграм-канал «Дилетант» расійскі. Калі сапраўды гэты зварот рыхтуецца, то вельмі шмат кажа пра ўзровень працы адміністрацыі прэзідэнта, который папярэджвае пра свой зварот праз ананімны тэлеграм-канал. Калі ён не рыхтуецца, ну то вельмі дзіўна, што кіраўнік краіны афіцыйна ўсё яшчэ ім лічыцца, не мае што сказаць беларускаму народу. Ну што ж, увогуле, усе апошнія гады, колькі мы слухалі рыторыку Лукашэнкі, ён увесь час узгадваў тэлеграм-каналы, і гэта не былі тэлеграм-каналы нейкія беларускія, папулярныя сярод беларусаў. Ён чамусьці звяртаўся ўвесь час да расійскіх тэлеграм-каналаў, якія нярэдка мелі значна менш падпісчыкаў, чымся, уласна, беларускія нейкія праекты. І ўвогуле, калі паслухаць Лукашэнку яго атачэння, увесь час такое ўражанне, што ён увесь час жыве нейкай расійскай павесткай. Вось там нешта ў Расіі сказалі, нешта ў Расіі напісалі ў інтэрнэце, нешта ў Расіі па тэлевізары паказалі, а Беларусі, як бы, увогуле, і беларускае грамадства, яно, як быццам, ні на што не ўплывае паводле яго. Чалавек сумуе за вялікаю краінай, которая хацеў кіраваць. Такое маё меркаванне. Спадарства працягнем нагадваць пра сведчанні таго, што адбываецца з людзьмі за сценамі месца ўтрымання, турмаў, цэнтраў ізалятараў. Гэтым разам сведчанне нашай калегі Алены Дубовік. Затрымалі мяне 10-го, мы з калегай паехалі да цэнтральнага раўс шукаць яшчэ аднаго свайго калегу і не паспелі нават там і пабыць і пастаяць, а ўжо пад'ехалі некалькі аўтазакаў і са словамі «пакуем». Проста нас усіх схапілі за рукі, мой тэлефон выхапілі. Ну, карацей, вельмі, конечно, яны не ласкава абыходзіліся, вазілі нас туды-сюды, ну і ў выніку прывезлі на Кресціна. Вось. Ну і тут уже пачалася такая весялуха, як сказаць, пры аглядзе здзекаваліся, піналі, лупілі, у спіну толкалі, ну, мяне. У камеры, ну, карацей, камера на 4 спальных месцы. Зараз, калі я выйшла, там было 36 чалавек. Пазаўчора там было 50 чалавек. Спаць, ну, немагчыма ўвогуле, на нарах, на адным спальным месцы па 3-4 чалавекі. Туалет, ніхто нічога не прыбірае, не кармілі, суткі не кармілі. Потым, вось, другія, трэція суткі далі адзін раз толькі нейкую кашу і хлеб. Гэта ўсё. Ну і надзірательніца ёсць, што вельмі цікава, мужчыны не здзекваюцца, яны могуць накрычаць, а надзірательніца такая бялёсая дзяўчына маладая, яна здзекваецца, яна проста біла ўсіх. Мяне біла каленам у жывот, біла по ногам, сёння біла дубінай по спіне. Ну, і дзяўчыны, якія сядзелі, кажуць, карацей, мы абмяняліся нумарамі, наколькі гэта было магчыма, і вырашылі, што мы будзем пісаць калектыўную скаргу на яе, таму што тое, што яна робіць, ну, гэта проста нешта за гранью. А што наконт вось гэтых крыкаў пад раніцу, то што тут адбываецца? Вельмі збітыя хлопцы. Зараз, калі мяне вызвалілі, я 3 гадзіны. Калі мяне вызвалілі, я 3 гадзіны сидзела ў двары ІВС менавіта. Там ІВС і ЦИП ёсць. Вось я сидзела 3 гадзіны ў двары ЦИП, і туды выводзілі хлопцаў, і амаль усе збітыя. І траўміраваныя ў асноўным ногі. На маіх вачах прыехала хуткая дапамога, яна забрала некалькі хлопцаў. Аднаго была черепно-мозгавая, ён амаль там чуть не бухнуўся ў обмарак. У другога былі ногі збітыя. Ну, дзяўчыны таксама паступаюць збітыя. Са мной у камеры сидзела дзяўчына-украінка, машыну якой расстралялі, просто яна сидзела у ёй з хлопцам, і расстралялі пулямі, у яе ўсе здёртыя ногі. Яшчэ адзін такі выпадак, таксама дзяўчына з бацькамі ці з некім, я не ведаю дакладна, просто на заправку прыехалі і заправляліся, і пад'ехалі, і пачалі расстрэльваць машыну. І дзяўчыны гэтыя кажуць, што машыны ніяк не аднаўляюцца, што яны ўвогуле
І яшчэ адна дзяўчына ляжыць таксама, ці то паламана яе нага, ці што, але хадзіць яна не можа. Учора я глядзеў нейкі там мясцовы фельчар, і на гэтым усё. І вось яна сёння цэлы дзень так і ляжыць на падлозе. Калі мы паступалі, калідор быў заліты крывёй. З дзяўчынамі абыходзіліся больш-менш, хлопцаў дубасілі, яны крычалі. Адну ноч хлопцы крычалі «мама, мама», гэта было вельмі добра чуваць. Тое, што я бачыла асабіста, гэта калідоры з крывёй. Спадарства, мы уже показывали відэа літаральна на некалькі секундаў, як десяткі, можа нават сотні людзей выходзяць з Акрэсціна, там цяпер стаіць чарга з аўтамабіляў, каб забраць людзей. І там таксама наш калега Станіслав Вашкевіч працуе на месцы. Александр, прабачце, Станіслав, ці чуеш нас? Станіслав, ці ты нас чуеш? Некие... Первую ночь, первые сутки мы стояли в дворике, для выгула, вот нас бежали девочки, а рядом были мальчики, которые забегали и постоянно избивали так, что, я говорю, ребята просто выли. Это был страшный бой, я не знаю, мне кажется, в домах не было, все это постоянно слышно. Вы можете даже не спросить, потому что это просто нечто невероятное. Кровь стыла в венах просто от того, что мы слышали вот каждую ночь. Это ужасно. Мне дали суток, сегодня каким-то волшебным образом приехали неизвестные люди, которые сказали, что здесь творится непонятно что. Ну, я думаю, что это какой-то следственный комитет, может, из этих людей. Вот, да, и они приехали, быстренько нас всех вызвали к себе, провели беседу, дальше бумаги и сказали, идите домой. Ну что, мы это самое, мы знаем, что за что были задержаны, то есть там никаких не было там, не то, что мы там виноваты, там не было обвинений никаких, то есть ничего, и за вещи сказали, что вот мы вещи получили, то есть вот и все. Я врач скорой медицинской помощи. Да. Коллеги, ці ви нас чуєш? Станіслав, так, ти ў жывым эфіры, з тобой размаўляе Всеволод Вітаўт. Распавядзі, што там адбываецца цяпер каля сценаў Акрэсціна, ці ты можаш перадаць камусьці пасля, каб падзяліся тым, што адбывалася за сценамі? Так, ці чулі вы зараз тое, што распавядала жанчына, якая выйшла толькі што? Збольшага так. Значит, толькі што выпусцілі некалькіх жанчын, і яны распавядаюць, што некаторых жанчын збівалі, але канкрэтна з ёй, канкрэтна яе не збівалі. Але распавядала, што тое, што яны прастаялі там 12 гадзінаў у дворыку на каленях, і тое, што ім толькі праз 15 гадзін далі вады. Яна кажа, што тое, што яны там чулі, тое, што яны чулі, тое, што яны бачылі, тое, што яны чулі, гэта тое, што мужчын збівалі так, што ноччу яны вылі так, што стыла кроў у жылах. Зараз людзі крычаць, каб ніхто не заходзіў на дарогу, таму што раней выходзілі супрацоўнікі ЦИПу і казалі, што калі не будзе вольная дарога і калі будуць аплодысменты, то яны перастануць выпускаць. Зараз выводзяць пад рукі яшчэ адну жанчыну. Мы чакаем, пакуль яе падвядуць да збочыны. Вельмі просяць родныя не выконваць патрабаванні ЦИПу і не заходзіць на дарогу, па якой выязджаюць аўтазакі. Зараз мы паспрабуем зараз мы падыдзем да чалавека, які чакае свайго сына ўжо одну секундочку. Так, Станіслав, паспрабуй з кімсьці паразмаўляць. Меня зовут Леонид, я жду своего сына уже вторые сутки, и я не знаю, здесь он или нет. Все списки проверили, ни в ЦИПе, ни в ЦПНе там его нигде не проходит, и Жодина не проходит. Значит, взяли его в ночь 11 числа в 0 часов 35 минут в подъезде его дома. Он заходил в лифт, набрал СМС, что он поднимается в лифте вверх в квартире, и что, если перезвонит, но, похоже, не поднялся. Расскажите, ласка, что вы робили опошние дни? Опошние дни, ждал его.
выходили люди прошлой ночью, гоняли тут ОМОНовцы. И прошлой ночью здесь творилось очень страшные вещи. Доносились такие ужасные крики оттуда из-за забора. Я таких криков никогда в жизни не видел. Чувствовалось, что издеваются над людьми. Ну, скорее всего, что над ребятами, потому что, мужские крики ужасные, как в фильме ужасов. Я такого за свою жизнь больше, чем 50 лет, я такого не слышал, даже в фильмах ужасов. Там точно издевались над людьми и пытали их. И эти пытки должны вообще международным каким-то сообществом или кем-то расследоваться. Такого не может быть в 21 веке. Это ужас. Хуже, чем на войне. Дякую вам велике, ми ожидаємо ширшого єднання з вашим. Станіслав, дзякуй табе вялікі. Мы с тобой яшчэ злучымся літаральна праз некалькі хвілінаў. Станіслав Вашкевіч працуе для гаспадарства з падсценаў Акрэсціна, адкуль пачынаюць пакрысе выпускаць людзей, пакуль кажа Станіслав толькі пра жанчын. Між гаспадарства ўжо зараз можам вам паказаць таксама відэазвароту Валерыя Цапкалы адносна сітуацыі Клёска. От имени Фронта национального спасения Республики Беларусь я обращаюсь к министру обороны нашей страны. Я обращаюсь к председателю Комитета государственной безопасности. Я обращаюсь к министру внутренних дел Республики Беларусь. Я обращаюсь к генеральному прокурору. Арестовать гражданина нашей страны Лукашенко Александра Григорьевича на следующих основаниях. Грубое нарушение Конституции Республики Беларусь и законов Республики Беларусь. Как известно, высшим источником государственной власти в нашей стране является белорусский народ. Этот человек приватизировал себе право назначать себя на эту должность. В соответствии с избирательным кодексом Республики Беларусь президент должен быть поддержан абсолютным большинством белорусских граждан. Этот человек проигнорировал волеизъявление белорусов. Он совершил акт государственной измены. Он пытается незаконным, неконституционным путем удержать в стране власть, что приравнивается к захвату государственной власти, что является тяжким уголовным преступлением в нашей стране. Я его прошу также арестовать на основе следующих данных. Он во время послания при парламенту признал, что он стоит за убийством своих политических оппонентов. И он давал указания их ликвидировать. Он давал приказ их уничтожать. Я хочу, чтобы вы его также арестовали на основе коррупции, которую он развел в государстве, раздавая бесплатно участки земли. Я хочу, чтобы вы его арестовали на основе других преступлений, которые он совершил перед белорусским народом, в частности, грубое применение силы против мирных демонстрантов. Он отдавал приказ избивать безоружных людей. Он отдавал приказ рассекать мирные демонстрации, в результате чего погибли мирные люди. Я прошу вас арестовать Лукашенко Александра Григорьевича для передачи его в последующем для суда белорусскому народу, либо отправления его в Гаагу как международного преступника. Гэта былі словы вылучэнца на пасаду прэзідэнта Валерыя Цапкала, якога не зарэгістраваў ЦВК наш, палічыўшы, што ён недастаткова сабраў подпісаў, дакладней проста не прызнаўшы добрую палову гэтых подпісаў. Што ж да смерцей гаспадарства, ёсць кароткі каментар следчага камітэту пра адну з іх. Нагадаю, афіцыйна пацверджаны 2 смерці падчас пратэстаў. Александр Вихор у Гомлі, который нават не то што удзельнічаў у пратэсце, он просто ішоў на сустрэчу са сваёй дзяўчынай, яму было 25 гадоў. Паводле афіцыйнага заяўлення следчага камітэту на целе Александра Вихора няма цялесных пашкоджанняў, і яны кажуць, следчы камітэт паведамляе, што нібыта памёр ад перадазіроўкі. Невядома, правда, чаго, не ўдакладняецца. Родныя загінула патрабуюць паказаць ім цела сына. Ну вось, адмаўляюцца паказаць цела сына. Між тым, гаспадарства варта запомніць, за
як бы узгадаць і памятаць гэтыя прозвішчы. Александр Віхор у Гомлі, Александр Тарайкоўскі ў Менску, гэта прозвішча апошні чалавек, які загінуў на метро Пушкінская, гэта сапраўдныя людзі, героі, якія аддалі сваё жыццё за свабоду Беларусі. Таксама ёсць невядома імя і прозвішча чалавека, дагэтуль якога пераехала аўтазакам. Пра гэты выпадак паведамляў яшчэ пасля першай ночы праваабарончы цэнтр «Вясна». Між тым спадарства ўжо зараз показываем вам відэа. Былы спецназавец на умовах ананімнасці распавёў Белсату пра тое, як там працуецца. Были задействованы, значит, различные, это внутренние войска, пограничные, спецназ был, десантники были, да, это ВДВ 105, 105, 103, Мариногорка, пятерка была задействована, более, наверное, скажем так, контрактники это были, они были полностью вооружены, табельным оружием офицеры, бойцы были различным оружием. Но внутренние войска полностью все были. Пограничный спецназ прибыл, то есть он находился более в кольце, да, там за городом, контролировал въезд, выезд. И они используют все различные. Полностью есть разные различные виды резиновых пуль, да, есть которые, соответственно, все держатся со свинцом внутри, да, то есть присутствует свинец в середине оболочки в зависимости от дальности стрельбы и убойной силы, да, то есть если, скажем так, человек будет стоять 50 метров, вечер будет очень серьезно. Если, скажем так, как некоторых расстреливали в упор, просто пробивает. Если попасть куда-то в мягкую зону, шею, там, голова, это черепно-мозговая, в лучшем случае. Соответственно, это очень опасно. Они существуют разные. Есть резиновая оболочка, есть металлическая. Вот. Есть, в зависимости от какого оружия стреляет, да. Гильзы автомата Калашникова, скорее всего, 7,62, это холостые. Затем, если, кстати, с ними их использовать в упор человека, ну, скажем так, на расстоянии метра, то можно серьезную травму получить, достаточно серьезную, рваные. Был СОБР задействован, ОМОН, военнослужащих, возможно, добирался счетами, возможно, какому-нибудь пару рот кинули, было непонятно, да, по шеврону не понять. Вот. Черная форма — это ОМОН, более серая такая форма. Скорее всего, СОБР и то, что на хаммерах ездят, в военных таких машинах, скажем, да, как в Америке, как в Кабуле раньше, там, в Афганистане и так далее, это пограничный спецназ, более жесткий, которые ездят не с резиновыми пулями, а с боевым оружием. Возможно, с подствольной, помните, либо резина с близкого расстояния, рикошет, возможно, быть от чего-то, либо, то есть, трудно сказать. Я думаю, им тоже сейчас нелегко. Каждый стоит перед своим выбором 50 на 50 настроение у них. Вот и все. Они не спят, я думаю. По часа 4 они приехали. На прием пищи сходили военнослужащие, вот эти вот, даже я их возьму, да. То есть в лучшем случае, если все, там, первой половине дня все хорошо, им дают отдохнуть там 2-3-4 часа максимум. Затем все. Снова в спецсредства, спецмундирование, в автобусы и на объект. Я толькі пракаментую гэтае сведчанне, калі яны сапраўды паходзяць ад супрацоўніка ўнутраных сілаў. Не шкада ягоных калегаў, которые нібыта працуюць там без адпачынку, не шкада тых, хто збіваюць мірных грамадзянаў, тых, хто збіваюць нашых калегаў, которые выконваюць прафесійныя абавязкі. Калі яны сапраўды не адпачываюць, там бедныя па 2-3 гадзіны спяць, то хай возьмуць прыклад з тых ўжо амаль 2 десяткаў, так, наколькі я сачыў, праваахоўнікаў былых і дзейных, которые скінулі форму, которые сказалі, што ім сорамна выконваць такія загады. Ну, гаспадарства, акурат тут наконт міліцыі прыйшла ўжо адна смс-ка ад нашага тэлегледача. Есть милиция и есть отпрыски, ОМОН. И перед этими отпрысками нельзя становиться на колени. Это не те люди, которые способны проявить себя как общество. Они умственно отставшие и неработоспособные. У них нет иного выбора. Но тут все ж таки можно не погодиться, бо есть прыклады, калі спецназаўцы пераходзяць на бок народу. Гаспадарства відэа ў гэтай хвіліны закрэсцена, як бачыце, пад'язджае карета хуткай дапамогі праз натоўп да людзей, которых выпускаюць пасля сотняў у гэтым цэнтры ізалятары правапарушальнікаў.
Ну что ж, еще одна смс-ка на конт Акрестина. Обыкновенный фашизм продолжает делать свое обыкновенное черное дело. Пишет нам один телеглядач. Наступный смс зачитываю. Хочу напомнить, что юридически неграмотно Лукашенко называть главой государства. Его полномочия прекращены 9 августа. Нового президента должна объявить избирательная комиссия. А сейчас он узурпатор. Избранный президент находится в Литве, пишет нам спадар Уладзімир. Ну, сапраўды, ЦВК дагэтуль не спяшаецца. Столькі дзён ужо прайшло і дагэтуль не назвала вынікі выбараў. Штосьці там сёння Ярмошына гаварыла пра вынікі выбараў у Менску, маўляў, за Ціхановскую ажно 14% у сталіцы прагаласавала, паводле іх там падлікаў. Можа, ты лічыла, што это кампраміс, што вось такую лічбу двухзначную назаве. Мне падаецца, час ідзе, і афіцыйная пазіцыя будзе змяняцца ўсё больш у іншы бок. Вакуль гаспадарства мы бачым все яшчэ цёмнае відэа з Акрэсціна, мы бачым, там все яшчэ працуе карэта хуткай дапамогі, людзі чакаюць сваіх блізкіх. Пры гэтым працаўнікі установы заклікаюць не замінаць праезду транспарту, інакш, маўляў, нікога не будуць выпускаць. Спадарства, у чарговый раз атрымліваю паведамленне про запад, як можно дапамагчы. Здравствуйте, есть какой-то фонд финансовый в поддержку протестующих, я белорус за границей, но помочь мог бы хотя бы деньгами. Так, існуюць некалькі ініцыятыў. Адна з іх Buy Help, яна больш канцэнтруецца на грамадзянах, што пацярпелі, атрымалі штрафы, ці атрымалі траўмы, ці трапілі ў шпіталі пасля пратэстаў. Можна дапамагчы таксама і журналістам, і таксама наш новаўтвораны ёсць магчымасць дапамагчы. Заходзьце на нашу старонку belsat.eu, вось уласна графіка на вашых экранах. Там ёсць кнопачка пад банерам Help Belarus, націскаеце на яе, і можна ахвяраваць дапамогу ці то PayPal, ці то банкаўскага пераводу. На вашых экранах лічба у долларах США, которую наши коллеги за пэўны час працы были вымушаны оплатить толькі в штрафах. Гаспадарства цяпер, тое, што адбываецца цяпер з нашымі калегамі не толькі Белсату, але і іншых незалежных СМІ, это куды горай за звычайны штраф. Ну вось так, сапраўды, гаспадарства. Між тым, пытае таксама адзін з нашых гледачоў, які знаходзіцца цяпер на Пушкінскай, кажа, на Пушкінскай прайшла інфармацыя, што выпускаюць всех. Ці праўда гэта? Не ведаем, ці ўсіх. На жаль, не ведаем, ці выпускаюць сапраўды ўсіх. Ведаем, што выпускаюць даволі масава. Это прынамсі десяткі чалавек. Наш калега Станіслав Вашкевіч, который там працуе, яшчэ праз некалькі хвілінаў удакладніць нам сітуацыю, але літаральна так хвілінаў 10 таму выпускалі жанчын, выпускалі дзесяткамі. Таксама хапае паведамленняў з-за мяжы, і не толькі па-беларуску, напрыклад, ёсць з Украіны паведамленне, Київ з вами, 5-ту добу дивимось ваші ефіри, не спимо. Тримайтесь, за вами перемога. Так, дзякуй за падтрымку. А з намі на сувязі наш калега зноў Станіслав Вашкевіч з падсценнага Крэсціна. Станіслав, распавядзі нам, што адбываецца цяпер у гэтай хвіліны там. Станіслав, ці чуеш нас? Што адбываецца ў гэтай хвіліны пад сценамі Акрэсціна? Так, чую вас. Значит, толькі што выпусцілі яшчэ некалькіх дзяўчат. Яны былі відавочна ў шокавым стане і напалоханыя, і празмаўляўшы трошку з людзьмі, іх разабралі валанцёры весці па хатах. Значит, зараз людзі стаяць і чакаем, каб выпусцілі шэрагавых людзей. Наколькі я разумею, пры мне выпускалі толькі дзяўчат, хлопцы выпускалі. Зараз апошнія дзяўчаты, з якімі мы размаўлялі, яны хуценька ўцеклі, таму што нехта сказаў, што сюды едзе АМАП. Не ведаем, правда, ці не. Яшчэ распавядалі, што экстренно очищаются камеры, потому что такие чутки там ходили внутри, потому что их плануется очистить под нешта. Неведомо что, так само мы не ведаем, ці гэта правда, ці гэта ці не. Ідзе по-ранейшаму вельмі шмат, тут дакладна больш за 1000 чалавек, і людзі себя паводзяць ціха, стараюцца не раздражняць адміністрацыю ЦИПа, каб не предусилить выход кого-нибудь из тех, кто может выйти.
Станіслав, слухай, там было багата інфармацыі пра тое, што хуткія дапамогі пад'язджаюць пад ізалятар на Акрэсціна. Я так разумею, ты таксама бачыў гэтыя машыны. Так, заезжают и выезжают хуткие допомоги. Значит, люди подходят, подбегают за их волонтеры, пытаются кого не дадут, и они кажут прозвище, и мужчина и женщина. Вот бежала допомога, и они назвали прозвище и сказали, что это мужчина. Больше подробязностей они не дают. Зараз ми, як ми стоїмо біля ЦИПу, ми не чуємо. Ми чули один раз короткі нікі крики. Це було хоча й подобно на нікі окрик конвоїрів, чим кабінетка довго збивали. Ну, зараз правнавши тихо, зараз ми це не чуємо. Але тим не менш і зараз періодично вивозять на хуткої допомоги людей. Станіслав, ти кажеш про... Починається брама. І ми чекаємо, хто зараз у телевізії. Виїжджає Воронок, у їм сидять міліціянти, у їм не бачно арештованих, але я можу сказати, що мене докладно гэтак же вивозили. Ад нас потребували, каб ми пригнулися на узровні сидіння, каб нас не було бачно з воками. І нас після гэтага 4 чоловік, що там були, випустили приблизно за паўкіламетра до Кресті. Зрозуміло, Станіслав. Цілком магчыма, що там були некие хлопці, яких просто адвезли подалей ад натовпу, каб адпусціць, ну, вони подобно робить для того, каб, ну, і для того, каб не подбадзёрыць магчыма людей, для того, каб яшчэ напоследок доставить неприемность людям, потому что они их высаживают без ключов, без речей, нас, принаймні, высаживали без ключов, без речей, без документов, без грошей. Станіслав, ти кажеш про карети хуткої допомоги у множному ліку. Ці ти можеш оцінити, скільки потерпілих, колькі карет, принаймні, колькі потерпілих, ці ти ведаєш ось за гэтую годину, так, коли почали відпускати людей. Про колькі потерпілих відомо? Я тут знаходжуся менш за годину, бодай што хвилин 40, і за гэты час выехала одна карета, якая вывезла мужчину, і пасля гэтага заехала яшчэ одна карета. Мы бачым, выпустили яшчэ 5 і 6 дзяўчат, і яны падыходзяць до родных, мы зноў чакаем, каб іх адвялі на узбочину. Зараз паспробуем обвести і поглядеть, ці нехто з іх захоче розповісти про свій досвід. Ну што, Станіслав, тады яшчэ пачакаем, можа сапраўды ўдасца дамовіцца з кімсьці на каментар. Станіслав, я хацеў яшчэ запытацца, бо ў Менску ўжо позняя гадзіна, ўжо палова першай уначы, а ўсё ж такі чую вось з тых галасоў, якія побач, што людзей там хапае, якія ўсё яшчэ чакаюць, што іхныя родзічы спадзяюцца, што іхныя родныя выйдуць. Зараз дзяўчат акружылі валанцёры, даюць ім тэлефон, адразу патэлефанаваць родных да іх. Цяжка падысці. Добра, Станіслав, то мы з тобой звяжемся потым, калі ты зможаш паразмаўляць ці то з вызваленымі, ці то з кімсьці з іхных сваякоў. Дзякуй табе вялікі, яшчэ будзем спрабаваць з табой звязацца. Станіслав Вашкевіч быў з намі на сувязі, пакуль толькі тэлефоннай, пад сцену Акрэсціна. Ну што, спадарства, я, дарэчы, заглядаю таксама у дзень, вось выпускалі таксама з Жодзіна людзей, відавочна не хапае месцаў, бо столькі людзей затрымалі, 6 тысячаў гэта толькі мінімум, бо гэта афіцыйная інфармацыя Міністэрства унутраных справаў, а ўсё роўна, бачыце, гэта ўсё не дапамагло, каб спыніць пратэст, ён нават нарастае. Сёння быў увогуле цалкам незвычайны дзень, таму што... Або не хапае месца, або сапраўды ціск мірнага пратэста працуе. Спадарства, мы можам, так разумею, паказаць вам, як адбывалася гэта масавае вызваленне з Жодзіна, як сустракалі людзей, як іх выпускалі. Вашай увазе, уласна.
Да везде по всему городу. Все вот ребята все приезжали. У нас в основном всех так хватает. Где попало по городу. Кого на Комаровке, кого... Кто на работу шел, кто... Коля, пошли. Ну-ка с нами побегите. На машине. На машине. Едете сейчас на Сухоградску. Тут столько. Я стою в компании. Лучше освещайте. Если вдруг кого-нибудь будут там, ну, Да, берите. Моего сына задержали с понедельника на вторник, где-то часов в 8 вечера. Я отправил его в магазин за продуктами. Сегодня я приехал в надежде того, что я убежусь, что он на самом деле здесь. И так как вроде бы 3 суток прошло, то более 3 суток они не имеют права задерживать человека до выяснения личности, если он ничего такого правонарушения никакого не нарушал. Не кричим, а то я сейчас тоже там буду. Я приехала и услышала, что сегодня выпускают большое количество людей из Жодина, минчан, ну, наверное, преимущественно минчан. Я просто приехала отвезти людей домой. Все бесплатно, это однозначно. То есть, наверное, сейчас здесь порядка 20 человек. Я знаю, что уже с утра часть отпустили небольшую, люди отвезли. Кто-то подходит, может быть, в Минск ездит, говорят, давайте отвезу. Ну, как бы сейчас непонятно что, потому что сказали отпустят, сколько отпустят, когда мы не понимаем просто. Все ждем партию. Очень много людей, которые помогают. И их много, и мы им очень благодарны, потому что общее горе нас сближает. И живи Беларусь! Гэтак выпускалі людзей з Жодзіна, гэтак на іх чакалі дакладней таксама іхныя блізкія. У гэтыя хвіліны, дарагія гледачы, выпускаюць дзясяткі пакуль што жанчын, дзяўчын з Акрэсціна. Вот аккурат читаю смс-поведомление с пытанием, а почему отпускают только женщин? На жаль, на гэтае пытанне мы не маем адказу, чаму выпускаюць толькі жанчын. Усе яны в шоку, яны натуральна не в стане размаўляць. Калі вы ведаеце або падазраеце, што хтосьці з вашых блізкіх можа знаходзіцца на Акрэсціна, то спадарства мы ведаем, што там дэжураць валанцёры, которые дакладна развозяць людзей па дамах. І наконт гэтага, мне падаецца, можна не хвалявацца, але таксама, як бы, думаю, можна пад'ехаць пад Акрэсціна і чакаць, што будзе адбывацца далей, бо турмы сапраўды перапоўненыя. Будзем спадзявацца, што пасля жанчын будуць выпускаць і мужчын. Людзі, якія выходзяць з-за сценкаў на Акрэсціна, а іначай гэта цяжка назваць, сведчаць пра страшэнныя умовы ўтрымання, пра катаванні, збіццё, нават пра згвалтаванні і пагрозы згвалтаваннем для дзяўчат, масавым згвалтаваннем. Не шкадавалі нікога, ні мужчынаў, ні жанчынаў. Вось маладая дзяўчына была на відэа літаральна нейкі час таму, распавядала, як яе збівалі нагамі, палкамі, распраналі, здымалі з яе штаны. 10 амонаўцаў пагражалі пусціць яе па кругу, выкарыстаць сексуальна. Ну, суцэльная проста дзіч, суцэльнае злачынства і суцэльны нават не то, што бандытызм, а проста нейкае скотства. Яшчэ больш дзіка на гэтым фоне гучаць словы спадара міністра ўнутраных справаў. Спадар краю кажа, што, мовляў, маглі просіць выбачэння, калі кагосьці з гэтых пратэстоўцаў, бо ўсе ж яго там пратэставалі, калі кагосьці з гэтых пратэстоўцаў зачапілі незаслужана. Сказаў, што ішлі вдруг пад раздачу папалі. Папалі пад раздачу. А тут пытанне, а слухайце, а калі чалавек проста пратэставаў, то гэта нармальна, значыць. То бок той, хто не пратэставаў, нельга, а хто пратэставаў, з таго можна здзекацца. Гэта все рытарычнае пытанне, спадарства. Затое, магчыма, Менчукі, горад, который найбольш масава спазнаў, на што здольныя наши беларускія сілавікі. Мы запыталі ў жыхароў Менску, которые шмат хто стаў сведкамі падзей апошніх дзён, чаму, на іх меркаванне, сілавікі паводзіліся так, як яны паводзіліся.
Кидать гранаты в людей, светошумовые, стрелять в них резиновыми пулями, на мой взгляд, это гораздо хуже, чем если человек просто выходит и хлопается. Как запужать? Как запужать? Сколько раз нас пужали уже? Как разогнать, как все было тихо, как все было, по их мнению, мирно. Але ж кольки уже можно? Кольки можно уже вот тримать и не зауважать того, что происходит? Я не знаю почему. Это беспринципность, я не знаю почему. Мне сложно сказать безысходность, скудоумие. Не знаю. Нельзя так. Женщины, дети. Нам жить вместе. Это все неправильно, так не должно быть. Нельзя воевать против своего народа. Поэтому мы, женщины, вышли против насилия. А почему, я не могу сказать за них почему. Я могу сказать за себя, почему я здесь стою. А что ими движет, и кто их мать, кто их родила, кто их жена. Вот это к ним вопросы. С кем воевать? Белые шары, сердечки и красивые девушки с цветами. Я не знаю, почему они так действуют. Наверное, приказ получили или по собственной воле. Это на их совести. Пускай они живут с этим всю жизнь, когда избивают детей маленьких, и пускай они думают об этом. Только власти знают, видимо. Я очень надеюсь, что это скоро закончится. Я надеюсь, что они отдумаются, что в них осталась какая-то капля вообще человечности, капля любви к своему народу, которая просто поможет им взять как-то и отказаться выполнять все эти преступные приказы. Был у них приказ, плюс они готовились всю жизнь, это их работа. Одевают балаклавы, думают, что народ их не увидит и никаким образом не вычислит. Технологии пошли далеко вперед. Каждого человека можно вычислить, всю цепочку знакомств, всех родственников и всем разослать информацию, что они делают, как они себя ведут. Спадарства, працягваю заглядаць у скрынку смс-паведамленняў. Дзякуй вялікі, што вы нам пішаце. Пішуць таксама не толькі беларусы, ёсць смс-кі на ангельскай мове, перакладу па ходу. Прывітанне і падтрымка вам з Вільні, з Літвы. Вы, людзі беларусы, неверагодныя. Працягваеце клапаціцца адно пра аднаго. Бярыце на сябе адказнасць, арганізуйцеся, бярыце сваю будучыню ў свае рукі. Ваш час настаў. Яшчэ одна смс-ка. Всех фашистов, причастных к геноциду белорусского народа, нужно отдавать под трибунал. Каждого найти и под трибунал. Не жалеть никого. Між тым, сёння еўрадэпутат ад Польшчы Радосław Сікорскі на сваім твітары напісаў, што дзеянні беларускіх сілавікоў, беларускіх службаў, імі павінен заняцца, імі можа заняцца акурат трыбунал у Газе. Спадар Радослав добра ведае, на што здольныя беларускія ўлады. У 2010 годзе ён спрабаваў пераканаць Александра Лукашенко да правядзення чэсных і сумленных выбараў, той нават яму абяцаў, смеючыся. Чым это все скончылася, мы добра ведаем. Тым часам, паважаныя гледачы, акрамя выступленняў на вуліцах, которые працягваюцца ўжо ад самога канца галасавання, сёння масава баставалі, страйкавалі або пагражалі выйсці на страйк, калі не будуць выкананы іхныя патрабаванні, которые палягаюць перадусім на прыпыненні гвалту і правядзенні свабодных выбараў. Беларускія прадпрыемствы зараз цэлым спісам спадарства. Жлобін, гігант беларускай машинной промысловости БелАЗ баставаў Жодзіна, канешне, баставаў і патрабаваў сустрэчы з кіраўніком гарвыканкаму, да чаго і патрабаваўся, што і адбылося. У Жлобіне страйкавала БМЗ, у Менску цэлы шэраг спадарства прадпрыемстваў, Менскі завод «Інтэграл», таксама там 4 пункта, сярод якіх адстаўка ўраду, патрабаванне новых вольных выбараў, канешне, адстаўка дзеючага кіраўніка краіны і таксама прыпыненне гвалту. Баставалі белмедпрепараты, прадпрыемства «Керамін». На Мазу былі часткова, некаторыя цэхі абвяшчалі пра страйк. Пратэставала Белдзяржфілармонія спадарства. У Менску таксама Менскі электратэхнічны завод імя Казлова, Менскі маргарынавы завод часткова пратэставаў. Белэнергатехпраект, 4-й тралейбусны парк і МТЗ, асобнае аддзяленне ў гэтых прадпрыемствах пратэставалі.
на лідскім рынку. На лідскім рынку, спадарства, таксама былі пратэсты супраць таго, што адбываецца ў нашай краіне. Жабінкаўскі цукровы завод таксама часткова цэхі пратэставалі, і ўрэшце пералік прадпрыемстваў такіх з горадні вельмі вялікі, магчыма, нават не поўны, я кажу пра всю краіну, але ў горадні Белкарт, Хімвалакно, Церазіт, Гродна жилстрой і ўрэшце найбуйнейшае прадпрыемства горада, горадня Азот. Яно натуральна не можа спыніцца абсалютна цалкам, яны пагражаюць страйкам, а паколькі это буйное тэхналагічнае прадпрыемства, і спыненне цалкам працы будзе азначаць тэхнагенную катастрофу, але не ключавы персанал пагражае страйкам. І ось, уласна, вашай увазе тое, што адбывалася сёння на Гродна-Азоце. Я, законопослушный гражданин, перемещаюсь по своему родному городу со страхом внутри и оглядкой. А куда бежать, если что? Я, как и многие здесь находящиеся, вижу, что происходит сейчас в стране. Стычки выгодны тем, кто пытается сохранить этот режим. Выгодно тем, что потом все купленные СМИ будут кричать о том, что вандалы протестующие бьют спасателей правопорядка. Будут крутить это по всем новостным каналам. И те, кто не видит всей ситуации в стране по каким-либо причинам, или просто люди, сохраняющие нейтралитет, будут бояться выйти на улицу вместе с нами. А нам нужна массовость. Нам нужна массовость и поддержка всего населения. Не стоит забывать, что мы, белорусы, мирные люди. Мы не жжем машины и не бьем витрин. Необходимо поддерживать новость о мирной революции, главной новостью в стране, чтобы люди понимали, что на улицах не вандалы, что на улицах мирные граждане, как и они. Таких действий может быть много, и мы можем обсудить их позже. Но наша с вами одна из главных задач – необходимо парализовать жизнь в стране. И мирные забастовки работников – один из самых действенных способов. Забастовки. Вось так было сёння на горадня Азот. Пазней працаўнікі таксама накіраваліся шэсцем у цэнтр гораду да гарадскога выканаўчага камітэту, да іх далучаліся гарадзенцы. Таму гэта натоўп ён яшчэ павялічыўся, пакуль ён дайшоў да плошчы Леніна, ён яшчэ павялічыўся. Між тым, спадарства, плошча Леніна, ёсць там побач плошча Тазінгауза, ты лепей ведаеш, горад невялічкі кавалак такі. Там вельмі смешна, гэта плошча Леніна, але як бы адначасова і плошча Тазінгауза, яны вельмі блізка побач з сабой, даволі спецыфічнае месца, і цяжка патлумачыць, дзе плошча таварыша Леніна пачынаецца і сканчаецца. Бо помнік Леніна ёсць, а Тазінгауза там побач і не стаяла. Ну што ж, спадзяемся, што неўзабаве будзем мець вольную краіну, дзе не будзе такіх плошчаў Леніна ці помнікаў Леніна, ці плошчаў савецкіх, будуць нармальныя назвы. Між тым заглядаю да СМС-паведамленняў. Яшчэ наконт прадпрыемстваў. Вось таго спісу варта таксама азначыць мужнасць працаўнікоў берасцейскага Гефесту. Там таксама сёння быў пратэст, таксама людзі выходзілі ў службовай форме, крычалі «Уходзі». Што яшчэ пішуць нам? А пакуль, калі мы ўжо падсумоўваем падзеі сённяшняга дня, падсумоўваем, пакуль чакаем магчымага зварота Александра Григорьевича, ці гэта фейк, ці не. Мы не ведаем, бо ніякіх пафіцыйных паведамленняў няма. Падсумоўваючы спадарства, працягваючы падсумоўваць страйкі, што адбывалася сёння на Менскім трактарным заводзе. Уходи! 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 Заглядываю зноў-такі ў скрынку СМС-паведамленняў, и нам пишут зноў-таки комментарий относно милиции. Как бывший офицер хочу определить разницу ОМОНа и милиции. В милиции остались офицеры и младший состав.
70% с высшим образованием. Я уверен, что 50% из них на стороне наших братьев. А что касается 1500-тысячного изгоя ОМОНа, они получат достойное осуждение, и физическое, и политическое. Хотелось бы верить, конечно, что тільки 1500 АМАПу, и только яны злочинцы, и только яны в сенсе збиваюць людей, але господарства 1500 человек на всю краіну бы не хапіла, а выходзіў народ практычна ў кожным горадзе нашай Беларусі. Задзейнічаныя, наколькі мы ведаем, і курсанты про гэта паведамляюць цэлы шэраг наших і іншых корэспандэнтаў, таксама задзейнічаныя унутраныя войскі, тое, што сабе дазваляюць апошнімі днямі супрацоўнікі ДАІ. Мы показывали відэа, дзе супрацоўнік ДАІ пагражаў людзям пісталетам, табельнай зброяй. 2 дні таму мы показывали, як яны збівалі матацыклістаў, таксама прыстаўляючы да галавы табельную зброю, калі тыя нават не супраціўляліся. Затрымоўвалі каля Віталя Цыганкова, ягоная жонка Вольга потым таксама сказала, што прыстаўлялі пісталет. Даішнікі, не хто-небудзь, прыстаўлялі пісталет да галавы. І вось яшчэ адно СМС, відавочна, ад працаўніка Менскага аўтамабільнага заводу, дзе таксама сёння выходзілі на страйк. І вось што нам пішуць. Сёння мы вылучылі 2 патрабаванні. Выпусціць усіх затрыманых. Гэта першае. І другое, новыя выбары без Лукашэнкі. Абяцалі даць адказ. Калі ён нас не задаволіць, то мы спыняем завод і выходзім за межы заводу. Вось што нам піша супрацоўнік МАЗу. Пакуль за межы заводу МАЗ не выходзіць, затое акрамя зноў жа прадпрыемстваў, акрамя вулічных пратэстаў, которые адбываліся ўвечары апошнімі днямі. Сёння ў дзень на мірны пратэст, хутчэй ланцуг салідарнасці, выходзілі працаўнікі медычнай сферы, которые вельмі добра апошнімі днямі пабачылі, з чым і з якімі траўмамі, і пасля чаго да іх прыязджаюць не толькі пратэстоўцы, а проста звычайныя менскія мінакі. Іхнае меркаванне гаспадарства вашай увазе. Медыкі выходзілі па ўсёй краіне практычна ў шэрагу гарадах. Хотим освобождения политических заключенных, к концу беспределу, насилию над мирными людьми, безоружными, которые выходят отстаивать свои права. Ну и поддерживаем медиков, которые вышли по всей стране на мирные акции солидарности. Что сказано на плакате? Основная цель того, что мы сегодня вышли, это, как уже сказал мой коллега, показать людям, что медицинские работники все, и средний, и высший медперсонал, и санитарки, они против насилия, как и любой гражданин Республики Беларусь. То, что силовики применяют оружие, применяют травматические патроны, шумовые гранаты, перцовый газ против беззащитного населения, это неправильно. Чтобы остановилось это насилие со стороны сотрудников власти, вот этой незаконной всего, что происходит, чтобы не избивали мирных граждан, которые все выходят спокойно, без дубинок, без всего. Просто нормальные люди, которых не устраивает действительно эта жизнь. Станіслав Вашкевич, хотел сказать, зараз мы з ім звяжемся, спадарства, і калі я уже пачаў. А Станіслав Вашкевич з нами на сувязі. Станіслав, ці чуеш нас? Што цяпер адбываецца каля Акрэсціна? Так, чую вас, слухаю вас. Станіслав, распавядзі, калі ласка, што адбываецца зноў-такі пад ізалятарам на завулку Акрэсціна? Зараз в гэты момант туды заязджае чарговая хуткая дапамога. Перад гэтым яна выехала і сказала, што ім нікога не далі, але мне падаецца, той же самы кіроўца зараз праз 15 хвілінаў прыблізна вяртаецца назад. З тых часоў, як мы размаўлялі, больш пакуль нікога не вызвалялі, і мы чакаем далейшых вызваленняў. Я зараз перадам трубку чалавеку, які чакае тут сваіх сабак, і ён распавядзе пра свой досвід. Вы зараз прямом эфіры Белсату. Распавядзіце, калі ласка, что вы тут? Мы здесь ожидаем 2 наших друзей. Ну, если точнее, мы не знаем, здесь они или нет, но судя по разрозненной информации, которая нам поступает, они могут быть либо здесь, либо в Жодино. Потеряли мы их 2 дня назад, их вытащили из машины,
И с тех пор мы отбиваем пороги РОВД, Минска и Окрестина, и Жодина. До сих пор достоверная информация у нас есть только, на данный момент у нас есть информация достоверная только об одном нашем друге потерянном. Ему присудили 10 суток, но нам так и не дали информацию по поводу того, где он отбывает наказание. По второму нашему другу информации нет, и если интересно, то ситуация абсурдная, потому что мы находились в гостях у меня дома, в центре, на улице Романовская Слобода, и двум нашим друзьям нужно было как-то попасть домой. Они сели в автомобиль и поехали в Ручье и на Припятского. Возвращаясь домой, на улице Мельника их остановил патруль, наверное, или что-то, мы не знаем. Мы только получили смс-ку в 2:42 о том, что им нужна помощь, их остановили и куда-то везут, да, неизвестно. Автомобиль, мы уже знаем, точно находится в Фрунзенском РОВД, и, в общем-то, все, что мы знаем на данный момент. Здесь мы вместе с другими людьми пытаемся быть солидарными, ожидаем наших друзей и готовы помочь. Соколовская, про вашу уражение, сколько разов были тут и что вы бачили? Мы здесь несколько раз в день, в течение 2 дней уже подъезжали 3-4 раза, наверное. Впечатление, ну, страшно все это. Страшно. И вот сегодня я, приехав сюда, решил стоять возле стены и послушать, что там происходит. Я отчетливо слышал крики и глухие удары. Сжимается сердце от всего этого, и, конечно, это отвратительно. Сьогодні керівниця адміністрації президента сказала, що Лукашенко загадав розібратися з перегибами на місце, коли такі були, що зараз ведеться інтенсивна праця по тим, каб висвітлити ці були які порушення і висвітлити тих, хто потрапив під роздачу. Як касається себе держави, що у нас нет правового государства, и даже если было правовое, мы знаем, что когда дело вмешивается в политику, права нет. Поэтому это все просто слова, и доверия этому персонажу совершенно никакого. Его место в тюрьме. Ми зараз поговорили з Станіслав, дякую велике. У мене до тебе хутке питання. Станіслав. Заїхала, як я казав, хутка допомога туди ще поки не виїжджала. Станіслав, скажи, калі ласка, ці выпускаюць столькі жанчын, бо мы тут маем інфармацыю ад калегаў, што некалькі дзесяткаў хлопцаў таксама выйшла. Ці гэта праўда? Ці толькі жанчыны выходзяць? Некалькі десяткаў хлопцаў мы не бачылі, але, як я казаў, гэта маглі быць хлопцы, якіх вывезлі крыху далей у сінім мінібусіку. Там былі бачныя толькі постаці міліцыянтаў альбо супрацоўнікаў ЦИП, але менавіта гэтак жа вывозілі і нас, спрабуючы нас схаваць ніжэй узроўню вокнаў, каб людзі нас не бачылі. Таму магчыма, што іх выпусцілі крыху паводдаль ад ЦИПа, але мы іх не бачылі. Зразумела, то бок дзяўчыны выходзяць, жанчыны пешку, а мужчын вывозяць кудысьці падалей. Дзякуй вялікі, Станіслав. Станіслав Вашкевіч з-пад ізалятару на Акрэсце гаспадарства. Тут мушу толькі хутка працягнуць. З'явіўся недавно літаральна з'явілася патрабаванне штаба Віктора Бабарыка да дзеючай улады. Віктор Бабарыка, нагадаю, знаходіцца ў СІЗА КДБ 6 дзён, амаль уже 7. Да яго не можа прабіцца адвакат, ніхто не ведае, што з ім адбываецца. Марыя Калеснікава адзіная, хто з гэтых 3 лідарак жанчын засталася ў Беларусі, кіруе фактычна штабам аб'яднаным. І мы маем ейное выказывание, так разумею, на видео, подтверждаем ее реализацию. То господарство в вашей увазе. Друзья, сейчас к Беларуси обращены глаза всего мира. За нас переживают простые граждане, пресса, политики и знаменитости. Весь мир восхищается нами. Весь мир хочет, чтобы мы победили.
Весь мир хочет остановить насилие над белорусами и предлагает свою помощь. С каждым днем несогласие набирает силу. Рабочие устраивают забастовки. Врачи выходят на улицы в цепи солидарности. Девушки раздают цветы, звучит перемен и сигналят машины. Ведущие госканалов увольняются один за другим. Силовики снимают форму. Айтишники и бизнесмены помогают пострадавшим и задержанным. Граждане собирают деньги, белорусы аплодируют друг другу и поддерживают друг друга так, как этого не было еще никогда. Люди больше не боятся. Они больше не мирятся с обманом. Их больше не заставить подчиниться тем, кого они не выбирали. Весь мир понимает, что обратного хода для Беларуси нет. СМИ пишут, что белорусский народ не простит этой жестокости от действующей власти. Международные политики один за одним призывают действующего президента остановить издевательства над народом. Происходящее пока не могут оценить только белорусские власти. Неужели они надеются на то, что завтра мы сотрем из памяти события этих дней? Мы обращаемся к действующей власти. Мы призываем ее немедленно прекратить применение физической силы и ограничения свободы. Белорусы имеют право мирно выражать свое несогласие, гулять по улицам, носить браслеты тех цветов, которые им нравятся. Выпустите всех политических заключенных и задержанных. Счет уже перевалил за 6 тысяч. Покажите реальные результаты голосования по каждому избирательному участку. Предоставьте избирателям документы на проверку. Мэры всех городов 15 и 16 августа вы можете выступить организаторами мирных массовых собраний в каждом городе. Дайте людям возможность мирно выразить свое мнение. Мы надеемся, что действующая власть услышит нас, услышит всех белорусов, примет правильное решение и исполнит все перечисленные пункты нашего предложения. Белорусы, мы невероятные. Мы нация с большой буквы. Уважение к тому, как мы боремся за свое законное право на свободу и выбор, невозможно измерить. Пожалуйста, берегите себя. Наши жизни, здоровье и свобода – самые главные ценности. Гэта быў зварот Марыі Калеснікавай за сёння. І таксама літаральна некалькі хвілінаў таму яны ўдакладнілі апошні свой пункт ужо абвесціць новыя справядлівыя выбары да 15 верасня з удзелам усіх альтэрнатыўных кандыдатаў пад назіраннем міжнародных арганізацыяў з новымі выбарчымі камісіямі, новым ЦВК, відэаназіраннем і адкрытым падлікам галасоў. Спадарства. Сёння на метро Пушкінскую прыязджалі амбасадары краінаў Еўразвязу. Як вядома, у Гомлі памёр Александр Віхор, якому было ўсяго толькі 25 гадоў. А ў Менску у раёне метро Пушкінская памёр Александр Тарайкоўскі. Была яшчэ адна смерць, пра якую казаў праваабарончы цэнтр «Вясна», але міліцыя не хоча прызнаваць яе. Гэта гаворка пра чалавека, якога збіў аўтазак у першую ж ноч пратэстаў. Аднак мы не ведаем імя і прозвішча, не ведаем ягонага. Спадарства, ўжо зараз вашай увазе кадры, як амбасадары заходніх краінаў былі ўласна на месцы смерці Александра Тарайкоўскага. Мы сегодня показали эту солидарность с теми, которые сильно покутуют зараз, которые оfiary gwałtów. I spodziewamy что все будут выпустят их из тюрьмы, и что будет початок разговора, поскольку голос громадства повинен быть учтен.
Но мы, как отдельные страны, как и члены Европейского Союза, нам крайне важно послать сигнал, что мы против насилия. Это невозможно, это неприемлемо, что применяется насилие против мирных граждан. Сегодня мы видим то, что здесь совершенно обычные люди. Люди выходят и проявляют свою боль и свои желания на будущее. И, конечно, мы, как Европейский Союз, который везде поддерживаем вопросы демократии и свободы слова и так далее, нам было важно сегодня здесь быть. Но вы знаете, что кадры последних дней, они сейчас распространяются по всему миру. В Швеции сейчас все знают, что такое Беларусь. К сожалению, мы будем говорить так, потому что мы видим, вот, как применяется насилие против мирных граждан. И я бы сказала, что сегодня с большим интересом следят, что здесь происходит, и я надеюсь, что мы можем стать хорошим партнером просто для белорусского народа. Мы вельмі занепакоеныя градусам гвалту, які мы бачым апошнія некалькі дзён. І мы звяртаемся да ўладаў Беларусі з просьбаю не выкарыстоўваць сілу супраць жыхароў, якія мірна жадаюць выказваць свае палітычныя погляды. Гэта іхнае законнае права. Не марнуйма час, господарства. Одразу переносимся до нашего Станіслава Івашкевича. Он все еще працуе под стенами изолятора часового утримания Акрэсціна. Он знайшоў особу, которую на днях выпустили адтуль. Станіслав, ці можешь ты з нами размаўляць, ці можа гэта асоба подзяліцца тым, што адбывалася з ёй? Станіслав, ці цяпер ты нас чуеш? Ці можа гэтая асоба, которая пагадзілася з тобой паразмаўляць, падзяліцца сведчаннямі тым, што з гэтым чалавекам адбывалася за сценамі Акрэсціна? Так, мы вас чуем, і зараз спытаем чалавека, які адтуль выйшаў дзень таму. Скажыце, будь ласка, як вы туды потрапілі, калі і што з вами там адбывалася? Мне все очень не понравилось. Попался во вторник. Я ехал на машине с другом. Нас остановили милиционеры, посмотрели телефон друга. Он был 10 числа в событии. Там были видеоролики и забрали его и меня. Все остальное, как обычно, да? Били, унижали, били, а дальше оказались не здесь. Вы знаете, то, что я сейчас вижу, тут ровно сутки назад я отсюда выбегал по прямой, да? И тогда здесь никого не было, я не был уверен, что... я думал, что будет волонтер, но не был в этом уверен, потому что ночь все-таки, да? И сейчас, потому что вот здесь такое огромное количество людей, главное, чтобы они там не кричали, публично поддерживали, но главное, чтобы они молчали. Здесь была тишина, потому что вот за этим зданием был организован коридор, как они его называли, позора. Пускали людей, которых освобождают, потому что у них просто не хватает камер для того, чтобы всех держать. Их просто начали часа в 2 ночи всех выпускать. Наверное, человек здесь выпустили. Так вот, за этим зданием коридор позора, там стояли ОМОНовцы и били всех. Вот причем они били тебя и кричали: ну что, будешь ходить на митинги, будешь выходить на улицу, будешь находиться рядом, да? И вот сейчас они этого делать не будут, потому что крики будут доноситься, да? Ребята, вот все, кто здесь собрался, огромный респект, потому что люди, которые сейчас выходят, они не будут получать своих ударов, побоев и порции унижения, которые могли бы. Вот за это спасибо. Мы зараз бачим... Да, скоро, да. Тоже скорый респект. Людей избивали всех, но избивали по-разному. Кто-то, у кого находили видеоролики о том, что он участвовал в каких-то событиях, били очень серьезно, и были серьезно унижали, не обращали внимания на черепно-мозговые травмы, сотрясение мозга. И вот девчонки вот из этих карет, они пользовались любой возможностью. Если есть какая-то видимая травма с рассечением, кровью, они пользуются любой возможностью, чтобы сказать, этот человек там очень сильно пострадал, его надо забрать. Из нашего дружного коллектива 75 человек, которых набрали с РВД, девчонки вот отсюда забрали 3 человек, у них это получилось, хотя и эти карты не хотели отдавать, но они говорили: вы что, хотите, чтобы он умер? А что вы можете сказать на кон того,
хто конкретно збивав? Ці були это некие разные униформы? Что можете сказать про этих людей? Ну, очень много чего могу сказать. И в первую очередь огромный респект и благодарность людям, которые сотрудники военизированной охраны этого заведения. Они ведут себя как люди, да, они стараются аккуратно, в силу своих должностных инструкций, выполнять то, что они должны выполнять по поводу своей работы, да. То, что делает ОМОН, это беспредел, это, ну, от слова совсем, да. Когда я сейчас слышу хоть раз слово «поставили протокол за то, что человек ругался матом», у меня ощущение, что человек, который служит в ОМОНе, не умеет разговаривать нетабуированным языком. Ну, честно, там только был один мат, да, то есть, что все. Ну, по-другому, это первая история. Вторая история, что меня очень сильно удивило, сотрудники милиции, которые работают в РУВД, ну, вроде, ну, ОМОН как бы должен присоединиться, окей, я понимаю, да, их установку. Зачем где-то делают люди, когда ОМОНа нет? Которые тоже милиционеры, которые нас охраняют, там, которые должны себя отправить, которые лейтенанты, капитаны, майоры. Они ведут себя точно так же, как ОМОН. Они точно так же прессовали людей, да. Вот за этим зданием там, типа, осуждают, да, стоит такая девушка, ну, сейчас реально очень много людей. Там около 200 человек в форме, они там всех перемещаются, в них есть где-то 10% женщин, да. И холодно, да, вот сейчас прохладно, и нам тоже было холодно, нас, типа, осуждают и выпускают. Девчонки, которые все подписывают, и в униформе, ну, то есть замерзлые, ну, и, типа, ребята, которые рядом с ней, поржали. Ты сходи там, где квиты раздают, согрейте. Вот, ну, нет, ребята, извините, я с мужчинами так не обращаюсь. Ну, круто, да? Вот я не понимаю одного, почему люди, которые получили высшее образование, имеют интеллект, да, которые имеют свое мнение, ведут себя точно так же, как ОМОН. Вот непонятно. Там ми маємо внутрі ЦИПа воєнізовану особу, ОМОН і самих супрацовників, так? Мы точно половину. Я там видел ОМОН, милицию, представителей прокуратуры и, ну, наверное, судья должен быть. Также там был медик. Тому человеку, он очень похож на этого Харламова, да, в красных штанишках ходит, такой веселый, полненький. Он медик, да, ему позор. Он, когда человека избили, говорит, ну, ему поможет коллега, и как вообще ничего не делал, да, в отличие от девчонок, которые... В отличие от девчонок, которые пытаются забрать людей, да, оттуда, он просто так, типа, ну, перефанился вот с такими чуваками, да, то есть, как бы, и, типа, ха-ха-хи-хи, побоев нет, прав нет, все хорошо, да. Нормально себя ведут сотрудники военизированной охраны, типа, они выполняют точно свои должностные инструкции в силу своих привычек. Когда сейчас начинает смена, и ОМОН там, обычно там ОМОН в ночной смене, он бесчинствует, он бьет везде, он вырывается с камеры, они всех могут просто так ни за что побить, да, не шуметь, вот, ребята скорой помощи и сотрудники военизированной охраны ЦИПа достойне уваження. Зрозуміло. Дякую велике. Ми зараз розмовляємо з чоловіком, який вийшов з ЦИПа напередодні. Зараз він приїхав сюди в якості волонтера, як привезти їжі і підкинути, кого треба на машині. Передаю мікрофон вам. Пожалуйста. Дякую великий Станіслав. Вельмі цяжкія сведчанні людзей, которые прайшлі праз гэта быў Станіслав Вашкевіч з-пад сценаў ізалятара на Акрэсціна. Не толькі наши журналісты, не толькі журналісты Белсату працуюць у гэтай хвіліны пад ізалятарам. Калегі з нашай Нівы, выдання наша Ніва падзяліліся з чарговымі цяжкімі сведчаннямі жанчыны, которая не может знайсці за гэтымі стенами своего сына. В вашей увазе. У меня сын с 10-го задержан, и о том, что где он находится, я узнала только сегодня, и то благодаря ребятам, которые занимаются этим. Про яких обставинах он был затриманий? Мы не знаем, потому что мы с ним созванивались с 10 вечера, он был еще дома, и после этого он перестал выходить на связь. А в каком районе его затримали? Он живет как раз в центре событий, когда там происходили на Пушкинской, и
как раз, я так понимаю, что около дома его и задержали. Боюсь, что прямо из квартиры достали. Ви сказали, що про волонтерів довідалися. Що вам ще розказали волонтери про його нальос? Нехто стикався з ним, може бути, внутрі? Да, мне очень-очень-очень повезло. Парень, который был с ним в одной камере, он написал в Инстаграм о том, что он готов рассказать все, что знает. Пишите, пересылайте фото. И мне повезло. Оказалось, что мой сын вместе с ним был. І що він розказав про сина, в яких він умовах ці його били? Он сказал, что, слава тебе, Господи, они там друг друга поддерживают. Но у меня большой вопрос. У меня сын инвалид 2 группы. Ему каждый день нужно принимать сероксин. А судя по всему, я спросила у молодого человека, ему лекарства никакие не передавались. И самое страшное, что чем больше он без сероксина, тем больше вероятность того, что у него может быть кома, он может потерять сознание, у него может начаться рецидив и так далее. А где он теперь находится? По слухам, официально мне это не подтвердили, вроде как отвезли сегодня после обеда на Жодина. Які спроби ви предпринимали сама, щоб довідатися, де він, може бути, ліки ви йому передавали? Я пытаюсь, это моя сейчас самая главная цель, передать ему лекарства. Я звонила, наверное, раз 50 на 102. Я звонила в Следственный комитет, я звонила в прокуратуру, я звонила во все суды, я звонила во все РОВД. Я, кстати, хочу сказать спасибо. Очень многие отвечали достаточно дружелюбно, поддерживали. Спасибо большое. Скажите, як ви оцінюєте діяння міліції опошніх днів? Я вам могу сказать, что к милиции у меня нет претензий, а вот к ОМОНу такое впечатление, что это совершенно две разные организации. И, кроме как сказать, что он там за стенках, что вы фашисты, у меня больше слов нет. Я поражена жестокостью. Потому что мы же один народ, у нас одна проблема, нам ее решать вместе. А дальше как люди отмоются от всей этой крови, у меня большой вопрос. А як нам виходить з цієї ситуації, по-вашому? Стоять до конца. Я считаю, что президент, которому не доверяется страна, у него нет шансов управлять правильно и приводить нас к нормальной жизни. Цяжкое пытанне, як выходзіць з гэтай сітуацыі, але як бачым, у жанчыны ёсць на гэты адказ, а рэкламаваны некаторымі тэлеграм-каналамі зварот Александра Григорьевича Лукашенка так і не адбываецца. Нават калі гэта фейк, то ў любым выпадку пытанне, дзе словы афіцыйнага лідара? Адзінае, што, падаецца, хацелі пачуць беларусы, это Лукашенко, каб сказаў, што я сыходжу, я выбачаюся і давайце пайду ў суд. Шчыра кажучы, цяжка верыцца, што гэты чалавек пасля 26 гадоў такой улады ад гэтага адмовіцца. Працягваючы тэму міліцэйскага гвалту, сёння акцыя пратэсту супраць гэтага адбылася і ў Салігорску. Людзі з кветкамі прыйшлі праз увесь горад. Шэсце часткова спыніў старшыня райвыканкаму разам з раённым пракурорам, каб распавесці, што, маўляў, незаконных затрыманняў і збіццёў у горадзе няма. Людзі не паверылі. Відэакадрамі акцыі размовы з чыноўнікам з Белсатам падзяліўся салігорскі блогер і грамадскі дзеяч Эдуард Мацукевич. Вашей увазе, господарство. Никогда, тоже был в Солигорске, мне кажется, в областных городах никогда такого митинга доброго не было, который против, точнее, насилия, вот так вот выскажемся. Людей много, вообще, мне кажется, людей 1003 минимум, может даже больше. Прям огромная толпа. Посмотрите. Все радостные, счастливые. Можете вопросы позадавать. Так, на въезде в город на кольце, как ДРРУ, ехать, говорят, 40 ОМОНовцев стоит с автоматами, ГАИ в автозаке, да. Потому что уже давно никто не верит властям. Мы просто идем по городу, и люди, если где-то были рядом, они все становятся рядом и начинают шествие. Мы же за свободу! За мир, за свободу, за мир, конечно. Против протеста. Так, люди складывают цветы начальнику милиции. Шаровар Александр Александрович, вроде так его зовут.
листочек лежит, вы против насилия. Парни, пожалуйста, не избивайте нас, как мужчин. Они нам нужны. Все люди свистят. Вот мэр города. Вот так вот люди, толпа высказывает свое мнение. Видели детей? Подождите, вы детей видели? Сейчас они избитые у вас? Да, Или где? мой сын, лично мой. Его в понедельник, он не пьет, не курит, высшее образование, работает на заводе. Он оббежал весь город, вот, его на поликлинике, на остановке заломали ОМОНовцы. Вчера вечером его отвезли в Кополь. До вчерашнего дня он был в Солигорске. С нами обращались как со скотами. Мы 3 дня не могли найти, где наши дети. На Грине, давайте вот на Грине. В 9:30, 10 вечера приезжает ОМОН на кафе и просто вылетает, начинает избивать людей. Я был просто чуть-чуть дальше, я успел убежать. Я говорю, что как есть. Избивают людей, забрали, открывают машину человеку, да, ему помяли дверь, открывают машину дубинкой и бьют его по голове. Есть видео этого. Что вы на это скажете просто? За что? Наблюдатели забирали на 15 суток. Обыски делали в квартирах. Страшно выходить на улицу. Вы что делаете даже страной? У вас нет ни одного ответа на все вопросы. Вы мэр города, не можете ничего ответить. Извините, но это так. Почему? Они могут ездить по городу на Мерседес-Вита без номерных знаков. Они приехали в город Солигорск. Почему? Откуда? Ответьте. Это бандиты, я не могу ездить без номеров. Мы с вами можем поговорить, почему они нас хватают без разговоров. Мы боимся выйти на улицу, мы боимся выйти на детей. ОМОН избивает детей, которым по 18, по 19, 17-летний парень. Это же не один прецедент. Но, подождите, я понимаю, но вы поймите еще тоже. Вы вот каждый озвучит ситуацию, кто-то ее даже не знает. Я говорю, приходят люди, которые говорят, что у нас там все, всех побили. Давайте прямо конкретно сейчас с ней разберемся. Нет, вот именно конкретный ее случай, да и все. Сегодня в конкретном случае. Ну и все, случаев... нет ответов никаких, поэтому нет доверия просто. Разобраться с этим случаем, когда вы же не видели. Так и с другими случаями не разбираетесь. Ну как мы можем это? Мы будем разговаривать о том, чего не знаем. Вот смотрите. Подойдите, вы поговорите, раз вы не боитесь. 5 человек ОМОНа. Подождите, я прошу прощения. Подождите. Можно я скажу туда сам? Пожалуйста. Я вас прошу, я скажу туда сам. Мы вас очень просим. Приехал ОМОН, приехали ГАИ, забрали права у мотоциклиста. Мэр наш сказал, что ОМОН уехал с ГАИ, но они ему сказали отъедь дальше. И дальше там стоит ОМОН, и ГАИ. Мотоциклисты говорили Дмитрию уехать дальше. Но сейчас наш мэр будет звонить и что-то решать. Со вчерашнего дня мирных людей не было ни одного задержания. Только что около прокуратуры шла молодежь с молотками. Разбили какому-то автолюбителю машину, автолюбитель начал с ними драться. Это нормально. Может быть, это провокаторы, я не знаю. Где автолюбитель? Кто начал с кем драться? Недавно вот здесь вот. Где произошло? Вот, буквально около прокуратуры. Рядом. Там не знаю. Я шел, меня запаковали. Просто шел с друзьями. Что случилось, скажите? Ничего, с друзьями шел по двору, все, один космонавт. Что? Когда? ОМОН. На колени, матами. Меня подзатыльника дают 10 числа. Сидел в РОВД. Простите, молодые люди, мы сейчас немножко о другом. В смысле? Так вы ответьте его человеку. Несовершеннолетнего, наверное, забирали. Несовершеннолетнего сказали на колени. За что? Хорошо. Есть простая схема действия. Сколько лет? Какая схема действия? Лет сколько вам? Мне 17. 17 лет. Да. Вы побоясняли? Нет. С заявлением в прокуратуру обратились. Почему? Потому что бесполезно. А никто же не верит. Так, давайте сначала что-то сделаем для того, чтобы это говорить, полезно или бесполезно. Хорошо, смотрите, только что сказали, двоих сегодня, вы говорите, никого сегодня не забрали. Вот, Маркевич и Бону сегодня 2 человек забрали, которые не могут ни дозвониться, ни докричаться. Где они? Где они? После Грина, как людей паковали? За что? Просто За стояли, что? пили кофе. Кофе Мой стояли, друг тоже пили. пил кофе. Я там стоял рядом 10 числа, я не успел бежать. Машины побили, они просто выбегали и кричали, съебались отсюда. И били машины. Пьют кофе, люди отдыхают на Грине всегда. Извините, конечно, за мат, но так это прям так и было. Это мэр нашего города. Сейчас говорят, что возле короны забирают людей, а мэр говорит, что он никого не забирает. Расскажи, во сколько примерно это было? Ну, только честно. Позже, поздно ли мне? Ну, в 12 это было примерно. 12, да? Ну, они что тебе сказали, на колени? На колени, матами, все дела. Они забрали тебя, а потом отпустили, либо домой просто отправили? Нет, нас возили полчаса в школьном автобусе, потом повезли в этот. Потом повезли на терем, мы стояли с ними. Ну, отпустили? Тянет за маску моего друга, говорит, пососать мне сейчас, ну, типа, хочешь пососать мне? Потом главный сам подходит Соловей, подходит дубинкой в живот, говорит, кому? Моему другу.
Говорит, я сейчас, дам указание, что вас увели в лес. Вас там, типа... Это говорил Соловей Сергей Иванович, да? Вроде бы да. Ясно, вроде бы, за ясно. общественным порядком, который смотрит. Ясно, но если не точно, ясно, хорошо. Вот, и сказал, что с лес вас выведут, и вы все нам расскажете. Могут обращаться потерпевшие лица. Если они считают, что насилие применялось неправомерно, проверку проводит Следственный комитет. Вот этот человек, да? Вот этот человек. Что он тебе говорил? Покажите, пожалуйста, покажите. Я сейчас дам указание. Вас, ребята в черном, выведут в лес, и вы все нам расскажете. Почему он меня запугивает? Как тебя зовут? Почему меня Никодим? Почему я должен бояться в своем городе ходить просто по улице? Вось так спадарства гэта выглядае. Сёння таксама старшыня райвыканкаму у Жозіне выходзіў таксама да мітынгоўцаў. Так, мэр гэта абраная пасада. Гэта калі жыхары гораду на свабодных і сумленных празрыстых выбарах абіраюць свайго кіраўніка, які, дарэчы, можа быць абсалютна часта гэта бывае ў дэмакратычных краінах у канфлікце з цэнтральнай уладай. А ў нас ёсць такая сітуацыя, што кіраўнік краіны сваім подпісам прызначае каго заўгодна і прызначае у тым ліку ў Салігорску, дзе жыве мноства людзей, у Менску, дзе жыве 2 мільёны чалавек. То бок 2 мільёны чалавек залежаць ад подпісу аднаго чалавека і не могуць ніяк на яго паўплываць. Як сказаў кіраўнік выканкаму у Жодзіна, я да вас прыехаў у ваш горад, чакаў чагосьці там ён хорошага. Чалавек проста прыехаў і адразу, гляньце, мэр нібыта. Выгодна, вельмі выгодна. Ні за што не адказваеш, ні перад кім не адказваеш. Атрымліваю таксама смс-кі, між іншым, таксама і з-за мяжы, зноў-такі не толькі па-беларуску, ёсць, напрыклад, на польскай мове, перакладу. Трымайцеся, вы павінныя зараз выйграць, уся Польшча з вамі. Таксама яшчэ на смс-ка з Польшчы. Мы з вамі, маем сяброў на Беларусі, гэта сардэчныя і шчырыя людзі, няхай Бог вам дапамагае. Беата і Вацлаў з Кракава. А ўжо зараз, спадарства, вашай увазе, акцыя салідарнасці, акцыя нават такая была досыць адчайная сёння у польскай сталіцы. Мы знаходзімся каля прадстаўніцтва Еўрапейскага парламенту ў Варшаве. Сёння тут ад 10-й раніцы галадуе актывіст Максім Чарняўскі, які хоча данесці захаду пасыл, што супраць рэжыму Александра Лукашэнкі трэба ўводзіць санкцыі. Падтрымаць Максіма на акцыю вечаровую да будынку прадстаўніцтва Еўрапейскага парламенту прыйшло больш за 100 чалавек. Мы хотим, как Уния Европейская, яна не цягнула шмат часу, як яна звычайна робіць санкцыямі, але яна, каб яна вела іх на тых адразу, вельмі хутка. Бо часу няма, бо кожны дзень спазнення гэта новыя загінулі, новыя раненыя людзі, новыя затрыманыя людзі. Собственно, это просто чисто для того, чтобы показать полякам и людям, которые находятся здесь, как сейчас все население Беларуси выглядит. Потому что на фотографиях это одно, а когда ты видишь в реальной жизни, насколько это драматично, это абсолютно другое. И мы надеемся, что данные живые снимки, голодовка поможет Европейской комиссии быстрее принять необходимое решение. Я пришла с цветами, чтобы поддержать наших женщин. Мне кажется, что белорусские сегодня и вчера, и во все предыдущие времена показывали удивительную силу духа. И я очень рада, что женское движение в Беларуси, что у нее такое лицо. Пяты дзень практычна распачынаецца пратэстаў, а калі лічыць нават з днём выбараў, то ўжо быў пяты дзень пратэстаў, і людзі не здаюцца, нягледзячы, вось былі і смерці, гэта Александр Віхор у Гомлі і Александр Тарайкоўскі у Менску. Яшчэ трэці чалавек, неведамы імя прозвішча, праваабарончы цэнтр «Вясна» гаварыў, што яго пераехалі аўтазакам у першую ж ноч пратэстаў. Тым не менш, людзі не здаюцца, пратэст працягваецца, і паглядзім, што з гэтага выйдзе. Мінулы дзень быў даволі спакойны у параўнанні з тым, што адбывалася папярэднімі днямі. Мы атрымалі дзесяткі жахлівых сведчанняў пра тое, што адбываецца за сценамі
беларускіх турмаў, беларускіх ізалятараў часовага ўтрымання. Зноў жа, паколькі мы ўжо падсумоўваем гэты дзень, толькі ў Менску стала вядома, што толькі ў Менску за 11 яшчэ толькі жніўня з'яўляецца дадзеныя за папярэднія дні, за 11 жніўня на сотні, так, на суткі асудзілі больш за 500 чалавек. Гэты спіс, думаю, ёсць цяпер практычна у кожным незалежным СМІ нашай краіны. Вось я гляджу яго на Радыё Свабодзе, бачыў яго таксама в тэлеграм-каналах іншых СМІ. Думаю, на нашай старонцы таксама ён будзе. То бок людзі, нягледзячы на гэтыя небывалыя сапраўды рэпрэсіі ў гісторыі незалежнай Беларусі, дакладней пры часах лукашызму, можна так сказаць, таму што да Лукашэнкі з 91 або 94 год рэпрэсіяў не было. Людзі ўсё адно працягваюць адстойваць свае канстытуцыйныя правы, людзі працягваюць, яны хочуць прачнуцца нарэшце ў нармальнай, свабоднай, дэмакратычнай краіне. Ну што ж, я думаю, што многія беларусы радуюцца толькі гэтаму, што наш народ прачынаецца. Калі коротка, што адбывалася сёння? Страйкі, дзесяткі прадпрыемстваў, мы іх пералічвалі, ланцугі салідарнасці, лекары, працаўнікі установаў культуры, проста неабыякавыя людзі, мірны пратэст. Сыходзяць журналісты, працаўнікі дзяржаўных СМІ, проста адзін за адным, іх столькі, што пералічваць гэтыя імёны сэнсу ўжо асаблівага не мае. Прагучала штосьці кшталту прабачэнняў ад міністра ўнутраных справаў. Невядома, ці сапраўды рыхтуецца зварот ад Александра Лукашэнкі, ці не рыхтуецца, невядома, ці Наталія Эйсман штосьці яму там піша, ці не, пакуль што цішыня наконт гэтага магчымага звароту гаспадарства. Мы пабачымся з вами заўтра. Ну, мы, напэўна, яшчэ па больш познія гадзіны, але ад раніцы таксама будуць працаваць у прямым наўпростым эфіры нашыя калегі, як мне падказваюць, ад 8 раніцы. Для вас жа ж гэты вечар завяршалі Вітаўт Сіўчык і Ўсевалад Шлыкаў. А ўжо зараз, шаноўнае гаспадарства, яшчэ раз на развітанне некалькі кадраў, чым запомніўся мінулы дзень. Хто прагаласаваў за Ціхановскую? Беларусь!